голас уже аддалі ўсе іншыя кандыдаты на пасаду прэзідэнта Беларусі. Між тым, старшыня ЦВК Лідзія Ярмошына паведаміла, што удзел у галасаванні на 16-ю гадзіну ўзялі 73,4% выбарнікаў. Апоўдні цэнтр выбаркам абвесціў пра тое, што выбары адбыліся. Як адзначаюць сведкі, шмат людзей у Менску прыходзяць галасаваць з павязанымі на руку белымі стужкамі. Пры гэтым, як паведамляюць незалежныя медыа, на некаторых участках людзям з белымі бранзалетамі выдавалі бюлетэні, у якіх у адным з квадратаў была намаляваная кропка. Праваабаронцы засцерагаюць, што ў такім выпадку трэба патрабаваць новы бюлетэнь, бо гэтым могуць палічыць несапраўдным. У Менску затрыманыя трое журналістаў расійскага тэлеканалу «Дождь», а таксама перакладчыца, якая дапамагала працаваць корэспандэнту з Польшчы. Праца журналістаў замінае і адсутнасць інтэрнэту. Адразу некалькі крыніцаў паведамляюць, што шмат дзе ў цэнтры Менску не працуе правадны інтэрнэт. Аб праблемах з доступам да некаторых сервісаў паведамленне з'яўляецца самая раніца, а менавіта яны ўзнікаюць з адкрыццём Тэлеграма, Твіттера, партала YouTube і Google сервісаў. Ні праз А1, ні праз МТС, ні праз Байфлай не працуюць сайты незалежнага назірання Зубр-Ін ды платформы «Голас», а таксама інтэрнэт-парталаў Белсату, Нашай Нівы, Белапану, Еўрарадыё, Навіны Бай, Радыё Свабода, Куку.орг ды іншых незалежных медыяў. Ідзе ціск і на актывістаў. Сёння затрыманая кіраўніца штабу Святланы Ціханаўскай Марыя Мароз, а таксама давераныя асобы кандыдаткі. Агулам за 2 апошнія дні з каманды Ціханаўскай затрыманыя 8 чалавек. Напярэдадні затрымлівалі адну з кіраўніцаў аб'яднанага штабу Марыю Калеснікаву, аднак неўзабаве яе адпусцілі. Іншая прадстаўніца штабу Вераніка Цапкала з'ехала з Беларусі, галасаваць яна будзе ў Маскве. Як жа адбываецца галасаванне ў Беларусі, расказваюць незалежныя назіральнікі, што, праўда, бачаць яны могуць далёка не ўсю карціну. Слова назіральнікам Бабруйску. Заместитель районной избирательной комиссии Епифанова Ирина Андреевна. Она начала, я считаю, незаконно вторгаться в работу избирательной комиссии, потому что избирательным кодексом Республики Беларусь и даже Лидией Михайловной и нашим действующим пока президентом Александром Григорьевичем Лукашенко говорится, что президент, что самый главный человек на избирательном участке – это председатель комиссии. Хочу сказать, что оказывается давление. С начавшимся досрочным голосованием во вторник я оказался в наблюдении, грубо говоря, в фойе на где-то первый день, если я не ошибаюсь. А уже начиная со второго дня нас принудили покинуть фойе школы. Сначала на крыльцо школы, а потом и покинули территорию школы, то есть за забором. Вялікія чэргі на выбарчых участках утвараюцца не толькі ў Беларусі, але і за мяжою. Жадаючыя прагаласаваць расцягнуліся на кіламетр на падходзе да амбасады нашай краіны ў Маскве. Выбарнікі ж у Кіеве кажуць, што такой чаргі да беларускай амбасады тут не было ніколі. А ў Варшаве ўжо з раніцы ахвотных аддаць свой голас было некалькі тысяч чалавек. Першыя асобы прыйшлі заняць чаргу о 1 гадзіне ночы. Кракова. Мы приехали вчера, чтобы здесь переночевать и утром прийти. И мы пришли сюда в 6 утра, и вот мы здесь стоим. Приехала сюда разом со своими коллежанками. Хотели быть першими, и нам это удалось. И это вельми пригожее почуття того, что мы маем можливость что-то изменить. З-за вялікіх чэргаў у польскай сталіцы нашыя грамадзяне таксама едуць на ўчасткі ў іншых гарадах. Побач з амбасадай нашых суграмадзяне зарганізавалі альтэрнатыўнае галасаванне для тых, хто не здолее трапіць на ўчастак. А тыя, хто трапіў, могуць паўдзельнічаць у экзіт-поле, якія ладзіць Беларускі дом у Варшаве. Сёлета за межамі Беларусі 44 выбарчыя ўчасткі. А пра тое, як галасавалі беларусы ў Расіі, падрабязней наш корэспандэнт у Маскве Глеб Беліченко. Я з вами развітваюся. До сустрэчы. За нового президента Беларуси продолжается и в Москве. К полудню в российском твиттере в топ вышел хэштег «Живи Беларусь», а очередь у посольства растянулась на несколько сотен метров. Она буквально окружила квартал вокруг посольства. Нам потребовалось 7 минут, чтобы обойти всю очередь одновременно. Там находится более 1000 человек. Многие из людей стоят на солнце уже несколько часов. Готовы греться, стоять под дождем, ветер, все готово. Главное, чтобы страна наша была независимой. Главное, это очередь в кайф. Мы стоим просто и рады. Общаемся. Да. У нас сегодня праздник большой. Я, например, первый раз была на выборах. Да, мы хоть мне 31 год, я в первый раз на выборах. Это, конечно, очень впечатляюще, но это очень здорово, что все собрались, все
очень много людей с белыми браслетами. Ожидания самые оптимистичные, но надежды почти нет. Есть вера. Есть вера, да, но надежды нет. Все проходит в спокойном режиме. Согласно сообщению на сайте посольства, внутрь на участок для голосования будет допускаться не более 10 человек единовременно из-за коронавирусных ограничений. Сюда приходят голосовать и те, кто давно уже уехал из Беларуси, и те, кто оказался здесь по работе или учебе. Проголосовала за Тихановскую. Проживаю в Беларуси постоянно, просто тут в гостях. Мы хотим что-то нового, хотим каких-то изменений. Хоть мы и живем в Москве, но мы всей душой из Беларуси. Я вижу, что трудно в Беларуси. Хотелось бы, чтобы все стало лучше. Но, как все мое старшее поколение, у нас лозунг один: лишь бы не было войны. Этого боюсь. Ожидание, что наконец-то все-таки мы все победим. Все голосуют за одного человека, других здесь нет. И это не действующий президент Республики Беларусь. Посол Беларуси в России Владимир Семашко рассказал государственному агентству Белта о том, что сегодня на всех участках в России могут проголосовать от 2 до 2,5 тысяч избирателей. Также он отметил, что на досрочном голосовании в столице России проголосовало до 1000 человек. Но многие пришли голосовать сегодня целенаправленно, так как к досрочному голосованию относятся с недоверием. Но я считаю, что правильнее прийти в последний момент, чтобы минимизировать какие-то там фальсификации. Никогда даже находясь в Беларуси досрочно не участвовал, всегда ходил в день выборов. Я, честно говоря, лично не сталкивался, чтобы меня кто-то принуждал голосовать, но слышал, что такие случаи есть. Все остальные призывали приходить вовремя, и это есть какой-то шанс, что твой голос останется тем, который нужен. Люди прибывают и продолжают голосовать по посольству. На выходе находятся волонтеры независимого экзит-пола, которые собирают данные. Они обещали поделиться ими с нами после 9 часов вечера по Москве. Глеб Беличенко, Георгий Малец из Москвы специально для Белсат ТВ. Вітаємо вас яшчэ раз. У студыю вярнуліся Сергей Пацасонны. Ігор Кулей, вітаем свадарства. Так, першае, што адразу зробім пасля вяртання, гэта злучымся з Менскам. Даўно ўжо інфармацыю адтуль не атрымліваем. Давайце з нашым калегам стэлефануемся з Дмітром Міцкевічам і даведаемся, што адбываецца ў нашай сталіцы. Зміцер, вітаем яшчэ раз. І якія апошнія падрабязнасці? Еще раз добрый день. Что могу сказать? Покуль что на штабе, где я нахожусь, адносное затишье, то бок пакуль, скажем так, асабліва нічога новага не з'яўляецца, аднак та інфармацыя, якую мы бачым, все больш і больш насцярожвае і все больш і больш дае зразумець, што ўлады на сілавы сцэнар, скажем так, сённяшняга дня, на завяршэнне яго сілавым метадам гатовы, і не проста гатовы, а разглядаюць яго як адзінае магчымае вырашэнне гэтай сітуацыі. Пакуль мы можем чакаць, я думаю, пастараемся атрымаць каментары ад супрацоўнікаў штабу наконт таго, што адбываецца, наконт таго, што мы ўжо пабачылі і пра журналістаў, і пра, скажем так, тое, што мы бачым на выбарчых участках, там, дзе в некаторых ужо яўка паводле падлікаў незалежных назіральнікаў ужо перавысіла 100%. Насамрэч, вельмі цікавыя такія моманты. Я б шчыра скажу, што вельмі нехарактэрна выглядае гэтая кампанія і вельмі нехарактэрна першую чаргу гэтае ўзрушэнне, таму што фактычна плынь інфармацыйная вельмі вялікая, і калі б не адключаны інтэрнэт, то я думаю, што яна была б яшчэ большая. І мы што мы можам канстатаваць, што пакуль гэтае адключэнне інтэрнэту, яно ўлады в ім даволі так маюць поспех. Аднак мне цікавая якая рэч з таго, што я бачу, з тых рэсурсаў, якія ўжо адключаны. Так, чуем. Чуем. Так. Добре, то поставьте централь. Штосьці перабой адбыўся. Зміцер, ці чуваць студыю? Алло, вось чуваць, цяпер чуваць студыю, а мяне чуваць? Так, Зміцер, то тут галоўнае пытанне. Паколькі маем праблемы з інтэрнэт-сувяззю, мы ўвесь час злучаемся праз тэлефон, пакуль яшчэ ён дасяжны, але ўсё ж такі ёсць у некаторых магчымасць засыпаць сеціва фотаздымкамі з вайсковай тэхнікай у цэнтры сталіцы. Вакол былой старой рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі вельмі шмат гэтай вайсковай тэхнікі можна пабачыць на фотаздымках. Таксама вядома, што заблакаваны дом ураду, вайскоўцы на уездзе ў сталіцу. Вось гэты момант мы хацелі б пачуць таксама, ці штосьці вядома, ці таксама ў іншых месцах вайскоўцы, вайсковая тэхніка.
З того, що я бачив, да, збираються влади використовувати війська для, скажімо так, уділу в максимум розгоні масового протесту, але ось ми тут уже розмовляли, висвітляли якраз таки з були супрацовниками силових структур, з тими моїми контактами, які у мене є, і покуль отримується, то, що це не вельми добра ідея, навіть з пункту гледження владів, тому що це і люди, коли їх притягують для таких мероприємств, вони, в принципі, не призвичайні для виконання таких задач. Тому ми просто не ведаємо і не уявляємо собі, як вони можуть себе поводити. Вони не ведають, як ці задачі можуть вирішатися. Тому, в принципі, це може стати таким великим провокаційним тригером, який може вельми дренно скончитися, як для влади, так і для людей. Тобто, і це, насамрэч, показує те, що зараз влада, в принципі, не надто і задумується про неякі наступства, а діє виключно інстинктивно і виключно тактично, так би мовити. Однак, коли навіть поглядіти на досвід використання армії для утискання масових протестів і для знищення масових протестів в інших країнах, ми можемо бачити, що ніколи війська не використовувалося менавіта для таких метів. Воно могло примінятися тільки для ніяких таких допоможних задач, кшталту ахову чи ще чогось. А коли сама непосередня армія буде використовуватися для вже розгону протесту, для ніякого взаємодіяння з протестовцями, то вельми велика вірогідність, що вона може наламати дров і, так мовити, і, скажімо так, самі ті, хто це почав, самі ті, хто дав цей загад, будуть не раді, що це зробили. Дзякуй, Зміцер, за гэтую інфармацыю. Безумоўна, будзем яшчэ злучацца. Калі ласка, сачыце за тым, што адбываецца. Будзем чакаць на самую апошнюю інфармацыю. Зміцер Міцкевіч са сталіцы. Дарэчы, Зміцер узгадаў пра затрыманні жорсткіх журналістаў у беларускай сталіцы. І вось адно з надзвычай жорсткіх затрыманняў з расійскага недзяржаўнага канала «Дождь». Відэа распараджэнні нашай рэдакцыі пакажам без каментара. А цяпер, спадарства, перанясемся на момант у Кіеў і прыгледзімся, як выглядае сітуацыя там на месцы. Наш калега Олег Решетняк, карэспандэнт, так, наш кіеўскі, на месцы. Олег, добрый вечар. Ці чуеш нас і распавядзі, калі ласка, што адбываецца зараз у сталіцы нашай паўднёвай суседкі? Приветствую, коллеги. На самом деле мы видим, что Украина и Киев также присоединяются к этой акции солидарности в поддержку белорусов. Если еще буквально несколько дней назад я отмечал, что Украине новости вокруг выборов в Беларуси все-таки не являются первостепенными и не стали главной темой, то сегодня, когда украинцы увидели в новостях и в различных пабликах в Фейсбуке то, что происходит, тот уровень беспредела, который происходит сейчас в Беларуси, то, конечно, украинцы теперь пристально следят за всем процессом, который происходит. И даже сейчас, когда мы пришли на Майдан Независимости здесь, в Киеве, было буквально около 10 человек. Сейчас же люди подходят, поддерживают и даже... «Живая Беларусь», пожалуйста, люди просто подходят и с удовольствием примыкают, всячески пытаются поддержать нашу северную соседку. Важный момент сейчас, по моей информации, сейчас около 140 человек только проголосовало в посольстве Беларуси. Очереди больше 300 человек состоянием на сейчас, в то время как до конца выборного дня остались считанные часы. И вот я только что общался с организатором этой акции солидарности. Вот она как раз сейчас и громкоговоритель говорит о том, что следует все-таки противостоять власти в Минске, в Беларуси. Так вот, она говорит о том, что очень многие, кто хотел бы сегодня сюда прийти, они посчитали, что гораздо важнее остаться сейчас у посольства и добиться
своего права голоса, отдать голос за своего кандидата. Но что интересно, вот буквально полчаса назад я был на месте возле посольства, и градус очень сильно накаляется. К людям случайно, можно сказать, вышел посол Республики Беларусь в Украине, на что он был тут же, мягко скажем, в адрес него кричали разные нелицеприятные вещи, но если свести все к цензуре, то гоньба. Еще хотел бы отметить, что сейчас мы слышим гасло «Живая Беларусь». Вот, хочу обратить ваше внимание, сколько людей просто решили поддержать, постоять, посмотреть на действие, которое сейчас происходит. Еще раз повторюсь, очень многие просто сейчас не могут сюда примкнуть по причине того, что они голосуют. Мы продолжаем следить за тем, что здесь происходит. Наверняка, еще раз повторюсь, украинцы сейчас пристально стали следить за теми событиями в Беларуси. Еще один момент, кстати, отметил, общаясь с людьми, которые сейчас стоят у посольства в очереди, многие отмечают, что, скорее всего, придется ехать даже в Беларусь для того, чтобы отстоять свой голос. Но они не до конца понимают, как это сделать, потому что уже доносятся слухи, а местами даже от самого президента и официальная информация, что своих граждан в свою страну там уже начинают, уже даже не пускают. Коллеги, студия. Дзякуем за гэтую інфармацыю. Олег Рашатняк з Киева. Як бачым, спадарства на Майдане салідарныя таксама сабраліся, а пад амбасадамі беларускімі не толькі ў Киеве, але і ў іншых краінах велічэзныя чэргі таксама і ў сталіцы можна Вельмі назіраць. шмат хто піша, што па-за межамі Беларусі хіба што не удастся ўсім прагаласаваць жадаючым. У Москве паведамляецца пра чаргу на 4000 асобаў, і падлічылі ўжо матэматычна, што каб паспець прагаласаваць, то павінна па 13 асобаў на хвіліну заходзіць і аддаваць голас, а гэта проста немагчыма, таму што на одну асобу заходзіць 4 хвіліны. Пры гэтым Сергей Навумчык напісаў у сябе на Фейсбуку, што ягоная дачка падлічвала, як выглядае сітуацыя ў Празе, то трэба стаяць 26 хіба гадзінаў, на што яна сказала, што лепш 26 гадзінаў, чым 26 гадоў чарговых чакаць. А вось жыхары Берасця, якіх зменаў хочаце ў Беларусі вы, вам слова? Очень сильно стариков жалко, если честно. Хочется, чтобы они жили достойно прежде всего. Ну и бюджетникам, конечно, очень тяжело живется. Нельзя же так, чтобы у одних могли себе все позволить, а другие совсем уже ничего. Хочется, чтобы все-таки народ Беларуси когда-нибудь вздохнул широкой грудью, смог там взглянуть за рубеж. Хочется, чтобы зарплата, конечно, выросла побольше. Ну, побольше было бы, наверное, каких-то рабочих мест интересных для простого народа, который там трудится. Ну, конечно, хотелось бы, конечно, для молодежи побольше что-то, чего-то. Особенно для тех, которые поженились. Вот какой-то вот жилплощадь какая-то была для первое время. Экономичных змен хочу. Новых натхнения, свободы. Очень хочется что-то поменять, чтобы для студентов была большая площадка для выбора, чтобы было что-то приближенное к американскому образованию, когда люди учатся сначала хотя бы 3 года, и потом они уже познают себя, и потом они уже могут выбрать, какой путь им преследовать, какую сферу образования им уделить себя. Ну, каких все хотят, чтобы было лучше, чтобы поменялось что-то, руководство. Еще чего? Ну и всего остального, хороших пенсий, здравоохранения. В внутренней политике, конечно же, я думаю, что очень много милиционеров в нашей стране. Вот, и надеюсь, что изменится что-то после 9 августа. Свобода выбора, свобода голоса, чтобы не были нарушены права детей, взрослых, стариков. Хотелось бы больших перемен, это правда. Уже все устали. Так, померкованные белорусы устали. До речі, Сергей, 10 гадзінаў ефіру Белсату не перарвана зараз ідзе, вось якраз роўна. І 10 цяжкіх гадзінаў для нашых калегаў. Інфармацыя надыходзіць з Магілёва.
дзе да нашых супрацоўнікаў Белсата пагрукалася міліцыя ў дзверы. Двое з іх у форме, ім дзверы не адчынілі, але ў пад'ездзе засталіся стаяць, імаверна, службовая машына міліцыі з аператыўнікамі гаспадарства. Ну вось невядома, як гэта будзе, як скончыцца гэтая справа, будзем сачыць і паведамляць вам, як будуць развівацца падзеі. А зараз перанесемся ў мой родны Берасце, дзе з намі на сувязі Алесь Ляўчук. Алесь, добрый вечар. Прывітанне, Ігор, прывітанне, гледачы. Калі ласка, распавядзі, што адбываецца ў Берасці, ці таксама ёсць чэргі на участках, дзе ты цяпер знаходзішся? Апішы сітуацыю ў нашым заходнім горадзе. На некаторых участках ужо людзі прагаласавалі, наплыў сплыў, не так шмат ужо людзей, але ёсць участкі, дзе стаяць чэргі. Зараз мы вось якраз перед закрыццём участка на адзін такі участак і паедзем, і там паразмаўляем з людзьмі. Ну, вось мне паведамляюць таксама з Берасця, што на некаторых участках нават фіранкі павесілі, шторкі, то бок, ну, небывалы разгул нейкі дэмакраты. Можаш зайсці, зрабіць здымак, фатаграфуй, што хочаш, ніхто не будзе назіраць. Усё ж такі заходні горад, хіба, Алесь, па-гэтаму тут такі разгул дэмакраты. У ўсходніх рэгіёнах міліцыя дзяжурыць. Спадзяюся, што у вас больш спакойная сітуацыя. Як яна выглядае? Ну, скажем, сегодня с раницы нам не дали сдымать навод перед участком. Мы стояли в 30 метрах, и оператор хотел сдымать сама себе, как в истинное излучение. Олег до нас подошел, сопрацовник милиции, проверил документы, почав нам погрожать. Потом вернулся просто 2 хвилины, фактично был сорванный нам эфир. А ще сьогодні був затриманий правооборонець Роман Кисляк. Зараз він знаходиться в Ленінському Раусі. І, як повідомляє правооборончий центр «Весна», почалися превентивні затримання. Алесь, ці ўдалося паразмаўляць з кімсьці з жыхароў Берасця, якія ішлі галасаваць на ўчасткі, якія ў іх планы, канешне, на вечар, таму што штабы заклікаюць прыходзіць пад выбарчыя ўчасткі пасля 20-й, пасля закрыцця і адстойваць свой голас. Ці ёсць такія сведчанні з Берасці? Не, ніхто з кім я размаўляў, не казалі, што яны пойдуць на плошчу, бо людзі ўсё яшчэ баяцца. Але ўсе в один голос кажуць, што яны хочуць змен, што яны хочет новой улады, хочет перемен в Украине, бо вельми стомились так жить 26 годов. Я был свидетелем ситуации сегодня. Женщина, наставница, весь час она голосовала за Лукашенко. И еще 3 месяца тому она была за Лукашенко. А сегодня она кричала на весь участок, что час растоптать таракана. Алесь, дзякуй вялікі за гэтую інфармацыю з Берасця. Будзем таксама звязвацца, што будзе адбывацца пазней, канешне, і пад час закрыцця участкаў, і пазней, таму не развітваюся канчаткова. І таксама, гаспадарства, што да настаўнікаў. Вельмі дзіўнае відэа, на якім адна з чальцоў выбарчай камісіі вылазіць праз в акно з будынку, дзе вядзецца галасаванне. У руках нейкія торбы, што ў іх невядома. Старшыня выбарчай камісіі, на якім працуе жанчына, з відэа пракаментаваў справу. У школе заблакаваліся дзверы, жанчына мусіла вылазіць праз вакно. Бросили какую-то сумку, сейчас какой-то пакет. Что-то непонятное происходит. С каким-то пакетом женщина лезет через окно. Очень интересная картина. Очень интересно. Может, там дверь закрылась и эвакуацию. Да, конечно, с пакетиком. Да, со второго этажа. Но смешно. Можно было на первый, а там видимо, двери, они не могут пройти.
Дзякуем, спадарства, што застаецеся з намі. І вось смс-паведамленне з Варшавы. Добрый день. В Варшаве около полудня проголосовало на альтернативных выборах более 2000 человек. В посольстве только 120. За кого нас принимают? За глупцов? Ну, напэўна, спадарства менавіта за гэтых и прымаюць. А вось яшчэ одно смс-паведамленне ўжо з Беларуси. Как эта власть боится людей? Позор. Так боятся, что даже интернет отключили. Позор этой власти, пишите вы. Але, конечно, гэта улада кажа, што гэта не яны адключылі, што гэта з-за межа атакуюць Беларусь, і таму інтэрнэт, на жаль, не працуе, таму што нас атакуюць зноў, пэўна, нейкія ворагі. Тым часам беларусы масава прыходзяць на выбарчыя участкі. Давайте проста цяпер паглядзім відэо з Менску. Чарга на выбарчы участак па вуліцы Адзінцова. Людей уражвае, і тысячы, просто сотні і тысячы людзей стаяць пад участкамі, і ўсе яны на 100% не паспеюць прагаласаваць. Ніколі сапраўды такога не было, і тут галоўнае пытанне, як у такой сітуацыі быць, і ці голас усіх будзе і аддадзены і падлічаны. Так, дарэчы, а праверыць гэта вельмі цяжка будзе ў Беларусі, таму што ніякай незалежнай палітычнай сацыялогіі ў нашай краіне няма. Шмат гадоў таму яна была знішчана ўладамі, даследчыя цэнтры мусілі выехаць за межы Беларусі. Сёння праводзіць у Беларусі нейкія апытанні – гэта вялікая рызыка, і рабіць можна такую справу толькі ў абмежаваным аб'ёме. Да нас у студыі далучыўся прафесар, сацыёлог, спадар Андрей Вардамацкі. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый день. Я желаю, чтобы он был действительно добрый. Спадар профессора, давайте с вами пачнем з таго, з падлікаў. Беларускія ўлады, а можа нават не столькі беларускія ўлады, колькі па беларускім дзяржаўным тэлебачанні было абвешчана, што ў Беларусі ўпершыню хіба што правядуць экзіт-пол дзяржаўны. Правядуць кампаніі, якія, магчыма, звязаныя з нейкімі дзяржаўнымі структурамі, вось гэты ЭКООМ, так званы даследчы цэнтр. Наколькі мы зможам давяраць вось гэтым лічбам, якія нам, пэўна, абвесцяць пасля закрыцця участкаў? Ну, я на данный момент знаю об исследованиях не типа экзит-пол, а которые выборные делались. В частности, то исследование, которое было обнародовано Кривошеевым, господином Кривошеевым. Гэта тое даследаванне, якое нібыта было сакрэтнае, і падчас сустрэчы журналістаў з Александром Лукашенком ён нібыта раздаў усім журналістам, такую ласку зрабіў, ось яно сакрэтнае, але я вам покажу. І там было 76% падтрымання. Гэта хіба не проста нейкі сакрэт, а такое даследаванне мары Александра Лукашэнкі? Ну, вы знаете, основной принцип оценки социологического исследования заключается в следующем. Не оценивай цифры, а оценивай метод их получения. Так вот, по поводу методов получения неизвестно ничего. Да? Есть стандартная форма социологического отчета, которая заключается в том, что там указываются точные даты проведения поля, формат и дизайн выборки, длительность интервью, такие показатели, как refusal rate, response rate и так далее, и так далее. Там 12-15 показателей, они нам неизвестны. Поэтому я просто серьезно я не могу оценивать это исследование. Но что важно, всегда есть определенные формы проверки, да? Вот. И это тоже стандарт проверки того, как делалось поле. Проверка делается внутренняя, когда сама организация, которая проводила опрос, потом обзванивает респондентов. Внешняя, когда заказчик это делает. И так называемая перекрестная. Перекрестная – это, пожалуй, самый важный тип проверки, который заключается в том, что несколько опросных организаций осуществляют опрос по одному и тому же предмету, объекту. Да? Ну вот, например, в ситуации Польши на выборах, которые недавно прошли,
Не менее 8 таких организаций делали опросы, да, рейтинговые, социологические и так далее. И люди получали информацию через день или даже каждый день. И видели динамику рейтинговую, как она происходит. И вот эти рейтинговые опросы – это и есть форма выявления реального уровня рейтинга и его взаимопроверки. Ничего вы подобного. хочаце сказаць простымі словамі для наших гледачоў, што давяраць лічбам, якія былі апублікаваныя крывашейным і вось якія перадаў Лукашенко, нельга, так? Ну, я не видел стандартного отчета, который просто является необходимостью, так сказать. Я вам предложу, вы придете ко мне в магазин, я вам дам завернутое нечто в пакет, и на нем ничего не написано. И я вам говорю, купи. Ці ў Беларусі ўвогуле ёсць тады магчымасць ну хаця б прыблізную нейкую ацэнку зрабіць, бо вось гэты момант Саша 3%, усім вядомы, нас 97% з іншага боку. Як тут да гэтых лічбаў падыходзіць? Ці гэта лозунгі, ці ўсё ж такі яны збліжаныя да рэчаіснасці? Ну, значит, вот эти вот 3%, я как социолог должен объективно говорить, это не есть репрезентативная социология по ряду, так сказать, параметров. Но дело не в этом. Самый важный социальный факт заключается вообще в запрете проведения, значит, независимых социологических исследований. И это является причиной, истинной причиной того, что появляются вот такие мемы «Саша 3% и так далее, и так далее. Потому что массовое сознание говорит, если мы не знаем, значит, какие-то цифры, покажите нам. Цифры не показываются, и массовое сознание говорит, ну, значит, 3% это верно. Вот такова логика, значит, динамика массового сознания. Але вось калі ўсё ж таки прыняць на веру даследаванне, так, ну скажем, это ж дзяржаўная структура, няма ў нас падставаў не давяраць нібыта ім, але тады адкуль такая мабілізацыя грамадства, адкуль гэтыя тысячы і ў некаторых гарадах дзесяткі тысячаў людзей, якія выходзяць на пікеты, чэргі зараз стаяць пад участкамі. Тады дзе вось гэтыя 76% Александра Лукашэнкі, таму што мы-то ўсе разумеем, хто стаіць у гэтых чэргах. Бо атрымліваецца дысананс паміж тым, што кажа Александр Лукашенко нават у сваім звароце да народу і парламенту, пераконваючы, што ў нас усё стабільна і ўсе ўсім задаволеныя нібыта, але пры гэтым бачым тысячы людзей на вуліцах і людзей з белымі браслетамі, які кажуць, што яны не галасуюць за Лукашенко і маюць досыць. Ну, за это время массовое сознание восприняло и свыклось с тем, что должны быть нормальные процедуры, которые присутствуют и осуществляются во время выборов. Да? Наблюдение, непрерывные исследования, экзит-полы, значит, большое количество проверочных процедур и так далее, и так далее. И массовое сознание этого не видит, и поэтому получаются вот такие, значит, лозунги 3%. Кстати говоря, в свое время у Ельцина было 5% в 90-е годы. Он этого не боялся, он, значит, совершенно открыто это обнародовал и выиграл выборы. Почему? Потому что была открытость. Здесь мы видим ситуацию прямо противоположную. Возвращаясь к вашему вопросу относительно того, откуда это все, значит, произошло и началось, значит, исходной точкой на самом деле была ситуация с коронавирусом. И в восприятии деятельности правительства по борьбе с этим коронавирусом проводилось большое кросс-культурное многонациональное исследование, которое проводили 12 ведущих университетов мира. И по такому параметру, как уровень неэффективности правительства по борьбе с коронавирусом, Беларусь заняла вторую позицию в негативном смысле из 58 стран. Вот отсюда все и началось, так и началась мобилизация. Але толькі з-за гэтага, толькі коронавирусная ситуация привела до таких протестов людей? Конечно же нет. Я просто аналитически вычленяю первую точку исходную. Але паміж вашей першей кропкой и кропкой дня голосования пришло за мало часу, а потом происходила динамика и появление в результате этой первой причины ряда других причин. Здесь с этой причиной, ковидной, которую я уже назвал,
в резонанс сыграло экономическое самоощущение нации, которое обвально упало с февраля по апрель месяц, да, и практически в 2 раза увеличилась цифра позиции, оценка экономической ситуации как плохой. Вот. И вот в соединении они породили этот кумулятивный эффект. Да? Значит, экономическое самоощущение было, если угодно, порохом начала этой мобилизации, а ковид это был Бигфордов шнур. Вот. Потом пошло развитие, о котором вы говорили. Потом пошли жесткие задержания. И эта причина, она как бы заменила причину исходную, коронавирус, и тоже начала, значит, накладываться и так далее, и так далее. Просто пошел вал причин, который породил эту мобілізацію. Спадар професор, але ці персона таксама кандидата адыграла пэўную ролю. Усё ж таки гэта жанчына, не палітык, якая прыйшла ў палітыку абсалютна неспадзявана, нечакана, без плану. Пазней знялі 2 галоўных канкурэнтаў. Усё ж таки, ну давайте не будзем сябе падманваць. Віктор Бабарыка быў адным з фаварытаў, і інтэрнэт-апытанні паказвалі, што гэта ён папулярны. Але ўсё ж таки з іншага боку тут важную роль мае муж Святланы Ціхановскай, Сергей Ціхановскі, які меў зусім іншага фармату папулярнасці. Так, але тут у выніку 3 жанчыны, і шмат хто кажа, што ў Беларусі жанчыны не могуць быць папулярнымі. Шмат хто гэта Александр Лукашенко. У тым ліку, але таксама є і праўладныя розныя, і чыноўнікі, і медыі, яны казалі Канстытуцыя, вось Александр Лукашенко казаў, у нас напісана не пад жанчыну. Ці тут Святлана Ціхановская губляе вось ад гэтай ситуацыі, у яе большае падтрыманне ці меншае ў беларускім грамадстве? Уважаемые коллеги, то, что произошло, абсолютно закономерно с точки зрения массового сознания. Много лет на своих лекциях я говорил про принцип маятника, политического маятника, который заключается в том, что массовое сознание через определенное количество лет изменяет свою доминантную политическую ориентацию. Например, от социализма к либеральной экономике и так далее, и так далее. То же самое маятниковое колебание происходит относительно типа руководства страной. Тип руководства страной характеризовался одним словом «жесткое». И вот в массовом сознании созрела потребность в мягком типе. Маятник качнулся. А мягкий тип – это и есть женщина. Это и есть женщины. Поэтому то, что произошло, так сказать, персоналия четко подошла под массовую, значит, под потребность массового сознания. Я имею в виду женское персоналия. И ну вот высказывание о том, что белорусский народ не созрел для женщины-президента, для руководителя женщины и так далее, и так далее. Это просто несоответствие тому, что наблюдалось в массовом сознании, и это показывали соответствующие измерения. Вот. Произошло совпадение, также нельзя снимать со счетов эстетическую составляющую, и поэтому это легло на то, что массовое сознание желало, и поэтому произошел такой рейтинговый взрыв. Дзякую вам за гэтую размову. Прафесор сацыялогіі Андрэй Вардамацкі нашым і спадарства госцем, а ўжо цяпер Александр Лукашенко прыехаў на галасаванне ў акружэнні Аховы, таксама не падступіцца было і да Святланы Ціхановскай. Яе шчыльным колам акружылі, што праўда, не ахоўнікі, а прыхільнікі і журналісты. Давайте паглядзім, як гэта адбывалася. Саша, нет, нет. Свет, свет. Уйдите оттуда, пожалуйста.
Сюда, пожалуйста. Какая прекрасная. Почему мы так долго в кабинке были? Света, сюда. И на нас тоже, пожалуйста. Светлана. Гэта гаспадарства галасавала Святлана Ціхановская. Вось яшчэ інфармацыя апошняя. Паводле праваабарончага цэнтра «Вясна» цягам сённяшняга дня былі затрыманыя 27 асобаў. Практычна ўсе затрыманыя гэта назіральнікі, а таксама журналісты. Напрыклад, паведамляецца пра затрыманне журналіста Змітра Хведрука. Паводле інфармацыі праваабаронцаў, Хведрука затрымалі на ўчастку, калі ён прыйшоў галасаваць. Зміцер убачыў дзірку ў скрыні, і калі паведаміў пра гэта, то на яго выклікалі міліцыю. У Менску затрымалі нашу калегу Кацярыну Ткачэнку, да яе сёння прыходзіла міліцыя, казалі, што яны вернуцца, і мы казалі пра гэта ў эфіры. Ад самай раніцы яе пільнавала міліцыя, прыходзілі ўжо дадому. Цяпер вядома, што яе затрымалі і вязуць у цэнтральны РУС. Афіцыйная прычына затрымання невядомая. Ну, увогуле, навошта казаць пра нейкія афіцыйныя прычыны, і СМС-паведамленне ад нашага гледача: вы дзякуеце нам за нашу працу, адвагу і патрыятызм. Як бачыце, гаспадарства сапраўды перадусім падзяка тым, хто працуе на перадавой у Беларусі. Дарэчы, Кацярына, каб нашы гледачы таксама разумелі, не журналіст, які выходзіў на вуліцы. Яна працавала ўсё ж такі ў памяшканні, і прыйшлі нават туды і забралі яе адтуля. На сувязі з намі з Киева палітолог Вольга Харламова. Спадарня Вольга, добрый вечар. Добрый вечар. Хочу пачаць нашу размову. Мы з вами недавно таксама размаўлялі. Вось тое, што адбываецца сёння ў Беларусі, я маю на ўвазе чэргі пад выбарчымі участкамі, блакаванне інтэрнэту, войска, якое сцягваецца ў Менск. На вашу думку, гэта заканамерны вынік вось гэтай электаральнай кампаніі сёлетняй? Ці гэта пэўная нечаканасць? Улады здзівілі чымсьці, і беларусы таксама здзівілі чымсьці ўладу? Ну, беларусы, безумоўна, здзівілі ўладу, але ўлады нічога новага, нічога нечаканага не зрабілі. Ужо гадзінак у 13 было вядома, што афіцыйная явка, прынамсі тая явка, якая падавалась як афіцыйнай, склала больш за 50%. Адпаведна, для ўладаў яўка іншых выбаршчыкаў не з'яўляецца цікавай, не з'яўляецца абавязковай. Ну, і з гэтага моманту пайшлі розныя цікавыя рэчы на выбарчых акругах. Напрыклад, пэўныя акругі пачалі закрываць на памывку з-за таго, што вельмі шмат жадаючых прагаласаваць і не зусім спрыяльная эпідэміялагічная сітуацыя. І максімальна не спрыяюць, максімальна перашкаджаюць магчымасці трапіць людзям на выбарчыя участкі і прагаласаваць. І чэргі не толькі ў Беларусі. Так, конечно, і амбасады ў замежных краінах. Вы кажаце, што беларусы ўсё ж такі здзівілі ўладу, але ці гэтае здзіўленне да чагосьці прывядзе? Ці ўлада неяк будзе карэктаваць свае паводзіны, ці яна зробіць пэўныя высновы, ці не ведаю, яна будзе пачнуць, можа, камісіі лічыць галасы з-за такога наплыву людзей, калі зразумеюць, што ўсё ж такі жадаючых пераменаў большасць? Ну, давайте мы не будем самі сабе хлусіць і казаць, што раптам пачнуць лічыць галасы так, як іх трэба лічыць. Але казаць пра высновы, якія зробяць улады і наступствы, гэта цалкам адэкватна, таму што наша ўлада заўсёды робіць высновы. Але гэтыя высновы далёка не тыя высновы, якія б мы хацелі, каб яны зрабілі. І улада — гэта сістэма. Яна зробіць высновы, і на наступных выбарах такой сітуацыі яна проста не дапусціць.
То бок атрымліваецца, што збыт ліберальна сябе паводзіла ўлада, шмат дазволіла на тое, каб у сеціве выказваць тое, што хочаш, таксама ездзіць і запісваць стрымы, якія былі. То бок што, нас пасля гэтага усяго выбарчага фарсу чакае абвастрэнне? Безумоўна. Улада просто не чакала такой реакции, такой актыўнасці из-за того, что улада гэта непаваротлівая машина, непаваротлівы вялізны механізм, ёй патрэбны час, каб раскачацца. Вот у апошнія дні яна раскачалась і пачала са свайго пункту гледжання адэкватна рэагаваць. Але гэтыя адэкватныя дзеянні выглядаюць ізноў жа, як яны выглядалі, гэта мы паўтараем у нашых эфірах, як і ў 2006 годзе, ў 2010 годзе, і потым у часе іншых пратэстаў. Што тут змянілася ў гэтай агрэсіі ўладаў? А можа, ўсё ж такі ёсць шанец, што заўтра мы прачнемся ў іншай Беларусі? Мне вельмі хацелася б верыць, што заўтра будзе іншая Беларусь, але, на жаль, я не маю права такога казаць, таму што пры ўсім жаданні не верыцца. Ну, а наконт рэакцыі, наколькі яна адпавядае той, якая была раней, ці не адпавядае, зараз рэакцыя ідзе прэвентыўная. Прэвентыўныя затрыманні яшчэ да таго, як выбары адбылись, і да таго, як вядомыя вынікі гэтых выбараў. Спадарня Ольга, ці можаце зрабіць прагноз на вечар? Вось некалькі гадзінаў застаецца да закрыцця участкаў. Што будзе адбывацца ў Менску, калі зрабіць аналіз падзеяў ранейшых? Я думаю, што пасля таго, як участкі будуць закрытыя, частка выбаршчыкаў па розных месцах, перш за ўсё Менску, будзе выказваць сваю пазіцыю. Дзякую вам за гэтае меркаванне і за гэтую размову. Вядомая палітолог Ольга Харламова на відэасувязі з Кіева. Старшыня ЦВК Лідія Ярмошына заявіла, што чэргі ля выбарчых участкаў арганізаваная правакацыя з боку пратэснага электарату. Больш за тое, назвала гэта сабатажам. Давайце перанясемся ў Менск і пабачым на ўласныя вочы, што адбываецца. Перадаем слова Кацярыне Андрэевай. Вітаю зноў шаноўных гледачоў Белсату, і цяпер мы знаходзімся ў чарзе да выбарчага участку нумар 26 у мікрараёне Новая Баравая. Ад самай раніцы людзі пачалі выстрайвацца ў велізарныя чэргі, і цяпер яны працягваюць падыходзіць. Гэтая чарга агінае вось гэты дом і працягваецца далей. На знак падтрымання людзей машыны, якія праязджаюць побач, сігналяць. Мы таксама нават двойчы пачулі за 5 хвілін, што тут знаходзімся, пачулі песню «Перамен», якую ўключалі праз адкрытыя вокны. А цяпер мы пагаворым з людзьмі, якія прыйшлі сёння прагаласаваць на 26-м участку. І вось бачым хлопца з роварам і чырвона-белым сцяжком на ім. Добрый дзень. Скажыце, як можна звяртацца да вас? Ілья. Скажите, Илья, чаму вы вырашылі сёння прийти вось сюды, у гэтую чаргу, и, я так разумею, проголосовать? Я уже голосовал только на своем 25-м Капищанском участке. Я сюда приехал посмотреть на очередь. Я такого никогда не видел за всю свою жизнь, чтобы в день голосования приходило так много людей. Я просто приехал вот со своим братом посмотреть эту очередь невероятную. Скажите, а вось вы по городе ездите з чырвона-белым сцяжком, а ці не ўзнікалі ў міліцыі пытанні да вас, ці не было нейкіх інцыдэнтаў? Почему должно возникнуть? Это ж не запрещенная символика. Это, более того, национальная символика Беларуси. Почему? Але вы хіба бачили, что адбывалася з раварыстамі цягам апошніх дзён? Я быстро езжу, и, во-вторых, это не запрещенная символика. Я не понимаю, за что ее задерживать. Поэтому я спокойно езжу без всяких опасений. Я так разумею, сёлета вы ўпершыню ў сваім жыцці галасавалі. Ваши адчуванні, ваши эмоцыі, калі вось вы падышлі і опустили бюллетень у скрыню, что вы адчувалі? Ну, на самом деле, именно президентские выборы у меня первые в жизни, да, то есть я не участвовал в парламентских.
И какой-то шанс на перемены почувствовал, когда увидел, что все в очереди на моем участке стояли с белыми лентами, и все понимали, что надо делать. Вы так само з белым бранзалетам. Гэта адзін з папулярных сімвалаў пратэсту сёлетняй выбарчай кампаніі. Не хотел сказать, что это символ протеста, это просто символ объединения белорусов, объединения идей белорусов, что они хотят быть чистыми и свободными, и уже жить как народ спокойно. Хочуць сумленных выбараў. Честных выборов. Дзякуй вялікі, Ілья, за размову. Мы працягнем гаварыць з людзьмі. Паводле прыкладнай ацэнкі, вось наколькі я магу бачыць адсюль, некалькі сотняў чалавек тут дакладна ёсць. Давайце пагаворым з тымі, хто сёння прыйшоў прагаласаваць на гэтым участку. Добрый дзень, Белсат. Распавядзіце, калі ласка, што вы адчуваеце ў сувязі з сітуацыяй у нашай краіне за апошнія месяцы? Ну, мне кажется, очень много людей впервые, наверное, за долгие годы, наверное, десятилетия подключились, заинтересовались политической обстановкой, вот, потому что очень много вопросов. И то, что показывают в интернете, там очень много вызывает вопросов действия правоохранительных органов, когда даются комментарии из разряда «давайте не будем оценивать правовую сторону конфликта». Ну и в целом я работал когда-то в банке и сталкивался тоже со многими моментами. Это было еще там до 2009 года. И тоже по экономической, по экономике в стране, по развитию, по налогообложению, по законодательству очень много вопросов, на которые государство почему-то не дает ответов. Вот. И вместо диалога оно нагоняет вооруженные силы МВД. И за предвыборную всю кампанию про Майдан, про какие-то протестные настроения я слышал только и читал только от действующей власти. Ни один из кандидатов не предлагал такого пути решения. Все хотели просто честных, открытых выборов. Поэтому, волнительно. Хочется действительно, чтобы, может быть, действующая власть услышала, наконец прислушалась. И действительно хочется, наверное, каких-то перемен в лучшую сторону при любом исходе. Дзякуй вялікі за ваше меркаванне. Тым часам некалькі машын ужо пасігналілі, якія праязджалі міма. Таксама тут людзі прыходзяць цэлымі сем'ямі, нават з дзецьмі прыходзяць. Мы пагаворым цяпер з маладой сям'ёй. Добрый дзень, тэлеканал Белсат. Мы хочам запытаць у вас, як вам падаецца, чаму выстроілася гэтая велізарная чарга? Чаму такі інтарэс у людзей да галасавання сёння? Потому что уже надоело терпеть выходки власти. Поэтому... Что вы маете на увазе, якія? Мы вот сейчас ехали с Партизанского проспекта, мы сейчас там живем, но прописаны здесь. Полностью перекрыт с Могилевской трассы. Я не знаю, сколько машин, 50, с колючей проволокой в центр стягивают. Едут военные в масках. Сколько можно терпеть? Он говорит про какую-то войну, а сам инициатором ее является. Да и вообще, ту риторику, которую он ведет, она неприемлема в цивилизованной стране. Поэтому люди пытаются выразить свою гражданскую позицию и сделать выбор. У вас белый бранзалет, я бачу, и некий надпис на ім. Магчыма, вы прочитаете, покажете нам? Кому мы потребны, коли не себе. Это цитата, как я понимаю, группы Нискис. Вот. Дзякуй вялікі. Пагаварылі з сям'ёй, якая прыйшла галасаваць на 26-й участак. А тым часам міма нас прайшоў чалавек, які раздае пітную ваду. Наколькі я разумею, такі прыклад, адзін з прыкладаў самаарганізацыі беларусаў. Дарэчы, увогуле, гэтае лета яно адметнае такімі кампаніямі салідарнасці. Людзі дапамагаюць адзін аднаму. Добрый дзень. Мы вядзем рэпартаж на Белсаце. Хацелі з вами пагаварыць. Вы вось раздаеце пітную ваду. Гэта ваша прыватная ініцыятыва? Приватная. Почему вы решили это сделать? Проезжал здесь по работе, увидел, что очередь большая, жарко людям долго стоять. Вода всем нужна. Это не ваши соседи, вы не живете тут? Нет, я просто на работе мимо проезжал. Добыли для их воды и раздаете? Помогать же нужно. Долго стоять, очередь. Что вы думаете про ситуацию в нашей стране? Главное, чтобы признали все это, увидели и признали мнение народа. Чаму стаіць такая вялікая чарга і яна працягвае расці? Як вы думаете, чаму гэта адбываецца? Народ проснулся, он хочет быть услышанным, хочет, чтобы его выбор признали, поэтому
Уже реально даже те, которые были аполитичны, они вышли. Поэтому все хотят быть услышанными. Дякую. І покажіть нашим глядачам. Ви ось набили... Сколько было, сколько смог, 10. Покажите нам. Пойду еще остальное раздам. Ось ви чуєте, що сигналять машини, таким чином підтримуючи тих, хто стоїть у черзі. Працягнем говорити з людьми. Добрый день. А, вы не хотите. Добро. Не все готовы говорить. Тем не меньше, мы постараемся поговорить с вами. Не? Добро. Добрый день, спадарыня. Мы ведем репортаж на Белсаце. Хотели с вами поговорить, коли можно. Як вам падаецца, чаму такая велізарная чарга выстроилась сегодня тут? Потому что мало кабинок, наверное, поставили для голосования. Гэта адзіная прычына, на ваш погляд. Чаму такі інтарэс у людзей? Чаму, як вам падаецца, людзі так актыўна ідуць галасаваць? Такая сітуацыя назіраецца не толькі... Вы можаце рухацца. Такая сітуацыя назіраецца не толькі на гэтым участку, але і на шматлікіх іншых у Менску. Потому что все решили сегодня голосовать, день выборов. А когда еще? Сегодня же день выборов, поэтому все сегодня голосуют. Раней на папярэдніх выбарах вы бачылі такую цікавасць з боку людзей да гэтай працэдуры? Не бачила. Чаму так, як вам падаецца? Я не ведаю. Што змянілася ў Беларусі, скажем, цягам апошніх 5 гадоў? Я растерялась. Некаторыя людзі губляюцца ад камеры, нічога страшнага. Дзякуй вялікі ўсё роўна, што пагаварылі з намі. Добрый день. Распавядзіце, калі ласка, на вашу думку, чаму такая вялікая чарга не толькі тут, але і па ўсёй Беларусі, і нават за мяжой да амбасадаў людзі стаяць у велізарных чэргах? Ну, сейчас, я думаю, все более сознательно просто подошли к этому вопросу и понимают то, что нужно, как правильно делать, и то, что правильнее все-таки сегодня приходить. А ці прапаноўвалі там вам дэтэрмінова прагаласаваць, можа, ў нейкай установе адукацыі альбо на працу? Нет, не было. Вы жывеце тут, у Новай Баравой? Добра, які настроі сярод вашых сяброў, знаёмых, суседзяў, сярод вось той часткі менчукоў, якія жывуць у Новай Баравой? Ну, особо об этом не разговаривали, скорее всего, да. Но в целом, я думаю, те, с кем говорили об этом, они тоже настроены достаточно так решительно. И то, что нужно идти сегодня, чтобы все было правильно, чтобы все было честно. Это первые выборы, на яких вы голосуете? Да. Ваші емоції з нагоди того, що відбувається у нашій країні, ми можемо рухатися разом з чергою. А ваші емоції з нагоди того, що відбувається у Білорусі останні місяці? Ну, это прикольно, на самом деле, потому что чувствуется какое-то объединение народа, хоть и как бы власть прессует, на самом деле, и вот этот подъем народа, духовность народа, единство народа как-то для меня ощущается достаточно значимым критерием в современной жизни общества. Вас натхняє гэта, так? Да. Дякую, що поговорили. Так, додайте? Не за что, не за что. Добре, дякую вялікі. Вось вы бачыце, што чарга насамрэч працягвае расці і людзей робіцца ўсё больш і больш. Мы працягнем гаварыць з тымі, хто прыйшоў сёння прагаласаваць на 26-м участку ў Новай Баравой. Добрый дзень, Белсат. Раскажыце нам, калі ласка, чаму вы вырашылі прыйсці прагаласаваць менавіта сёння і чаму такая вялікая чарга сабралася, як вам падаецца? Ну, мне подается, что сегодня тот день, когда они сложнее фальсифицировать выборы. Показывает практика, что в предыдущие дни есть вопросы. Ну, а черга, потому что, ну, как-то все собрались ближе к концу. Але раней вось на папярэдніх выбарах такога не назіралася, ну не збіраліся. Так. Как видите, вы 12 часов по официальным данным ЦИКа уже 52% проголосовали. А до окончания было еще 8 часов. Поэтому активность высокая и, соответственно, людей много. Так, 54% нават. Скажите, вы хіба сачылі за навінамі? Вы бачылі навіны пра затрыманні масавыя, пра пераслед альтэрнатыўных кандыдатаў. Што вы думаеце на гэты конт? Негативно отношусь к этому крайне.
А што мусілі б зрабіць улады, на ваш погляд? Не нарушать закон. Нельзя хватать людей за то, что он едет на велосипеде, или за то, что он стоит в очереди, или за то, что он поднял руку или хлопает. Я не считаю это причиной для того, чтобы человека хватали и тащили в автозак. Дякую вялікі за ваше меркаванне. Да рэчы, час ад часу, калі мы знаходзімся тут, можам заўважыць верталёт, які пралятае недзе недалёк над лесам і імаверна патрулюе вайскоўцы альбо міліцыя патрулююць такім чынам сітуацыю. Гэтая чарга расцягнулася дакладна на некалькі сотняў метраў і тут сотні чалавек, гэта толькі ў Новай Баравой. Падобная сітуацыя назіраецца і на шматлікіх участках не толькі ў Менску, але і ў раённых цэнтрах невялікіх і ў абласных, а таксама за мяжой, дзе выстраіліся кіламетровыя чэргі да амбасадаў. А мы працягнем гаварыць з выбарнікамі. Давайте, вось, напрыклад, з вами поговорим. Добрый день, Белсад. Хотели поцікавіцца у вас, на ваш погляд, чаму такая вялікая актыўнасць сёлета выбарнікаў? Вось нават гэтая чарга сведчыць пра гэта. Як вы думаете? Ну, все хотят изменений каких-то, поэтому пришли выразить свою позицию. Просто, наверное, люди немножко устали. Устали от вранья, устали от бездействия. И хотят каких-то перемен, каких-то изменений, движения вперед, в будущее лучшее. А якія дзеянні ўлады вы хацелі б пабачыць цягам сённяшняга дня і заўтра? Чаго вы хацелі б ад дзейнай улады? Честности. Честности. И, если вы так уверены в победе, зачем вы отменяете митинги, зачем вы арестовываете людей на улице? К чему? Дайте возможность людям высказаться и люди сделать свой выбор. Дякую вялікі за ваше меркаванне. Я нагадаю, што на ўсёй тэрыторыі Беларусі ўзнікаюць праблемы з сувяззю, прычым не толькі мабільнай сувяззю ўсіх аператараў, але і Wi-Fi таксама працуе кепска, перабоі ў працы Белтэлекаму. Гэта звязана паводле Белтэлекаму з вялікім потокам трафіку, але сапраўднай прычынай, імаверна, ўсё ж з'яўляецца нейкія перашкоды з боку ўлады, таму што каб па ўсім горадзе не працавалі соцсеткі, ні Тэлеграм, ні Інстаграм, ні Вайбер. Гэта, канешне, дзіўна. Добрый день, телеканал Белсад. Хочам у вас запытаць, ваши эмоцыі сёння з нагоды галасавання. Вось вы стаіце ў чарзе, каб аддаць свой голас. Што вы адчуваеце? Радость. Ад чаго гэтая радасць? Я могу возможно сделать свой выбор. Ці верыце вы ў магчымасць справядлівага падліку галасоў сёння-заўтра? Нет. Нет, не верю. Але ўсё адно вы прыйшлі на выбары. Да. То бок вы аддаеце голас, думаеце, што можаце яго проста згубіць? Да. І ўсё роўна гэта робіце? И все равно это делаю. Чаму так? Дзеля чаго? Возможность есть, что пойдет что-то не так. И все-таки есть надежда. По-другому никак. Што раптам палічаць галасы сумленна? Ну да. Дякую вялікім. Добрый день. Мы вядзем рэпартаж на тэлеканале Белсад і хацелі пагаварыць з вами з нагоды сённяшняга галасавання. Па-першае, як вам падаецца, з чым звязаная такая вялікая актыўнасць выбарнікаў? Вось гэтая чарга, гучаць песні, сігналяць машыны. Чаму такая атмасфера склалася? Ну, я думаю, что народ уже устал жить по-старому, и люди хотят перемен. Хотят свободы мысли, свободы слова, свободы жить в этой стране.
И поэтому вот такая большая активность, и особенно среди молодого поколения, потому что эти люди родились уже при этой власти, и они не видели другого, понимаете? И они устали уже жить все время. Ну, как бы, вы же понимаете, что у нас в стране очень трудно с работой. Если ты ничей не родственник, тебя на хорошую должность не возьмут. Это надо, как говорят вот в народе, надо, чтобы ты был чьей-то протеже. Просто так не придешь, хоть у тебя там и 2 высших образования. Найти работу очень сложно, понимаете? Я уже сама вышла на пенсию, но последние годы было очень трудно. Я работала уже не по специальности, потому что то, что я могла бы, какие должности занимать, они были заняты людьми, которые являлись родственники нанимателя или чьих-то знакомых. Вот кумовство просто, понимаете? И мне очень жалко молодое поколение, которое действительно образованные, очень умные. И именно вот работать им, приложить свои знания, ну, не получается. Не дают им воспользоваться тем, чему их научили в университетах, что они могут сделать, что показать, проявить себя. Очень сложно. Вот нет свободы. И вот поэтому, вот видите, такая большая очередь. Молодежь, она, конечно, хочет перемен. И я тоже за то, чтобы были перемены. У меня у самой 2 детей, и они тоже не могут себе прилично найти какую-то работу, тоже имеют высшее образование. И состояться в этой стране, понимаете, состояться. Но мне, как пенсионерке, конечно, еще хотелось бы и от пенсионеров сказать, что вот увеличение пенсионного возраста мне очень не нравится, потому что надо как-то разбираться, кто работал в кабинетной системе, вот внутри помещения. Они, конечно, здоровье свое сохранили, они могут и до 60, и до 63 поработать. А те женщины, которые работали за станками на производстве, у них не оклады, у них сдельная была оплата труда. Они очень тяжело работали, и они практически вот к 55 годам они износились. У них уже организм настолько больной, у них болит спина, у них болят суставы. Они уже до этих вот 58 даже, они с трудом дотягивают. У них у многих уже такие хронические заболевания и по зрению, и по ногам, по суставам. Это очень сказывается. Влады подвышали пенсийный возраст. Так. И это очень как бы несправедливо. Одно дело, если ты сидел в кабинете экономистом, бухгалтером, кассиром каким-то в теплом помещении, а другое дело, если ты на ткацкой фабрике. Там, понимаете, там вообще условия труда и грязные, и холодные, и это цементный пол, и это надо зимой быть в какой-то там одежде очень теплой. И они промерзали. И мужчины также на заводах. У них во всех больной организм. Особенно мужчины вот до 63, они редко кто доживает. А даже если доживают, они вот первые 2 пенсии получили. И вот из моих знакомых очень многие умерли, не дожив до 64. Гэта падвышэнне ўзросту таксама абурае пенсионеров. Дякую вялікі, што падзяліліся сваім меркаваннем. Перемены, я поддерживаю молодежь, и хочется, конечно, какие-то изменения и повышение заработных плат, потому что сейчас очень мало. Для молодежи это не зарплата. Если имеешь 2 детей, заплатить за детский садик, заплатить за школу, за каких-то репетиторов, кружки, бассейны. Вы понимаете, не каждая семья может обеспечить своего ребенка достойной жизни. Конечно, безумовно. Родители мало зарабатывают. Достойную жизнь они не могут обеспечить своим детям. А хотелось бы, чтобы наши дети жили не хуже, чем, например, вот каких-то руководителей, сыновья. Понимаете? Натуральна, дзякуй вялікі. Таким чынам выглядае чарга, якая расцягнулася на некалькі сотняў метраў. У Новай Баравой мы пагаварылі з людзьмі, якія прыйшлі галасаваць на 26-й выбарчы участак. Прыйшлі яны цэлымі сем'ямі. Ім сігналяць на знак падтрымкі машыны, якія праязджаюць міма. А з вокнаў вы можаце проста цяпер пачуць, як гучыць песня «Муры». Адзін з сімвалаў таксама сёлетняй кампаніі і сімвалаў змагання людзей за сумленныя выбары. Ваши эмоции сегодня ў дзень галасавання. Бачым, што вы ўключылі песню «Перамен», адзін таксама з сімвалаў сёлетняй кампаніі. Што вы адчуваеце 9 жніўня? Я отчуваю, что треба перемен. Мы все ждем перемен. Видим, сколько людей. Я вышел с утра, посмотрел там, у меня с той стороны окна, к избирательному участку. Вчера никого не было. Сегодня постоянно поток людей.
И, ну, я думал, что просто там очередь небольшая. Вышел сюда, просто, ну, был в шоке. И дождь, ливень сегодня был. Люди не прекращали стоять. И, значит, люди хотят голосовать, хотят что-то менять в этой стране. Вы так само голосовали уже? Я еще не голосовал, но пойду, потому что прописан в другом месте, прописан в Сморгоне, но пойду сюда, заявлю, чтобы позвонили и мой голос приняли. Вы живете у Новой Боровой. Якія тут настроі у ваших суседзяў, знаёмых, сяброў, людзей з гэтага раёну? Гэты раён лічыцца элітным у Менску, таким прэстыжным. Вось якія палітычныя сімпатыі тут у людзей апошнім часам назіраюцца? Ну, я вижу, что люди все молодые, с энтузиазмом, все за перемены, все хотят что-то нового, потому что, ну, за 26 лет я не увидел ничего абсолютно другого, поэтому за перемены. Чего вы хочете от дзейнай улады, от Лукашенки? Я хочу, чтобы они слушали народ и боялись народ. А у нас получается, что мы боимся власть. Я захожу в райисполком, я боюсь. Чего я боюсь? Там должны они бояться, потому что они служат нам, они должны бояться за свою должность, потому что если они будут неправильно выполнять свои должностные обязанности, их снимут с должности, а у нас получается беспредел. Поэтому я только за перемены. Я хочу, чтобы власть слушала народ и слышала народ. И делала так, как хочет народ. Что повинен зрабіць Александр Лукашенко 9-10 жніўня 2020 года? Все покажут выборы. Я не говорю, что, может, здесь за Лукашенко половины стоят. Ну, белая ленточка говорит тоже о чем-то. Поэтому, я ж не говорю, что, может, Лукашенко победит, но я хочу, чтобы честно посчитали. Дякую вялікі за ваш каментар, за гэта кароткае інтэрв'ю. Прабачце, што мы ў ваши прайвасі вторгнуліся. Всего доброго. Вы проголосовали только что, так, на 26-м участку. Калі не секрет, ваши электоральные симпатии сёлета? Светлана Тихановская. Чему? Я волнуюсь, потому что я считаю, что у нее программа простая, да, то есть она предлагает нам, так скажем, у нее программа за честные выборы, да, то есть на сегодняшний день мы не верим на нашей власти, так скажем, да, вот, а Светлана Тихановская очень импонирует в этом плане. Што вы думаеце пра падзеі ў Беларусі, якія разгортваліся цягам апошніх месяцаў? Вы, магчыма, бачылі навіны пра затрыманні на масавых акцыях, пра пераслед журналістаў, блогераў? Что тут можно сказать? Если простым русским словом, беспредел, наверное, называется. Мне кажется, что в 21 веке 2020 год такой, заниматься такими вещами и после этого рассчитывать на какую-то народную поддержку, любовь. Я не знаю, какая система ценностей должна быть у человека, который представляет себе это. Як вам падаецца, чаму ўлада гэта робіць? Потому что она боится. Чаго боится? Боится народа. Есть такое, знаете, бояться своего народа. Это звучит странно, но это так и есть. Я думаю, что здесь излишние комментарии, они не нужны. Вы живете в Новой Боровой? Прописаны в Новой Боровой. Магчыма, у вас ёсць сябры, знаёмыя, з якімі вы абмяркоўваеце палітыку, цяпер усе цікавяцца падзеямі. Што кажуць ваше атачэнне, што кажа пра выбары? Я могу сказать, что 90% из моего, например, коллектива рабочего все поддерживают Светлану Тихановскую. Остатние 10 за кого? Не высказываются. Так скажем, нейтральную позицию занимают. Возможно, тоже за нее, но не проговаривают. А это некая дзяржаўная прадпрыемства, дзе вы працуеце? Частная организация. Частная. Прыватная. Добра, дзякуй вялікі, што пагаварылі. Усяго найлепшага. Катерина Андреева з Новой Боровой, як бачым, спадарства агромныя чэргі і на гэтым участку, і таксама на іншых выбарчых участках не толькі ў Беларусі, але і за межамі нашай краіны. Гэта беспрэцэдэнтная сітуацыя, такога ў гісторыі Беларусі незалежнай не было ніколі, каб такая колькасць людзей выходзіла ў чэргі. Пры гэтым цэнтр выбаркам гаварыў пра рэкордную яўку, пра рэкордныя галасы на датэрміновым галасаванні і раптам з
з'явілася такая колькасць людзей, што можа разбурыцца гэтая прыгожая гісторыя з датэрміновым галасаваннем, як, напрыклад, гэта адбылося ў гімназіі нумар 43 Менску. Там знаходзяцца 22 і 21 выбарчыя участкі. І вось незалежныя назіральнікі паведамляюць, што склалася камічная досыць сітуацыя, таму што на датэрміновым галасаванні па падліках камісіі там прагаласавала 2000 асобаў. Так стараліся, прыпісвалі. А ўсяго агулам запісана на гэтых двух участках 5,8 тысяч, то бок 5800 чалавек. І вось сёння ўжо зайшлі ў дзверы і прагаласавалі 3800. 2000 з датэрміновага, плюс 3800, ужо 5800, а чарга стаіць кіламетровая. Далей. Чарга кіламетровая, гэта азначае, што калі вельмі моцна пастарацца, то цэнтр выбаркам можа напісаць і 200%. Да вечара яшчэ ёсць крышачку часу. Гэта проста нейкі цырк, сапраўдны цырк з датэрміновым галасаваннем выходзіць, калі вось гэта ўсё пацвердзіцца ў выніку. Атрымаецца, што яўка склала больш за 100% на адным выбраным участку. І, дарэчы, праваабаронцы паведамляюць, што такая сітуацыя можа адбыцца не на адным, проста адзін апісаны. Мы маем прыклад гэты. Пры гэтым таксама ўзнікае пытанне спадарства, ці хопіць на ўсіх бюлетэняў да галасавання. Некаторыя жартуюць, што нічога можна пайсці яшчэ дадрукаваць. У некаторых участках ужо скончыліся, дарэчы, бюлетэні, і прыйшлося дадрукоўвацца. Вось на 42 участку Першамайскага району на 40 сталіцы, вядома, на 40 хвілінаў спынялася галасаванне. Прыпыняюць галасаванне, цягнуць час, усё, каб найменш людзей пасля закрыцця, проста найменш людзей трапіла, і пасля закрыцця найбольш з іх засталіся за дзвярыма і не змаглі прагаласаваць. Конечно, цэнтру выбаркаму гэтая сітуацыя вельмі падыходзіць, таму што тыя, хто прагаласаваў за Александра Лукашенко, ўжо свой голас аддалі, а цяпер вось гэтыя, як яны сказалі, што гэта правакацыя. Лідія Ярмошына даслоўна сказала, што увогуле апытанні вось гэтыя ўсіх галасоў праз тэлеграм-каналы гэта звычайная фальшыўка. Фальшыўка, зробленая Польшай па заказу ЦРУ, як казаў калісьці Александр Лукашенко. А ўжо цяпер з намі на відэасувязі вядомы блогер Нехта Сцяпан Святлоў. Добры вечар. Вітання. Сцяпан, вельмі шмат інфармацыі з'яўляецца на тваім канале Нехта. Мы сочым за ёй таксама і стараемся даваць у наш эфір. Гэта і інфармацыя пра пратэсныя настроі, і тое, што самалёт Александра Лукашэнкі стаіць ужо запраўлены і чакае фактычна на вылет у Беларусі, калі будуць пратэсты масавыя. Таксама пра войскі, якія ад учора актыўна з'язджаюцца ў сталіцу. Адкуль гэта ўся інфармацыя, наколькі ёй можна давяраць? Вось у прыватнасці, можа, спынімся на самалёце Александра Лукашэнкі. Адкуль гэта вядома, ці гэта сапраўды інфармацыя? Ці крыніцы можна давяраць? Так, ці можна давяраць, ці гэта так пацверджана, што вось Александр Лукашенко ўжо амаль што ў самалёце і свае золата і даляры спакаваў? Гэту інфармацыю мы атрымалі ад дзвюх крыніцаў, у тым ліку ад той, якая раней нам дасылала праўдзівую інфармацыю пра Менскі аэрапорт і ўсё, што з ім звязана. Таксама можна канстатаваць, што адзін самалёт урадавы ўжо выехаў, нам дасылаюць скрыны з сервісу Flight Radar. Ну і таксама па некаторай інфармацыі ад нашых падпісантаў, вельмі шмат міліцыі таксама ў раёне Менскага аэрапорту. Гэта інфармацыя вось у нас менавіта ад дзвюх крыніцаў, тым ліку ад адной надзейнай. А наконт войска мы бачым вельмі шмат відэо, якое з'яўляецца ў цябе на канале, таксама, што сцягваюцца ў Менск пэўныя войскі. Ці вось ёсць нейкая, напрыклад, не ведаю, там мапа, аналіз вось гэтай сітуацыі, як, наколькі Менск пакрыты гэтымі сілавікамі? Дакладнай інфармацыі па войсках няма, але сапраўды мы сочым за тым, што адбываецца. Бачым, што ледзь не з усёй краіны войскі сцягваюць у Менск. Відавочна, што для Лукашэнкі гэта найбольш балючая кропка. Ён лічыць, што выходзіць людзі будуць толькі ў Менску, хаця насамрэч гэта, можна сказаць, што асноўная стаўка на гэтых выбарах будзе ў рэгіёнах. Мы бачылі, колькі людзей там выходзіць. Паводле нашых крыніцаў, у тым ліку сярод
жаўнераў. Ёсць шмат прыкладаў, калі цэлымі вось гэтымі аўтобусамі ваеннымі вайскоўцы выступаюць супраць, дасылаюць сцягі з бел-чырвона-белымі сцягамі, і у тым ліку гэта сведчыць пра тое, што далёка не ўсе вайскоўцы гатовыя выходзіць супраць народу, бо яны адзін народ і ёсць. Ну і мы бачылі, як людзям не падабаецца тое, што сцягваюцца войскі, машыны вельмі гучна сігналяць, прычым усе на кожных скрыжаваннях. Але пры гэтым таксама, калі адбываюцца нейкія затрыманні, то мы бачым досыць брутальныя дзеянні амапаўцаў, брутальныя дзеянні і абсурдныя вельмі часта міліцыянтаў. І ў гэтай сітуацыі ўсё ж такі бачна, што перавага пакуль што па баку сілавых структураў. Ты у сябе таксама на старонцы заклікаў, з'явіўся такі заклік, ці гэта сапраўды твой заклік, да такой, ну, фактычна рэвалюцыйнай барацьбы, раскідваць цвікі, таксама калоць колы у гэтых аўтах сілавікоў і там шэраг іншых дзеянняў. Ці гэта сапраўды так і да чаго гэты заклік? Мы з першай жа сваёй публікацыі у Тэлеграме выказвалі, транслявалі менавіта волю народу, тое, што хочуць бачыць людзі. Мы разам з іншымі каналамі, параіўшыся, выпрацавалі некаторыя пункты, якія людзі публікавалі ў сваіх чатах, якія дасылалі нам як ідэі, прапановы, і дзеля таго, каб абараніць іх ад супрацьпраўных дзеянняў міліцыянтаў, выклалі розныя памяткі, у тым ліку шчэпкі, так званыя, каб нельга было чалавека з натоўпу так проста выцягнуць. У тым ліку, як абараняцца ад зацечнага газу, што рабіць, калі беспадстаўна затрымліваюць, як рэагаваць на свавольства міліцыянтаў. Тут менавіта ў гэтым кантэксце зробленыя вось гэтыя папярэджанні ды прапановы людзям. Ну і вядома ж, кожны думае сваёй галавой, калі хтосьці хоча свабодна, як у нармальнай цывілізаванай еўрапейскай краіне, выходзіць, адстаиваць свае галасы, змагацца за свой выбар, то гэта ягонае права, і ніхто яму не можа забараніць. Мы можам толькі дапамагчы, і проста вось так акумулявалі вось усе гэтыя народныя прапановы ў адну публікацыю. Сцёпа, асноўны твой канал, праз які ты працуеш, гэта, вядома, Тэлеграм. Сёння ў Беларусі назіраліся вялікія праблемы з інтэрнэтам. Таксама Тэлеграм на пэўны момант быў адключаны, і дагэтуль ён спрабуюць яго ўлады блакаваць. Некаторыя абыходзяць, некаторыя не. Ці вось ты таксама заўважыў, наколькі ў цябе спала актыўнасць тваіх падпісчыкаў? Пакуль актыўнасць самая высокая. За 10 хвілін мы атрымліваем больш за 200 паведамленняў. Гэта нават чыста фізічна ўжо не паспяваем апрацоўваць. Таксама здараюцца цікавыя моманты, калі чалавек піша: «У мяне нет інтэрнэта, што делать?». Прычым піша ён гэта ў інтэрнэце. То бок, пакуль інтэрнэт ёсць, улады сапраўды спрабавалі яго блакаваць з раніцы. Потым блакаванні крыху спыніліся, не працаваў Інстаграм, не загружаліся там здымкі. Мы таксама ізноў жа прапановы і ідэі людзям, як абыходзіць блакаванне, у тым ліку з VPN-ам, таксама публікавалі. І пакуль бачым, што улады таксама спрабуюць пачаць блакаваць, таму што ізноў пачаліся паведамленні пра тое, што блакуюць інтэрнэт. Пакуль ім гэта не ўдаецца, асабліва Тэлеграм, дзе ёсць свае проксі-серверы, і можна працягваць ім карыстацца. Сцёпа, яшчэ пытанне наконт, можа, крышачку яно і прыватнае будзе, але ў Беларусі, хоць і не хочацца гэта ўсё цытаваць, цябе вельмі часта зараз прыхільнікі Александра Лукашэнкі называюць каардынатарам рэвалюцыі ў нашай краіне. У сувязі з гэтым, ці вось не страшна табе, таму што бачна, што яны на цябе вельмі злыя і маглі б нават прыняць нейкія дзеянні, каб табе перашкодзіць?
Я думаю, што гэта малаверагодна, таму што мы таксама тут дбаем і пра сваю бяспеку, і пра бяспеку людзей, якія працуюць са мной, бо я адзін такія патокі інфармацыі не здолею перапрацаваць. Мы прымаем пэўныя захады бяспекі, як правіла, 95%, 98% усіх гэтых пагрозаў яны несапраўдныя, не маюць ніякага дачынення да рэальнасці. Пакуль мы працуем у звычайным рэжыме і ўсё ў парадку. Дзякуем, Сцяпан, за гэтую інфармацыю. Блогер Нехта і Сцяпан Святлоў быў спадарства нашым госцем. А таксама дзякуем за тое, што вы пішаце нам свае смс-паведамленні. І вось адно з іх вы просіце патлумачыць тэму з платформай «Голас» і іх сайтам. Сітуацыя спадарства з платформай «Голас» наступная. Вось Лідія Ярмошына заклікала прыцягваць да крымінальнай адказнасці асобаў, якія стварылі альтэрнатыўную сістэму падліку галасоў. Ярмошына лічыць, што такая інфармацыя, цытата, «аснова для арганізацыі масавых закалотаў». Пры гэтым, спадарства, ёсць і іншая інфармацыя, што спецслужбы зрабілі сваю альтэрнатыўную платформу нібыта «Голас», на якую вы можете таксама нібыта зайсці, яна выглядае ідэнтычна. Яны выключылі проста платформу «Голас» у Беларусі, вось дзякуючы таму, што адключаны інтэрнэт, і падклалі сваю версію старонкі, на якую, калі вы спрабуеце зайсці на «Голас», вы трапляеце, на жаль, на вось гэты фейкавы, несапраўдны сайт. Там вас просяць пакінуць ваш нумар тэлефону, і калі вы гэта робіце, вы трапляеце ў базу. Вы трапляеце ў базу, пагэтаму ні ў якім выпадку, калі вы раптам знаходзіцеся на платформе «Голас», ці прынамсі лічыце, што гэта платформа «Голас», ніякі нумар тэлефону не трэба падаваць. На сапраўднай платформе такое не патрэбна. Гэта адсутнічае. І праз Тэлеграм проста можна гэта рабіць, таму што ў Тэлеграме яны яшчэ гэтага не зрабілі, і там будзе хіба што і цяжка гэта зрабіць. Дарэчы, пра сайты, калі размаўляем, хацелася б сказаць і пра наш сайт. Участкі нашых падпісчыкаў казалі, ёсць пэўныя праблемы з тым, каб адчыніць наш сайт belsat.eu, таму мы зрабілі запасную копію нашага сайта. Запасная дамена, якая ёсць, яна працуе, калі ласка, карыстайцеся, beltv.info. beltv.info. Вся тая ж інфармацыя аператыўна з'яўляецца на гэтай старонцы. Гэта, па сутнасці, люстэрка нашага старого сайту. Так што заходзьце, чытайце ўсю інфармацыю, апошнюю атрымлівайце непасрэдна. І, безумоўна, ад 8 раніцы мы застаемся на спадарожніку ўвесь час бесперапынна да другой, прынамсі, гадзіны ночы у нас у планах праца і інфармаванне спадарства вас. До 20-й гадзіны адкрытыя выбарчыя участкі. Гэта азначае, што яны закрыюцца менш як праз 40 хвілінаў. Будьце уважлівыя, асабліва тыя, хто стаяць у чэргах. Пры гэтым на 18-ю гадзіну Цэнтр выбаркам паведаміў, што прагаласавала, увага, 79,01%. Гэта такія лічбы Цэнтр выбаркаму. 79 на 18-ю гадзіну. Ну, 100% літаральна атрымаецца зараз. Могуць атрымаць, але будзе вельмі цікава, калі 100% атрымаецца, а шматтысячныя чэргі так і не прагаласуюць. Але ў нашай краіне ўжо перастаў здзіўляцца чамукольвік. А ўжо цяпер відэа ад падпісчыкаў блогера Нехта. Вайсковыя грузавікі, машыны для разгону пратэстаў і дзясяткі аўтобусаў па дарозе ў Менск і на ўездзе ў сталіцу. Прычым аўтамабілісты сігналяць гэтай тэхніцы. Поверните направо. Маршрут перестроен. Очуметь. Ой, ночка сегодня веселая будет. Едут, улыбаются, водители эти красавцы просто. Колючая проволока, смотри. Народа сколько везут. Сражаться едут. Везут ментенышей. Мамонтенышей. Курсанты. Как?
Прычым гэтае відэа, якое вы зараз бачылі, гэта з пачатку сённяшняга дня, гэтыя калоны, яны даехалі да Менску, і зараз ужо надыходзяць і відэа, і фотаздымкі, што яны ўсе занялі свае пазіцыі. Па сутнасці, сталіца Беларусі пераўтварылася ў одну вялікую казарму. Велічэзны бастыён Паўсюдна нейкі. стаяць, але, канешне, сілаў ахапіць цэлы горад у іх няма, таму яны ахоўваюць па сутнасці рэзідэнцыі, дом-ураду, перакрываюць пэўныя вялікія праспекты, нават прывезлі калючы дрот, ну і вось гэтыя машыны для разгону людзей, то бок улада рыхтуецца ўсімі мажлівымі захадамі, каб не дапусціць людзей выйсці на вуліцы. Не дапускаюць і пры гэтым таксама затрымліваюць. Інфармацыя пра затрыманых у рэгіёнах Беларусі 37 асобаў. Вядома, што прынамсі адна з гэтых асобаў непаўнагадовая. Найчасцей гэта актывісты або назіральнікі. Даходзіць да недарэчных сітуацыяў. Гэтак у Жлобіне затрымалі Міхаіла Карасевіча. Мужчына хацеў прагаласаваць па месцы знаходжання, а не па месцы прапіскі. Тым часам у Менску колькасць затрыманых сягае 28 асобаў. З улікам нашай калегі Кацярыны Ткачэнкі таксама сочым і за лёсам нашай калегі. Вы пішаце смс-паведамленне, што ж павінен зрабіць Александр Лукашенко каля дому ўрадаў, каля памятніка Леніну, збудаваць віселіцу і павесіцца, так, уздёрнуцца, пішаце вы. Ну, давайте ні да чога не будзем спадарства заклікаць. Усё ж такі сачыць за падзеямі перадусім. Учора вось прайшла чарговая акцыя салідарнасці з удзелам раварыстаў. Скончылася яна на вялікі жаль, як звычайна. Так, жорсткае падаўленне і брутальнае затрыманне назіралі. Відэа вашай увазе. Зачем вы это делаете? Ну, не тяните его, пожалуйста. Ну, не тяните, ребята. Ну, вызовите. Господи, ну, вызовите скорую. Ой-ой-ой, прости, чувак. Просто только что шел мимо. Какой ужас. Да перестаньте вы его таскать! Что вы делаете? Не, люди, что вы делаете? Человека! Он ничего не нарушил! Что вы делаете? Алло! Что вы делаете? Алло! Вы что? Отпустите его! Отпусти человека! Отпустите человека! Нас ненавидят! Перестаньте! Вы убийцы! Вы убийцы! Ему плохо, ну вы что? Девушку, берите руку! Да перестаньте! Человеку плохо! Вы шагаете! Отпустите его! Гляжу на гэтае відэа, нават затрымаць нармальна не могуць. Просто пераўтвараецца гэта ўсё ў невядома што. Ператвараецца ў невядома што гэтыя дзеянні, і таксама вось гэтыя крыкі забойцы. Мы бачым, што некія заклікі да сумлення, яны проста ў гэтай сітуацыі не працуюць. Не дзейнічаюць. Вось цікава ўсё ж такі, што гэтыя людзі думаюць, але гэта ўсё з вобласці філасофіі. Няхай гэта будзе на сумленні гэтых людзей. Я думаю, што пабачыўшы гэтыя кадры нашыя гледачы разумеюць. Адна інфармацыя ад нашага гледача з Маладзечна. Карткі банкаўскія не працавалі, толькі наяўнымі можна было плаціць у краме. Вось гэта тое, што дае блакада інтэрнэту. Магчыма, што не толькі ў Маладзечне ёсць гэтая праблема, то, калі ласка, спадарства, паведамляйце нам, мы будзем таксама казаць пра гэта ў эфіры. Вядома, што ў Маладзечне такая сітуацыя была. Пра гэта пісалі і паведамлялі таксама загадзя некалькі дзён таму напярэдадні былі такія вялікія чэргі ў банкаматы. Людзі спрабавалі зняць грошы. Дарэчы, грошай нават не хапала, курс даляра падскочыў праз гэта. Александр Лукашенко пасля таго, як прагаласаваў сёння на выбарах прэзідэнта, адказаў на пытанні беларускіх і замежных журналістаў. Дзейны кіраўнік краіны распавёў пра затрыманне на мяжы 170 чалавек і пра тое, як на нагах перанёс каранавірус, ды абвінаваціў незалежную прэсу ў тым, што яны хочуць мардабоя.
Прапануем вам послухать самые цікавые моменты. Что бы здесь ни планировали отдельные люди и прочее, я не хочу, чтобы вы думали, что мы нагнетаем здесь обстановку, что все так аккуратно, красиво. Вот только что утром, буквально полчаса тому назад, донесение пограничного комитета, я заслушал доклад. Сколько человек мы отказали во въезде и задержали? 170 человек. Только за ночь и утро 170 человек, которые или фальшивые визы показывали свои, или же вообще не могли объяснить, чего они едут. А если вы провоцируете, и не только на Тутбай и других ресурсах, особенно в интернете, ну так получите то же самое в ответ. Что не так? Что не так? Вы что, хотите пытаться свергнуть власть, сломать что-то, уколоть, оскорбить, как это вы делали вначале больше, сейчас меньше, и ждете, что перед вами я или кто-то на колени станет и будет вам целовать колени? Или целовать песок, по которому вы бродили? Не будет этого. Ваши сторонники, тутбаевцы и другие, и прочее, и так далее. Вы же мордобоя хотели. Анализируя то, что происходит вокруг страны, особенно тех сидельцев, которые сегодня у нас задержаны, а их немало, со спецслужбами, вот они мне доложили, я смотрю, повторюсь, странный факт. Нас, россияне, всегда настораживают и обращают наше внимание на то, что там вот этот вонючий Запад, НАТО, США и прочее, смотрите, они вот такие-сякие. Но с американскими паспортами людей довольно высокопоставленных и еще женатых на госдеповках, на сотрудницах госдепа с американскими паспортами в штыки пошли защищать российские. Я бы даже не сказал российская какая-то оппозиция. В России тоже хватает оппозиции власти, но не только российская оппозиция, но некоторые кадры из руководящего состава России. То есть все перемешалось. И я долго думал, ну что ж происходит? Вывод простом, как вы говорите, бабло. Что касается этих боевиков, ну, об этом уже много сказано. Мы с президентом Путиным договорились, что детально все факты и факторы, которые сегодня налицо, мы рассмотрим. Я человек крепкий, но то, что я их фактически вирус перенес на ногах, думая о том, что я просто устал, что там может быть... В общем, это состояние, как говорят, ежик в тумане. Знаете, идешь тяжело, но думаешь, нагрузки большие, поэтому от этого, ну, когда домашние мои просигнализировали, что есть проблемы, мы поехали в больницу, убедились, что я перенес этот вирус на ногах, но хвостом, как говорит наш Караник, министр, хвостом все-таки меня эта пандемия ударила. В моей стране, в вашей, было тихо и спокойно, чтобы вы могли растить нормально своих детей, не оглядываясь по вечерам и даже днем по сторонам. Мы уже это проходили. Я это проходил. И спил до дна. Больше этого не хочу. И этого не будет. Тільки глядячи по тих чергах, які стоять до виборчих комісій, все ж таки не хочуть виборці Олександра Лукашенка хіба? Ну так, і зноў жа вось яму падказалі, пэўна, гэты ж каранавірус, шмат хто з паліттэхнолагаў і палітолагаў кажа, што гэта прыдуманая справа, таму што яна магла б сімпатыі пэўныя ў грамадства разбудзіць адносна Александра Лукашэнкі. СМС-паведамлення ёсць ад нашага гледача з Украіны. Хай жыве Беларусь, пишете вы. Украина с вами, дай Боже, Россия не вмешается в дела вашего суверенного государства, и мирное небо останется мирным. Спадар Андрей з Киева. Дякую вам за то, что глядзіце нас. Ну вось замежжа пра нас піша, а мы самі будзем зараз распавядаць пра замежжа. З гэтай мэтай у нашай студыі ўжо з'явілася наша калега Аліна Коўшык. Аліна, яшчэ раз прывітанне.
Прывітанне, хлопцы, я прынесла вам порцыю зваротаў да беларусаў, да беларускіх уладаў, ад вядомых палітыкаў, людзей, які займаюцца палітыкай, сяброў Беларусі. Вось, і хацела бы распачаць ад кіраўніка дэлегацыі Еўранэст і былога прэм'ер-міністра Літвы Андруса Кубілюса, які звярнуўся да Александра Лукашэнкі. Нават калі спецслужбы змаглі б кінуць у турмы тысячы пратэстуючых, застанецца пытанне, што далей. Любую ўладу утрымліваць доўгі час толькі пры дапамозе спецслужбаў нерэальна, так ён піша. Спадзявацца на падтрымку Крымля? А вось што яшчэ напісаў Андрус Кубілюс у сваім адкрытым звароце. 9 жніўня ў нядзелю народ Беларусі галасуе ў надзеі на перамены, аднак Александр Лукашенко хутчэй за ўсё не дапусціць правядзення свабодных і справядлівых выбараў, ды абвесціць сябе пераможцам і прэзідэнтам, нягледзячы на пераканаўчыя ускосныя сведчанні, што большасць беларусаў абярэ сімвал пратэсту Святлану Ціхановскую, а не яго. Тое, што сёння адбываецца ў Беларусі, нельга назваць выбарамі. Грамадзяне Беларусі сёння галасуюць за вяртанне таго, што ў іх было скрадзенае права на дэмакратычныя, празрыстыя і законныя выбары. У доўгатэрміновай перспектыве не так важна, якія лічбы напіша Лукашенка, важнейшая рэальная колькасць беларусаў, якія пойдуць на выбарчыя участкі ў абарону свайго права. Так нараджаецца сапраўдная нацыя, і ніякая агрэсія гэтага не спыніць. Лозунг «За нашу і вашу свабоду» азначае, што для нас свабода беларускага народу гэтак жа важная, як і наша ўласная свабода. Жыве Беларусь. Вельмі моцныя словы. Словы, калі гучыць «Жыве Беларусь» з розных куткоў свету, гэта вельмі ўзрушальна і вельмі прыемна. Цягам гэтых шматлікіх гадзінаў, уже можна сказаць, жывога эфіру, гэтыя словы гучаць і гучаць. Шмат разоў, і гэта яшчэ і адказ усім скептыкам, якія кажуць, што пра нас забыліся, вось міжнародная супольнасць не звяртае ўвагі на тое, што адбываецца ў Беларусі. Ды хлусня. Сотні проста палітыкаў з усяго свету пішуць, газеты пішуць, і ты, Аліна, прыходзіш да нас і пра ўсё гэта распавядаеш. Так, но безумоўна, нават і ўсе журналісты адзначаюць, што сёння беларускія выбары гэта тэма топавая, тэма нумар 1 ва ўсім свеце. Вось, а я яшчэ хачу прачытаць некалькі словаў ад еўрадэпутата Еўразвязу, які у рэакцыі на парушэнне рэжыму Лукашэнкі заклікае нас рэагаваць. Гэта пастаянны дакладчык Еўрапейскага парламенту па Беларусі Пятрас Аўштравічус, які пракаментаваў дадзеныя ЦВК аб завоблачнай яўцы падчас датэрміновага галасавання. Пабіўшы сусветныя рэкорды фальсіфікацыі выбараў, 5-дзённыя датэрміновыя выбары, закрыццё доступу незалежным назіральнікам, затрыманне актывістаў і прадстаўнікоў апазіцыі. Рэжым Лукашэнкі трымае курс на сутыкненне. Еўрапейскі звяз павінен адрэагаваць і дзейнічаць. Зараз мы ўжо ведаем, што паводле звестак назіральнікаў на некаторых участках яўка перавысіла 100%. Так, сапраўды, а гэта яшчэ пры тым, што Еўразвяз на такое адрэагуе. 20 хвілінаў, яшчэ больш за 20 хвілінаў выбарчыя участкі будуць адчыненыя і велічэзныя чэргі стаяць на вуліцы. Так, і што будзе далей з гэтымі людзьмі, правда? Я, дарэчы, збіраюся перамясціцца праз гадзінку пад амбасаду у Варшаве. Ці ўсе здолелі прагаласаваць? Ну, я ўпэўненая, што не ўсе, і таксама паразмаўляю з беларусамі, расчараванымі. Напэўна, я ведаю, што некаторыя з іх стаялі 10 гадзінаў, каб аддаць свой голас. Мы зачытвалі гэтую інфармацыю, што ў альтэрнатыўным сёння раніцай быў твой рэпартаж, у альтэрнатыўным галасаванні, якое там размясцілася, вось гэтыя кабінкі, альтэрнатыўна прагаласавала 2000 асобаў, а на участак зайшло 140. Так, лічбы значна разыходзяцца. То бок, можна сказаць, што нават 15% не прыйшло жадаючых прагаласаваць. А першая асоба заняла чаргу, а другую ўначы. А першай 40. Так, гэта былі 3 сяброўкі, якія правялі амаль усю ноч пад дзвярыма амбасады Беларусі ў Варшаве. Так што мы бачым, што людзі сапраўды хочуць аддаць свой голас. Гэта важна для беларусаў як за мяжой, так і беларусаў у Беларусі, бо такія чэргі і мы бачым па ўсёй краіне. Гэта прыемна бачыць, але з іншага боку вельмі шкада, што людзі не могуць проста прагаласаваць, зрабіць тое, што яны маюць, на што яны маюць права па Канстытуцыі. З іншага боку, таксама прыемна назіраць гэта ўсё, таму што, я думаю, кожны з нас разумее, што мы жывем у момант, які будзе напісаны ў пэўны
час у падручніках па гісторыі. Напэўна, гэта падручнік сучаснай гісторыі, у якім таксама вось і будзе адключэнне інтэрнэту. Глядач з Вілейкі нам паведамляе, што перастаў працаваць мабільны інтэрнэт у Вілейцы. Пра гэта паведамлялі раней таксама з Беларусі. Ва ўсіх літаральных гарадах мабільны інтэрнэт знікаў. На пэўны час нават знік стацыянарны інтэрнэт хатні ад Белтэлекаму, але кажуць, што хатні інтэрнэт ужо паволі вяртаецца, але мабільны, як бачым, Усцяж мае праблемы. Падобна, зараз нават ёсць праблемы з тым, каб заплаціць карткамі у крамах, бо не працуюць тэрміналы банкаўскія праз тое, што няма інтэрнэту. Пра гэта пісаў таксама наш глядач з Маладзечнай. Вось яшчэ смс-паведамленне: не можам связацца з мамай из-за праблем з інтэрнэтам. Мы з братам жывём в Варшаве. Вось так гледачы пішуць да нас. Таксама адзін з нашых гледачоў таксама з Польшчы піша пра тое, што глядзіць нас цягам апошняй гадзіны. Праблемы, хаця ў яго добры інтэрнэт у Польшчы ёсць таксама. І тут магчыма, шаноўны спадар ці спадарыня, тут выглядае сітуацыя такім чынам, што шмат людзей менавіта цяпер далучаецца, бо выбарчыя участкі будуць закрытыя праз 20 хвілінаў у Беларусі. Роўна праз 20 хвілінаў. Аліна, можа, працягнеш, распавядзеш, што яшчэ? Ну, напэўна, на афіцыйную рэакцыю на тое, што адбываецца ў Беларусі еўразвязу, мы мусім яшчэ пачакаць, але яшчэ вось літаральна перад самымі выбарамі высокі прадстаўнік еўразвязу Жозеп Барэль звярнуўся да беларусаў і беларускіх уладаў. Суверэнітэт і незалежнасць краіны магчыма ўмацаваць толькі праз мірныя, свабодныя і справядлівыя выбары. Еўразвяз працягвае заклікаць беларускія ўлады забяспечваць фундаментальныя свабоды выказвання і мірных сходаў у адпаведнасці з міжнароднымі абавязацельствамі Беларусі. Еўразвяз будзе і надалей імкнуцца ўмацоўваць узаемадзеянне з беларускім народам. Мы падтрымліваем незалежнасць і суверэнітэт Беларусі, а дэмакратыі і правы чалавека па-ранейшаму будуць вызначаць фарміраванне еўрапейскім звязам палітыкі ў дачыненні да краіны. Былы амбасадар Швецыі ў Беларусі і вялікі сябар нашай краіны таксама звярнуўся да грамадскасці. Гэта Штефан Эріксон. Ён напісаў свой зварот па-беларуску і па-ангельску. Дзень надзеі і трывогі ў Беларусі. Я чакаю толькі добрых навін. Вы гэта заслужылі, беларусы. У думках я з вамі. Да гэтага шаноўнага кола тых, хто склаў свае словы беларусы, далучыўся і Рафал Трzaskowski, прэзідэнт Варшавы, які яшчэ сам нядаўна быў кандыдатам на прэзідэнцтва ў Польшчы і прайграў з дзейным прэзідэнтам толькі 2%. Захаваў, аднак, пасаду прэзідэнта сталіцы і выказвае словы падтрымкі нашай краіне. Па-беларуску, што асабліва прыемна. Беларусь выбірае, а Варшава заклікае да дэмакратычнага і законнага выбарчага працэсу. Мы падтрымліваем беларускі народ у гэты важны момант, таму мы сёння падсвятляем палац культуры і навукі ў колерах Беларусі. Жыве Беларусь! Галоўны будынак польскай сталіцы, прыемны даволі крок. Ну, можа, не галоўны, але, напэўна, сімвал польскай сталіцы лепш сказаць, сімвалічны будынак. І бел-чырвона-белы ён сёння будзе ўвечары. Калі выйдзем з працы, калі ўвогуле выйдзем сёння з працы, то, магчыма, і пабачым. Напэўна, нехта выйдзе і зробіць фотаздымак альбо відэа. Напэўна, гэта будзе абавязкова зроблена. Дзякуем, Аліна, за гэты агляд і за гэтыя звароты. Яны натхняюць. Так, і будзем чакаць, калі атрымаецца, канешне, уключэнне з-пад беларускай амбасады ў Варшаве. Распавядзеш нам, што там адбываецца, як прайшло галасаванне цягам дня. А таксама спадарства СМС-поведомления нужно предъявить претензии всем мобильным операторам за блокировку интернета. Если они боятся власти, пусть компенсируют потери людям. Вось такое меркаванне. 17 хвілінаў да закрыцця выбарчых участкаў у Беларусі застаецца. Вядома, што Святлана Ціхановская прагаласавала ў дзень, таксама і Марія Калеснікава. Гэта штаб Віктара Бабарыкі, які знаходзіцца за кратамі. І вось што яны казалі. Як вы лічыце, ці будуць справедливо хоть этим рядом повешенные голосы людей? Я очень на это надеюсь. Я призывала и членов избирательных комиссий, пожалуйста, не считайте правильно. Считайте правильно. Вы же учителя, вы же учите наших детей. Хотя я понимаю, что там не в учителях дело, наверное, скорее всего, но
Я очень хочу, чтобы были выборы честные, потому что если власти нечего бояться, если бы они не переживали, да, если весь народ за Александра Григорьевича, ну мы же с этим согласимся, если бы выборы были честные, да, мы очень на это надеемся. Но вы бачили только людей с белыми стужками в Гоголе? Да, много. Я не знаю. Где я буду? Будет работать пресс-центр на Хоружей. Я буду там. Но сейчас это все на совести людей, которые будут подписывать конечные протоколы. Мы их призываем к тому, чтобы они вели себя очень честно, в первую очередь перед собой, потому что этим людям всю жизнь смотреть на себя в зеркало, общаться со своими детьми и внуками. Они сейчас творят будущее Беларуси. Сейчас очень многое зависит от их мудрости и смелости. Вероника в данный момент находится в Москве, она собирается там проголосовать. Мы считаем, что каждый человек имеет право сам выбирать, как себя ощущать в безопасности. Спадарства, дзякуем, што вы актыўна далучаецеся да эфіру. Ужо некалькі гадзінаў няма ніякага інтэрнэту ў Пружанах. Паведамляеце вы. Таксама ёсць глядач, які прапануе збіраць грошы ўжо на кілера. Хіба што абслухаўся Жырыноўскага, які калісьці так і казаў. Таксама ёсць прапанова з-за мяжы, каб стрыміць не праз YouTube, а праз Twitch, і ён лепш працуе, ніж YouTube у Беларусі. Ёсць і такое меркаванне, абавязкова будем прислуховуватися. Ну ось ми далі голос вам, шановні глядачі. Пишіться до нас на наш номер, який бачите так само періодично появляється на ваших моніторах. А ми зараз дамо голос людям, без яких ми б, магчыма, і не ведали про ўсе тыя фальсіфікацыі, про ўсе тыя махінацыі, якія адбываюцца на участках. Гэта, конечно же, незалежныя назіральнікі. Назіральнікі з Бабруйску гэтым разам Святлана Грыценка і Евген Мамойка дзеляцца ўражаннямі ад назіранняў і кажуць пра колькасць тых, хто прагаласаваў датэрмінова, і пра тое, якія маюць умовы для сваёй працы. В досрочном голосовании во вторник я оказался в наблюдении, грубо говоря, в фойе на где-то первый день. А уже начиная со второго дня нас принудили покинуть фойе школы. Сначала на крыльцо школы, а потом и покинули территорию школы, то есть за забором. На участке мы не присутствуем. В обеденное время опечатывание, закрытие дверей, опечатывание урн мы еще кое-как наблюдаем, а после нет. Начиная, может, со второго дня практически досрочного голосования. Протокол, правда, вот нам предоставляют. Первых 4 дня мы наблюдали. В основном шли военные, милиционеры, естественно, пенсионеры. Сказать, что много, я не могу сказать. Сегодня активность высокая, достаточно, очень много людей с белыми лентами. Меня выгнали с участка, я написала жалобу, сказали, что я не попадаю в этот список, там находятся только депутаты. До пятницы включительно у нас расхождений не было, мы считали, все было тихо. Но вот в субботу, буквально за час, на наш участок приехала депутат Палаты представителей Рынейская Ирина Николаевна. Сидел парень, инвалид-наблюдатель, просто честно считал тихо, спокойно, никому не мешал. И инвалида удалили вчера. Как его удалили, то сразу пошел другой количественный состав. И нам не дали ознакомиться с протоколом, он поднялся, мы ничего не дали. Да. То есть в субботу мы уже не знали, то есть точную цифру мы не считаем. Когда я сидела, писала на этих ступеньках жалобу, ко мне подходили не только молодые люди, а пожилые. И они говорили: детка, что тебе нужно? Может, тебе водички дать? Одна женщина предложила: Антоновна, передаю вам привет. Спасибо. Она говорит: может, тебе, детка, шляпку принести, а то солнце, жарко. Поэтому есть отрицательные моменты, но единение народа и очень много добрых людей стало. Кто идет с белыми лентами, все улыбаются. Это так чудесно. Понятно, что нас не допустят на подсчет голосов. Мы все это понимаем, но я верю в то, что в этом году произойдут важные вещи, и Беларусь будет жить, расцветать. Спадарства, вы пішаце нам падзяку з Гданьска. Жыве Беларусь, дзякуеце за працу, але вось апошняя інфармацыя. Літаральна з апошніх хвілінаў затрыманая афіцыйная прадстаўніца тэлеканалу «Белсат» у Беларусі Ірына Слаўнікава. Мы пакуль не ведаем падрабязнасцяў, акрамя таго, што яе вязуць у ленінскі РУС сталіцы. Супадзенне?
Ну вось затрымалі так Кацярыну Ткаченко, і я ў такія супадзенні не веру. Я думаю, што пачалося паляванне на журналістаў недзяржаўных тэлеканалаў і недзяржаўных сродкаў массовой информации. Еще одно СМС-поведомление. Интернета нет. Ни мобильного, ни Wi-Fi. Оплата банковскими карточками невозможно. Банкоматы все пустые в городе Заславле. Спасибо вам. Единственная возможность владеть информацией – это ваш канал. Благо, у меня есть спутниковое ТВ «Спадар МК», пишет до нас. И мы, белорусы, и теперь у Польши, очень рады видеть солидарность наших граждан в желании отдать свой голос за свободу. Огромная очередь и медленная работа посольства, так же, как и жара в 34 градуса, никого не прогнала. Мы, белорусы, мы победим. 10 хвилинаў до закрытия выборчих участков в Беларуси, а величезные черги протягивают стоять. Дакладна, нагадываем еще раз, что самый хіба што гарачы перыяд сённяшняга дня ўсё ж таки наперадзе яшчэ. І таму памятайце, што нават калі ва ўсёй краіне будзе выключаны інтэрнэт, адзіная магчымасць атрымоўваць надалей інфармацыю, нейкую незалежную, нецэнзураваную інфармацыю, гэта спадарожнікавая антэна. Белсат можна глядзець, яго могуць заглушыць толькі тады, калі адключаць электрычнасць ва ўсёй краіне. Нішто і ніхто не можа спыніць распаўсюд незалежнай інфармацыі, і ніхто не спыніць эфіру спадарожнікавага тэлеканалу Белсат. Гэтыя 2 гадзіны мы правялі разам Ігор Кулей і Сергей Падсасонны. І спадарства ўжо праз момант з'явіцца з навінамі Вольга Старасціна. Яшчэ СМС-поведомление, вы протягиваете писать. Спасибо большое за ваш эфир. Смотрю из Израиля. С самого утра почти без перерыва. В Израиле тоже большая очередь посольства. Надеемся на перемены. Жыве Беларусь. Яшчэ некалькі месяцаў таму спадарства ніхто нават не думаў, што гэтая выбарчая кампанія будзе такой ва ўсіх сэнсах гарачай. Аднак вылучэнне на найвышэйшую пасаду Віктара Бабарыкі, Валерыя Цапкалы і Святланы Ціханаўскай стала нечаканым не толькі для самых выбарнікаў, але і для тых, хто гэтыя выбары арганізуе. Хроніка прэзідэнцкай кампаніі, якая ўжо ўвайшла ў гісторыю у нашым наступным матэрыяле, а мы з вами пабачымся праз 2 гадзіны зноў у эфіры. Хацела зрабіць падарунак Александру Лукашэнку на дзень народзінаў, аднак канчатковы выбар прыпаў на 9 жніўня. Напярэдадні дня перамогі старшыня ЦВК Лідія Ярмошына абвесціла дату прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. В условиях свободы и открытости. Трапіць у бюлетэні для галасавання пажадалі ажно 55 патэнцыйных кандыдатаў. Сярод іх прарасійскія актывісты, прадстаўнікі правацэнтрысцкай апазіцыі, былы старшыня Белгазпрамбанку Віктар Бабарыка, стваральнік парку высокіх тэхналогіяў Валерый Цапкала, блогер Сергей Ціханаўскі і каманда Мікалая Статкевіча, якая выступала за байкот выбараў. Апошнім, апрача Хамельчука Владзіміра Няпомняшчых, ЦВК масава адмовіла ў рэгістрацыі ініцыятыўных групаў. Лукашенко боится толькі пратэста. Ён дапускае ў свой выбарчы балаган толькі тых, хто гатовы там свядома ці несвядома гуляць ролю клоунаў. Адмовілі ў рэгістрацыі ініцыятыўнай групы і аўтару каналу «Страна для жизни» Сергею Ціханаўскаму, які на той момант адбываў адміністратыўны арышт. Затое абсалютнай нечаканасцю стала жаданне ісці на выбары ягонай жонкі Святланы. У выніку да наступнага этапу выбарчай кампаніі каманда Лідіі Ярмошынай дапусціла 15 ініцыятыўных групаў, якія мусілі назбіраць за свайго кандыдата 100 000 подпісаў кожная. Увольняют у людей тех, кто не отдал подпись за альтернативных так называемых кандидатов. Аднак у выніку рэпрэсіі зазналі тыя, хто збіраў подпісы не за Лукашэнку, а акурат за прыхільнікаў пераменаў. Супраць былога кіраўніка Белгазпрамбанку Віктара Бабарыкі ды блогера Сергея Ціханаўскага, які адшоліў ініцыятыўную групу сваёй жонкі, разгарнулі крымінальны пераслед. Па ўсёй краіне людзі паўставалі ў чэргі ды ланцугі салідарнасці, а МАП хапаў не толькі самых людзей і чальцоў ініцыятыўных групаў, але і забіраў у іх падпісныя лісты. Людзі раней не звярталі ўвагі на это. Многія праблемы, для которые для праваабаронцаў былі звыклымі, яны не краналі грамадства. Зараз грамадства гэта ўсё пабачыла. З рэгістрацыяй кандыдатаў у прэзідэнты улады цягнулі да апошняга магчымага дня. 14 ліпеня ЦВК зарэгістравала 5 прэтэндэнтаў на найвышэйшую пасаду ў краіне. Былую дэпутатку парламенту Ганну Канапацкую, бізнэсоўца Сергея Чэрачня, сустарчыню «Гавары праўду» Андрэя Дзмітраева, дзейнага кіраўніка Беларусі Александра Лукашенку и Святлану Тихановскую. Сережа, я тебя очень сильно люблю.
Я это делаю только ради тебя и ради людей, которые за тобой пошли, которые в тебя поверили, и ради всех, кто к нам еще присоединится, к нашему движению. Нерегистрация двух самых ярких конкурентов Лукашенки – Виктора Бабарыки и Валерия Цапкалы – объединала ихные штабы с командой «Страны для жизни». Светлана мать, у Светланы 2 детей. И мы всем хотим показать, что Конституция в этой стране написана для женщин. Именно поэтому мы объединились, именно поэтому мы солидарны со Светланой как матери, как женщины. Падчас агітацыйных сустрэчаў з выбарнікамі Марыя Калеснікава, Вераніка Цапкала і Святлана Ціханаўская збіралі дзясяткі тысяч прыхільнікаў па ўсёй краіне, якім кандыдатка ў прэзідэнты абяцала ў выніку сваёй перамогі не толькі вызваліць усіх палітычна зняволеных і вярнуцца да Канстытуцыі 1994 года, але і гарантаваць выкананне аднаго з асноўных правоў – права абраць новага прэзідэнта. Гэтым разам без удзелу Александра Лукашэнкі. Олесь Яшченко, Виталь Бабин, Белсат. Вітаю у студыі Белсату. Вольга Старасціна са свежымі навінамі. Ужо праз некалькі хвілінаў зачыняцца выбарчыя участкі, але прагаласаваць паспелі не ўсе. Лідзія Ярмошына лічыць, што прычына чэргаў на асобных участках не ў кепскай арганізацыі працы выбарчых камісій, а што гэта сабатаж і зарганізаваная правакацыя. А тым часам у розных месцах сталіцы сканцэнтравалася вайсковая тэхніка і ўзброеныя сілавікі, аўтазакі і вадамёты. Александр Лукашенко лічыць, што гэта, як і пераслед іншадумцаў, не ціск на грамадства. Не надо нагнетать здесь обстановку, и вам тоже, Deutsche Welle. Никто никаких репрессий в нарушение закона не предпринимал и предпринимать не будет. Выполняйте закон. Як паведаміў Цэнтр выбаркам, удзел у галасаванні на 18-ю гадзіну ўзялі 79,1% выбарнікаў. Пры гэтым не ўсе ахвотныя змаглі прагаласаваць і не толькі праз чэргі. Напрыклад, на 42-м участку Першамайскага раёну сталіцы ў дзень прыпынілася галасаванне. Прычына – не хапіла бюлетэняў. Гэтую, так бы мовіць, правакацыю Ярмошына не патлумачыла. Саюз журналістаў Расіі патрабуе ад Беларусі патлумачыць прычыну затрымання 3 журналістаў расійскага тэлеканалу «Дождж». Беларускі МЗС адказаў, у іх не было акрэдытацыі. Затрымалі таксама перакладчыцу, якая дапамагала працаваць корэспандэнту з Польшчы. Міліцыянты і людзі ў цывільным сочаць і за нашымі журналістамі. Гадзіну таму затрымалі адну з ключавых працаўніц Белсату, каардынатарку Кацярыну Ткачэнку, а некалькі хвілінаў таму афіцыйнага прадстаўніка Ірыну Славнікову. Працягваецца і ціск на актывістаў. Затрымалі кіраўніцу штабу Светланы Ціханаўскай Марыю Мароз, а таксама давераных асобаў кандыдаткі. Агулам за 2 апошнія дні 8 чалавек каманды Ціханаўскай. Напярэдадні затрымалі і адну з кіраўніцаў аб'яднанага штабу Светланы Ціханаўскай Марыю Калеснікаву. Аднак неўзабаве яе адпусцілі. Іншая працаўніца штабу Вераніка Цапкала з'ехала з Беларусі ў расійскую сталіцу, дзе і прагаласавала на выбарчым участку пры беларускай амбасадзе. Адразу некалькі крыніцаў паведамляюць, што ў цэнтры Менску не працуе правадны інтэрнэт. Праблемы з доступам да некаторых сервісаў назіраецца самая раніца. А менавіта з адкрыццём Тэлеграма, Твіттера, Ютубу і Google сервісаў. Ні праз А1, ні праз МТС, ні праз Байфлай не працуюць сайты незалежнага назірання Зубр ды платформы «Голас». А таксама інтэрнэт-парталаў Белсату, Нашай Нівы, Белапану, Еўрарадыё, Навінаў Бай, Радыё Свабода ды шэрагу іншых незалежных інфармацыйных рэсурсаў. Вялікія чэргі на выбарчых участках не толькі ў Беларусі, але і за мяжою. Ахвотныя прагаласаваць стаялі ў кіламетровай чарзе да амбасады нашай краіны ў Маскве. Выбарнікі ў Кіеве кажуць, што такой чаргі да беларускай амбасады тут ніколі не было. У Варшаве, каб прагаласаваць, людзі прыйшлі заняць чаргу ажно а 1 гадзіне ночы. Мы приехали вчера, чтобы здесь переночевать и утром прийти, и мы пришли сюда в 6 утра, и вот мы здесь стоим. Приехала сюда разом со своими коллежанками, хотели быть первыми, и нам это удалось, и это вельми пригожее почуття того, что мы маем можливость что-то изменить.
За вялікіх чэргаў у польскай сталіцы нашы грамадзяне таксама едуць на ўчасткі ў іншых гарадах. Побач з амбасады нашыя суграмадзяне таксама зарганізавалі альтэрнатыўнае галасаванне для тых, хто не здолее патрапіць на ўчастак. А тых, хто трапіў, могуць паўдзельнічаць у экзіт-поле, які ладзіць беларускі дом у Варшаве. Сёлета за межамі Беларусі зарганізавана 44 выбарчыя ўчасткі. Сёлета беларусы выходзілі на акцыі салідарнасці па ўсёй планеце. Давайце ўзгадаем, як праявіла сябе дыяспара ў самых розных кутках на мапе свету. Я ж з вамі развітваюся да выдання аб'ектыву о 21 гадзіне. Люди стаміліся, люди ўжо хочуць змяніць гэта ўсё, ўжо абрыдла тое, што адбываецца. Но люди не жывуць у Освенциме. Можа, у Лукашэнкі жывуць каровы ў Освенциме, але люди не хочуць жыць у яго Освенциме, яны хочуць змяніць сітуацыю. Всем привет из Нью-Йорка. Вокруг меня белорусы. Мы вышли к зданию ООН для того, чтобы поддержать вас. Мы понимаем, что вам страшно, нам тут не так страшно. Мы все ждем, когда наконец-то Беларусь станет свободной страной, чтобы можно было там спокойно жить. Картинку говорит. В Беларуси я вижу беспредел, где вас просто мирных людей ни за что избивают, бедных девчонок в гражданской форме, ничего не предъявив, не представившись. Это конкретный беспредел. Я хочу, чтобы видеть открытые выборы, чтобы выборы были честные, чтобы сам народ выбрал своего президента. Хотелось бы обратиться к сотрудникам правоохранительных органов в Беларуси. Просто у вас реально мало времени. Вы или с нами, или вы против нас. Другое возможно, то есть мы вас сметем просто. Белорусский народ вас сметет. Мы ненавидим эту владу, потому что это влада лже, садить людей в турмы ни за что. Ну, и мы не можем терпеть такого. И поглядите, сколько людей, это все люди, которые выехали, потому что альбо нема працы, альбо просто не могчимо жить в таким климате ментальным. Станция метро Кастрычніцкая, стаяць вайсковая тэхніка, грузавікі, заблакаваны праход да палацу афіцэраў. Каля палацу незалежнасці, паведамляе наш корэспандэнт, а ў Менску затрымалі лідара АГП і давераную асобу Святланы Ціхановскай. Миколая Козлова. Это студия Белсат. З вами працуе Усеволод Шлыкаў. И Виталь Бабин. Спадарства, ў гэтыя хвіліны літаральна скончылася галасаванне ў Беларусі. Лідія Ярмошина ўжо заявила, што працягваць волевыяўленні ЦВК не будзе і участкі будуць закрытыя. Можам гэта разумець толькі такім чынам, што тысячы людзей, якія дагэтуль не паспелі аддаць свой голас, гэтак і не змогуць гэтага зрабіць. Спадарства, нагадаем, што зусім нядаўна выбары праходзілі ў нашай суседцы ў Польшчы. Тут таксама далёка не ўсе паспелі аддаць свой голас да 20 гадзіны, і праблема вырашалася даволі проста. А 20-й сябра камісіі ці там праваахоўнік ставаў у канец чаргі, а тыя, хто ўсё ж паспелі прынамсі прыйсці на ўчасткі, галасавалі надалей. Ну што ж, пакуль у нас няма афіцыйных дадзеных экзіт-пулаў, тым не менш з намі на сувязі... Віталь, пачакай, мы маем афіцыйныя дадзеныя экзіт-пола. Не ведаем чые, але ў кожным выпадку это афіцыйна, который уже абвяшчаюць гэта хвіліны на дзяржаўных СМІ. Александр Лукашенко выглядае на тое, будзе абвешчаны пераможцам гэтых выбараў. І ён атрымаў паводле афіцыйных дадзеных, паводле экзіт-полу 79,7% галасоў выбарнікаў. 6,8 галасоў выбарнікаў атрымала Святлана Ціхановская, Ганна Канапацкая 2,3%, Андрей Дмітрыяў 1,2%, і не хапіла 0,1% паводле гэтых афіцыйных дадзеных Сергей Чэрыш.
9% выборников. Ну, ось такія лічбы на дадзены момант мы маем. Я думаю, Зміцер Міцкевич, который зараз знаходзіцца ў Менску, наш корэспандэнт, распавядзе падрабязней. Зміцер, вітаю. Дзе ты знаходзішся, якія падрабязнасці? Добрый вечер. Знаходжуся зараз на об'єднаному штабе, скажем, альтернативных кандидатов. Насамрэч, что могу сказать, что покуль вось гэтая навіна про 80 намаляваных адсоткаў Александра Лукашэнкі, ну, в принципе, як той казаў, нічога новага, тому что сапраўды вось гэта лічба 80% яна гучала, і гэта, в принципе, на тое, што варта спадзявацца. Але гледзячы, вось тут размаўляю я з замежнымі калегамі, вось вельмі цікава, тут такая цікавая тут камунікацыя, як людзі гэта ацэньваюць, і што я вам раскажу, што насамрэч шмат хто спадзяецца, што сапраўды у нашай цудоўнай цэнтральнай выбарчай камісіі хопіць, так бы мовіць, мазгов сапраўды намаляваць Светлане Ціхановскай 7%, і як мы бачым, гэта вось рэальна так і выходзіць, нават менш за 7%, дзеля таго, каб пасадзіць людзей на коня. Ну і пакуль выглядае, што з гэтай місіяй яны справяцца, і нават, ну, насамрэч, гэта такое, як бы выглядае, ну, вось глядзіце, карацей. А цяпер вот што, з'елі? Ну, і мне здаецца, сёння ўвечары мы ўбачым рэакцыю на гэтыя 7%. Зміцер, уласна, калі в штабе ніхто не здзіўлены такім лічбам, так, то якую рэакцыю мы ўбачым сёння ўвечары? Мне здаецца, мы бачым рэакцыю людзей в першую чаргу, тому што нават сам штаб, вось тых размоваў, што мне даводзілася чуць, все спадзяюцца на гэтую дэцэнтралізацыю, все спадзяюцца на тое, што людзям падчас гэтых пратэстаў не патрэбен нейкі яскрава выражаны лідар і ягоныя заклікі. Мне здаецца, што убачым мы сёння нейкі пратэст. Я не думаю, што, ну, зноў жа, пакуль тут в адкрытую аб гэтым не кажуць, што вось все чакаюць і спадзяюцца на пратэсты, будуць клікаць на плошчу. Тут вось, дарэчы, раскажу вам такі інсайт. Зараз прыходзіў у штаб Владимир Некляев, і не змог ён поразмаўляць са Светланай Ціхановскай. Владимир Некляев хацеў высветліць, хто тут в штабе адказаны за плошчу. Вось абсалютна такое канкрэтнае пытанне і гучала, хто адказаны за плошчу. Як бы адказнага не знайшоў і сышоў. Вось. Вот такая гісторыя. Так што мне здаецца, што мы не ўбачым нейкіх такіх прям канкрэтных заклікаў на плошчу і да нейкага ўзброенага там, ну, в прынцыпе, да нейкага такога жорсткага супраціву. Зміцер, усе альтэрнатыўныя кандыдаты падкрэслівалі, што не заклікаюць да нейкага ўзброенага, не дай Божа, супраціву. Але яны, аб'яднаны штаб таксама казаў, што маюць планы канкрэтныя на любы выпадак. Так, два сцэнары, груба кажучы. Вось маем сцэнар паводле моладзевай лабараторыі сацыялагічных даследаванняў пры беларускім камітэце міжнародных арганізацыяў, так, гэта іхныя лічбы, 80% Александру Лукашенко. Які план у аб'яднанага штаба? Ці ты ведаеш штосьці, ці яны штосьці кажуць? Зноў жа, пакуль што нічога не кажуць. І таму мне здаецца, што яны будуць прытрымлівацца той тактыкі, якая была агучана раней, што будзе выхад каля стэлы, так як і планавалі, будзе нейкі збор людзей, пасля зноў жа невядома, куды гэта будзе акумулявацца і, скажем так, куды гэтыя людзі будуць кіравацца, ці будзе іх нехта накіроўваць і даваць ім нейкія, скажем так, указанні. Зноў жа, мне здаецца, гэтага мы не ўбачым, асабліва улічваючы тое, што ўсіх традыцыйных пратэстных лідараў улады затрымалі. І нават тых, хто асабліва не выглядаў на вельмі такіх прыхільнікаў пратэстаў і хто не з'яўляўся, скажем так, дасведчаным іх арганізатараў. Вось, напрыклад, таго ж самага Мікалая Козлова. Дарэчы, цікава, што будзе з Владимиром Некляевым, і ці ўбачым мы яго на гэтай жа самай плошчы, ці ўбачым мы яго падчас гэтага пратэсту, але вось гэты жэст, ён такі, скажем так, цікавы. І мне здаецца, гэта, в прынцыпе, вось паказвае пэўны фармат мыслення, і, можа быць, якраз такі ўлада і чакае менавіта, што будзе адна такая арганізаваная, цэнтралізаваная плошча, якую проста, дзякуючы злажаным дзеянням міліцыі, унутраных войскаў, там, можа быць, і армію, вось яны прыцягваюць, як мы бачым. Зміцер, прабач, нас паціскае час. Літаральна апошняе пытанне. Ці кіраўніцтва аб'яднанага штабу, ці Светлана Ціхановская, ці Марыя Калеснікова зараз там у штабе?
Так, зараз яны ў штабе, але пакуль што мы не чуем ад іх нейкіх пасланняў, нейкіх месседжаў. Можа быць, яны будуць неўзабаве. Зразумела. Дзякуй табе, вялікі зміцер. Беражы сябе. Мы, напэўна, яшчэ дакладна вернемся да сітуацыі в аб'яднаным штабе. Так. Счастливо. Ну что ж, голосование у самой Беларуси уже завершилось, однако протягивается на заходе планеты. Наши журналисты увесь день были на выборчых участках, рызыкавалі гэтак-жа, як і незалежныя назіральнікі, каб даць вам самую свежую інфармацыю, не зважаючы на ўсе штучна створаныя праблемы з сувяззю. Беларусы, пра галоўны дзень галасавання вашай увазе камера Белсату зазірнула ў глубокае, што на Віцебшчыне. З якім настроем і якімі надзеямі галасавалі тамтэйшыя жыхары, давайте паслухаем. Бярэ уже сум, што ізноў будуць нарысаваныя вельмі вялікія лічбы за дзейнічага дыктатара Лукашэнку, як і ўсе папярэднія гады. Пачытаў кандыдатаў і прагаласаваў. Ну, а як думаете, голос вас полічуць нормально? А почему нет? Что я? Первый раз голосую, что ли? Настрой на перемены. Хотелось бы лучшую сторону. А як Бог даст. А як думаете, голос наш будзе ўлічаны? Поглядим. Настрой-то хороший, конечно, на выборы, только який там результат будет тих виборів, невідомо, хто його знає. Ну, настрой на лепше, сподіваємося, що буде так. Мама, мы уже проголосовали и сделали правильный выбор. Ага, скажите, як настрой у вас на этой выборе? Первый раз, честно, голосуем, выбираем президента. Вот. Потому что те раз мы не голосовали, но тем не менее все выбирали. Вот, а этот раз решили свой вклад нести и сделать правильный выбор. Ну, а як думаете, полічуть добре? Надеемся. Надежда есть. Что бы ни творилось, надежда все равно есть на лучшее. И завтра хотелось бы проснуться в другой стране. Ну, а як думаете, подлічуть добре? Сомнения есть. Все на совести тех, кто будет лечить. Пусть останется на их совести, если они подлечат неправильно. А мы голосовали так, как сердце нам подсказывало. Гаспадарства лічбы, я толькі нагадаю, якія застануцца на сумленні моладзевай лабараторыі сацыялагічных даследаванняў пры беларускім камітэце міжнародных арганізацый, якія яны падарылі літаральна некалькіх хвілінаў таму. Паводле іхнага экзіт-полу перамагае вельмі ўпэўнена Александр Лукашенко з амаль 80% галасоў, 79,7. 6,8% галасоў атрымлівае Святлана Ціхановская, спадарня Ганна Канапацкая 2,3%, Андрэй Дмітрыяў 1,2%, Сергей Чэрышань менш за адсотак і супраць усіх нібыта прагаласавалі 9% выбарнікаў. Ну і разам вось з абвяшчэннем гэтых лічбаў, як паведамляюць карыстальнікі сацыяльных сетак, зачыняецца Менскае метро, цягнікі не спыняюцца на станцыях плошча Леніна, Кастрычніцкая, Купалаўская, Няміга і Маладзёжная. Як той бы сказаў, нешта будзе. А ў нас гаспадарства было акурат пытанне з слаўнага горада Глыбокага, адтуль Зміцер Лупач з падрабязнасцямі. Зміцер, добрый вечар. Ці назіраецца, можа быць, нейкая актыўнасць грамадзянаў пасля абвяшчэння вось гэтых лічбаў? Добрый вечар. Ну, пакуль вялікай актыўнасці не назіраецца, але на плошчы трохі ўжо заўважна моладзі, чалавек 20 ёсць так па краях плошчы. Ну і я налічыў ўжо 5 міліцыянтаў таксама тут дзяжурыць. Ну, але я думаю, што людзі падыдуць, там частка яшчэ ідзе падлік галасоў, але я ўжо праслухаў якраз вынікі афіцыйна экзит-пола, то якраз я прыкладна такія лічбы, як я і меркаваў. Ну, это вельмі буральна, конечно, таму што людзі галасавалі зусім па-іншаму, асабліва ў горадзе. Як нагул сёння праходзіла галасаванне ў Глыбокім? Ці былі нейкія парушэння, ці фіксаваліся нейкія, можа быць, інцыдэнты на выбарчых участках? Ну, вялікіх інцыдэнтаў не было, але парушэнні такія звычайныя, як заўсёды. Ну, але да гэта яшчэ добавілася тое, што назіральнікаў незалежных так і не дапусцілі да выбарчых участкаў. Вось два назіральнікі, я ведаю, на участку номер 2 у нас назіралі адразу за дзвярыма ў школе, хаця сам участак для галасавання быў на другім паверху. То, конечно, они там только могли полечить людей, сами бачить ничего не могли. Ну и у нас одна назиральница от Белорусско-Хельсинского комитета Ганна Мартыновская была на участку, але под вечер она говорила, что выдалили ее, сказали, что 6 человек
ну, опять официальных, и больше не можно. Ну, вот, такие у нас выборчие... Скажи, Кареласка, ЦВК каже, что уже закрывая участки, ці все у глубоким поспели проголосовать? Ну, глибоким, мені здається, що усі поспіли, але ось, наколькі ведаю, мені дочка з Мінська дзвонила, що вона простояла у чарже, там у районі Національної бібліотеки, 3,5 години. І не хапало бюллетенів, і привозили нові бюллетені, і чекали, поки комісія підпише їх. Ну, я мяркую, що це здарилося з-за того, що були докинута частка бюллетенів на детерміновому голосуванні, і ніхто не чекав такої активності. Дякую, великий Зміцер. Бережи себе, будь осторожны. Я так подозреваю, гэта 5 міліцыянтаў, што ты бачыш на плошчы, яны яшчэ не апошнія, которые туды прыйдуць. Сапраўды, спадарства, яўка афіцыйная на датэрміновым галасаванні склала амаль 42%, калі казаць, па краіне. Вось на апошнюю хвіліну стала вядома, што агулам яўка па Беларусі склала ўжо больш за 80%, і старшыня Цэнтральнай выбарчай камісіі аб'явіла, што выбары адбыліся. Ну так, а в Гомельской области, калі верыць лічбам абвешчаным па датэрміновым галасаванні, яны адбыліся яшчэ ўчора, бо там амаль 55% прагаласавалі. Тым часам на некаторых участках у Менску паведамляюць, калі казаць канкрэтна, участак нумар 21 і 22, кажуць, што яўка перавысіла 100% выбарнікаў. Ну, гэта за кошт таго, што, як я разумею, падчас датэрміновага галасавання былі выкарыстаны ўсе бюллетэні, і ўжо потым іх, як паведамлялася ў тэлеграм-каналах, паведамлялі некаторыя СМІ, гэтыя бюллетэні дадрукоўвалі такім чынам. Так, такая ситуация была в 42-м участку, который у школе номер 61 у Менску. Там о 16-й гадзіне гаспадарства спынілі галасаванне, маўляў, скончыліся ўласна бюллетэні. Праз 40 хвілінаў не ведаюць, ці іх давезлі, ці іх дадрукавалі, і галасаванне працягнулася. Спадарства, мы зараз таксама маем на тэлефоннай сувязі журналіст Андрэй Толчын з Гомля. Андрэй, вітаю, і адразу пытанне, ці назіраецца нейкая актыўнасць людзей пасля абвяшчэння гэтых лічбаў экзіт-полаў афіцыйных? Ну, ведаеце, тут актыўнасць людзей, яна такая, ну, в цэнтры горада, я сам не расположены ў цэнтры горада, пакуль такой вялікай актыўнасці не назіраецца, але магу казаць на тое, што у нас на працягу дня рабілася на тэрыторыі Гомельскага рэгіёна, і асабліва ў горадзе Гомелі. Была беспрэцэдэнтная колькасць парушэнняў. Ну, самае галоўнае парушэнне – это недопуск на участкі для галасавання назіральнікаў. Фактически на все контрольные участки, их было 45 для назирания права выбора, не были допущены назиральники. Зараз у комиссии есть проблема. Назиральники кажут, что явка выборщиков может перевысить 100% зараз, потому что вельми великий процент был по Гомельской области, и людей шмат пришло на участки зараз у день голосования. Вось. Тым не менш, у камісіі гэта ёсць праблема зараз. Вось. І як яны будуць вырашаць, невядома пакуль яшчэ такіх звесткаў няма. Адбыліся у нас таксама затрыманні, арышты назіральнікаў, давераных асобаў. Учора ўвечары затрыман быў рэгіянальны каардынатар права выбора Васіль Паліко, які всю каардынацыю назіральнікаў з гэтых 45 участкаў рабіў. Раней затрымана была Татьяна Каневская, давераная особа Светлана Тихановская, Елисеев Александр, назиральник Скалинкович, раней Штаван Владимир Непомняшчик, ведаете, этого кандидата протеста. Павел Пацярухин, блогер, назиральник со Злобина, затрымана и утрымліваецца уже больше нават за 4 гадзіны Алена Маслюкова, правоабаронца со Светлогорска. Неверагодны спіс, прабачу, такі нагадаю, інфармацыя апошніх хвілін у Бабруйску затрыманая каардынатарка права выбару Галіна Смірнова. Таксама, скажы, калі ласка, ці ты бачыў сёння, ці все паспелі прагаласаваць у цябе на месцы, ці гэтае закрыццё участка ў 20-й гадзіне не перашкодзіць людзям аддаць свой голас? Ну, по законе, справа в тым, што калі людзі уже прыйшлі, іх павінны былі, яны зайшлі на тэрыторыю участка, іх павінны уже, камісія павінна даць магчымасць ім прагаласаваць. Як будзе на самой справе, невядома, таму што я ж нагадаю, што назіральнікаў не допускают на само памяшканне, там толькі так званыя казённыя афіцыйныя назіральнікі ёсць, а з іншых арганізацый недзяржаўных іх не допускаюць. І з камерай тым больш. Сёння я здымаў калісьці пытанку каля участка, так была міліцыя, просто нават я был за тэрыторыю участка. Не дазваляюць это все рабіць, яны робяць перашкоды. Ціск
ціск ён бачын, але яшчэ ёсць такая вельмі такая цікавостка у нас, а можа она ёсць і ў Мінску, што назіральнікі казалі выбаршчыкі, што зараз, калі атрымліваюць бюлетэні, атрымлівалі выбаршчыкі, камісія ім казала, што ставіць дату не трэба і нельга, у закона няма такого патрабавання, калі ён распісваецца ў спісе выбаршчык па атрыманню бюлетэняў, толькі роспіс. Аб чым это гаворыць? А гаворыць аб тым, што калі яны накідалі ці нейкім чынам нешта зрабілі на папярэднім галасаванні, то каб не было такой сітуацыі, калі не хапае бюлетэняў, проста потым выкарыстаць, паставіць гэтыя даты, што быццам бы гэта было галасаванне папярэдняе. Вось тут справа, в гэтым можа быць толькі крыцца. Вось такія вось вынікі ў нас пакуль. Пакуль канчатковых вынікаў зараз толькі 2019, і казаць, участкі толькі зачыніліся, і казаць аб тым, што будуць далей рабіць назіральнікі, што далей будуць адбывацца, гэта будуць казаць нам назіральнікі праз той тэрмін, калі будзе палічаны галасы і калі камісіі з'явяцца нейкія афіцыйныя пратаколы. Дзякуй вялікі, Андрэй, сачы за сітуацыяй далей, будь асцярожны, беражы сябе, ведаем, што супрацоўнікі праваахоўных органаў вельмі пільна сочаць таксама за ўсімі нашымі калегамі, чаго прыклад Віталь Скрэль, таксама журналіст, который часам супрацоўнічае з Белсатам. Журналіст з Віцебску быў сёння таксама затрыманы. Зараз ён з намі на сувязі. Віталь, вітаю, і якія падрабязнасці твайго затрымання? Вітаю. Так, мы выйшлі са станцыі Янка Купала метро, прайшліся ў бок Кастрычніцкай плошчы. Там была перакрытая дарога каля палаца прэзідэнта, стаяць вадамёты, стаяць аўтобусы, унутраны войск, разумее, міліцыя. Вось, прайшлі да Кастрычніцкай плошчы, там перакрываюць ужо праходы, то бок людзей выпускаюць з плошчы Кастрычніцкай, на плошчу ўжо не пускаюць. Мы паспрабавалі зняць гэтае месца, як міліцыя ўніская людзей разварочвае. У гэты момант нас затрымалі, папрасілі дакументы, паглядзелі рэчы, папрасілі прайсці з сабой, доўга нешта тлумачылі, потым папрасілі выдаліць все відэа з тэлефона, паўдалялі перад імі, даказалі, што нас няма нічога на отметніцы, і долго думали, там, они помню, собой раились, что там мировить, но поскольку у нас прописка немецкая, напевно, вышли все-таки отпустить, попередили, что коли яшчэ раз потрапим до их, то будет горш. Віталь, ты зараз знаходзішся ў Менску, скажы, калі ласка, у раёне Кастрычніцкай плошчы, апроч вось гэтых, тэхнікі гэта і гэтых ачэпленых пляцаў, ці ёсць нейкае, скапленне людзей, ці назіраецца нейкі сход грамадзянаў? Люди спрабуюць збірацца каля Макдональдса, там же побач з Кастрычніцкай плошчы, але Макдональдс сёння аказаўся зачыненым, люди збіраюцца стаяць і не ведаюць, што рабіць, праязджаюць машыны, пачынаюць гудзець, салідарнасць, падымаюць рукі са стужкамі, але ось такога яшчэ натоўпу пакуль што няма. Відаць, праблема тым, што сувязь у Менску адсутнічае, як мабільная, так і інтэрнэт, таму людзі не могуць камунікавацца, но паціху туды будуць падбіраюцца тое месца, якраз дзе стаяць кардоны. Ці ты бачыў нейкія участкі вось у гэтай апошнія 15 хвілінаў, так, паколькі Лідія Михайловна Ярмошина заявіла, што сканчваецца галасаванне, незважаючы на ўсе магчымыя чэргі, ці ўсе паспелі прагаласаваць? Ці ты бачыў выпадкі, калі людзі не паспелі, да прыкладу, прагаласаваць? Вось, на жаль, у гэты момант якраз, калі заканчваўся вось гэты час галасавання, нас толькі адпусцілі, мы былі ў самым цэнтры, тут участкаў асабліва не збіраецца, але дагэтуль былі на іншых участках, і чэргаў асабліва ўжо не было. Можа быць, яны ў іншых раёнах больш густанаселеных ёсць. Але там, дзе мы былі, там людзей было шмат, яны галасавалі, і нібыта ўсё было добра. Спадзяюся, так на большасці ўсё ж такі участкаў будзе. Дзякуй, вялікі Віталь, беражы сябе, будзь асцярожны, асабліва гэтым вечарам у Менску. Гаспадарства толькі хачу вам нагадаць, Віталь Скрыль быў з намі на сувязі з Менску. Так, старшыня ЦВК Лідія Ярмошина заклікала ўсіх кандыдатаў, што прайгралі выбары, я так разумею, гэтая лічба экзіт-пол уже лічыцца канчатковым вынікам выбараў. Раіце на ўсім, цытата, спакойна прыняць паразу, павіншаваць пераможцу, ды не хваляваць масы. Дарэчы, вось, напрыклад, учора у адной з дыскусіяў на Фейсбуку былая міністрка інфармацыі, а сёння гэта
ну, депутатка палаты прадстаўнікоў Лілія Ананніч акурат таки мне параіла зрабіць свой выбор 9 жніўня і прыняць волеизъявление народу, як кажуць. Так? Яна ўжо ведала, думаешь? Ну, я не ведаю, ведала она ці не, але параіла мне прыняць выбор народа. Ну што ж, спадарства, затрымлівалі не толькі журналістаў, на працягу ўсяго галасавання іх не пускалі на выбарчыя участкі, гаворка пра назіральнікаў, маўляў, ковід, а таму назіраеце за плотам. Іх затрымлівалі, вядома, пра прыкладна 100 затрыманняў незалежных назіральнікаў па самых абсурдных прычынах. Маргарыта Вялічкіна з Берасця, адна з шэрагу незалежных назіральнікаў, якіх выставілі назіраць за выбарчым працэсам з вуліцы. Пашчасціла, аднак, што з вуліцу ёй было відаць, што адбываецца ўнутры, і ўлічваць кожнага, хто скарыстаўся выбарчым правам. Давайте паслухаем. Это смотрю. Допустим, я подаю утром заявление, протокол висит, и я как-то могу там посмотреть, какая цифра. На следующий день, другой день голосования, у меня было 38 человек. В протоколе было, это 5 числа, 193 человека, которые проголосовали. 6 числа он протокол вообще не выписывает. 7 число. Протокол висит за 5 число. Я написала заявление и в участковую комиссию, и в территориальную комиссию, что это грубое нарушение статьи 13 избирательного кодекса. Дежурят на выборных участках члены комиссии. Раньше было по 2 человека, они дежурили целый день. Сейчас 2 человека до обеда членов комиссии и 2 человека после обеда совсем другие члены комиссии. Даже члены комиссии не знают, какие реальные цифры. Вот. И поэтому вывешивается протокол. Ну, может быть, это в другую смену было. Гаспадарства, згодна з афіцыйнымі лічбамі экзіт-полаў, якія праводзіліся афіцыйнымі даследнікамі, Александр Лукашенко набірае амаль 80% галасоў. Разам з тым, ёсць вельмі цікавыя лічбы з замежжа. Папярэдні вынік экзіт-полу на замежных участках – 71% за Святлану Ціхановскую. Лічбы падлічылі на 18 участках, і пра гэта паведамілі радыё «Свабода» арганізатары экзіт-полу. Паводле папярэдніх лічбаў на гэтых участках Святлана Ціхановская мае 71,28%. Адмовіліся адказваць каля 15%. Александр Лукашенко мае 10,9%, а супраць усіх прагаласавала каля 2,3%. Астатнія кандыдаты маюць каля усяго паловы адсотка. Вось такая, спадарства, арыфметыка, такая матэматыка. Што ж, і гэта яшчэ зноў жа памятаем, што сотні беларусаў на замежных выбарчых участках таксама маюць усе шансы не паспець прагаласаваць. А спадарства, вяртаючыся ў Беларусь, галасаванне ў нашай краіне завяршылася. ЦВК яшчэ 5 гадзінаў таму заявіла, што выбары ў суме адбыліся, то бок, што прагаласавала больш за 50% выбарнікаў. Канчатковых дадзеных па яўцы за цэлы дзень мы пакуль не маем. Наша карэспандэнт правяла на участках увесь дзень, а ад самага іх адкрыцця прастаяла ў чэргах, паразмаўляла з выбаршчыкамі ды назіральнікамі. Падрабязней пра атмасферу сённяшняга апошняга дня і галоўнага дня галасавання Алена Дубовік. 8 раніцы выбарчы участак у першай гімназіі толькі адкрыўся, а на тэрыторыі ўжо стаяць прадстаўнікі дзяржаўнай моладзевай арганізацыі. Раскажыце, што вы тут робіце? Мы не будем вам отвечать на вопросы. Чаму? Не хотим. У вас забарона адказваць на пытанне? Да. А на тэрыторыі выбарчага участку 15-й школы ўжо праблемы з допускам незалежных назіральнікаў на тэрыторыю участка. Раскажы, калі ласка, як у тебя ці удалося трапіць туды? Ну, на участок я зашел, но сразу вышел, потому что меня спросили, зачем я здесь. Сразу меня попросили на выход.
Это причем тот участок, где я зарегистрирован как избиратель. Аккредитован я на всех 3 участках в этой школе. Паводле афіцыйных звестак прагаласавала на датэрміновым больш за 40% беларусаў. Але сёння шмат на якіх участках вялізныя чэргі. Адкуль яны, калі афіцыйна прагаласавала амаль палова краіны? Потому что, наверное, пандемия не пускают, и люди хотят проголосовать, отдать свой голос. Раньше не все голосовали, сейчас хотят все проголосовать. Але 40% самая высокая яўка за апошнія 4 прэзідэнцкія кампаніі на датэрміновым. Не знаю, не верю ничего, ничему. Возможно, подтасовка голосов. Слабо верится, если честно. Чаму? Как чему? Чему? Тому. Ці ведаеце, што кажуць незалежныя назіральнікі, што тут у 2,5 разы ў 3 завышана яўка? Конечно, даже не сомневаюсь. Потому что ранее было 20, 30 еще так писали, а теперь не знаю чему, потому что велика активность народа. Першы раз такія чэргі бачыце, ці былі раней? Ну, первый раз, да. А ці супадае гэта з дадзенымі цэнтра выбаркама, што прагаласавала ўжо 40% беларусаў? Ну, не знаю. Возможно, люди ждут окончания и в последнюю очередь прийти и проголосовать, чтобы, может быть, меньше было времени на фальсификацию. Галасавалі сёння ўсе кандыдаты на прэзідэнцтва і чальцы штаба Ціханаўскай. Мы же, наверное, все понимаем, что если сейчас придет остальные 60 или 80, наверное, цифры не совсем сойдутся. У штабе у вас тихо было сегодня? Насколько я знаю, да. Да, все хорошо, в порядке. А 7 ці 8 затрыманых информация? Я эту информацию, я не могу ее не подтвердить, ничего с ней сделать. На большасці менскіх участкаў, якія мы сёння наведалі, атмасфера не была падобная да святочнай, за выключэннем кропак, на якіх засяроджана асобая ўвага. Як толькі Марыя Калеснікова падышла да выбарчага участку, тут адразу пачаўся канцэрт, і вось такая весялосць з песнямі і пляскамі. Аб праблемах у сённяшнім галасаванні кажуць і замежныя назіральнікі. Даже партизанском в очереди стояли. Это было 1:30 я был там, или начало 1. На участках каля 23-й гімназіі ўсё спакойна. Выпускнікі гімназіі запісалі да сваіх настаўнікаў зварот, а незалежныя назіральнікі кажуць, што ён не прайшоў дарам. Раскажы, калі ласка, пра яўку афіцыйную і па вашым дадзеным. Во все дни досрочного голосования цифра в протоколе совпадала с тем, что мы насчитали сами. А ты бачыў рэакцыю настаўнікаў на зварот ад выпускнікоў? Были свидетели, что они вместе смотрели это обращение. Вот, ну, были какие-то комментарии там по поводу, что кто-то что-то неграмотно сказал, что-то такое. Ну, какую-то однозначную реакцию так особо мы не получили. Ці падзейнічалі шматлікія звароты грамадскасці да членаў выбарчых камісій, даведаемся заўтра, пасля абвяшчэння пераможцы выбараў. Алена Дубовік, Белсат. А з намі ў студыі спадарства Валер Цыпкала, вылучэнец на прэзідэнта. Вас, на жаль, не зарэгістравалі. Вы пакуль ехалі сюды, не ведаеце яшчэ вынікаў экзіт-пола, это ж не канчатковыя вынікі і спадарства. Вам таксама нагадаю, што паводле моладзевай лабараторыі сацыялагічных даследаванняў перамог на выбарах Александр Лукашенко, набраўшы 79,7% галасоў выбарнікаў. Спадарня Святлана Ціханаўская не дацягнула па гэтых дадзеных 0,2% до 7. Супраць усіх прагаласавалі 9%, і рэшта кандыдатаў атрымала ў межах там 2%, 3%. Ваше меркаванне вельмі хочу пачуць. Што вы думаеце пра гэта? Так, што вы думаеце пра гэтыя лічбы? Это кто это экзит-полы эти объявили? Гэта афіцыйныя экзит-полы. Две інстытуцыі праводзяць экзит-полы. Аналітычны цэнтр ЭКОМ, іхных экзит-полаў мы яшчэ не ведаем, а гэта моладзевая лабараторыя сацыялагічных даследаванняў пры беларускім камітэце міжнародных арганізацыяў. Ну, я не знаю, я не доверял бы таким экзит-полам. То есть, во-первых, я не уверен, что вообще какие-то экзит-полы проводились. Вот. А во-вторых, я думаю, что реальные результаты, они как раз с точностью наоборот будет в отношении того, что вы
озвучили. Реальные результаты будут 70% Тихановская, 10% Лукашенко. Але вось акурат гэтыя лічбы абвесцілі па дзяржаўных тэлеканалах, і зараз мы вось акурат такі глядзелі інфармацыю пра тое, што на замежных участках, у тым ліку там у Варшаве, у Празе, гэтак далей, прааналізавалі 18 участкаў па экзіт-полам, за Тихановскую прагаласавала 71%. То практично за Лукашенко цалкам 10%. сапраўды Ну, наоборот. то, что я и сказал, наоборот, и это на самом деле является объективная картина. Понимаете, мы можем еще сомневаться в отношении, скажем, результатов, которые там существуют в США или, допустим, в той же Польше, да, где понятно, что белорусы, которые проживают в этих странах, они в большей степени ориентированы, скажем, на Запад, на демократические ценности и прочее. Я хорошо очень помню, когда еще там лет 15 назад я встречался с белорусской диаспорой в России, на Украине, в Молдавии, то там она была пролукашенковски настроена. Вот. И то, что происходило последние 2-3 года, когда вот я был и в Москве, и в Киеве сейчас, ну, в Молдове не был в этот раз, да, но вся диаспора однозначно настроена против него. И сегодня стоят огромные очереди в Москве, вы знаете, видели, да. Там, и, где ваша жонка. Да, совершенно верно, да. И там, так сказать, каждый вообще человек, на самом деле, те, кто пришел, все были с белыми повязками или в белой одежде, они все выступали за Тихановскую, против Лукашенко, и это то же самое было в Киеве, где народ возмущался. Но в Варшаве, ну, традиционная, конечно, картина, я поэтому говорю, может быть, это традиционная, скажем так, для электората, который настроен против Лукашенко. Но то, что в Москве мы сегодня видим, и то, что мы видим в Киеве, где традиционно симпатизировали ему, мне кажется, вот там вот правильно было бы посмотреть. И там 70% за Тихановскую. Я не исключаю, что 10-15% все-таки отдают свои голоса за Лукашенко. Прикладно так і виглядають незалежні екзит-поли. Тим часом інших лічбаў офіційних ми не маємо. Старшыня ЦВК ужо, гэта нават екзит-полы офіційна, але яна ужо заклікала кандидатов, что проиграли, это цитата, спокойно принять поразу, повіншаваць пераможцу, ды не хваляваць массы. Что будет отбываться теперь ближайшими годинами, днями у Менску, у Беларуси? Но вот эти люди, которые все стоят в очередях, и которые и в посольствах стоят, и, конечно, прежде всего на избирательных территориальных участках по всем городам нашей страны, вот, естественно, если они чувствуют, что их голоса были украдены, так как когда-то были украдены мои голоса и были украдены голоса Бабарыка, то есть они просто были выброшены в корзину, люди почувствовали, в мусорную корзину, я имею в виду, да, люди почувствовали, что тем самым их права нарушены. Я думаю, что те, кто будет чувствовать, что их права нарушены, они будут иметь полное право выйти, вот, потребовать пересчета голосов, потребовать вообще, чтобы у нас нормальные, справедливые выборы, и главное, чтобы не прятало государство результаты этих выборов, не фальсифицировало, не манипулировало, не просто-напросто плевало людям в лицо, не игнорировало реально волеизъявления людей. Мы с вами размаўлялі, вы казалі про Москву, і вось мы маем вынікі экзит-полаў менавіта по Москве. Гэта экзит-полы голосу, так, службы, дзе заклікалася выбарнікаў дасылаць свае фото сваіх бюлетэняў. Дык па гэтых выніках 78,5% атрымлівае Светлана Тихановская, а кандыдат Александр Лукашенко атрымлівае всего толькі 6% галасоў. Супраць усіх прагаласавалі толькі 2% выбарнікаў. Ну, бачыце, крышачку разняцца вось гэтыя лічбы ў параўнанні з замежнымі, так вы, да? Опять же, мы да, на самом деле никаких экзит-полов в Беларуси не проводится, равно как и никаких опросов общественного мнения не проводится. То есть это является просто предметом манипуляции. Некалькі моих знакомых казали, что бачили супрацоўнікаў аналітычнага центра ЭКОМ, которые опытывали кожнага 10-го, прынамсі у Менску, прынамсі на некоторых участках так нібыта адбывалася. Давайте трохи застанемся у Москве. Скажите, калі ласка, прычына выезду вашай жонкі вось сёння ў галоўны дзень галасавання ў Москву? Бо чуткі пра ейны з'езд хадзілі яшчэ учора, сёння эта информация вы подтвердили. Но она сегодня сама там присутствовала, она мне сказала, что я хочу быть с детьми в день голосования, день тишины все-таки, день, когда запрещена агитация. И потом, в конце концов, основная миссия, которую мы перед собой ставили, это помощь Светлане Тихановской выиграть эти президентские выборы. То есть, собственно говоря,
вся эта команда сложилась после того, как мы с Бабарыкой были сняты. Значит, я принял решение поддержать Светлану, хотя, в общем-то, у меня не все в штабе соглашались с такой позицией. Вот, мы убедили тоже и штаб Виктора Бабарыка, что нам не остается никаких других возможностей, никаких других шансов, кроме как поддержать Светлану, которую Лукашенко считал самым слабым кандидатом, которая не выступала вообще в кампании в период сбора подписей. Вот. Но и на самом деле действительно была проведена кампания нашими объединенными 3 штабами. Вот. Консолидировались под тем единственным альтернативным кандидатом, который у нас имелся и который действительно был искренне, который тоже, как и мы, на самом деле собрал необходимое количество голосов, потому что все остальные, включая Лукашенко, естественно, не набрали необходимое количество подписей. Спадар Валер, то бок, заходячи з гэтых слов, можна сказаць, што ваша місія, як штабу Валеры Цепкала, у гэтай кампаніі выкананая. Ну, сегодня прошли выборы. Миссия. Сегодня прошли выборы. То есть мы планировали как раз, так сказать, вот это все завершить к сегодняшнему дню, к периоду выборов. Ясно, что сейчас начинается уже совершенно другая история. История по защите голосов белорусских граждан, своих голосов, против той фальсификации, которая Ермошина, сторонник Лукашенко, скажем так, да, то есть это не председатель Центральной избирательной комиссии, это подельница Лукашенко. Которая не соромеется признаваться, что она голосует сама. Это подельница своего человека, значит, который на самом деле пошел, мы совершенно четко это понимаем, пошел на преступление против народа, он узурпировал власть, так сказать, да, он сейчас фактически пытается совершить государственный переворот посредством манипуляции общественным мнением, посредством манипуляции результатов выборов. Вот. И поэтому, да, это, так сказать, так и происходит. На початку нашого з Віталієм ефіру, это так 40 хвилин тому почали, ми розмовляли з нашим колегом Зміцером Міцкевичем, він акурат у об'єднаному штабі. Толькі з'явіліся гэтыя лічбы там пра 80% Александра Лукашэнкі, і раней казалі, што ёсць два планы, так, маўляў, перамагаем ці не перамагаем. Які план аб'яднанага штабу, ці можаце вы падзяліцца, што адбываецца вось такой сітуацыі? В наглую, мне падаецца, Што рабіць далей, в прынцыпе? Як бы малюецца паводле назіральнікаў, некалькі разоў завышаецца лічба па датэрміновым галасаванні. Вельмі спрэчная лічба, мякка кажучы, па канчатковым галасаванні. Што робіць далей аб'яднаны штаб? Я здесь не могу говорить за объединенный штаб по той простой причине, что если я скажу это от имени объединенного штаба, то я подставлю, так сказать, всех людей, которые находятся сегодня в Минске. Потому как это может быть расценено, если это позиция штаба, это может быть расценено как призыв к несанкционированным митингам и, соответственно, им может грозить, как и мне, от 8 до 10 лет лишения свободы за то, что я в свое время призывал людей выйти, в том числе и в цепи солидарности, и сам выходил к ним, и меня обвиняла подельница Лукашенко Ермошина в том, что это я виноват в том, что люди выстраивались в Центр избирком, подавали, значит, заявления, подавали протесты, что их голоса были украдены. Я думаю, что сейчас люди должны выйти, они должны выйти к стеле Победы. И если нас выйдет 100 тысяч сегодня человек, то не тронет власть никого из них. И завтра, когда будут оглашаться уже не экзит, а реальные цифры, должны, конечно, люди из всех регионов Беларуси туда приехать, должны приехать поддержать, так как, скажем, это было на Украине, когда приезжали из Житомира, из Винницы, из Одессы люди, да, съезжались в столицу, и это были, так сказать, вот, целые автобусы, микроавтобусы, машины, вот, и когда нас будет 200-300 тысяч выйдет туда на площадь, Лукашенко уже ждет самолет, я думаю, улетит. Он в любом случае проиграл. Мне падаецца, в любом случае он мне проиграл. падаецца, што параўнанне з украінскай сітуацыяй, вы маеце на ўвазе 2014 год, праўда, а яно не зусім карэктнае, бо все-таки ва Украіне была вельмі моцная ў параўнанні з нашай, вельмі моцная апазіцыя, былі грошы на гэтыя аўтобусы, каб даводзіць людзей, былі грошы на тое, каб утрымліваць гэтую сцэну, былі сродкі на тое, каб утрымліваць гэтых людзей, которые стаялі на Майдане, так? Калі вы не можете падзяліцца пазіцыяй аб'яднанага штабу, так, то давайте распавядзіце, калі ласка, ваши асабістыя планы. У нас есть два, грубо кажучы, сцэнара, так? Сцэнар А, 2010 год, просто разгон. Што адбываецца тады з вами? Ці вы працягваеце некую палітычную дзейнасць?
Ну, безусловно. То есть мы будем делать все возможное для того, чтобы продолжать этот режим ослаблять. Он сегодня уже потерял легитимность в глазах у людей, он потерял легитимность в глазах народа. Никто не поверит в том, что это вот цифры, которые были названы из экзит-полов, да, потому что люди сами стоят, они стоят в очередях, они общаются, они прекрасно знают настоящую картину, они знают, кто есть за кого. Вот. И естественно, что мы будем продолжать работать и будем создавать организации белорусов за рубежом, будем приглашать белорусов, которые остаются в самой Беларуси, будем проводить конференции, семинары, будем бить по Лукашенко. Я, в частности, начну вскрывать его всякие вот эти коррупционные дела, потому что самый большой коррупционер, самый большой вор у нас в стране – это Лукашенко. Я думаю, что ни для кого это не секрет, но мы будем это показывать, каким образом это все воруется, каким образом деньги, куда выводятся. Вот. Мы будем работать в том числе и с западными банками в том, чтобы вскрывать его счета, вскрывать эти фонды. Вот. То есть у нас будет много всяческих инструментов для того, чтобы полностью его делегитимизировать, сделать его международным изгоем и показать, так сказать, вот его истинное лицо. Хотя я не знаю, что еще можно уже показать. То есть мне кажется, что во время этих выборов он уже продемонстрировал, кем он является. Но я думаю, что вот та вот инициатива гражданское общество или те инициативы, которые пробудились, они просто так не появляются. Когда люди будут продолжать сигналить, когда будут перекрывать дороги для него, когда будут кричать на стадионах «Живее Беларусь» там и, значит, другие акции гражданского неповиновения, скажем, или, может быть, самосознания, или там, я не знаю, как это назвать, да, но это все уже не остановить. То есть этот процесс уже запущен. Есть, смотрите. Мы еще, да. пробачьте, коляска, мы еще, конечно, вернемся. А теперь пару слов про замежжа. Говорят, тысячи белорусов не поспели проголосовать у Москве. Некалькі сотен з них застаюцца каля амбасады, скандуючы «Мы хочам аддаць голас». Паліцыя расійская адчапіла іх, каб нічога не адбылося. Але на всякі выпадак таксама парочка аўтазакаў там дэжурыць. Тым часам мы перанесемся ў Варшаву з-пад беларускай амбасады, дзе таксама скончылася галасаванне. З намі на сувязі фактично, потому что яшчэ 15 хвілін, калі так, не помыляюся, все-таки розница в часе. И с нами на соведи наша Алина Коушек. Алина, тебе слово. Шановнае гаспадарства, добрый вечер. У гэтыя хвіліны скончылася сумленнае галасаванне каля амбасады ў Беларусі, і гэта вельмі хвалюючы, вельмі эмацыйны момант, калі незалежныя альтэрнатыўныя назіральнікі пачалі збіраць галасы, і вы можете пабачыць, як хутка расце стопка за Ціхановскаю. Як хутка галасы можна палічыць. Ёсць бюлетэні неспраўныя, было некалькі бюлетэняў за Александра Лукашенко, але пакуль абсалютная большасць за Святлану Ціхановскую. Вельмі вялікая ўвага медыяў, мы бачым тут шмат калегаў з розных тэлевізійных станцый, вельмі шмат беларусаў, якія тут, нягледзячы на тое, што прагаласавалі альбо не прагаласавалі ўсцяж, застаюцца каля амбасады. Пакуль у такі гарячы момант мы з вами не зможам паразмаўляць з людзьмі, якія лічаць галасы, але я ведаю некаторыя лічбы, якія ўжо вам магу сказаць. У незалежных сумленных выбарах прагаласавала больш за 3200 чалавек. У той час, як паводле экзит-полу, на выбарчым участке у беларускай амбасадзе за той самы час прагаласавала 230 асобаў. Я думаю, што гэта не кепскі урок таго, як мы сваімі сіламі можам зарганізаваць рэчы і паказаць уладам, як можна рабіць галасаванне. Все маюць магчымасць назіраць за тым, як лічацца галасы. Я думаю, прыкладна праз паўгадзіны мы дакладна будзем ведаць, які вынік. Так, беларусы рэагуюць на тое, калі ёсць бюлетэнь, які за Александра Лукашенко. А вось мы зараз запытаемся у дзяўчыны, якая займалася экзит-полом. Добрый вечер. Скажите, ці ахвотна подходили до вас и рассказывали, за кого проголосовали белорусы? Да, они просто прибегали даже. Да, все за Тихановскую. Только один гражданин за Лукашенко за весь день
информацию, которую я получила. Я здесь с 18 и до 20. И сейчас работает напарник тоже, да. А ці былі людзі, якія не хацелі вам казаць? Мне нет. Нет. А чаму вы прыйшлі і сталі валанцёрам у экзит-поле? Потому что 26 лет это просто уже невозможно терпеть. А вам самим удалося проголосовать? Нет, нет. Я пришла в 7:20 и стояла здесь 5 часов и ушла домой. И потом пришла уже на свою смену. Потому что много людей и пускают просто очень медленно. Ну, в принципе, так это выглядит. Я заўважыла, што тут у Варшаве галасаванне ў амбасадзе выглядае як спринт. Людзі, якія маюць магчымасць трапіць за агароджу, яны хутка бегуць, каб не марнаваць часу, як найхутчэй аддаць свой голас, вярнуцца і перадаць літаральна эстафету іншым людзям. Добрый вечер. Ці у вас атрымалася сёння прагаласаваць? Нет, не отрымалось, и, к сожалению, огромному сожалению, нет. Вы расчараваныя? Очень, правда, очень. Чаго будзеце патрабаваць? Честных выборов, чтобы продолжили это все. Вот мы идем жалобы. Покажите жалобу. Сейчас. Вот, пожалуйста, на польском языке, на белорусском языке, нет, на русском и на белорусском языке жалобы. И что тут написано? Здесь написано о том, что выборы были проведены нечестно. По Конституции мы должны успеть проголосовать. Нам это обеспечено по закону, но оказалось, что нет. Але вы спадзяецеся, што амбасада адкажа неяк на вашыя скаргі? Конечно, да. Да, надеемся. Як доўга вы плануеце яшчэ тут застацца? До победного конца. Не знаю, как все не разойдутся. А якая гулам атмасфера тут пануе цягам дня? Атмосфера замечательная. Сегодня во мне до конца проснулось национальное самосознание, такое единство. Такие все тут дружелюбные, теплые, друг друга угощают, помогают. Очень-очень здорово. Дзякуй вам вялікі. Вам тоже. Всего добрага. А мы ідзем далей. Натоўп людзей, якія прагаласавалі вельмі вялікі. Але я ведаю, што некаторым людзям все ж таки пашчасціла аддаць галасы. Гэтыя людзі мусілі заняць чаргу яшчэ да 6 раніцы. І каб паспець прагаласаваць, яны меліся прастаяць 10 гадзінаў. Тым не менш, такіх асобаў толькі 240 сёння тут у амбасадзе. А як я ўжо казала, але яшчэ раз паўтаруся, каб вы проста дакладна зразумелі гэтую розніцу. У сумленным галасаванні, якія зарганізавалі валанцёры, людзі з Варшавы, якія самі сабралі грошы на гэта, прагаласавала 3200 чалавек. Якія будуць вынікі гэтага галасавання, мы пакажам вам у наступным уключэнні. Перадаю слово ў студыю. Дзякуй вялікі. Аліна Коўшык была з-пад беларускай амбасады ў Варшаве. Я спадарства нагадаю, што ў студыі Белсад з намі знаходзіцца экс-прэтэндэнт на прэзідэнцтва Валерый Цапкала. Мы працягваем нашу размову. Спадар Валерый, хацеў запытацца, вось вы акурат падчас нашай размовы казалі, што зробіце ўсё магчымае, каб скончыць рэжым Лукашенка ў Беларусі. Разам з тым, падчас усёй выбарчай кампаніі ён неаднаразова так ці іначай альбо ўскосна ўзгадваў пра вас, абражаў вас, хаміў вам. І вы вельмі доўга, больш за 20 гадоў працавалі рука поруч з Лукашэнкам. Лукашенко таксама казаў, што ёсць на вас шмат розных кампраматаў. Ці не баіцеся гэтай помсты з боку кіраўніка Беларусі? Ну, во-первых, я 20 лет с ним рука об руку не работал. Я действительно в свое время был вместе с ним в компании, когда он был кандидатом еще, да, обычным директором колхоза. Значит, и тогда он не был президентом. Я не пришел к нему как президент за какие-то там должностями или за деньгами, или чтобы получить бизнес. Тогда очень много честных, нормальных, принципиальных людей были с ним вместе. Там и Булахов, и Гончар, и Захаренко, и Федута, и Лебедько, да, и много других ребят, так сказать, вот, которых я действительно уважал. И мы, в общем-то, шли тогда для того, чтобы сменить коммунистическую номенклатуру. Мы думали, что Беларусь может быть другой страной. И потом я просто продолжил заниматься дипломатической работой. Я, собственно говоря, работал советником у главы государства по внешнеполитическим, внешнеэкономическим вопросам, когда Шушкевич был Станислав Станиславовичем. Да? Потом работал советником исполнительного секретаря СНГ. И потом я перешел на замминистра иностранных дел. То есть у меня фактически в горизонтали шло. Да? Я от Лукашенко ничего нового так по большому счету не получил. Вот. Но дело не в этом. Дело в том, что...
когда я начал создавать парк высоких технологий, я уже не становился государственным служащим. Я пытался просто показать о том, что у нас может быть другая экономика, у нас может быть другая страна, мы можем по-другому совершенно зарабатывать. Для этого надо создавать другие системы мотивации, для этого надо, чтобы наши люди становились заинтересованными в результате своего труда. И тогда они становились ответственными, то есть не надо их там с палкой, с плеткой там погонять. То есть белорусы могут быть другие, чем в системе координат у Лукашенко. Что касается компромата, там, оскорбление я вообще это не воспринимаю, потому как он оскорбляет не только меня, он оскорбляет весь белорусский народ, он находит эпитеты в отношении всех своих политических оппонентов, такие эпитеты, да, и такие слова, которых я, честно говоря, и не слышал, значит, от других, да, только как от Лукашенко, там, типа шелудивый, там, значит, и прочее, да, вот, для меня это как бы откровение, значит, такая как бы зэковская, значит, речь, которая идет из уст первого лица в стране. Не знаю, может быть, он думает, что он таким образом себе популярность зарабатывает среди широких масс, но на самом деле он не понимает о том, что белорусы стали другие. А по коррупционным этим делам, как только он заявил это, как только я объявил о том, что я иду на президента, он сказал, что я опубликую компромат, который, значит, ему станет стыдно идти. Я сразу сказал тогда, публикуй. Публикуй, я не стесняюсь, покажи, так сказать, вот, да, напечатай. Он еще раз говорил, я ему еще раз говорил, публикуй, так сказать, что за компания, где какие дела, куда я что переводил, какие деньги, да, бери, публикуй. И вот последний раз уже там его бывший начальник идеологического управления, которым он меня заменил, так сказать, на должности директора ПВТ, да, он опять начинал намекать о том, что вот якобы я там просил Лукашенко меня не наказывать за то, что там какие-то... якобы сам Янчевский, сам Янчевский просил. И я опять говорю, где, что это вообще за идеологизмы такие? Назови фирму, назови время, назови, что я, так сказать, там конкретно делал. Назови, да? То есть я, так сказать, вот знаю конкретно, что Лукашенко, допустим, отдал за 200 миллионов долларов бесплатно Дане, сербскому бизнесмену Каричу, отдал участок земли рядом с библиотекой у метро. Он отдал рядом, значит, аэропорт Минск-1, стоимость кадастровой 500 миллионов долларов, он отдал бесплатно Каричу этот участок земли, и еще подписал указ, он освободил его от налога на прибыль, подписал указ, освободил его от налога на добавленную стоимость, подписал указ, освободил его от налога на ввозные таможенные пошлины на імпорт оборудовання. Я тільки на секунду перерву. Маємо повідомлення про те, що починають затримлювати людей каля виборчих участків і у центрі Мінську. А так само телеграм-канал Могилев онлайн повідомляє, що автомобілі у центрі городу сигналять, а люди на охотниках б'ють браво. По Кресе, знову ж у Могилеві, на приступках гандлевого центру Атріум збираються люди. Я ось хотів про протест запитатися, так, который відавочна, було відавочна, що щось відбудеться. Люди підходять в центр Мінська. Яны сустракаюць перед собой водометы, бойцоў АМАПу, бойцоў унутраных войскаў. Што адбываецца далей? Я патлумачу, чаму мы про гэта пытаем. Потому што увесь час, падчас кожнай выбарчай кампаніі мы чуем ад апазіцыі, што ў нас ёсць план. І як ведаеце добра, гэтыя планы не сканчваюцца нічым. Ну, супраць сістэмы планы могуць і не працаваць з аднаго боку. Но, наколькі я памятаю, в 2010 годзе прызнана было, што прям часткі планаў просто не існавала. Ну, там было шмат кандидатов, у каждого был свой план. На самом деле, вы должны понимать о том, как работает эта система. Эта система работает тем, что они любого человека, который может являться организатором, любого человека, который потенциально может быть лидером, они его выключают, так сказать, полностью из процесса, они его арестовывают. Вот. Любого, кто является источником информации, те же блогеры их тоже арестовывают. Но здесь вся надежда сейчас на гражданское общество, когда, в принципе, люди начнут проявлять, я не говорю даже там гражданский подвиг, да, а просто будут совершать маленькие поступки, как совершили вот эти ребята, когда одели повязки, включили, значит, песню Цоя, да, и перемен, и они совершили поступок. Действительно, да, значит, и весь народ их поддержал. То есть сразу же, значит, это огромный общественный энтузиазм поднимается, и ребят на 10 суток посадили за песню, которая официально была разрешена даже в Советском Союзе. Даже в Советском Союзе ее не запрещали.
Вот, поэтому у нас, конечно, в 2020 году третьего тысячелетия, да, значит, происходит просто какая-то антиутопия, которую, значит, даже Оруэлл там не смог описать в том виде, в котором, значит, у нас это происходит. Даже здесь он не мог полностью предсказать. То есть просто какой-то абсурд. Но я еще раз говорю, здесь на самом деле любая основа перемен, это является прежде всего революция в сознании. Революцию в сознании мы совершили. Мы ее совершаем, и мы ее будем совершать. Да? Это основа для того, чтобы все-таки вот эти стены рухнули, как поется вот это гимне, да, испанском. Адзінае, спадар Валер, што хіба што час і хутка гэта ўсё пакажа. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Дзякуй вам вялікі, спадзяюся, все не скончыцца як в 10-м. У гасцях быў так, экс-прэтэндэнт на прэзідэнцтва Валеры Цапкала, спадарства, назіральнікі з Бабруйску, Святлана Грыценка, Яўген Мамойка. Дзеляцца ўражаннямі ад назіранняў, кажуць пра колькасць тых, хто прагаласаваў датэрмінова, і пра тое, якія маюць умовы для сваёй працы. Давайте послухаем. С начавшимся досрочным голосованием во вторник я оказался в наблюдении, грубо говоря, в фойе на где-то первый день. А уже начиная со второго дня нас принудили покинуть фойе школы. Сначала на крыльцо школы, а потом и покинули территорию школы, то есть за забором. На участке мы не присутствуем. В обеденное время опечатывание, закрытие дверей, опечатывание урн мы еще кое-как наблюдаем, а после нет. Начиная, может, со второго дня практически досрочного голосования. Протокол, правда, вот нам предоставляют. Первых 4 дня мы наблюдали. В основном шли военные, милиционеры, естественно, пенсионеры. Сказать, что много, я не могу сказать. Сегодня активность высокая, достаточно. Очень много людей с белыми лентами. Меня выгнали с участка, я написала жалобу. Сказали, что я не попадаю в этот список. Там находятся только депутаты. До пятницы включительно у нас расхождений не было. Мы считали, все было тихо. Но вот в субботу, буквально за час, на наш участок приехала депутат Палаты представителей Рынейская Ирина Николаевна. Сидел парень, инвалид-наблюдатель. Просто честно считал тихо, спокойно, никому не мешал. И инвалида удалили вчера. Как его удалили, то сразу пошел другой количественный состав. И нам не дали ознакомиться с протоколом. Он поднялся, мы ничего не дали. Да. То есть в субботу мы уже не знали. То есть точную цифру мы не считаем. Когда я сидела, писала на этих ступеньках жалобу, ко мне подходили не только молодые люди, а пожилые. И они говорили деткам, что тебе нужно, может тебе водички дать. Одна женщина предложила: Антоновна, передаю вам привет, спасибо. Она говорит, может тебе, детка, шляпку принести, а то солнце, жарко. Поэтому есть отрицательные моменты, но единение народа и очень много добрых людей стало. Кто идет с белыми лентами, все улыбаются. Это так чудесно. Понятно, что нас не допустят на подсчет голосов. Мы все это понимаем, но я верю в то, что в этом году произойдут важные вещи, и Беларусь будет жить, расцветать. Беларусь зрабіла свой выбор. Гадзіну таму зачыніліся выбарчыя участкі. Пра самыя важныя здарэнні дня распавядзем па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. Запрашаю на объектив. Это одна из самых сложных избирательных кампаний. Президентские выборы 2020. Считайте правильно. Считайте правильно. Вы же учителя, вы же учите наших детей. Ці прислухаються виборчі комісії? За Лукашенку або кримінальна справа? Нету доказательств. Я не вижу даже то, что они показывали на БТ. Якого президента і яких змінів хочуть білоруси? Мама, мы уже проголосовали и сделали правильный выбор. Ага, скажите, как настрой у вас на этой выборе? Первый раз, честно, голосуем, выбираем президента. Вот. Потому что те разы мы не голосовали, но тем не менее все выбирали. Вот этот раз решили свой вклад внести и сделать правильный выбор.
Выборы 2020 афіцыйна адбыліся. Але шмат хто не змог прагаласаваць, бо выбарчыя участкі былі не гатовы ўсіх прыняць. Затое былі гатовыя правесці экзіт-полы незалежныя сацыялагічныя службы, але ім не дазволілі. Паводле ж экзіт-полу пра дзяржаўнай моладзевай лабараторыі за Лукашэнку прагаласавалі 79,7%, за Святлану Ціхановскую 6,8%. Пра элегантную перамогу 2020 Ярослав Стешек. Вот так вот на 38-м участке стоят контейнеры. Голосуйте, голосуйте, кидайте. Незачыненыя скрынкі для галасавання, роўныя стопкі бюлетэняў унутры, агітацыя за Александра Лукашэнку проста на выбарчым участку. Відэа і фота з такімі парушэннямі журналістам дасылаюць і недзяржаўныя назіральнікі, і самі выбарцы. На участку нумар 24 заводского району столицы комиссия ўжо з раніцы выставила копію выніковага протоколу со 100% яўкай выбарнікаў і нават з падлічанымі галасамі. 2 за Ганну Канапацкую, 250 за Лукашэнку, астатнім 0. І паўсюль выганялі на вуліцу або пазбаўлялі акрэдытацыі незалежных назіральнікаў. На территории участка мы не можем находиться из-за известного распоряжения на территории самого участка. А на территории школы не можем находиться, потому что это режимный объект. Понятно, что нас не допустят на подсчет голосов. Мы все это понимаем. Але нават з вуліцы назіральнікі бачаць, што ў камісіі завышаныя лічбы датэрміновага галасавання. На нашем участке превышение данных по явке около 100%. Примерно от дня к дню увеличивается этот процент. То есть количество людей, входящих в здание, гораздо меньше, чем всего проголосовавших. За первый день у меня таких было 17 человек. Комиссия написала в протоколе 63. Тым не менш, старшыня цэнтра выбаркаму яшчэ ў дзень абвесціла прэзідэнцкія выбары дзейнымі. Перадусім за кошт галасавання датэрмінова. Возможно, армия, милиция, все бюджетники, у них выходной. Могли в рабочий день нормальное время проголосовать. Наблюдатели фиксируют, там 60-70 человек зашло, условно говоря, в школу, а на протоколах написано 180-190. То, что там происходит, они явно прячут. А то, что они явно прячут, это всему народу видно. Если они выгоняют наблюдателей из избиркомов прямо в наглую, говорят, мы сейчас милицию вызовем. Милиция приехала и падчас апытання жыхароў Гомля, якое ладзіў журналист-фрилансер. Вы мешаете моей работе. Я тут стою, вам не мешаю. Я общаюсь с вами, у меня никаких проблем к вам нету. Можно мне с вами побеседовать? Это общественное мнение, я имею право. Вы сейчас на службе? Конечно, да. Сёння у асноўны дзень галасавання і каля нашых амбасадаў за мяжой, і ў буйных гарадах Беларусі стаялі кіламетровыя чэргі ахвотных прагаласаваць па некалькі тысячаў чалавек. На участку нумар 42 Першамайскага району сталіцы пасярод дня скончыліся бюлетэні. Таксама школы зачынялі на дезинфекцию. Настроение боевое. Вы же видите, столько людей пришло, такого не было никогда в истории. Лідія Ермошина заявила, што чэргі на участках – гэта правакацыя. І ў выніку ў галоўны дзень галасавання на некалькіх участках у Беларусі і за мяжой тысячы грамадзянаў проста не змаглі ўдзельнічаць у выбарах. Галоўную кандыдатку ад апозіцыі Святлану Ціхановскую на галасаванні вялізны натоўп сустракаў апладысментамі. Я призывала и членов избирательных комиссий, пожалуйста, не считайте правильно. Считайте правильно. Вы же учителя, вы же учите наших детей. Если власти нечего бояться, если бы они не переживали, да, если весь народ за Александра Григорьевича, ну мы же с этим согласимся, если бы выборы были честные. Александр Лукашенко галасаваў у фізкультурным універсітэце. Ён намякнуў, што супраць яго з-за кратаў следчага ізалятара КДБ дзейнічае арыштаваны банкір Віктор Бабарыка, якога не зарэгістравалі кандыдатам на президентство. Огромные деньги, и они же понимают, что эти деньги могут им в жизни не понадобиться. Поэтому они бросают сейчас это на противостояние с властями. Авось получится, авось на улицы выйдут, авось там пристрелят, застрелят этого Лукашенко. Святлану Ціхановскую Лукашенко назваў бедалагай, якая не разумее, што адбываецца. І паабяцаў хуткі адказ на любые спробы пасеять хаос. Никто никаких репрессий в нарушение закона не предпринимал и предпринимать не будет. Выполняйте закон. И то мы еще мягко отвечали. Мягко. И честно вам скажу, я всегда сдерживал правоохранителей. Не надо
У галоўны дзень галасавання спецназ перакрыў подступы да адміністрацыі Лукашэнкі. У цэнтр сталіцы ды буйных гарадоў выехала бронетэхніка, аўтазакі, вадамёты, унутраныя войскі са спецсродкамі, калючым дротам і зброяй. Ярослав Стешык, Белсат. Незалежныя назіральнікі ў лепшым выпадку за парогам участкаў, а ў горшым у цэнтры ізаляцыі правапарушальнікаў. Афіцыйныя лічбы яўкі разыходзяцца з дадзенымі назіральнікаў у разы. Заблакаваныя сайты праваабаронцаў і незалежных інфармацыйных рэсурсаў. Пра парушэнні і перашкоды ў часе галасавання распавядзе Александр Папко. Некалькі дзесяткаў затрыманых толькі за апошнія 2 дні ў Менску. Заблакаваныя чаты назіральнікаў у менскіх раёнах, а таксама рэкордна высокая яўка на датэрміновым галасаванні, агучаная цэнтрвыбаркамам амаль 42%. Вось на такім фоне мы падышлі да асноўнага дня галасавання. На участку толькі 5 спраўджаных назіральнікаў. Усіх незалежных выбарчая камісія выправадзіла на вуліцу. Так выглядае назіранне ў менскім мікрараёне «Усход». Ці адрозніваюцца лічбы, агучаныя участковай камісіяй, ад дадзеных назіральнікаў? Мы за все дни досрочного голосования насчитали порядка 500-550 людей сверху, которые приписали уже непосредственно на участках. То есть мы записывали здесь практически буквально каждого. 828 паведамленняў пра завышэнне яўкі з пачатку датэрміновага галасавання атрымалі стваральнікі платформы «Зубр». Ці вераць выбарцы ў тое, што амаль 3 мільёны суайчыннікаў прагаласавалі датэрмінова? Не зусім, тому что тяжко зараз давяраць нашей державе. В Минске меньше, а я поверю, что в Могилевской, там, Гомельской областях могли. Просто в Минске немножко как-то по-другому ориентированы. Я не верю. Почему? Ну, потому что это нереально. Это нереально. Они показывают по телевидению, они приглашают альтернативщиков. Все только власть делает. Без народа. Навінавыя сайты і месенджеры працуюць з перабоямі. Складана выслаць фота або відэа, у тым ліку здымак свайго бюлетэня на платформу «Голас». 5000 паведамленняў пра парушэнні сабралі назіральнікі праз інтэрнэт-платформы. Недопуск назіральнікаў на участкі для галасавання, пазбаўленне акрэдытацыі і самыя вялікія і значныя парушэнні – гэта, канешне, завышэнне яўкі. Яўка завышаецца па ўсёй краіне, шмат на якіх участках там проста неверагоднае завышэнне, там у 7 разоў і болей. Ускладанена і праца штабу Святланы Ціханаўскай. За сёння і учора затрымалі 8 сябраў яе каманды. 2 з іх ужо пакараныя сотнямі. Мы даже до сих пор не знаем, где они. Нам не дают никакой информации ни на Крестина, ни в ЦИПе, нигде их нет. Адну з кіраўніцаў аб'яднанага штабу Марыю Калеснікаву учора ўвечары сілавікі затрымалі, але выпусцілі. Іншая Вераніка Цапкала нечакана з'ехала з Беларусі ў Москву. 2 часа назад, как появилась в Москве, она собирается там проголосовать. И мы считаем, что каждый имеет право сам выбирать тот способ, как себя обезопасить, своих детей, свою семью, которую считает нужным и уважаемым выбором. Перад асноўным днём галасавання былі затрыманы ажно 34 незалежныя назіральнікі, з іх 20 у Менску. Такіх выпадкаў на мінулых кампаніях практычна не сустракалася. Зараз гэта ўжо такая нерэдкая практыка. Вось, і гэта, конечно, вельмі турбуе. Каля 40 чалавек затрымалі на вуліцах. Імёны некаторых стануць вядомыя толькі ў панядзелак, калі пачнуцца суды. Сярод іх раварысты, якіх супрацоўнікі МУС затрымалі ўвечары ў пятніцу. Удар у спіну, каб паваліць на зямлю, а потым удар па назе. Так сілавікі затрымлівалі одну з удзельніцаў роварнага прабегу за свободные выборы. Перед тем, как ударить по ноге, он сказал фразу нецензурную, если переводить на более приличный язык, это было как «нечего было выделываться». Ад раніцы ў сталіцы і рэгіёнах сілавікі затрымалі каля 50 чалавек. Сярод іх 3 журналістаў расійскага тэлеканалу «Дождь». Александр Папко, Белсат. Яшчэ некалькі месяцаў таму ніхто нават не думаў, што гэтая выбарчая кампанія будзе такой ва ўсіх сэнсах гарачай. Хроніка прэзідэнцкай кампаніі, якая ўжо ўвайшла ў гісторыю ў нашым наступным матэрыяле. Зрабіць падарунак Александру Лукашэнку на дзень народзінаў. Аднак канчатковы выбар прыпаў на 9 жніўня. Напярэдадні дня перамогі старшыня ЦВК Лідія Ярмошына абвесціла дату прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. В условиях свободы и открытости
Трапіць у бюлетэні для галасавання пажадалі ажно 55 патэнцыйных кандыдатаў. Сярод іх прарасійскія актывісты, прадстаўнікі правацэнтрысцкай апазіцыі, былы старшыня Белгазпрамбанку Віктор Бабарыка, стваральнік парку высокіх тэхналогіяў Валерый Цапкала, блогер Сергей Тихановский і каманда Мікалая Статкевіча, якая выступала за байкот выбараў. Апошнім, апрача Хамельчука Владзіміра Няпомняшчых, ЦВК масава адмовіла ў рэгістрацыі ініцыятыўных групаў. Лукашенко боится только протеста. И он допускает в свой выборчий балаган только тех, кто готовы там свядома ці несвядома гуляць ролю клоунов. Адмовілі ў рэгістрацыі ініцыятыўнай групы і аўтару каналу «Страна для жизни» Сергею Тихановскому, які на той момант адбываў адміністратыўны арышт. Затое абсалютнай нечаканасцю стала жаданне ісці на выбары ягонай жонкі Святланы. У выніку да наступнага этапу выбарчай кампаніі каманда Лідзіі Ярмошынай дапусціла 15 ініцыятыўных групаў, якія мусілі назбіраць за свайго кандыдата 100 000 подпісаў кожная. Увольняют людей, тех, кто не отдал подпись за альтернативных так называемых кандидатов. Аднак у выніку рэпрэсіі зазналі тыя, хто збіраў подпісы не за Лукашэнку, а акурат за прыхільнікаў пераменаў. Супраць былога кіраўніка Белгазпрамбанку Віктора Бабарыкі ды блогера Сергея Тихановскага, які адшоліў ініцыятыўную групу сваёй жонкі, разгарнулі крымінальны пераслед. Па ўсёй краіне людзі паўставалі ў чэргі ды ланцугі салідарнасці, а МАП хапаў не толькі самых людзей і чальцоў ініцыятыўных групаў, але і забіраў у іх падпісныя лісты. Люди раней не звярталі ўвагі на это. Многія праблемы, для праваабаронцаў былі звыклымі, яны не краналі грамадства. Зараз грамадства гэта ўсё пабачыла. З рэгістрацыяй кандыдатаў у прэзідэнты улады цягнулі да апошняга магчымага дня. 14 ліпеня ЦВК зарэгістравала 5 прэтэндэнтаў на найвышэйшую пасаду ў краіне. Былую дэпутатку парламенту Ганну Канапацкую, бізнэсоўца Сергея Чэрачня, сустарчыню «Гавары праўду» Андрэя Дзмітраева, дзейнага кіраўніка Беларусі Александра Лукашенку и Светлану Тихановскую. Сережа, я тебя очень сильно люблю. Я это делаю только ради тебя и ради людей, которые за тобой пошли, которые в тебя поверили. И ради всех, кто к нам еще присоединится, к нашему движению. Нерегистрация двух самых ярких конкурентов Лукашенки, Виктора Бабарыки и Валерия Цапкалы, объединала ихные штабы с командой «Страны для жизни». Светлана мать, у Светланы 2 детей. И мы всем хотим показать, что Конституция в этой стране написана для женщин. Именно поэтому мы объединились, именно поэтому мы солидарны со Светланой как матери, как женщины. Падчас агітацыйных сустрэчаў з выбарнікамі Марыя Калеснікава, Вераніка Цапкала і Святлана Тихановская збіралі дзясяткі тысяч прыхільнікаў па ўсёй краіне, якім кандыдатка ў прэзідэнты абяцала ў выніку сваёй перамогі не толькі вызваліць усіх палітычна зняволеных і вярнуцца да Канстытуцыі 1994 года, але і гарантаваць выкананне аднаго з асноўных правоў – права абраць новага прэзідэнта. Гэтым разам без удзелу Александра Лукашэнкі. Олесь Яшченко, Віталь Бабін, Белсат. Выбарчая кампанія вылучылася небывалай актыўнасцю грамадзянаў і небывалым ціскам на іншадумцаў з боку ўладаў. Пра ціск, зняволенні і крымінальны пераслед Юлія Лабанова. Чэргі, каб паставіць подпіс за кандыдата на прэзідэнцтва. Гэтак выглядалі пікеты Сергея Тихановскага па ўсёй Беларусі. Сустрэча ў горадні нечакана скончылася сутыкненнем з міліцыяй, якую відавочцы назвалі правакацыяй. Яшчэ за некалькі гадзінаў да таго, як адбылася сутычка, яе ў эфіры дзяржаўных тэлеканалаў дэталёва апісаў Александр Лукашенко. Інцыдэнт стаўся падставаю, каб завесці крымінальныя справы на шэраг асобаў затачэння Сергея Тихановскага, блогераў ды яго самога. Ужо падчас утрымання Тихановскага ў СІЗА яму выставілі яшчэ адно абвінавачанне паводле крымінальнага артыкулу, нібыта за нявыплату падаткаў. Пасля трэцяга ператрусу следчыя знайшлі $900 000 на лецішчы Тихановскіх. Датычнасць да грошай сям'я адмаўляе. Власти имели в виду, прежде всего, возможность повторения сценария 2010 года, когда, скажем так, либеральная кампания создавала завышенные ожидания в плане результатов выборов и последующие репрессии
были очень мощным контрастом и для общества, и для международного сообщества, и поэтому они решили действовать, так сказать, на упреждение. Праз заведзеную крымінальную справу з выбарчай гонкі выбыў і іншы канкурэнт Александра Лукашэнкі, былы банкір Віктор Бабарыка. Пад ягоным кіраваннем у Белгазпромбанку працавалі злачынныя схемы, а ў замежныя афшоры выводзілі сотні мільёнаў долараў. Гэтак, нягледзячы на незавершанае следства, сцвярджалі дзяржаўныя медыі. Агулам у справе затрымалі больш за 20 чалавек. Нету доказательств. Я не вижу даже то, что они показывали на БТ. Мы уже такие дела видели в 2010 году, в 2006 году такие фильмы с какими-то доказательствами. А на самом деле, когда до суда доходило, мы ничего не находили и ничего не видели. Я думаю, все это скроется при первом же дне судебного расследования, как и все другие политические дела. Сёлетняя выбарчая кампанія не абышлася і без гісторыяў пра замежных баевікоў, якія меліся захапіць уладу. Пры канцы ліпеня дзяржаўныя тэлеканалы показалі затрыманне пад Менскам 33 байцоў расійскай прыватнай вайсковай кампаніі «Вагнера». Александр Лукашенко назваў ситуацию гибридной войной с боку России. Эти сюжеты про боевиков служили таким громоотводом для того, чтобы власти могли себе позволить не критиковать прямо Россию за вмешательство в внутриполитическую ситуацию в Беларуси, поскольку в 2006 году Россия стояла за Козулиным, в 2010 году за объединенной демократической оппозицией, а в этом году получилось наоборот. Паводле версіі следчага камітэту, у Беларусі байцы могуць быць звязаныя з Мікалаем Статкевічам і Сергеем Тихановскім. У звязку з Тихановскім пад арышт адправілі і вядомага паліттэхнолага Віталя Шклярова. Яму выставілі абвінавачанне ў крымінальнай справе аб арганізацыі і падрыхтоўцы беспарадкаў. Юлія Лабанова, Белсад. Напрыканцы выдання прапануем пабачыць самыя яскравыя моманты выбарчага дня. Это одна из самых сложных избирательных кампаний. Из-под контроля никто ничего не упустит, ничего не выйдет, это я вам гарантирую. Я очень хочу, чтобы были выборы честные. Господарства, мы працягваем наш выбарчы дзень, который паволі перацякае у паслявыбарчы вечар. Дадзеныя больш канкрэтныя падае ЦВК беларускай папярэднія вынікі галасавання на участках, што закрыліся о 20-й гадзіне. Трохі болей даюць цяпер галасоў кандыдату Александру Лукашенко. Больш за 82% галасоў выбарнікаў па афіцыйным дадзеным ён нібыта атрымаў. Яго найбліжэйшая суперніца Святлана Тихановская мелася атрымаць нібыта трохі менш 6,98% галасоў выбарнікаў. Супраць усіх каля 6% выбарнікаў, рэшта кандыдатаў у межах 2-2,5% галасоў. Разам з тым абнавіліся экзіт-полы і дадзеныя па замежных участках. Згодна з ім Святлана Тихановская набірае каля 80% галасоў падтрымання.
спадарства, ідуць паведамленні пра затрыманні і пратэстоўцаў, которые практычна ў кожным буйным горадзе Беларусі. Маем інфармацыю пра затрыманне шэрагу нашых калегаў з Тутбаю, але на хвілінку перанесемся ў Санкт-Петербург, у Расію, там, дзе перад будынкам амбасады нашай краіны вышыхтаваўся мясцовы АМАП ды паліцыя. Яны заклікаюць грамадзянаў разысціся ў сувязі з тым, што амбасада скончыла сваю працу, як казала Лідія Ярмошына. Пры гэтым больш за 100 чалавек так і не паспелі прагаласаваць. А людзі патрабуюць сумленных выбараў ды скандуюць «Жыве Беларусь». Тым часам улады даслалі да амбасады паліцыю ў адмысловай вопратцы, як іх некаторы тут называюць, касманаўтаў. Вашай увазе. Всю интересующую вас информацию вы сможете узнать в средствах массовой информации или на сайте отделения посольства. Все заявления, обращения, жалобы вы можете подать в установленном законном порядке в рабочие часы отделения посольства или по почте. Мы вяртаемся ў Беларусь, у сталіцу Менск, і з намі на сувязі наш журналіст Александр Папко. Александр, добрый вечар. Якія падрабязнасці, што бачыш, дзе знаходзішся? Добрый вечар, Віталь. Я знаходжуся ў раёне Нямігі. У горадзе заблакаваныя ўсе мабільны інтэрнэт, не працуюць месенджеры, таксама не працуюць амаль усе інфармацыйныя сайты, акрамя Тутбая і онлайнера. Я знаходжуся, як я ўжо казаў, у раёне Нямігі. Паволі людзі рухаюцца ў кірунку стэлы. Прайсці ў цэнтр ім не далі кардоны міліцыі, якія стаяць ужо каля плошчы Незалежнасці, а таксама перакрываюць уваход на вуліцу Зыбіцкую. Кіроўцы спрабуюць праехаць у цэнтр гораду, часамі ўтвараюцца коркі і кіроўцы сігналяць. Што адбываецца, даволі шмат людзей. Што адбываецца, калі людзі даходзяць да кардону міліцыі? Што адбываецца, скажы, калі ласка, калі людзі даходзяць да кардону міліцыі? Бо мы маем спрэчную інфармацыю пра тое, што ўжо пачаліся нейкія сутычкі. Ці ўсё спакойна? 10 хвілінаў таму, калі мы праходзілі каля кардону выходу на плошчу Кастрычніцкую, то ніякіх праблемаў не было, апрача таго, што нам проста загарадзілі дарогу і сказалі, што праход у цэнтр закрыты. І людзі проста зварочвалі. Ніякіх сутычак 10-15 хвілінаў таму яшчэ не было, але ўжо бачны поток людзей, якія кіруюцца ў кірунку стэлы. Дзякую, Але, за гэтае ўключэнне. Я думаю, што будзем яшчэ сачыць за гэтай тэмай. Будь асцярожны і беражы сябе. Александр Папко быў на проставай сувязі у нас з Менску, спадарства. Ад раніцы мы паведамлялі пра часткова перакрытыя ўезды ў беларускую сталіцу. Давайте паглядзім, як сітуацыя выглядае цяпер. Практычна ўсе, як вы бачыце на мапе, ўезды ў Менск заблакаваны. Праехаць вельмі цяжка, пра гэта сігналізуюць кіроўцы. Перакрыты цалкам або моцна абмежаваны рух з боку М2 і М4, як вы бачыце, спадарства, зноў жа на гэтай мапе. Гаспадарства, мы вяртаемся ў студыю. У нас наступны госць. Гэта спецыяльная дакладчыца ААН аб сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі, спадарыня Анаис Марен. Добрый вечер. Добрый вечер. Анаис, как бы вы прокомментировали все, что происходит сейчас в Беларуси после закрытия избирательных участков? К сожалению, мне кажется, что наихудший сценарий, который мы могли бы ожидать на сегодняшний момент и на сегодняшний данный момент, исполнилось. Да? То есть в Беларуси никогда не были честные выборы, никогда не были свободные выборы последние 26 лет. И как ожидалось по экзит-полам, если можно их доверять, видимо, результаты не совпадают с волей народа. Давер да экзит-полу — это пытанне такое, іншых мы не маем, мы маем толькі дзяржаўнае, прынамсі у самой Беларусі. Ці на ваше меркаванне сітуацыя падобная да 10-го году, ці ўлада все-таки готова ісці далей гэтым разам?
Прогнозировать я не буду, но действительно очень много параллелей мы уже делали между данной ситуацией и то, что было в 2010 году. Но, как вы знаете, это исключается в том, что репрессии начинались еще до выборов. На самом деле с мая месяца мы наблюдаем рост задержаний и серьезных ограничений на основных свобод и прав человека, особенно политических и гражданских прав. І акурат зараз нам падказваюць, што мы таксама маем уключэнне з Варшавы. Аліна Коўшык з намі на сувязі з-пад беларускай амбасады. Даем слово нашай корэспандэнткі. Аліна, распавядзі, што адбываецца зараз. Шановне господарство, у Варшаве только что скончился подлик у сумленных выборах и мы видим выники. Белорусы скандуют «Уволен». На этих выборах Александр Лукашенко набрал 0,13%. Все эти выборы зорганізавалі беларусы в Варшаве сами, без аніякай падтрымки. И зараз яшчэ ідзе абвяшчэнне докладных вынікаў выбору. Я думаю, праз секундочку мы можем взять организаторы, з ім паразмаўляць. Агулам у гэтых выборах сумленных проголосовало амаль 2400 человек, а у амбасаде проголосовало каля 230 особ. То бок мы бачым розніцу амаль у 10 разоў. Это значит, что амбасада Беларуси у Варшаве не забяспечена. Это бог лишь радости. У этих выборах сумленных перемогла Светлана Тихановская. Все радуются, кричать «Света! Света!». Шановне господарство, так реагує Варшава на виніки сумленних виборів, а ми маємо можливість порозмовляти з його з організатором сумленних виборів Олександром Лапко. Олександр, не будемо довго обвести, коротко виніки. Вынікі на участку сумленных выбораў наступныя. За кандыдата Андрэя Дмітрыева 2 галасы ці 0,08%. За Ганну Канапацкую 0,25% ці 6 галасоў. За Александра Лукашенку 3 галасы ці 0,13%. За Святлану Тихановскую 2348 галасоў ці 98,7%. За Сергея Чэрачня 4 галасы 0,17%. Супраць усіх кандыдатаў 13 галасоў ці 0,54%. І несапраўдных бюлетэняў, то значыць пазнака была у 2 кандыдатаў ці ні ў аднаго, 3 бюлетэні, гэта 0,13%. Дякую вам за вашу працу. Ці ви адчуваеце падтрымку беларусаў? Конечно, я вельмі дзякую усім беларусам, якія сёння прыйшлі да беларускай амбасады, каб аддаць свой грамадзянскі абавязак, выканаць свой грамадзянскі абавязак, аддаць свой голас за будучыню Беларусі. Нават знаходзячыся за мяжой, беларусы хварэюць Беларусію, хочуць, каб Беларусь жыла добра, нават калі яны далёка недзе за мяжой. Дзякую вам усім. Сёння я пабачыў каля беларускай амбасады сапраўдных грамадзян, сапраўдных патрыётаў Беларусі, сапраўдных людзей, якія будуць будаваць Беларусь будучыні. І сённяшнія вынікі паказваюць, што Беларусь не тое, што прачнулася, яна уварвалася у гэтую будучыню, і Беларусь сёння не проста жыве, а жыве вечна. Дякую вялікі. А я скажу, што беларусы ў Варшаве дамагаюцца таго, каб да іх выйшаў старшыня камісіі, які, на жаль, не выйшаў. Ралет у амбасадзе апусцілі. Яны, відаць, вельмі баяцца, што людзі, якія мірна сабраліся тут і проста хацелі зрабіць, аддаць свой голас, выканаць свой грамадзянскі абавязак, гэтага не змаглі зрабіць. Людзі расчараваныя, але бачаць і адчуваюць сваю моц.
Аліне за гэта ўключэнне пад беларускай амбасадай в Варшаве. Мы працягваем нашу размову. Господарня Анаис Марен у нас в студии находится. Вот смотрите, Анаис, совершенно другие цифры показывают официальные экзит-полы в Беларуси. 80% Александр Лукашенко набирает. И вроде бы победа, вроде бы очередная 6-я победа руководителя Беларуси. И параллельно идет задержание очень достаточно долго, в течение всего дня были задержаны и наблюдатели независимые. Сейчас задерживают простых людей, которые выходят высказать свой протест этим цифрам, а также журналистов. Как это мы можем расценивать? Вы знаете, моя задача заключается в том, чтобы вести мониторинг нарушений прав человека в Беларуси. И это задача на целый год. И как мы знаем, нарушения бывают постоянно просто из-за того, что законодательство не позволяет людям осуществить свои основные свободы и права человека. То, что сегодня происходило и, наверное, и будет произойти в ближайшие часы и дни, это показывает, что государство не хочет слушать то, что люди думают, то, что они хотят. То есть есть огромный раскол между властью и обществом. И то, что мы наблюдали последние месяцы, это вот действительно как народ, как гражданское общество просыпается и требует голос. Наблюдение ваше, я перейду тоже на русский, продолжается целый год, но, по моему личному мнению, нарушений собралось уже не на 1 год. Только что стало известно, что в Гродно, в моем родном городе, задержаны наши коллеги, журналист Алексей Карис и Александр Саенко. Мы пока что не знаем, какова причина задержания, но уверен, что дело все в исполнении ими их профессиональных обязанностей. Как будет выглядеть ваша справоздача, так, ваш доклад, если наблюдатели от ОБСЕ... Фактически, да, не пускали. Наблюдатели были только от СНГ. У меня нет, я не готовлю никакого доклада именно о выборах, да, то есть Совет по правам человека ООН просил мне писать 2 доклада в год для Генеральной Ассамблеи и для Совета. На самом деле доклад о ситуации с правами человека в течение избирательных процессов я уже публиковала год назад, в преддверии этого избирательного года, потому что мне было известно, что поскольку что не были никаких перемен в законодательстве и в практике тоже не ожидалось никакого улучшения. И на этом основе можно было бы уже предупредить, что будут какие-то нарушения. И моя задача была, чтобы международное сообщество уделяло внимание на то, что будет произойти вот в этом очередной избирательный цикл. Но я так понимаю, что события все-таки этого года, так же, как в следующем докладе, вы о них вспомните, да? Я прошу прощения, но опять же приходит нам сообщение, что уже начались очень серьезные столкновения на площади Победителей в Минске, к сожалению, из-за огромных Площадь Победы, прошу прощения. Из-за искусственно созданных проблем со связью мы не можем вам этого показать. Как только будет такая возможность, то, конечно же, это будет на ваших экранах. Так само нам пишут наши глядачи. Уважаемый Белсат, мои друзья идут к стеле, интернета у них нет, боятся попасть в автозак. Спрашивают, как идти. Я у них единственный источник информации со своим спутником ТВ. У прынцыпе гаспадарства мы не можем вам сказать, як ісці, бо это будзе расцэньвацца як заклік да мы СМІ, мы не координуем протест гаспадарства. Як это сцвярджаюць беларускія ўлады, напрыклад, так, і міністр унутраных справаў Юры Караев. Итак, мы пока что мы имеем очень похожий сценарий на 2010 год. Это все вылилось в глубокую депрессию в гражданском обществе, а потом в такое потепление отношений с Западом. Постепенно, особенно после 2015 года, после освобождения политических заключенных. Да, а мы опять имеем политических заключенных на данный момент 26. Человек, да? Вот что не повторится ли такой сценарий?
есть задержание людей на основе их политических мнений и активизма. Но название политзаключенных – это уже не в сфере моих компетенций. Таких называют белорусские правозащитники. Конечно, но вы, наверное, сами заметили, что даже ЕС или там другие страны не обязательно используют этот термин, потому что раз использовать этот термин, это уже, конечно, у нас есть эти воспоминания, как это было, да, что раз есть политзаключенные в Европе, значит, санкции были приняты. Санкции снялись в 2016 году, наверное, больше всего по геополитическим причинам, да, потому что если смотреть на те условия, которые были связаны с санкциями, власть их не исполнила на самом деле. А на данный момент, конечно, стоит перед властями свободного мира, свободных демократических стран принимать решение, как дальше общаться с властью, которая избирается в таких условиях. Но это их задача, я не дипломат. Но снятие санкций, вы считаете, это была ошибкой? Потому что говорилось, что это должно заохватить так, белорусские власти продолжить такой курс на потепление. Вы увидели это в своем наблюдении, что удалось этого достичь хоть в какой-то ступени после снятия санкций? Я на этой теме не могу комментировать, я прошу прощения. Единственное, что санкции, то есть надо иметь в виду, какие цели они должны помочь достичь. Если цель освобождения политзаключенных или людей, которые были произвольно задержаны и так далее, если это единственная цель, тогда можно сказать, что они могут и даже и действовать. Но разве это единая цель? Мне кажется, что список нарушений прав человека в Беларуси настолько длинный и по всем сферам, не только политические права, гражданские права, экономические, социальные, культурные права нарушаются круглосуточно. То есть фундаментально тут, конечно, надо думать, как помочь населению в Беларуси осуществить эти права, которые на самом деле являются международными, Тогда, возможно, давайте стандартам. про это и поговорим, про возможности. Я только не могу не сказать, что по сообщению наших коллег от Еврорадио, жители Бреста вышли в центр города протестовать против результатов официальных выборов. И есть сообщение, опять же, от Еврорадио, что против них использовали слезотечный газ. И возвращаясь, к тому, что Европа может сделать властям с санкцией, а что гражданскому обществу? Европа и США на самом деле тоже всегда имели двойную политику по отношению к Беларуси, то есть условное сотрудничество или хотя бы диалог с властями и непосредственная помощь гражданскому обществу. С 2016 года, как снялись санкции, мы отметили, как на самом деле очень много организаций правозащитников или негосударственные организации Беларуси им стали труднее, потому что меньше денег, от спонсоров меньше приходило. Намного уменьшился поток средств на поддержание НГО, негосударственных организаций. И это чувствуется сейчас, потому что за эти годы, пожалуйста, не существует, например, независимая организация, которая бы вела социологические опросы, с тех пор, как НИСП закрыли в 2016 Поэтому мы году. и говорим можем говорить только про результаты официальных экзит-полов. Мы еще вернемся к нашему разговору. Тим часом, Віталь, ми маємо... На сувязі Мюнхен, і з нами журналістка Христина Доропей. Христина, вітаю. Як сьогодні проходило голосування у столиці Баварії? Проходила довго і тяжко. Ми з'явилися каля амбасади ад самого початку зранку, і ми допомагали людям лягче перенести довгий час у черзі.
Мы принесли воду, ежу, мы допомагали людям, магчыма, парасонамі, ценем ці крэмам ад сонца. За сёння прыняло ўдзел у галасаванні 720 чалавек. Гэта сапраўды, напэўна, рэкордныя лічбы па галасаванні на гэтым участку. Христина, але ці ўсе паспелі прагаласаваць? Христина, ці ўсе паспелі прагаласаваць? Так, паспелі. Таму што мы размеркавалі час. Магчыма, удалося рабіць нейкае назіранне, экзіт-полы вот, па выніках гэтага галасавання. Ці нешта пра гэта вядома? Так, мы праводзілі экзіт-полы і 15 валантэраў, якія займаліся падлікам альтэрнатыўным, апыталі 849 людзей. І ў мяне ўжо ёсць лічбы. І яны сапраўды вельмі паказальныя. Я назову толькі 3 першыя пазіцыі. 2,7% адмовіліся назваць кандыдата, за якога яны галасавалі. 2,59% проголосовали за Александра Лукашенко. И 91,99% проголосовали за Светлану Тихановскую. Скажи, Христина, ці люди ведаюць афіцыйныя вынікі галасавання, тыя, которые падае ЦВК? Якая была рэакцыя на іх? Вы маеце на ўвазе гэтыя афіцыйныя экзіт-полы, якія прыходзяць в Беларусі? Так, тыя, которые дыаметральна адрозніваюцца ад вашых вынікаў. Зразумела, што ніхто ім не верыць. Гэта проста немагчыма, бо ў кожнага з нас ёсць знаёмыя, сябры, якія носяць белыя стужкі, якія выходзяць на вуліцы. Мы ведаем, што адбываецца ў Беларусі, бо мы не жывем у вакууме. І не можа настолькі дыаметральна адрознівацца паказчыкі. Таму мы досыць скептычна ставімся да гэтых лічбах. Дякую вялікі, Христина. З нами была наша калега з Мюнхену, которая дапамагала, як вы чулі, нашим суграмадзянам вытрымаць гэты час у чарзе. Беларусы патрабуюць празрыстага ды адкрытага падліку галасоў. Стала вядома, што ля выбарчых участкаў цяпер у гэтай хвілін збіраюцца людзі. Давайте паглядзім, што адбывалася ў Менску літаральна 20 хвілінаў таму. Кто победил? Избирательный процесс закончен. Мы хотим ознакомиться с протоколом. Законное право подвергнут административному задержанию. Подойдите к нам поближе. Ну што ж, ось такія эмоцыі пасля гэтага галасавання. Нас прервали на разговоре о помощи гражданскому обществу, которое, как все уже не раз успели признать, последние года было намного меньше, как из США, так и со стороны Европейского Союза. Я понимаю, что сложно предсказать, что увеличится ли она, да, после этих выборов, но но все-таки я вас попрошу это сделать. Не произойдет ли так, что станет очевидно, что предыдущая стратегия не работает, стратегия, которую выбрал Запад в отношении Александра Лукашенко? Опять же, по этой теме они должны разбираться сами. Да? То есть я буду вести итоги этой кампании, этих выборов, и опять же повторить, что они далеко не соответствуют международным стандартам по честным, свободным, транспарентным, плюралистическим выборам. На этой основе дипломаты будут решать, что они хотят дальше делать. То, что мы наблюдали последние месяцы, это то, что вот на самом деле, несмотря на отсутствие или недостаток помощи извне, белорусское сообщество очень инвентивно развивало вот новые способы вообще общаться, собирать силы, и это очень хороший знак, потому что... Например, инициатива Buy Help, десятки тысяч долларов собирались на оплаты штрафов. Да, это один пример. И то, что вот как раз вот эти все платформы краудфандинга, именно вот они тоже их закрывали и так далее, это показывает, что на самом деле власть боится народу, да, боится собственной общества. На этой основе как можно вместе жить дальше. То есть, несмотря даже на
5 лет, но еще завтра, послезавтра, как можно дальше доверять друг друга. И поэтому я, конечно, как все, наверное, обеспокоена то, что будет дальше, то, что будет в ближайшие часы, потому что на мой взгляд, это персональное мнение, да, собственное мнение. Мне кажется, что для ЕС, например, грани это будет, если вот будут репрессии, страшные репрессии. Если будет Что есть страшная репрессия? Ну, я имею в виду уже кровопролитие, да, то есть если уже, потому что уже были репрессии страшные и совершенно произвольные аресты, задержания людей, которые просто осуществили свое право на свободу мирного собрания, свободу ассоциации, свободу мнения. И все эти свободы ограничены в Беларуси и по законодательствам, и на практике. Как дальше власти и милиция и так далее, как они дальше будут ограничить эти свободы, это будет, может быть, если переступят вот эту красную линию, тогда должна быть реакция от Запада. Надеюсь, в таком случае, что никто этой линии сегодня, да и вообще не переступит. Ну что ж, а аўтазак, якія стаяць зараз у Менску, у многіх асацыююцца з арыштамі невінаватых людзей. А тут нечакана ў аўтазак добраахвотна сядаюць людзі. Паводле тэлеграм-каналаў гэта чальцы выбарчай камісіі, якіх вывозяць пад свіст, і абураныя воклічы людзей, што сабраліся ля ўчастка. Давайте паглядзім. Абураліся беларусы таксама і ў Маскве, і ўласна як яны галасавалі, ды якія рэакцыі былі ў расійскіх медыях на хаду ўсёй выбарчай гэтай кампаніі, ведае наш калега Глеб Белішенко. Глеб, прывітанне, чуеш нас? Да, коллеги, отлично слышу. Сегодня действительно было жарко около посольства Беларуси в Москве. Что касается реакции медиа, пока она довольно сдержана. Если взять государственное агентство, например, РИА Новости, Интерфакс, то они сухо выдают официальные цифры государственных белорусских агентств, цифры по экзит-полам. Если, например, мы говорим о федеральных телеканалах, то в эфире Первого канала вообще не было, по большому счету, ни одного материала про сегодняшние выборы. Там говорили только об истории с 33 наемниками из Вагнера, судьбу которых сейчас решает Путин, Лукашенко. Стоит отметить, что независимые СМИ, например, телеканал ДОСТ, сейчас проводят спецэфир, который смотрят 50 тысяч человек, не менее. Реакция, в принципе, предсказуемая. Ну так, мы знаем, что и коллег, трое журналистов «Дождя» были задержаны за, ну как всегда у нас бывает, отсутствие аккредитации, хотя телеканал загодя, по-моему, 15 июля подал заявку об аккредитации, но белорусский МИД не спешил ее выполнить. Скажи, пожалуйста, ты следил за выборами в самом посольстве? Не все успели, мы знаем, проголосовать. Чем закончилась эта история? Даже российские правоохранители участвовали в решении конфликта. Насколько я знаю, сейчас корреспонденты «Дождя» находятся в центральном РУВД в Минске. Им вручат протоколы, забыл, к сожалению, по какой статье КоАПа, за то, что они работали без аккредитации. Хотел бы поправить вас, если я правильно помню, слова Тихона Дзитко, главного редактора «Дождя». Он отметил, что еще 15 июня была отправлена аккредитация. То есть очень сильно заранее. Ну, я думаю, что для нас на Белсате это такая знакомая история, когда по надуманным причинам власти отказываются выдавать аккредитации независимым СМИ. Например, есть такой YouTube-канал «Штаб Навального», и корреспондент этого штаба Дмитрий Низовцев
смог приехать в Минск, и он, по сути, остается чуть ли не единственным сейчас журналистом российским, независимым, которого там сейчас не свинтили. Но ему для этого приходится очень сильно скрываться. Еще стоит отметить, что сегодня же пропали двое корреспондентов, стрингеров государственного агентства Rush Today. Маргарита Симонян, главный редактор Rush Today, тоже сегодня много писала об этом в своем телеграм-канале. То есть, по большому счету, перед белорусской полицией, перед белорусскими спецслужбами оказались на одном уровне корреспондент «Независимого дождя», «Настоящего времени», которых выслали несколько заранее, да, и корреспонденты про абсолютно такого государственного Rush Today. Их тоже, скорее всего, вышлют в ближайшее время. Спасибо большое, Глеб. Да, про проблемы с аккредитацией мы знаем не понаслышке. Некоторые 15 июня подают, а некоторые годами получить никакого ответа не могут, как наш телеканал, к примеру. Спасибо тебе большое. Глеб Беличенко был с нами на связи из сувязі из Москвы. Спадарство, у нас так само еще есть смс из Беларуси. Спасибо вам, что людям показываете правду и не боитесь. Ну, это в первую чергу, напевно, адресована нашим журналистам, які працюють зараз у Беларуси. Ну, а у нас, я нагадаю, Анаис Марен у студии. Мы продолжаем наш разговор. Скажите, вот сейчас, говоря о том, ну, какая реакция может быть со стороны Запада, мы также должны говорить на реакцию со стороны Москвы, да, потому что вот Александр Лукашенко иногда заявляет, что в последнее время, что Москва якобы вмешивается во внутренние дела Беларуси и в эти выборы, и это постоянно звучало на протяжении всей выборной кампании. Как в ООН, например, и как вы это расцениваете, эти заявления? Я независимый эксперт, не представляю ООН. Это во-первых. Во-вторых, как вы сами знаете, Россия имеет ключевую роль внутри ООН. Так что обвинить ООН, Россию в вмешательство через ООН, наверное, нет смысла. По крайней мере, до расследования, конечно, какого-то, если оно и было. Так, а в-третьих, конечно, надо вот расследовать, и я не буду повторить, распространить никаких слухов и так далее. То есть пока не хватает просто информации, чтобы знать точно, что думают о ситуации в Кремле и как будут дальше реагировать и так далее. Не наше дело. То, что я вижу, это то, что эти высказывания по отношению к влиянию Москвы или рукам Москвы и так далее, это часть довольно своеобразного пропаганды в Беларуси, которую власть постоянно использует. И мне кажется, что тут очень важно напомнить, что международным пактом укреплены разные права, и в том числе свобода мнения и их свободного выражения. И когда в стране есть государственные СМИ, которые повторяют постоянно официальные дискурсы, нарративы и так далее, и нет больше пространства для выражения других мнений и альтернативных версий того или иного, что происходит, это уже, опять же, грубое нарушение права человека. И поэтому вот настаиваю на то, что очень важна свобода СМИ, и поэтому Белсат играет тут роль в таком ограниченном поле, где трудно искать и распространить информацию свободно в Беларуси. Пакуль што свобода СМІ у нас пад вялікім пытаннем, асабліва ў гэты дзень. Дзякуем велізарна, спадарня. Анаис Марен, эксперт АН па правам чалавека ў нашай краіне, ў Беларусі. Велізарна дзякуй, што знайшлі для нас сёння час. Што прыйшлі і распавялі пра галоўнае за гэты вечар па бягучых падзеях. Спадарства, я хочу нагадаць, што вот разам з тым, калі мы кажам пра правы чалавека, мы кажам і, конечно ж, у першую чаргу пра тых паліцзняволеных, якія знаходзяцца зараз за кратамі. Каманда Віктара Бабарыкі, да прыкладу, вось вяртаючыся да аднаго з такіх паліцзняволеных, здала ў цэнтры выбаркам 367 тысячаў подпісаў. ЦВК прызнала сапраўднымі няпоўныя
166 тысячаў. Аднак 14 ліпеня Ярмошына заявіла, што ў ЦВК паступіў ліст з камітэту дзяржкантролю, у якім падазраюць, што Бабарыка незаконна выкарыстоўваў замежную фінансавую дапамогу падчас кампаніі. У выніку ЦВК зняло прэтэндэнта з выбарчай гонкі. Давайте узгадаем, як гэта было і што гэта за чалавек. Мы не выбираем времена, в которых нам жить, но мы выбираем путь, который нам предстоит пройти. Реально я очень хочу жить в суверенной самостоятельной стране, а есть очень большой риск, я о нем говорил, что мы потеряем эту возможность, а я эту возможность потерять не хочу. Почему он пошел в президенты, когда рыльца в пушку, не лезь туда? Потому что тебя измочалит сам народ. Чего полез? Потому что он понял, что к нему придут и оденут наручники. Власть, несмотря на то, что альтернативные кандидаты сейчас находятся в тюрьме и не могут вести избирательную деятельность, настолько слаба и так испугалась, что не допустила Виктора Дмитриевича Бабарика к избирательному процессу. Хочу подать жалобу в ЦИК по поводу нерегистрации кандидата Бабарики, человека, за которого я отдавал свой голос за кандидата в кандидата и за которого собирался голосовать в качестве президента. Всех начали ловить и затаскивать в автозаки и, соответственно, потом доставлять в отделы милиции. Я не проигрываю, потому что я не играю в игры, в которых я не могу выиграть. Добрый вечер. Апошнія навіны распавяду вам я, Вольга Старасціна. 79,7%. Гэткі вынік Александра Лукашэнкі на прэзідэнцкіх выбарах паводле прадзяржаўных экзіт-полаў. Святлане Ціханаўскай моладзевая лабараторыя сацыялагічных даследаванняў налічыла менш за 7%. Афіцыйныя дадзеныя ЦВК падасць заўтра. Але эксперты перакананы, што моцна адрознівацца ад згаданага экзіт-полу яны не будуць. Тым часам у Менску сілавікі ачапілі плошчу Незалежнасці, на якой знаходзіцца сядзіба цэнтра выбаркаму. Цягнікі ў метро не спыняюцца на станцыях Кастрычніцкая, Купалаўская, Першамайская, Няміга і Фрунзенская. У кірунку стэлы перамогі, якую называлі як імаверную пляцоўку для правядзення акцыі пратэсту, не ходзіць транспарт. Практычна ўвесь цэнтр Менску перакрыты. У цэнтры Магілёву, Віцебску, горадні выйшла некалькі соцень людзей. Там пачаліся затрыманні. Беларусы замежжа стаялі ў кіламетровых чэргах да беларускіх амбасадаў, каб прагаласаваць. Вынікі тут адваротныя. Паводле экзіт-полу на замежных участках амаль 80% выбарцаў аддалі свой голас за Святлану Ціханаўскую. 6,25 за дзейнага кіраўніка краіны. Мы из Кракова, мы приехали вчера, чтобы здесь переночевать и утром прийти, и мы пришли сюда в 6 утра, и вот мы здесь стоим. Приехала сюда разом со своими коллежанками, хотели быть первыми, и нам это удалось, и это вельми пригожее почуття того, что мы маем можливость что-то изменить. За вялікіх чэргаў у Варшаве нашы грамадзяне вымушаныя былі ехаць на выбарчыя ўчасткі ў іншых гарадах. Побач з амбасады беларусы таксама зарганізавалі альтэрнатыўнае галасаванне для тых, хто не здолеў патрапіць на ўчастак. А тыя, што трапілі, паўдзельнічалі ў экзіт-поле, які ладзіў беларускі дом у Варшаве. Сёлета за межамі Беларусі зарганізавалі 44 выбарчыя ўчасткі. Тотальная блокировка интернета ў Беларусі і кабельнага, і мабільнага. Недасяжныя незалежныя інтэрнэт-парталы, а журналістаў затрымліваюць. Сярод затрыманых 3 журналісты расійскага тэлеканалу «Дождж». Перакладчыца, якая дапамагала працаваць карэспандэнту з Польшчы. Затрымалі адну з ключавых працаўніц Белсату, каардынатарку Кацярыну Ткачэнку і афіцыйную прадстаўніцу Белсату ў Беларусі Ірыну Слаўнікаву. Міліцыянты і людзі ў цывільным сочаць і за іншымі нашымі карэспандэнтамі.
Працягваецца і ціск на актывістаў. Затрымалі кіраўніцу штабу Святланы Ціханаўскай Марыю Мароз, а таксама давераных асобаў кандыдаткі. Агулам за 2 апошнія дні з каманды Ціханаўскай затрымалі 8 чалавек. Напярэдадні затрымалі і адну з кіраўніцаў аб'яднанага штабу Святланы Ціханаўскай Марыю Калеснікаву. Аднак неўзабаве яе адпусцілі. Іншая прадстаўніца штабу Вераніка Цапкала з'ехала з Беларусі ў расійскую сталіцу, дзе прагаласавала на выбарчым участку пры беларускай амбасадзе. Напрыканцы гэтага выдання вашай увазе самыя важныя моманты гэтага выбарчага дня. Другая гадзіна ў Беларусі. Мы працягваем наш жывы адмысловы выбарчы эфір і зноў вяртаемся да вас. Я Сергей Пацасонны і Ігор Кулей. Дакладна паведамляецца пра з Беларусі надыходзяць трывожныя навіны, таму што ў Менску кажуць, што пачаліся сутычкі за мапам. На стэле некалькі тысячаў асобаў знаходзіцца там. Таксама ў іншых гарадах Беларусі ёсць і затрыманні. У Берасці, кажуць, нават прымянілі слезацечны газ. Але мы канцэнтруемся хіба што ў гэтай хвілі на Пінску, дзе, кажуць, на плошчы цэнтральнай сабралося каля 1000 асобаў. Пераносімся ў Пінск. Віктор Ярашук на тэлефоннай сувязі. Вітаем, Віктор. Як выглядае сітуацыя ў Пінску ў гэтыя хвіліны? Вітаю. Хочу трошечки рассказать перед тем, что отбылось до этого часу. Что в Пинску люди збирались часто на центральной площади, часто каля помнику партизан. Потом люди, которые збирались каля помнику партизанов, рушили у бок площади, милиция перекрыла улицу, ужила силу, там частку людей разогнали. Люди на площади, подошедшие до их люди с інших мест, рушили до виконкаму. Зараз люди стоят перед виконкамом. Перший шерах міліціянтів пройшли, зараз стоять перед другим. Міліціянти стоять, покуль спокойно, люди кричать «Живи, Беларусь, уходи», хлопают у долони. Ну, покуль все относно спокойно. Міліціянти покуль нічого не уживають. Хочеться сподіватися, що буде так далі. Покуль
народ стоит, не разыходится. Віктор, вось адзін з нашых гледачоў піша пра тое, што дайце, калі ласка, інфармацыю, што паведамілі ў цэнтры Менску пачалася страляніна. Гэта інфармацыя ад гледача, мы не маем пацверджання пакуль што. Пытаюцца, дзе нашыя карэспандэнты. Спадар Віктор, ці сапраўды ўсё спакойна ў Пінску? Ці гэта міліцыя, ці ёсць таксама АМАП, ці можа вайскоўцы? Ведаете, то, что я бачив, это были участковые, переодетые в форму АМАПа со щитами и так далее. Покуль стоять, покуль никаких деяний активных они не принимают. Ну, поки народ стоит. Чем закончится, я не могу сказать, на жаль. Ну, гэта цікавая інфармацыя. Магчыма, сапраўды усе выехалі ў Менск амапаўцы, тым больш, што іх не так шмат у Беларусі і маскіруюць участковых пад амапаўцаў. Дарэчы, вось самая апошняя інфармацыя ў цэнтры Менску. АМАП прымяняе светашумавыя гранаты супраць пратэстуючых. Скажыце, ці ў Пінску можна сказаць пра нейкія намеры натоўпу? Вось што людзі, якія сабраліся, чаго яны патрабуюць, чаго яны хочуць? Люди подошли до виконкому, где находится территориальная выборчая комиссия, и первое жадание как почули. Как бы не те лічби, які вже кажуть люди, що огучують, що за Лукашенко має 78%. И вот люди приходят показать, что они не згодны с такими лічбами, что большасць народа все-таки супраць. Але з чым закончыцца, шчыра кажучы, я не ведаю. Больш за тое, Цэнтр выбаркам папярэдне падаў ужо больш за 82% для Александра Лукашэнкі. І, безумоўна, гэта інфармацыя, которая абурае. Раней мы таксама паведамлялі, што ў Магілёве людзі пачалі збірацца ў цэнтры горада ля гандлёвага цэнтру Атрыум. Неўзабаве туды прыехаў АМАП. У сеціва трапіла відэо, знятае з вакна насупраць пляцоўкі, без каментара. Офигеть! За что? За то, что просто стояли? За что? Ой, все, не... Дарэчы, ёсць і фотаздымкі, таксама ў тэлеграм-каналах прыходзяць фотаздымкі таго, што адбываецца ў Магілёве. Яны перакрылі пешаходныя вуліцы, людзі ў шлемах і поўнай экіпіроўцы. Я так разумею, што гэта можа быць і АМАП, могуць быць і ўнутраныя войскі таксама. Яшчэ адно шакуючае відэа з Магілёва. Затрыманне, спроба затрымання дзяўчыны, прычым яе цягнулі за валасы. Что это было такое? Прабачце, шановныя гледачы, увёў вас у зман. Гэта быў Менск, а не Магілёў. І таксама навіны з горадні ад нашых карэспандэнтаў. На ўчастку 87 паводле афіцыйнага пратаколу мае быць другі тур выбараў. Выдалі бюлетэняў 1221, за Лукашэнку 589, за Ціханоўскую прагаласавалі 407 выбарнікаў. Паводле карэспандэнтаў Белсату, людзей, якія выйшлі на вуліцы абараняць галасы, разганяюць унутраныя войскі, АМАП ды нават нейкія хімікі з газам, які пакуль што не пусцілі. Затрымана 40 чалавек, з якіх 5 журналістаў, у тым ліку журналіст Гарадзенскай праўды. Гэта апошняя інфармацыя. І таксама смс-паведамлення ад вас, шановныя гледачы. Горад Ліда, не працуе інтэрнэт. Інтэрнэт не працуе па ўсёй краіне. І нас можна глядзець праз спадарожнік. Дарэчы, вяртаючыся да Ліды, на адным з участкаў Лідзе вядома, што перамагла афіцыйна Святлана Ціханоўская. І такіх участкаў па ўсёй Беларусі некалькі. Прынамсі,
ці 5. Вось, напрыклад, в участак 14 у Менску прагаласавала 1266 асобаў, Ціхановская 707, Александр Лукашенко 428. Такіх участкаў не было, уласна кажучы, ніколі на выбарах. І вось яшчэ таксама інфармацыя, которую нам паведамляюць. Менск. Аўтазакі з бусамі з'ехалі з Машэрава, перадае наш карэспандэнт. Адначасова прыехалі байкеры, далучыліся да ўдзелу пратэстаў. Людзей агулам 1003 ідуць назад да стэлы, аўтазакі вяртаюцца на праспект Пераможцаў. Дарэчы, у нас ёсць сувязь з Менскам. Давайте паспрабуем злучыцца. Дзіяна Радкевіч з намі на сувязі. Дзіяна, вітаем. Што вядома табе на гэтую хвіліну, што адбываецца ў сталіцы? Вітаю, Сергей, вітаю, Ігор, вітаю, глядачы. Зараз мы знаходзімся так каля стэлы. Што адбываецца ўвогуле ў сталіцы, зараз цяжка сказаць. Без інфармацыі, як мы, як без рук. Інтэрнет ляжыць, вось як ужо сказалі ў студыі, па ўсёй краіне, безумоўна, і ў Менску таксама. Але тут з'язджаюцца бусы, з'язджаюцца аўтазакі. Пакуль што людям не даюць прайсці да самой стэлы. Аўтазакі, людзі самі стаяць уздоўж дарогі на ўзгорках каля дарогі. А мапаўцы гэта проста кантралююць знізу ад дарогі, ад трапінак. Быў момант, калі пераразалі шлях да стэлы, але зараз вось людзям далі больш аб'яднацца, неяк вярнуцца на ўзгоркі, заняць вось гэтую высокую больш пазіцыю. І пакуль што натоўп большага чакае, але мы бачым, вось прямо зараз падыходзіць да стэлы бліжэй цэлы шэраг людзей, махаюць чырвона-белым сцягам. Выбачайце, калі ласка, але ўжо бачым, што накіроўваюцца у наш бок. А мапаўцы, трэба працягваць працу. Діяна, паспрабуй, калі ласка, застацца ў бяспецы. Я думаю, што ніякая інфармацыя, ніякі эфір не варты таго, каб з табой нешта сталася. Таму мы працягнем. Діяна, ці АМАП ідзе ў тваім кірунку, ці табе пагражае ніякая небяспека? Хутчэй, АМАП накіроўваецца ў бок народу з таго, што мы зараз стаім побач з народам. Безумоўна, небяспека існуе, так ці інакш. Але, канешне, я так разумею, што ўсё ж такі асноўная мэта АМАПу – гэта, на жаль, народ. Я перарву на секундачку, таму што з'явілася яшчэ інфармацыя з аднаго менскага участка. Проста адбываецца нейкі сабатаж афіцыйных вынікаў і экзіт-полаў. Участак нумар 21 у Менску, Маскоўскім раёне. За Александра Лукашенко прагаласавала 438 асобаў, за Святлану Ціхановскую 1725. І яшчэ адна інфармацыя ад нашага гледача. Новая інфармацыя ад сяброў. Як піша глядач, каля палацу спорта узорваны дзве светавыя і адна шумавая, вельмі моцная граната ў сталіцы. Діяна, ты знаходзішся недалёка ад палацу спорта. Ці гэта можа было чуваць, ці бачна штосьці? Было чуваць, адзін выбух было чуваць. Мы вось запісалі, выбух не запісалі, але казала я пра гэта ў нашым офлайн, на жаль, рэпартажы. Было чуваць таксама штосьці падобнае на стрэлы. Пакуль што не магу вам сказаць, ці гэта былі яны ці не, але гук падобны на стрэлы быў. Але выбух, штосьці падобнае на выбух, зноў жа, мы чулі адзін раз. І нам не было зразумела, што гэта, але так мы чулі яго ў баку палаца спорта. Што датычыць вось гэтага месца, стэла Менск, горад-герой, так, каля музею Вялікай Айчыннай вайны, дзе збіраюцца людзі, ці там АМАП, міліцыя, ці таксама войска ёсць? Ці ёсць людзі ў форме, менавіта ў такой камуфляжнай форме? Так, ёсць людзі і ў форме, і амапаўцы пачынаюць падымацца, вось проста зараз пачынаюць падымацца на ўзгорак. Дарэчы, вось падышлі да хлопцаў, спачатку паразмаўлялі, папрасілі, я так разумею, сысці. І
народ пайшоў больш да дамоў ад дарогі, ну вось пачалі накіроўвацца менавіта на нашым баку амапаўцы і таксама супрацоўнікі у абмундзіраванні, у шлемах, так, накіроўваюцца ў наш бок. Але пакуль што чакаюць. Диана, яшчэ інфармацыя на тэрыторыі 30-й школы Менска прымянілі светашумавыя гранаты. Гэта можа быць звязана з тым, што людзі не разыходзіліся, стаялі і чакалі, вось так, як казалі, падліку вывешвання пратаколу фінальнага. Бо чакалі менавіта некаторыя каля камісіяў і дамаўляліся нават сваімі дварамі ці дамамі збірацца каля вось менавіта камісіяў, а не ў цэнтры сталіцы. Вось яшчэ інфармацыя больш, я думаю, за 10 ужо атрымоўваецца такіх участкаў, дзе перамагла Святлана Ціхановская. Выбарчы участак школа нумар 73 у сталіцы. Лукашенка 705, Ціхановская 1700. Усё ж такі перанясемся, напэўна, ізноў, наколькі гэта магчыма, пакуль яшчэ ёсць тэлефонная сувязь. Діяна, што цяпер адбываецца вакол цябе пад стэлай Менск, горад-герой? Теперь отделили значную частку натоўпу, нават на ўзгорку отделили людей от стелы. Мы зараз стаім, дарэчы, за спінамі супрацоўнікаў амапу. Яны накіраваныя на натоўп. То бок мы вось бліжэй да перакрыжавання, людзі ну, то бок мы бліжэй да перакрыжавання, перад намі амап, а каля амапу, вибачайце, так трошки, і вось стаяць тварам амапаўцы да людзей. Діана, калі параўноўваць колькасць людзей, якія знаходзяцца там, і амапаўцаў, якая гэта прапорцыя, каго больш? Больш зразумела людзей. Гэта безумоўна, і больш зараз задача у амапу, я бачу, адрэзаць людей ад стрэлы. Ёсць інфармацыя нашых калегаў, таксама веласатаўцаў, якія знаходзяцца побач з Діянай. Па Леніна ад адміністрацыі ў бок Нямігі прабегла калона ўнутраных войскаў. Чалавек 100 дакладна ў поўнай баявой амуніцыі нясуць насілкі. Гэта паведамляюць журналісты Белсату. Тым часам глядач піша нам з Берасця, 38-й участак да галасавання. Ёсць афіцыйны пратакол: 530 Ціхановская, 280 Лукашенка. Лясной Бараўляны, адзін з участкаў, 940 Ціхановская, 170 Лукашенка. І вось, калі ласка, гэта 68% за Ціхановскую, таксама на другім участку у Бараўлянах. У Берасці па вуліцы Савецкай, пешаходнай галоўнай вуліцы ў цэнтры гораду, ідзе натоўп людзей, выйшла вельмі шмат людзей, даволі цёмна, на відэо немагчыма ацаніць, колькі дакладна чалавека, але гэта сотні людзей. І яшчэ інфармацыя ад онлайнер выдання беларускага: ў раёне кінатэатра Масква у сталіцы ўзарвалі 3 светла-шумавыя гранаты. Безумоўна, галоўная увага скіраваная да стэлы Менск, горад-герой. Діана Радкевіч там цяпер знаходзіцца. Безумоўна, праз тэлефон, бо мы маем усе праблемы у Беларусі з інтэрнэтам, бо улады чыняць перашкоды у ягонай працы. Діяна, што далей бачыш цяпер? Далей пакуль што проста натоўп стаіць насупраць амапаўцу. Амапаўцу не так шмат, дала разы 3-4-5, 20-30 чалавек, але натоўп сапраўды вялікі, а далей будзем здымаць, што можам. На жаль, атрымліваюцца такія ў нас пакуль што офлайн-стрымы, але як можам, працуем. Дзякуем, Діяна. Беражыце, калі ласка, сябе, будзьце асцярожныя, бо гэта вельмі важна. Цяпер Діяна Радкевіч з цэнтру беларускай сталіцы спадарства. Цяпер прапаную паглядзець на мапу, якая паказвае, як выглядаюць дарогі вакол беларускай сталіцы. Вось гэтыя значкі азначаюць блакады. Так, гэта заблакаваная. Зразумела з гэтай графікі, што сталіцу адрэзалі ад рэшты Беларусі. Мэта вядома, каб ніхто не змог даехаць з рэгіёна ў сталіцу.
Ну, відавочна, ўлада не хоча дапусціць сцячэння людзей і не хочуць таксама, каб Александр Лукашенко апынуўся пад пагрозай. Можа, думаюць, што калі будзе шмат людзей, можа адбыцца нейкі ці штурм, таму самая канцэнтрацыя вялікае войска менавіта пад ягонай рэзідэнцыяй. З гораду Бабруйску піша наш шаноўны глядач, у Бабруйску АМАП перакрыў плошчу. Там таксама ёсць жаданне збірацца. А вось глядач з Украіны піша, што Адэса з намі, беларусы ганіце Лукашэнку. Такое меркаванне таксама ёсць. Вельмі шмат смс-паведамленняў з розных краінаў. Таксама вялікая падзяка са Злучаных Штатаў Амерыкі. Горад Шарлот, які таксама глядзіць у гэтыя хвіліны нас. Дзякуем, што вы, спадарства, з намі. Тым часам, вось апошняя інфармацыя. У Менску дадзеная каманда. У Менску дадзеная каманда адцясняць людзей адцясняюць з праезжых частак з боку Нямігі, АМАП рухаецца далей у накірунку к Мельнікайте. Дарэчы, наша калега Галіна Абакунчык знаходзіцца ў сталіцы, крыху ў іншым месцы, чым Діяна Радкевіч. Галіна, ці чуеш нас? Будзем спрабаваць яшчэ з Галінай Абакунчык злучыцца. Відавочна, што ў сталіцы штосьці адбываецца. Прычым пратэст дэцэнтралізаваны, то бок няма такога, што ўсе выходзяць да аднаго месца. Светашумовыя гранаты каля кінатэатра Масква, школа нумар 30, каля стэлы, розныя месцы абсалютна. Улады чакалі, што гэта будзе цэнтралізавана, па гэтаму скіравалі свае сілы менавіта ў цэнтр. Спрабуем яшчэ раз размаўляць з Галінай Абакунчык. Галя, вітаем, і калі нас чуе, што дзе ты знаходзішся, што цяпер адбываецца? Я знаходжуся зараз, добрый вечер, у некалькіх метраў ад стэлы, вот десяткі метраў, і вот літаральна десяткі метраў тут пачынаецца узбярэжжа Нямігі, якраз тут сканцэнтраваная вот уся тая частка актыўная, якая вот і разгарнула гэтыя падзеі на завяршэнне дня. На жаль, тут зусім няма ніякай сувязі. Мы просто не маем аніяк звязацца. Я нават не ведаю, што нашыя слухачы чулі, што бачылі у нашых эфіры. Там, можа быць, я нешта паўтаруся яшчэ раз, але скажу важныя рэчы. Я ў горадзе знаходжуся некалькі гадзінаў. Просто на вачах вот гэтая напружанасць і супрацьстаянне паміж уладамі і людзьмі нарастае на вачах. Вот у гэтыя хвіліны я просто скажу, вернуся да аповеду, зараз скажу, што мимо мяне проносяцца просто аўтамабілі, не аўтамабілі, а аўтазакі. І тут жа паўз рэчку разбегаецца моладзь, уздоўж узбярэжжа моладзі. Я прашу прабачэння, ці вы мяне чуеце, ці ёсць у нас сувязь зараз? Так, Галіна, мы чуем, конечно. То я расказваю далей, значыць, распачалося ўсё каля стэлы, а яшчэ раней у цэнтры горада. Літаральна пасярод дня ў горад увайшла спецтэхніка. Спачатку ішла калона з боку Уруччы, гэта мікрараён Менска, дзе дыслакуецца АМАП. Ішлі аўтазакі і ішлі машыны падобныя да снегапрыбіральнай тэхнікі, якая разганяе масавыя скапленні людзей. Такія нізкія аўтамабілі з прыладамі для разграбання і з малым шклом браніраваным. І таксама ішлі машыны такія цяжкія легкавыя аўтамабілі з рашоткамі прываранымі на пачатку, на насах, так бы мовіць, і зверху з такімі вострымі вугламі. К 6 гадзінам пачалі адчэпліваць цэнтр, і калі ўжо была заблакаваная ўся плошча, пачынаючы ад плошчы Незалежнасці да Якуба Коласа, былі ўсталёваны турнікеты, просто масава стаялі супрацоўнікі міліцыі ОМОН у кожнай падваротні, у кожным уваходзе ў двор. І самае страшнае, што я убачыла ў тую хвіліну, што за АМАПам, за шпітамі ў іх стаяць огромные от грузовиков скрыни, наполненные каменем, друзом и разбитой цеглой. Зразумела, что не поставили это люди, бо яны стояли за плечами у милициянтов. Кто поставил, для чего, не зразумела. Перепыню оповедь. Зараз починается просто хапон. Подогнали вот те машины, які мимо не шли, зараз вот бяжить
моладзь просто даганяюць супрацоўнікі ЯМАПу. Я уже бачу збоку праспекту Незалежнасці вышыхтаваўся ОМОН со щитами. Яны ідуць просто кордоном таким на всю даўжыню от узбережжя Немиги до весь проспект, до вот где гостиницы. Просто всю дорогу яны все догоняют моладзь, просто починают со щитами у полной экипировцы. Я так бачу, что я так само мушу бегчы, тому что буду так само затрымана разом з усімі. Галя, калі ласка, будь асцярожная. Гэта самае галоўнае у гэтыя хвіліны. У Менску таксама... У Менску Галина, конечно, отключаемся с Галиной, позднее попробуем вернуться. Я просто, калі ласка... Ці Галя яшчэ з намі на сувязі? Знікла сувязь. Апошняя інфармацыя. У Менску затрыманы наш калега, журналіст Стась Івашкевіч. Яго вязуць на Крэсціна. Ён паспеў патэлефанаваць у рэдакцыю, і ў яго забралі тэлефон. Вось у такіх умовах спадарства працуюць нашы журналісты, калі вымушаныя збягаць, калі іх затрымліваюць. Таксама ўжо было вядома раней, што затрыманая афіцыйная прадстаўніца Белсату у Беларусі Ірына Слаўнікава і таксама наша калега Кацярына Ткаченко. Есть информация, что на Немизе сутычки протягиваются с белорусами, якія выйшлі на вуліцы сталіцы, прымяняюцца спецсродкі. Бачна, як выбухаюць нейкія ці то гранаты, ці то людзей слепяць нейкімі прамянямі. Дарэчы, таксама інфармацыя з тэлеграм-каналу «Моя краіна Беларусь». На подступах да плошчы Леніна ў Баранавічах сабралася 8-10 тысячаў чалавек. Милиция пыталась разогнать людей слезотечным газом, але люди застаются недалёка от плошчы. Для Барановичаў гэта, конечно, вельмі шмат. Яшчэ ў Менску школа нумар 71 прыехаў АМАП. Штосьці выносяць у смеццевых пакетах, разам з людзьмі звезлі в бусе, білі дзяўчын і сталага веку жанчын. Супрацоўнікі школы збеглі, не вывесіў вынікі. Апошняя інфармацыя. Затрыманы наш гомельскі журналіст Яўген Меркіс. Пакуль падрабязнасцяў няма, будзем сачыць за гэтай інфармацыяй. Ад вас смс-паведамлення. Пад выбарчымі участкамі ў Бабруйску стаяць шмат людзей. Міліцыя ў мікрааўтобусах таксама. Вы пішыце нам таксама з Нарвегіі. Верым, можам, пераможам. Вельмі складана ў такой сітуацыі, але будзем спадзявацца на лепшае. Дзякуйце за эфір. Перадаем таксама навіны па тэлефоне ў Беларусь. Безумоўна, трэба дзяліцца інфармацыяй. Гэта цяпер самае галоўнае. А Белсат, па сутнасці, застаецца такой адзінай крыніцай інфармацыі, бо мы ўвесь час знаходзімся на спадарожніку. Таксама яшчэ одно смс-паведамленне. Мы тоже не хотим, чтобы был Александр Григорьевич. У меня есть сын, который стоит и заступается то, что ему скажут. Я так разумею, что многие выконваюць загады, але ўсё ж таки адмовіліся выконваць загады некаторыя чальцы выбарчых камісіяў, і там адразу перамагла Святлана Ціхановская. Так, ёсць яшчэ і камісіі, паведамляецца ў тэлеграм-каналах, ёсць камісіі, на якіх просто не вывешваюць пратаколы. Людзі збегаюць, таму што чальцы камісіяў збегаюць, таму што стаяць людзі, якія галасавалі на гэтых участках, не разыходзяцца з-пад сценаў гэтых выбарчых участкаў. Пры гэтым у горадні, піша наш глядач, на участку нумар 47 нават пашпарт не спыталі. Далі бюлетень. Давайте зараз пераключымся на Менск. Ёсць відэа, як адбываецца вось гэты сутычкі каля стэлы у нашай сталіцы. Мужики, берем доски, пошли на них! Шакалы! Пошли на них, что стоим! Пошли! Таксама ёсць паведамленне, што разгон пачаўся каля гасцініцы
Беларусь у сталіцы. А таксама на праспекце пераможцаў АМАП са шчытамі ідзе па праспекце ў бок пратэстоўцаў. Сувязі няма, ёсць толькі смс-кі праходзяць. Але наш корэспандэнт Алесь Папко ўжо цяпер на сувязі, спрабуем злучыцца. Алесь, калі ёсць сувязь, то вітаем. І што цяпер адбываецца, дзе ты знаходзішся? Вітанне. Я знаходжуся акурат пад гатэлем «Беларусь» і назіраю ланцуг АМАПу, які пабудаваўся па праспекце пераможцаў, перакрываючы дарогу пратэстоўцам. Толькі што людзі былі выштурхнутыя на іншы бок ракі, на іншы бок Свіслачы, і паціху яны сыходзяць з гэтай часткі гораду. Мы знаходзімся ў гэтай частцы гораду ужо каля паўгадзіны. Спачатку людзі ішлі да стэлы, затым да стэлы падагналі аўтазакі, і нехта павёў натоўп у бок палацу спорту. І вось ужо праз некаторы час, літаральна праз хвілін 15, адтуль з боку палацу спорту пачуўся грукат шчытоў, і людзі пабеглі ў бок гатэлю «Беларусь», вышэй на горку, на якой мы зараз знаходзімся, і фактычна на дадзены момант вакол нас амаль нікога няма. І мы назіраем у некалькіх сотнях метраў ад нас шыхты АМАПу, якія перагрупіроўваюцца, і, магчыма, зараз пачнецца нейкая другая частка аперацыі па зачыстцы вось гэтага ўзгорка і стэлы. На жаль, зараз мы не можам бачыць, што адбываецца пад стэлай, але адтуль таксама адчуваліся нейкія крыкі, грукат. Дакладна, на жаль, мы сказаць не можам. Я назіраю ў прамой бачнасці толькі праспект пераможцаў, які перакрыты АМАПам. Галіна Бакунчык была, наколькі мы разумеем з ейных расповедаў, па іншым баку гэтых шахтоў АМАПу, і гаварыла пра тое, што пачаўся хапун, і сама змушаная была таксама бегчы, і па гэтаму мы спынілі нашу размову. Алесь, ці людзі далей збіраюцца, ці ўсё ж такі удалося тут застрашыць іх і разагнаць у гэтым месцы? Як выглядае? Ці можна гэта сказаць? Я магу сказаць, як я ўжо казаў, што людзей амаль не засталося. Стаіць на перакрытым праспекце пераможцаў шыхт АМАПу. У адлегласці каля паўкіламетра ад іх амаль няма людзей. Людзі пабеглі кудысьці наверх. Так што, так, вельмі такімі разрозненымі асобнымі групамі. Так што разагнаць натоўп, які не быў насамрэч вельмі вялікім, амапаўцам удалося. Ці цягам дня удалося таксама пачуць пра нейкія планы? Што збіраліся рабіць людзі пасля таго, як выбарчыя ўчасткі зачыняцца і будуць абвешчаныя такія уступныя, але афіцыйныя вынікі? Каля 8 гадзіны мы хадзілі каля участкаў, там збіраліся людзі, і мы задавалі пытанне, што вы збіраецеся рабіць далей. Яны казалі, што пойдуць пасля абвяшчэння вынікаў пад стэлу. Пад стэлу, як я патлумачыў, нейкае згуртаванне, групаванне людзей не адбылося, людзі пайшлі неарганізаванымі калонамі да палацу спорту, адкуль іх ужо адштурхнулі. Так што пра нейкія планы абсалютна мы не ведаем. Таксама у натоўпе сярод людзей пануе разгубленасць, яны пыталіся, ці не ведаем мы, журналісты, нейкай інфармацыі, дзе гуртуюцца людзі, але мы дакладна, таксама як іншыя людзі, не маем ніякай сувязі і нешта сказаць людзям не можам. Таксама з цікавых рэчаў гэтага паслявыбарчага вечару можна сказаць тое, што над натоўпам мы заўважылі некалькі дронаў, якія хутчэй за ўсё належаць міліцыянтам, і такім чынам яны кантралююць натоўп, в сэнсе яны ведаюць, куды ідуць людзі. Вось таксама ёсць інфармацыя, што людзі паспрабавалі перайсці на другі бок праспекта Машарова. АМАП пачаў ужываць светашумавыя гранаты. На месцы некалькі тысяч чалавек, дзесьці каля 5000 па такіх уступных падліках. Дзякуем, Алесь. Александр Папко быў з намі на сувязі. І перанесемся ў іншую кропку Менску, дзе знаходзіцца наша калега Кацярына Андрэева. Каця, ці нас чуеш?
Чую вас, коллеги. Катя, то калі ласка, табе слова адразу, што бачыш, дзе знаходзішся і якія падрабязнасці? Мы рухаліся з калегам у бок стэлы, з боку гасцініцы «Планета», па тым баку, дзе гасцініца «Планета». Усе ішлі вельмі з такім... Атмасфера была вельмі такая узнёслая, машыны сігналяць па ўсіх літаральна вуліцах, не толькі па галоўных праспектах. Людзі, якія стаяць на тратуарах, уздымаюць рукі ў белых бранзалетах. І вось увесь гэты натоўп, ён пачаў сцякацца з розных бакоў да стэлы. Мы ішлі таксама, і ў пэўны момант натоўп спыніўся і пачаў і імгненна развярнуўся. Людзі пачалі бегчы ў зваротным кірунку. Як нам патлумачылі, АМАП проста пайшоў з боку стэлы на людзей і пачаў іх выцісняць. Людзі насамрэч вельмі хутка разбягаюцца. Мы не паспелі пабачыць нейкіх затрыманняў. Тут таксама зручнасць у тым, што ёсць двары, у якіх можна укрыцца, і вось людзі развіваюць насамрэч вялікую хуткасць адразу, калі хтосьці пускае кліч пра тое, што ідзе АМАП, і яны адразу хаваюцца ў гэтых дварах. Вось што мы толькі што і зрабілі, каб пазбегнуць затрымання. Што да светашумавых гранатаў, то вось тут мы не чулі ніякіх падобных гукаў. Адзінае, што тут чуваць, гэта сігналы машын, яны гучаць увесь час, не спыняюцца. Лік людзей, якія ішлі з намі проста па адным ходніку, ўжо можна лічыць тысячамі. Ну і, канешне, натуральна, што гэтым разгонам наўрад ці сёння ўсё скончыцца. Імаверна, людзі паспрабуюць згуртавацца ў нейкім іншым месцы, а мы працягнем назіраць за падзеямі на месцы. Зрэшты, варта дабавіць, што гэта ўжо другі раз, калі нам удаецца разбегчы ад АМАПу. Літаральна некалькі гадзінаў таму мы былі на выбарчым участку, дзе людзі патрабавалі ад камісіі публічнага агучвання пратаколу. Дык вось па людзей, якія стаялі ля ўчастку, прыехаў аўтазак, бусік, аўтобус міліцэйскі, і таксама іх пачалі там затрымліваць. Людзі рэагуюць насамрэч вельмі хутка. Яны проста уцякаюць, а потым праз некаторы час групуюцца ў іншых месцах. Пакуль што сітуацыя выглядае такім чынам. Будзем, як я сказала, сачыць за развіццём падзеяў. Калегі? Дзякуем, Катя. Кацярына Андрэева ў цэнтры беларускай сталіцы. Калі ласка, будьце вельмі асцярожныя. Вось яшчэ смс-паведамленні пішуць нашыя гледачы з Польшчы, якія жывуць на мяжы з Нямецчынай, вельмі хвалююцца за сваіх родных у Беларусі. Вайбер заблакаваны. Вельмі перажываем за Беларусь, за народ, за людзей і выказваем вялікае падтрыманне. Не зможам сёння спаць. Наш глядач піша пра тое, што іх супрацоўніца прыехала ў сталіцу і не можа дабрацца да свайго офіса і не дадому. Па ейных словах, выбухі былі чуваць нават на вакзале. Вы пытаетесь, ці ведаем мы, што ў Беларусі няма інтэрнэту ажно да 10 числа. Безумоўна, шаноўны спадар, гэта ведае хіба ўжо ўся Беларусь, бо нідзе няма гэтага інтэрнэту, ёсць праблемы. Ёсць яшчэ інфармацыя, вось онлайнер, мы для вас па зернятку збіраем інфармацыю адусюль. Онлайнер піша, что силовики в полной экипировке бегут через мост на Немиге в сторону Дворца спорта. Очень много. Классические космонавты со щитами, по которых они бьют, создавая шум. Другая группа ОМОН выскакивает из подворотен на той стороне проспекта, где расположен кинотеатр «Москва», окружая людей. Одну шеренгу ОМОНа прорвали. В милиционеров полетело несколько бутылок. Началась драка. ОМОНовцы используют дубинки. Таксама у нас падказваюць мне, ёсць сувязь са штабам Святланы Ціхановскай, якая агучыла інфармацыю пра свае планы. Зміцер Міцкевіч, наш карэспандэнт на месцы. Зміцер, вітаем яшчэ раз. Якія гэта планы Святланы Ціхановскай? Добрый вечер. Глядите, пакуль план такі, ні про які збор людей, в принципе, гаворки не ішло, інструкцій ім ніяких так само не було. Знову ж, сподівання на то, що все буде мирно, і, конечно ж, обструкція в бок уладів за ті заходи, які вони використовують, тому що тут поступила інформація об тим, що могли використовуватися світло-шумові гранати вже в районі Стели супроть протестуючих, тобто гэты заходи лічуються абсолютно непрымальними, однак пакуль штаб Светланы Тихановской устрымліваецца ад нейкіх ацэнак і, в прынцыпе, ад ацэнак выбараў агулам, таму што яны будуць да заўтрашняй раніцы
чакаць афіцыйных вынікаў. Пасля гэтага яны сказалі, што будуць нейкія заявы ўжо па далейшых планах, па далейшай кампаніі. Насамрэч было бачна, што сама Светлана Ціхановская рэальна мела вельмі стомлены выгляд, і было бачна, што для яе гэтая сітуацыя вельмі незвычная, і адказнасць таксама рэальна незвыклая, і сапраўды вось пазіцыя пакуль такая, то бок адпаведна мы не можам чакаць нейкіх інструкцый, нейкіх планаў і заклікаў да пратэстуючых з боку Светланы Ціхановскай, і можа быць гэта з'явіцца толькі пазней, таму напэўна спадзявацца застаецца толькі на самаарганізацыю. Ужо вядома, Зміцер, ужо вядома і пацверджаная гэта інфармацыя, што сапраўды гэтыя шумавыя і светавыя шашкі былі ўжытыя, і таксама ад нашых карэспандэнтаў, якія працуюць каля стэлы Менск горад-герой, вядома, што пачаўся хапун, пачаўся разгон, і гэта выглядае па некаторых кадрах дастаткова жорстка. У тым ліку чытачы нашыя дасылаюць нам відэа, і мы дакладна можам вам сказаць, што ёсць светава-шумавыя гранаты, якія выбухаюць у цэнтры Менску. Зміцер, яшчэ іншае пытанне. Ці Святлана Ціхановская ведае таксама тыя дадзеныя, якія прыйшлі з замежных экзіт-полаў, бо відавочна, што там, дзе лічылі галасы і ў Беларусі, і там, дзе лічылі за мяжой незалежныя экзіт-полы, яна перамагае. Яна не ведае пра гэтыя вынікі замежных экзіт-полаў. Адзінае, што і агучылі, гэта вынікі экзіт-полаў так званых афіцыйных беларускіх. І ў той жа момант яе былі вынікі галасавання на ўчастках, дзе падлічылі ўсё ж такі галасы справядліва, і там таксама яна перамагае разгромна. Адпаведна, пакуль яны грунтуюцца на гэтых дадзеных, яны лічаць іх правільнымі, і в прынцыпе вось гэта тая пазіцыя, на якой Светлана Ціхановская настойвае, што вось гэта дадзеная сапраўдныя, астатнія гэта хутчэй за ўсё фальсіфікацыя, і таму заўтра іх будзе выпрацаваная нейкая пазіцыя. Зноў жа, таму што пакуль, як мы бачым, насамрэч такая сітуацыя і настолькі жорсткія дзеянні ўлады, мне так здалося, для штабу сталі вельмі нечаканымі. І я б сказаў то, што ёсць такая пэўная разгубленасць, але ў той жа момант ёсць і такі пазітыўны настрой, вера ў людзей. Зноў жа, тут варта адзначыць тое, што Светлана Ціхановская, ніхто з каманды не збіраюцца кудысьці ехаць і выходзіць да людзей таксама дзеля таго, каб пазбегнуць правакацый. Зноў жа, заставацца тут на штабе, напэўна, можа быць не так шмат і сэнсу, таму што магу сказаць, што, можа быць, і дадуць дачакацца да заўтрашняй раніцы, але в любым выпадку вось настрой пакуль такі, і вся каманда Ціхановскай, напэўна, застанецца сёння на штабе ночыць, яны будуць збірацца з думкамі, адпачываць вось так. То бок пакуль гэта выглядае такім чынам, я не скажу, што гэта нейкая там дэзарганізацыя, але бачна, што здзіўленне пэўнае ёсць, і што праца наперадзе вялікая дзеля таго, каб захаваць гэты давер, дзеля таго, каб канвертаваць гэтыя палітычныя дывідэнды, якія Ціхановская ўжо атрымала, у нешта больш рэальнае. Дзякуем, Зміцер Міцкевіч з падрабязнасцямі са штабу Святланы Ціхановскай. Як бачым, спадарства, кандыдатка ні да чога пакуль не заклікае, чакае на афіцыйныя вынікі. Дарэчы, ёсць інфармацыя яшчэ дадатковая, вось ўсё больш з'яўляецца сведчаннем таго, што былі ўсё ж такі падлікі сумленныя на некаторых участках, прынамсі, на якіх Светлана Ціхановская перамагае. Яшчэ адзін участак, гэта пасёлак Прывольны, хіба што у Менскім раёне, дзе Светлана Ціхановская перамагае 898 галасамі супраць 619 у Александра Лукашэнкі. СМС-паведамленне ад нашых гледачоў. Добрый вечар. Па інфармацыі з Масквы, Лукашенко вылецеў з Менску ў Турцыю. Сапраўды, ёсць таксама фотаздымак радару, дзе адзін з урадавых самалётаў выляцеў з Менску і даляцеў да Турцыі. Ці з Александром Лукашэнкам ці не, гэта невядома, але перад гэтым паступала інфармацыя, што спраўджвалі таксама мінашукальнікамі. Менск-2 по дарозе ў аэрапорт Менск-2 мінавышукальнікамі спраўджвалі ўсю дарогу, і гэта звычайна робяць менавіта тады, калі Александр Лукашенко едзе на лётнішча, але паведамлялі таксама, што ягоны борт стаіць у чаканні. Іншы борт, таму што гэта адзін з такіх дзяржаўных
урадавых бортаў. Жыве Беларусь з Украіны, салідарнасць з намі. Таксама спадарства СМС-паведамлення участок 47 Городня. Мой брат пришел в майке с погоней. Через несколько минут подъехали сотрудники МВД и потребовали паспорт для проверки личности под предлогом, что он, мой брат, похож на человека, которого разыскивают за кражу. Ну, это стандартное деяние Цікавая спадарства. інфармацыя яшчэ з Пінску. Я давно уже яе прытрымліваю, але зараз хіба самы час яе даць. Там каля 500 асобаў заблакавалі гарвыканкам мясцовыя, сабраліся на плошчы. Мы уже звязваліся з Пінскам, таму навіны адтуль атрымлівалі. І вось зараз на плошчы перад выканканамам каля 2000 чалавек ужо ў Пінску. Супраць іх было толькі 20 амапаўцаў, але ім на дапамогу прыйшлі памежнікі. Пратэстоўцы выклікалі старшыню гарвыканкама. Ён зараз вядзе перамовы з 5 з іх. Вы ратуйце нашу краіну, закликаете вы, солидарность з Украины, белорусы Канады за сумленные выборы и дякуем за працу. Добрый вечер, кажете вы. США 218, 74 участок разогнали ожидающих результатов. Люди в штатском, предположительно сотрудники КГБ. Результаты оглашать отказываются. Добрый вечер, нахожусь с ребенком в деревне и, к сожалению, не смогла отдать справедливо свой голос. Очень хочется сказать, что полностью поддерживаю протестующих по всей РБ. Спасибо всем, Белсат, так как целый день смотрю ваш канал через тарелку и в курсе событий. Жыве Беларусь, а вось у Магілёве затрыманні была сутычка з амапам да крыві. Гэта ваше СМС-паведамленне Вісла. Цешын з вами, верым, можам, пераможам. За нашу і вашу свабоду. Жыве Беларусь. І яшчэ одно СМС-паведамленне. Вялікі дзякуй за вашу працу. Перажываем за нашу краіну. Верым, любым, пераможам. Гэта з Францыі. А з намі на сувязі Берасце. Вядома, што там быў прыменены слезацечны газ. Алесь Ляўчук, наш карэспандэнт на тэлефоннай сувязі. Алесь, вітаем, калі нас чуе, што, калі ласка, якая апошняя інфармацыя, ці гэта пра слезацечны газ пацвярджаецца? Так, это правда. Супрацоўнік міліцыі, яго, здаецца, здалі нервы, і ён просто дастаў газовый баллончик і націснуў яго ў бок людзей. Але таких вялікіх наступстваў, гэта, дзякуй Богу, не панясло. Але колькі людзей сабралася на Савецкай у Берасці? Гэта на топ-1000 ці гэта сотні? Колькі гэта людзей? Цяжка сказаць, бо яны ходзяць разрозненымі групамі по 20-30 чалавек. Як вядома, у Берасці перакрыта цэнтральная плошча Леніна, дзе звычайна збіраюцца людзі. І таму яны ходзяць ад Савецкай да праспекта Машэрава. Але зараз бачу здымак на канале Нехта, што ў Берасці падцягнулі вайскоўцаў, людзі ў вайсковай форме блакуюць некаторыя вуліцы. Ці можаш пацвердзіць гэту інфармацыю? Не, я такога не бачыў. Таксама у Менску Серебрянка, ЖЭС-80. Большое количество людей ждало результатов. Объявили победу Лукашенко. Криками «Позор!» провожали комиссию. Люди пошли к администрации Ленинского района. На других участках не объявляют результатов. Члены комиссии убегают из школы 153 и лицея 2. Вельмі шмат, дарэчы, дзе так адбываецца. Таксама паведамленні просто нават не паспяваем чытаць, таму што школаў, з якіх выбарчыя камісіі збеглі, так і не вывесіўшы протокол, просто велизарная колькость. Гродно, интернет полностью выключен, весь центр перекрыт космонавтами, пишете вы. Дякуете нам за працу, смотрим, транслируем на Сухарева, Минск. Добрый вечер, Жыве Беларусь, пінчане Варшавы з вами, спадар Зміцер піша да нас. А гэта хіба цяпер адна з таких галоўных сувязяў, бо працуюць тэлефоны СМС-паведамленні. Тое, што пісалі расійскія каналы, якія працуюць у Беларусі, расійскія журналісты пішуць, што тэлефонная сувязь заблокаваная. На шчасце, у нам яшчэ ўдаецца дазваніцца, але хіба з Расіі не ўдаецца. Але СМС-паведамленні працуюць, дасылайце, калі ласка, нам СМС-кі. Нумар перыядычна вы бачыце на экранах, вось зараз яго таксама паказваюць. Можаце нас інфармаваць пра тое, што адбываецца ў вашых гарадах. Гэту інфармацыю абавязкова будзем агучваць. Из Санкт-Петербурга СМС-поведомление. Сегодня голосовали в консульстве Беларуси. Огромная очередь, целый квартал. Как показалось, все люди с белыми повязками. Люди стояли по
5 часов пускали по одному человеку. Эта ситуация паўтаралася ў розных краінах, а ўжо цяпер з намі з Менску на тэлефоннай сувязі Любоў Лунёва, наша журналістка. Люба, вітаем цябе. Што адбываецца цяпер, дзе ты знаходзішся, як выглядае сітуацыя? Гэта цяпер хіба стандартнае пытанне, бо мы нават не ведаем, дзе нашыя журналісты. У дадзены момант ідзе зачыстка, брутальная зачыстка. Пашлі ў ход шумавыя гранаты. У гэты момант уся вуліца Заслаўская, тут перакрыжаванне, вуліца Заслаўская, у бок вуліцы Грыбаедова. Некалькі тысячаў людзей сабраліся, скандуюць у хадзе. І вось пад'ехала, зачыстка пачалася літаральна адразу, недзе ў 20 гадзін 15 хвілін. Але гэта такая перманентная зачыстка. Выязджаюць аўтазакі, хапаюць некага, завязваецца бойка, і потым зноў. Наехалі аўтазакі не толькі з менскімі номерамі. Тут ёсць і прадстаўнікі міліцыі з абласцей, відаць, хутчэй за ўсё. Пайшлі ў ход шумавыя гранаты, збіваюць людзей дубінкамі па галавах. Б'юць, хапаюць, людзі, натоўп пачынае бегчы, потым АМАП адыходзіць зноў на праезжую частку, людзі паціху выходзяць. Шмат людзей у вокнах, на балконах, у пад'ездах выйшлі на пляцоўкі, скандуюць ганьба. Вось зноў чарговая, вы чуеце, зноў чарговая зачыстка, людзі пабеглі, з усіх вакол хапаюць, то там, хуткі дапамогі. Некалькі чалавек, адзін пацярпелы паказаў мне свае пабоі, паказаў нават кроў, пабітыя носы. Бойка завязалася на паркоўке, там такая горка, і ўнізе паркоўка, і вот калі пачалася гэтая бойка, вот вы чуеце, гэта шумавыя гранаты, і такі пах на ўвесь тут такім, такі спецыфічны пах. О, кажуць, газ. Вось, і, газ. У сэнсе кідаюць гранаты, з якіх ідзе газ. Любоў, што адбываецца? Людзі пляскаюць у далоні, крычаць ганьба, і ўсё гэта адбываецца вось такімі перманентнымі. Спачатку хваля на людзей кідаюцца, яны адлятаюць, хапаюць некага аўтазакі, потым зноў. Людзі пачынаюць скандаваць, што пойдзем на праспект, але хто ж нам дасць выйти на праспект, калі там стаяць, адны кажуць, што там каля 23 аўтазакаў. Нехта сказаў, што аўтазакі некія з'язджаюць, і ўжо 18. Не працуе інтэрнет, вельмі тут, хутчэй за ўсё. Да, і яшчэ дадумаліся выключыць святло праз один ліхтар. І таму тут, бачыце, што тут адбываецца. Некалькі тысяч чалавек, ніхто не можа сказаць дакладную колькасць, таму што людзі адступаюць у двары, потым зноў яны выходзяць на гэтыя ходнікі, потым зноў. І вось такая вот мітусня тут адбываецца ўвесь час. Пры гэтым перакрыты і гэтае перакрыжаванне, і праспект Машэрава. Выходзяць, аўтазакі пад'ехалі, як бы я зараз сама там не апынулася, выхопліваюць людзей з натоўпу, і вось так брутальна хапаюць за ногі, цягнуць па асфальце. Еўрарадыё паведамляе, што ў аўтазакі кідаюць фаеры. Невядома, дзе дакладна, але кідаюць фаеры. Любоў, секундачку, яшчэ перапыню. Тут Бай паведамляе, на праспекце Машэрава прыехаў начальнік АМАПу Дмітрый Балаба. У нейкі момант журналісты пабачылі на дарозе сидзячую асобу, у яго на спіне надпіс «Прэса». Мужчына атрымаўся за галаву, вакол стаялі сілавікі, пазней мужчына лёг на газон, яго паднялі, бо ён не мог ісці сам. Людзі перакрылі Машэрава, выйшлі на дарогу, ідуць у бок АМАПу. Супраць ужылі светашумавыя гранаты, шмат новых пратэстоўцаў падыходзяць да стэлы. Выстройваецца АМАП са шчытамі ад плошчы Кастрычніцкай у бок Нямігі. Паехалі 4 аўтазакі і яшчэ сіні бус. Люба, што цяпер адбываецца? І цяпер таксама тут все дым, людзі скандуюць, адбываюцца такія кароткачасовыя нейкія бойкі, едуць аўтазакі, людзі абсалютна адразу накідаюцца ганьба, шмат аўтазакаў, але людзі, не гледзячы на ўсё гэта, як не дзіўна, сталі фармаваць некую калону і накіроўваюцца, зараз адны накіроўваюцца, спрабуюць менавіта ў гэты момант пабудаваць калону, каб крочыць на праспект.
Але хутчэй за ўсё, ну просто яны не ведаюць, што там далей стаяць гэтыя аўтазакі. Любоў, ці ты бачыш брыгады хуткай дапамогі? Таму што ёсць інфармацыя, што да стэлы масава накіроўваюцца брыгады хуткай дапамогі, шмат пацярпелых. Шмат пацярпелых, таму што амапаўцы абсалютна не саромеючись пускаюць у ход дубінкі. Маладыя людзі забеглі там на нейкую горку, яны іх хапаюць, кідаюць іх уніз, завязалася, пачынаюць іх біць на паркоўцы. Завтра раніцай чалавек нейкі выйдзе, кіроўца ехаць на працу, в яго пабітая машына. І вось настолькі брутальна просто вот на гэтай вот паркоўцы. Пішуць, што каля 400 амапаўцаў бяжыць да стэлы. Мне падаецца, што эта лічба просто нереальная. 400 асобаў — это паўтысячы амапаўцаў. Это одна чвэрць ад усіх амапаўцаў Беларусі хіба што. Таксама ёсць інфармацыя з Берасця. В Бресте протестующие перекрыли дорогу около ЦУМа. Пишите вы. Проспект Машерова. Проспект Машерова. «Живе Беларусь, с уважением, Роман». А ў горадні міліцыя прымяніла слезацечны газ супраць пратэстоўцаў. Любоў, можам пераключыцца на секундачку на горадню, а заставайся, калі ласка, на сувязі. Мы зараз вернемся і даведаемся, што там адбываецца далей у Менску. З горадні наш коллега Павел Мажейка затрымалі хіба што нашых калегаў у горадні. Павел, ці нас чуеш? Гэта які добры. Мы тут таксама адарваны ад інфармацыі, все, але тое, што адбываецца тут, у гародні, таксама не дае магчымасці і права сказаць, што вечар добрый. Тут акцыя пачалася, фактычна нават не паспела яшчэ пачацца, адразу ў 20 гадзін людзі пачалі збірацца на Савецкай плошчы. Я не ведаю, сабрался, можа, чалавек 300, не больш. І фактычна, не было, людзі сидзелі просто на прыступках, на лавах, і раптам з'явіліся так званыя космонавты, то есть внутренние войски, АМАП и некие особы у таким химичным неким адзенні і відавочна з неким газом. Вот. И пачалі таким планомерно зачищать раз, другі раз, третій раз эту площу. Арестовывали найперш людей со стягами. Я не ведаю, я налічив, може бути, некалькі десятків. Разом так само 5 журналістів. Вот ми на сьогодні ведаємо, 2 з них, це Олексій Каріс і Саша Саєнко Белсата. Так само ведаємо про журналістів і так само Свободи, і Тутбая. І нават дзяржаўныя газеты «Гродзенская правда». Вот. І акцыя ўвесь час, вот нават на гэты момант, яна працягваецца стыхійна, працягваецца ўезд у цэнтр горада, ўезд на Нёман, мост на Нёман, таксама все заблакавана, не дазваляюць рухацца. Увесь час ведаем, што вот я зараз знаходжуся каля ізалятара часового утрымання, куды зводзяць всіх затрыманых. Это адбываецца просто секунда за секундой, машины курсуюць з цэнтра горада сюды, відавочна, што возяць чарговых затрыманых. Я не ведаю, может быть, это ідзе ўжо больш за 100 людзей, але ў той жа час акцыя вот стыхійным чынам она працягваецца. До речі, хіба што ў Беларусі яшчэ пагаршаецца справа з інтэрнэтам, таму што ўвесь час былі раней паведамленні, цяпер па сутнасці ніводнага відэа, вельмі мала здымкаў і вельмі мала інфармацыя пра тое, што адбываецца, з чаго я раблю выснову, што няма проста сувязі, інтэрнэт канчаткова вырубілі. Ёсць смс-паведамленне, вынікі з Менскага раёну Міхановіча, участак 2, за Ціхановскую 794, Лукашенка 398, вывешаны пратакол. Яшчэ адна сумленная камісія. У Новополацку людзі таксама выйшлі на плошчу. Вось паўсюдна па Беларусі выходзяць людзі, і абсалютна беспрэцэдэнтна, такога ніколі не было ў гісторыі Беларусі, каб камісіі рабілі такі сабатаж і вывешвалі нейкія альтэрнатыўныя лічбы, якія паказваюць, што Александр Лукашенко не мае абсалютнай большасці галасоў. Павел, яшчэ пытанне, бо даходзіла інфармацыя, што ў горадні вызвалілі адмыслова вось гэтае месца, куды звозяць затрыманых, і перавезлі тых, хто там знаходзіўся раней, ці гэта таксама пацвярджаецца? Так. Гэта інфармацыя пацверджана. Сёння раніцай мы дазналіся такім чынам, што адзін з актывістаў гарадзенскіх быў асуджаны на 7 сутак.
і іх перавезлі ў Слонім. Весь ізалятар часовага ўтрымання, всіх вязняў, які сидзелі на той момант, всіх сутачнікаў перавезлі ў Слонім, і ён праз чалавека, які выходзіў з гэтых сутак, перадаў інфармацыю сваёй жонцы, якая пасля пацвердзіла яе тут у Гародні. Дакладна, ізалятар часовага ўтрымання сённяшняй раніцай быў пусты. Я так разумеем, што адмыслова падрыхтаваны для якраз пратэстоўцаў. Я яшчэ дадам інфармацыю, не ведаю, ці яна гучала в эфіры, нават калі гучала, то яшчэ раз. На адным з участкаў у Гародні мы таксама маем інфармацыю, афіцыйныя лічбы, другі тур, розніца паміж Лукашэнкам і Ціхановскай, там у некалькі дзесяткаў галасоў. Так што у Гародні таксама ёсць сумленныя камісіі, які сумленна лічылі. Сапраўды, камісіі такія ёсць, а цяпер мы маем жывыя кадры з Варшавы, Палац культуры і навукі, цэнтр Варшавы падсветлены на знак салідарнасці з усімі намі, беларусамі, у бел-чырвона-белых колерах. Колеры нашыя нацыянальныя, вось гэтая карцінка у жывым эфіры, так выглядае цяпер Варшава. Мэр Варшавы Рафал Трzaskowski сёння па-беларуску напісаў у сваім твітары пра тое, што Палац культуры і навукі – это сімвалічны будынак для Варшавы, адзін з сімвалаў гораду будзе падсветлены ў бел-чырвона-белы колер. Таксама інфармацыя, вось яшчэ гадзіну таму ў нашым эфіры сядзеў тут на гэтым крэсле Валер Цапкала. Ён толькі што ў эфіры «Даждзя» паведаміў, што ягоная жонка вяртаецца з Расіі ў Беларусь, каб падтрымаць сваіх баявых сябровак, хоць ён сам быў асабіста супраць гэтага. Сёння сталася вядома, што Вераніка Цапкала выехала ў Маскву, яна галасавала там у амбасадзе і, як відавочна, вяртаецца назад у Беларусь. СМС-паведамленне з Варшавы ў працяг. Прывітанне з Варшавы. Назіраю Белсад цэлы дзень. Салідарны з усімі пратэстоўцамі, сілы мужнасці жадаю усім беларусам. У гэты гістарычны дзень жыве Беларусь. Таксама Украіна з вамі, браты Беларусі, і перамогі нам усім. Таксама пишите вы, как-то надо сделать так, чтобы остальные участки узнали, что есть участки, которые посчитали честно. А уже теперь переносимся у глубокое, где таксама есть протест и есть наш журналист Змитер Лупач, які на месцы на телефонной сувязі. Змитер, что отбываецца у глубоким? Колькі людей, як выглядае гэты протест? Ну, пакуль зараз людзей зноў паболела, ўжо недзе каля сотні. Ёсць людзей, і пока людзі стаяць, то асоба лозунгаў не выкрыкваюць. Ну і праўда, нас акружыўшы амаль з усіх бакоў міліцыянты, не ведаю, адкуль іх столькі тут узялося, але... Колькі міліцыі? Вось на тваю ацэнку, колькі сабралася міліцыянтаў? Ну, я думаю, як я бачу, чалавек 20 дакладна, а можа і больш. Ну, але гэта дакладна міліцыя, яны ўсе ў форме, таму што ў Пінску мы бачым інфармацыю, што падцягнулі нават памежнікаў, каб падтрымаць тую міліцыю, якая засталася, таму што відавочна ўсе іншыя часткі выехалі на падтрымку ў Менск. Не, у нас, я думаю, я пару чалавек бачыў, знаёмых, которые не ў форме, Ці натоўп чагосьці патрабуе? Ці людзі, якія выйшлі на плошчу, яны штосьці скандуюць, ці яны патрабуюць, ці яны збіраюцца кудысьці накіроўвацца? У Пінску, нагадаю яшчэ раз, заблакавалі гарвыканкам пратэстоўцы і ідуць перамовы нават са старшынём гарвыканкама, які выйшаў да натоўпу. Не, тут у нас больш спакойна, людзі пакуль што стаяць, размаўляюць паміж сабой такімі групкамі. Пакуль што гэта выглядае так. Дарэчы, нагадаем, 23-я гадзіна, ўсё ж такі людзі яшчэ на вуліцы не супакойваюцца. Са мной ёсць маладая дзяўчына Леся Бука, калі што могу даць на пару хвілін, запытайце яе. Калі ласка. Давайте паспрабуем. Добрый вечар. Алеся Бука, наколькі мы зразумелі, спадарыня Алеся, чаму вы прыйшлі у глыбокім цяпер на вуліцу разам з іншымі людзьмі, чаго дамагаецеся? Па-першае, шчыра кажучы, ўжо вельмі цяжка гэта ўсё цярпець. 26 год, я сама, мне 20 год, и все 20 год президент у нас не изменяется. Мне бы хотелось, конечно, бачить нового президента. У нас есть много достойных людей, которые могут провести реформы, которые потребны нашей краине. Я лечу, что экономика у нас у тупику теперь из-за того, что у нас не проводятся реформы, которые повинны были провестися,
что у нас президент думает только про сельскую господарку, а не про то, як людям, что зрабіць, каб людям лепей жылося. Я думаю, что у нас вельмі малыя заробкі з-за таго, што зноў за такі нічога няма ніякіх зменаў. І мне падаецца, што гэта планавая эканоміка, калі мы разлічваем, што кожны год мы павінны здаць столькі-то зерня і так далей. Мне падаецца, гэта ўсё прывяло нас у тупік. І мне падаецца, што людзі Беларусі ўжо хочуць зменаў і па гэтаму хочуць новага прэзідэнта бачыць у сябе ў краіне. Спадарня Алеся, дзякуй вялікі за гэты каментар. Дарэчы, у розных гарадах па-рознаму адбываецца пратэст. У Менску вось прыходзяць кадры, якія мы паспрабуем вам паказаць пазней. Дым каля стэлы, выбухі, бачна светашумавых гранатаў, а ў Маладзечны людзі стаяць на плошчы, усе запалілі ліхтарыкі і святкуюць перамогу. Ніякай перашкоды міліцыі няма, ніякіх амапаўцаў, затрыманняў, нічога. Людзі проста спяваюць і стаюць з ліхтарыкамі на цэнтральнай плошчы. Бо пратэст меўся быць мірным. У Менску адзін чалавек падышоў да калоны амапу, стаў на калені. Пратэстоўцы спрабуюць яго адцягнуць, лічаць, што гэта правакацыя, паведамляе наш карэспандэнт. У Беларусі адключылі правадны інтэрнэт Байфлай. Не можна зайсці ў YouTube, пошту Вайбер, старонкі не адкрываюцца, пішыце нам вы. І вось аптымістычная навіна з Астрашыцкага гарадку. Менскі раён, участкі 80 і 81 перамагла Святлана Ціханаўская. Не там ли ці, дзе вучыцца Мікалай Лукашенка ў Астрашыцкім гарадку? Камісія паказала пратаколы, людзі хлопалі і плакалі ад шчасця. Ціханаўская 680, Лукашенка 432. І іншы участак 55,7 за Ціханаўскую, Лукашенка толькі 35. Вось табе Сергей і галоўны апазіцыянер у сям'і Лукашенка, Коля Лукашенка, які вучыцца ў Астрашыцкім гарадку. Дарэчы, пра чальцоў камісіі бачна, што адбываецца ў Беларусі нешта няладнае з імі, таму што 84-я школа сталіцы, гэта 62, 63, 64 участкі, АМАП праважаў сябраў камісіі ў аўтобус, мусілі прыкрываць ад натоўпу, які стаяў, а калі камісія ад'ехала, то з двароў павыбегалі ціхары, людзі апранутыя ў цывільныя, пэўна, супрацоўнікі міліцыі. У Карэлічах і Навагрудку, пішыце вы, пачаліся патасоўкі, а з намі на сувязі зноў наша журналістка Галіна Бакунчык. Галіна, вітаем яшчэ раз. На шчасце, удалося пазбегнуць затрымання. Ведаем, што ёсць неякая аператыўная інфармацыя. Якая? Калі вот зараз вы паслухаеце, то можа дачуецеся, тут гучаць вельмі моцныя выбухі. Я зараз стаю побач са стэлай, прыбегшы адтуль з вуліцы Няміга, і вот гэтыя кропкі напружання ўвесь час змяшчаюцца з месца на месца. Той кардон амапу са шчытамі ў бронекамізэльках, яны ўжо прыйшлі адтуль ад Нямігі сюда бліжэй да стэлы, перагрупаваліся, каб рассякаць людзей на гэтым перакрыжаванні ў розныя бакі. І адначасна у процілеглым баку вот ад стэлы туда у іншы бок гучаць магутныя выбухі. Хутчэй за ўсё, што гэта шумавыя гранаты. Напэўна, это запалохванне. Але яшчэ некалькі хвілін назад, літаральна 20-30 хвілін назад, моладзь просто вот група великой подбегла к аўтазакам, і тады выбухнули подобные на салют, гранаты подобные на салют, такие просто мели такі эффект салюта, і шмат было дыму, люди разбегаліся, і верагодна, што пацярпелі, тому что это было просто у людей под ногами в этом вот великим натоўпе. Зараз тут вельмі много хуткіх машин, яны туды-сюды снуюць, магчыма, яны дзесьці кагосьці забіраюць, таму што плошча, дзе размешчаныя людзі, на вельмі вялікая. І людзей тут літаральна, можна сказаць, тысячы. Вот калі вы чуеце, зараз яны скандуюць перыядычна «Уходи», перыядычна «Пераможам», і не расходзяцца ніяк. Міліцыя пакуль што спецслужбы гэтыя ўсе АМАП у гэтых сваіх узброеных амуніцыях, яны пакуль ніякіх рухаў не робяць. Такое ўражанне, што просто не ведаюць, што рабіць. Бо тут вялікае скапленне вот на гэтым перакрыжаванні, просто десятки аўтазакаў і вайсковых машин, у якіх тут вот падказваюць,
больше досвідчені мужчины кажуть, що це військовці на таких машинах приїжджають. Тут, то есть не тільки АМАП, але ще й військовці. Галіна, ёсць інфармацыя тэрміновая. Аўтазак протараніў натоўп пратэстоўцаў на Немізе. Магчымыя ахвяры. Заслаўская 12, смс-паведамленне ад гледача. Праспект Машэрава. Грузавік, падобны да аўтазака, праехаў скрозь рэдкі натоўп пратэстоўцаў. Людзі крычаць забойцы. Гэта каля стэлы адбываецца цяпер. Дарэчы, ёсць і відэа, таксама неўзабаве вам пакажам. Натоўп маладых людзей просто накидывается на АМАП. Бачна, што адбываюцца бойкі. Неўзабаве будзем спрабаваць вам гэтыя відэа паказаць, калі АМАП пачынае правакаваць маладзёнаў. Я не ведаю, сотні асобаў накидываецца, можа, на 4-5 амапаўцаў, тыя, пэўна, уцякаюць у аўтобусы. Горад Кобрын. Людзі таксама выйшлі на пратэст. Інтэрнэт не працуе. Інтэрнэт-спадарства не працуе па ўсёй краіне. Таксама ёсць смс-паведамленне ад нашых гледачоў з горадні. Застаецца Белсат і спадарожнік. Нават у Слонімі адбываюцца сутычкі з міліцыяй. Ёсць відэа таго, як маладыя людзі б'юцца просто з людзьмі ў форме. Таксама ёсць відэа пад школамі, пад выбарчымі участкамі, дзе бачна, як выбухаюць светашумавыя гранаты. Бачна, што гэта практыка сталася масавай і сапраўды былі падрыхтаваныя вельмі моцна сілавыя структуры, каб разганяць людзей нават у рэгіёнах і не толькі ў цэнтры, але і ў дварах. Ведаем, што цяпер з намі на тэлефоннай сувязі наша карэспандэнтка Марыя Арцыбашава, якая знаходзіцца ў іншай кропцы сталіцы. Маша, вітаем. Дзе ты знаходзішся, што адбываецца, якія падрабязнасці? Так, добрый вечер, конечно, так можно назвать. Зараз я знаходжуся каля готелю «Юбилейный». Назираю, як людей просто возять по городе. Тут постоянно у розные баки шахтуются амаповцы со щитами. Гонят то влево, то вправо. Шумовые гранаты запускаются так само. Так само ёсць ахвяры, бо вельмі шмат хуткіх. Пасля гэтых зачыстак некалькі хуткіх прыязджае, просто нешта там, але не бачыцца з свайго ракурсу, што там каля хуткіх, але улічваючы, што яны стаяць ужо хвілін 15, то там нешта сур'ёзнае, нейкія траўмы. Марыя, перарву цябе на секундачку. Калі ласка, нашы журналісты з іншай кропкі, не ведаю дакладна хто, але паведамляюць, што каля стэлы вось пра гэты аўтазак, які пратараніў натоўпу, не спыняючыся, ён працягнуў чалавека некалькі метраў. Не даюць выклікаць хуткую, для яго чалавека аднеслі з дарогі, ён ляжыць на траве, валанцёры аднеслі яго ў бок, аказваюць медычную дапамогу. Таксама смс-паведамленне ад гледача: пад'ехала хуткая, на зямлі ляжаць людзі. Вось, хіба што карэспандэнт Еўрарадыё паведамляе пра гэтую ж падзею з аўтазакам. Кіроўца аўтазака хутчэй за ўсё хацеў напужаць людзей, рухаўся на іх з вялікай хуткасцю. Адзін з пратэстоўцаў заскочыў на бампер аўтазака, той пачаў, кіроўца, віхляць управа-ўлева, чалавек упаў пад колы, яго ледзь не задавіла. Таксама зварот да силовиков. Прошу вас зачитать мое обращение к силовым структурам. Пожалуйста, будьте человечны. Сейчас на улице не бандиты, это простой народ, ваши соотечественники. Мы все хотим жить мирно и свободно. В толпе чья-то мать, дочь, бабушка, чей-то отец, сын, дедушка. Там ваши соседи и друзья. Пожалуйста, берегите свой народ. Марыя, ты з намі на сувязі. Працягні, калі ласка, распавядаць, што адбываецца зараз побач з табой. Расказаць пра самаарганізацыю людзей, якія не баяцца, спрабуюць даваць адпор, як яны могуць гэта зрабіць. Тут нават адзін з мастоў праз раку, праз Свістач, ужо нават паставілі барыкады, каб не так лёгка было прабрацца на іншы бок амапаўцам. Вось зараз бачылі, як чарговы натоўп з амапу пабег у бок Нямігі. Ну і, в прынцыпе, чуем, як стэла, на стэле гудуць людзі, таксама людзі, якія там знаёмыя, якія знаходзяцца на стэле, паведамляюць, што адбываецца нейкі жах. Ніхто не ведае, што рабіць, але людзі покуль не гатовы нават сыходзіць.
Тады і сыходзіць няма куды. Вядома, што людзі апладзіравалі медыкам, тоўпяцца каля хуткай дапамогі. Піша нас глядач, назіраем з балкону, дрэвы закрываюць крыху гэта ўсё. Сочаць за падзеямі ў Беларусі з усяго свету. Пішуць з Расіі, нашы гледачы, хвалюемся і верым. Шкада, што ў гэтыя часы не можам быць побач. Беларусы, Расія, Екатеринбург да нас. А цяпер пераключаемся да Міколы Дзябёлы. Наш калега на сувязі, і ёсць таксама нейкая аператыўная інфармацыя. Мікола, вітаем. Пра што ідзе гаворка? Мікола, ці нас чуваць? Пакуль няма сувязі, я распавяду, што адбываецца ў Баранавічах. Абсалютна дыаметральна супрацьлеглая сітуацыя з тым, што адбываецца ў Менску. АМАП уцякае ад пратэстоўцаў. Мы чулі, што у Баранавічах сабралося каля 8 тысячаў асобаў, і ёсць відэакадры, як проста людзі, апранутую чорную форму, уцякаюць ад натоўпа, натоўп іх даганяе, але пазней адступае. Дзесяткі, можа 30-40 амапаўцаў рэальна уцякаюць. Таксама вы глядзіце нас праз спадарожнік і таксама бачыце, што адбываецца. Глядач з Гомля, будзем удзячныя за любую інфармацыю. Вядома, што затрыманы ў Гомлі наш калега Яўген Меркес. Калі вы, нашыя гледачы з Гомеля, маеце нейкую інфармацыю, што адбываецца ў вашым горадзе ў гэтыя хвіліны? Ці сабраліся людзі на галоўнай плошчы Леніна у маім родным горадзе, то, калі ласка, дайце гэтую інфармацыю ў СМС-паведамленнях. Гэта, бадай што, адзіны цяпер такі самы аператыўны канал сувязі, які ў нас ва ўсіх ёсць, бо інтэрнэт адключаны па ўсёй краіне. Ну, можа, не зусім крыху нават лепш сітуацыя выправілася ў параўнанні з тым, што было 20 хвілінаў таму, калі зусім высохла крыніца, не было ніякіх ні відэа, ні інфармацыі. Цяпер усё лепш. Тэлеграм-каналы скідалі спасылкі на проксі, якія абыходзяць блакіроўкі ў Беларусі. Магчыма, яны падзейнічалі, людзі змаглі скарыстацца. І вось яшчэ інфармацыя з Пінску. Далей працягваюцца перамовы старшыні гарвыканкама з пратэстоўцамі. Беспрэцэдэнтна, а зноў жа, таму што ніколі ніякая ўлада не выходзіла на нейкія перамовы падчас пратэстаў. У Берасці на плошчы Леніна АМАП выстройваецца са шчытамі, пішыце вы. Мядзель, стычка з міліцыяй, прыменены газ. Ёсць затрыманыя, мы не адбілі. Інтэрнэт адсутнічае. Жыве Беларусь. Вось такая інфармацыя. Зноў жа ў Жодзіна АМАП пішуць, апусціў шчыты і стаў перад людзьмі, не атакуе людзей. Вельмі цікавая сітуацыя. Сапраўды фотаздымак, амапаўцы апусцілі шчыты. Ці гэта шчыты. той момант, калі міліцыя з народам? Задаем мы гэтае пытанне, бо да гэтага гучаў увесь час шмат гадоў гэты заклік. Міліцыя з народам. Ці міліцыя ўжо з народам у Жодзіне? Магчыма. Магчыма, мяркуючы па тым, што я бачу на гэтым фотаздымку, таксама нетыповая сітуацыя, бо сапраўды разрознена, не трымаюцца побач, апусцілі шчыты і проста стаяць перад натоўпам. Але, на жаль, гэтак не ўсюдах аптымістычна выглядае сітуацыя. Пратэсты па ўсёй краіне, але таксама і ў Менску. Хіба з таго, што мы бачым на тых карцінках, якія атрымліваем па розных каналах, бачым, што гэта найбольш жорстка выглядае. Так, у сталіцы, але бачым і абласныя цэнтры, горадня, Берасце. Прынамсі, у гэтых гарадах быў прыменены слезацечны газ, разганяюць, хіба рыхтаваліся, тым больш, што Берасце сапраўды пратэсны горад, дзе традыцыя пратэстаў супраць пабудовы акумулятарнага заводу трывае 2 гады. Людзі выходзяць кожную нядзелю карміць галубоў. Не падзейнічаў прыезд Александра Лукашэнкі, яму не паверылі, ён абяцаў ці закрыць гэты завод, ці правесці рэферэндум. Нічога не адбылося з гэтым. І таксама там самы вялікі пікет быў у падтрымку Святланы Ціханаўскай падчас гэтай выбарчай кампаніі. У горадні, у цэнтры горада пастаянна ездзяць машыны і сігналяць, пішыце вы, а вось у Жодзіна калона людзей не менш за 1000 падышла да гарвыканкама. Так, і зноў жа гэтыя відэакадры яшчэ не ведаюць, яны ўжо сярод гэтых кадраў, якія вы бачыце на нашых экранах, але ў Менску сапраўды каля стэлы ўсё акутана дымам, вельмі шмат. Не ведаю, ці гэта дымавыя гранаты, ці штосьці падпалілі, але дым стаіць на вышыні, можа, да 30 метраў.
Так, сапраўды тое, што мы бачым цяпер на гэтых кадрах з Беларусі, якія даходзяць да нас вельмі складанымі сцежкамі, бо інтэрнэт, наколькі мы ведаем, заблакаваны, і тое, што мы можам паказаць і распавесці, гэта вось такія кроплі інфармацыі, якую мы збіраем праз нашых журналістаў, падказваюць, што ёсць з намі на сувязі наш калега Мікола Дзябёла. Мікола, вітаем, і якой інфармацыяй валодаеш на дадзены момант, што адбываецца? Вітаю, Сергей. Значит, літаральна некалькі хвілінаў таму назад я размаўляў па тэлефоне з Любай Лунёвай, якая працуе ў цэнтры Менску, непадалёк ад стэлы Менск, горад-герой. І яна распавяла такія факты, што для разгону людзей, якія там сабраліся, выкарыстоўвалі так званыя шумавыя гранаты. Паводле Любы параненых людзей не заўважна, але ось гэта бадай што, напэўна, упершыню за апошнія гады для разгону дэманстрантаў міліцыя ці АМАП выкарыстоўвае вось такія спецыяльныя сродкі. Я магу таксама распавесці, што я бачыў на ўласныя вочы літаральна хвілінаў 15 таму назад у гэтых званым спальным мікрараёне на захадзе Менску. Тут вельмі шмат людзей сабраліся, напрыклад, каля гімназіі 31 для таго, каб пачуць все-таки вынікі галасавання на участках 16, 17 і 18. Людзі стаялі гадзіны 3, чакаючы, калі да іх выйдуць сябры участковай камісіі і абвесціць вынікі, аднак так і не дачакаліся, потым даведаліся, што ўсе гэтыя сябры камісіі, кіраўніцтва камісіі былі праз так званы чорны ход вывезены міліцыянтамі, і карацей яны ўцяклі ад людзей, не сказаўшы, якія вынікі галасавання. Такая ж самая сітуацыя назіралася яшчэ на адным участку, які знаходіцца непадалёку, у школе нумар 176. Там людзі проста стаялі каля дзвярэй аўтобуса, які меўся развозіць па дамах сябраў участковай камісіі, і не пускалі яго, патрабавалі, каб ім абвесцілі вынікі. Але ў гэтым аўтобусе нікога з участковай камісіі не было, і, напэўна, гэтыя людзі, якія лічылі галасы, проста збеглі зноў жа праз чорны ход нейкімі іншымі сцежкамі ці іншымі патаемнымі спосабамі былі вывезены міліцыянтамі з гэтай камісіі. Вось што я ведаю на гэты момант. Людзі вельмі, нават у спальных раёнах такога ніколі не было, людзі вельмі актыўна абмяркоўваюць вынікі галасавання і хочуць ведаць, скажем так, якія вынікі былі на кожным канкрэтным участку. Але ні на адзін з участкаў, вось які я наведаўся, я наведаў 4 участкі, ніхто не абвесціў, якія канкрэтна вынікі галасавання на гэтым участку, і нават ніхто не вывесіў спісы. Дзякую, Мікола, за гэтую інфармацыю. Мікола Дзябёла са сталіцы, а ў Баранавічах вядома, што АМАП адступае, ім банальна няма чым адказаць натоўпу ў 8 000 чалавек. Беларусь галоўнага мозга паведамляе пра гэта. Мы пераносімся ў Баранавіча. Александр Швед з намі на сувязі. Вітаем, спадар Александр. Што вядома, як выглядае сітуацыя ў Баранавічах? Ці сапраўды ўдалося хаця б часова, але перамагчы АМАП? Часова, магчыма, і было, але амапаўцы потым мабілізаваліся, і 2 ці 3 аўтазака затрыманых. І заўтра адбудуцца суды у нас у Баранавічах. Але колькі людзей? Ці гэта інфармацыя пра 8 ці нават 10 тысячаў людзей на плошчы, гэта праўда? Не, гэта неправда. Там было не больш, чым 500 чалавек, не за так, да 500 чалавек. Ці яны блакавалі нейкія будынкі? Што адбывалася? Як гэта працякала, гэты пратэст? Яны спробавалі выйсці на вуліцу у адказ таму, што несправядліва ўсё ідзе, але міліцыянты і амапаўцы пачалі іх ціснуць у бок маладога парка. І потым пачалі затрыманні, жорсткія затрыманні, жорсткае збіццё, і людзей пакавалі у аўтазакі і вывозілі у напрамку, магчыма, Гауса Баранавічскага. Невядома, куль знаходзяцца людзі, і мы чакаем, што завтра ўсё гэта выясніцца. Праваабаронца Александр Вайцежак патэлефанаваў мне і прапанаваў пайти завтра на суды.
Шановні глядачі, зараз ви бачите на ваших екранах те, що відбувається у Мінську. Там нейкія бойки з АМАПом. Ось бачно, що замахи нейкія. Хтось спробує вирвати людей з натовпу. Бачимо, що це кадри наших колегаў з видання «Тутбай». До речі, у Пінску, де ведуться перемови, нібито вийшов старшиня гарвыканкаму да натоўпу, падагналіся шчытамі АМАП. Таксама, можа, гэта і не АМАП, але людзі стаяць са шчытамі у шаломах з надпісамі «Міліцыя». Усе ўзброеныя ў масках, твары немагчыма пабачыць. Таксама інфармацыя з участку 15 Ваўкавыск. Перамагае Святлана Ціханоўская. Так паведамляюць на партале Беларусь галоўнага мозга. Таксама ёсць інфармацыя пра тое, што адбываецца ў цэнтры беларускай сталіцы каля стэлы з другога боку. За АМАПу таксама людзі. АМАП фактычна акружаны пратэстоўцамі. 4 хуткія паехалі ад Кастрычніцкай у бок Нямігі. Яшчэ калона хуткіх едзе ў бок стэлы. АМАП на Нямізе прапусціў хуткія. Наш глядач смс-паведамлення, пішаце вы, што ёсць 5 машын хуткай, праспект Машэрава каля Бігзу. І Галіна Бакунчык ізноў з намі на сувязі, наша корэспандэнтка. Галя, што цяпер адбываецца каля цябе? Розпочинається і знову ж чергова атака. Тільки що прогучали некілька могутніших вибухів ровно на перекрижуванні, де скопилася велика кількість людей. І слідом же за цими вибухами, за димом пішли і знову кордони зі щитами у амуніції. Вони вже дійшли до самої стели і поворачуються у бок парк Перемоги. Люди перебігають ближче до парку, і вони вже пошахтаваліся і йдуть знову ж у гэты бок, у гэты парк. Так апынулася, што мы ў цэнтры гэтай масы, і мы бачым, як яны весь час наступаюць, калі чуеце і зноў гучаць выбухі. Тыя выбухі, якія прагучалі раней, яны не проста так адбываюцца. Да нас падышлі некалькі людзей, на нас камізэлькі, тут некалькі журналістаў з надпісам прэса, яны паказвалі свае раненні. Малады чалавек прыйшоў проста з параненай нагой, па якой цягала кроў. Мы яго накіравалі да машын хуткай дапамогі, яны стаяць тут у гэтым парку 50-годдзя, як он называецца, дакладна не ведаю. А падышоў малады чалавек, які паказаў прабітую гэтым рыкашэтам кашулю і маску на твары. Сказаў, што вельмі балюча, што паранены таксама скура, але не змог нават дагаварыць, таму што пачалася новае наступленне. Ведаеце, тут людей, здаецца, побольшало, и люди все равно не хочут расходиться, скандуют «Уходи», подняли черно-белые стяги, перемещаются с места на место, и вот черговый наступ, рассекаючи людей, и снова люди начинают бегчи, машины спынились, сигналят. Просто военные деяния, такое уражение, что мы находимся на некой передовой неких военных деяний. Яким чином будуть розвиватися події, просто тяжко навіть предугадати. Єдине, що відочно, що люди не боятся навіть на реальну погрозу і не збираються розходитися. Тобто це настільки моцна ситуація, настільки людей крыўдзіць і зневажае вот эту ситуацию з гэтым вынікам выбарам, што ніхто не хоча сапраўды даваць. у людзей скралі голас, іх падманулі, іх аплявалі ў твар. Вядома, апошняя інфармацыя, не толькі ў Жодзіне, але і ў Лідзе міліцыя апускае шчыты. Гэта вельмі важная інфармацыя. І пры гэтым людзі скандуюць. Людзі скандуюць, крычаць «Верым, можам, пераможам». Такая інфармацыя. Ліда і Жодзіна. Міліцыя апускае шчыты. Удакладняем інфармацыю з Міханавіч Менскага раёну. На участку 2 перамагла Святлана Ціханоўская. У 2 разы больш яна набрала галасоў, чым Александр Лукашенко. Гэта афіцыйныя лічбы, вывешаныя пратаколы. І вось ёсць яшчэ таксама відэа, якое мы, можа, крышачку пазней пакажам. Апублікаваны рэальны вынік. Ціханоўская набрала на адным з участкаў 90%, і народ скандуе сябрам выбарчай камісіі «Дзякуй». Стаяць людзі і проста скандуюць «Дзякуй» за тое, што не было фальсіфікацыі на участку. Галя, вяртаемся ўсё ж такі да сталіцы, бо там найбольш брутальныя дзеянні. Што цяпер можна пабачыць? Мы рухаемся от стелы. Большая частка людей опынулася тут у гэтай частцы, якая рухаецца у бок Камсамольскага возера.
і сюда на гэтую частку людзей вышахтаваліся ізноў жа ж тыя амапаўцы са шчытамі, яны некаторы час прабягаюць, спыняюцца, прабягаюць і зноў спыняюцца. Гэтак жа самыя людзі адходзяць і спыняюцца, адходзяць і спыняюцца. І вот, можа, чуеце, таксама спыніліся ўсе машыны, якія ідуць у гэтым кірунку, сігналяць, і весь час ездзяць хуткія дапамогі. Мы не можам бачыць усе, што тут адбываецца, бо перакрыжаванне вельмі вяліка, і яно все запоўненае людзьмі. Тут толькі што літаральна людзі запалілі ліхтарыкі, гэта ўжо было на мітынгах некаторых, то просто тут свяцілася ўсё это перакрыжаванне вяліка. Тут некалькі тысяч чалавек. Скандуюць свабоду гэту хвіліну. Сапраўды, вось мы бачым гэтыя жахлівыя кадры, тое, што адбываецца у беларускай сталіцы. І тут трэба адкінуць нейкія такія моманты аб'ектыўнасці, суб'ектыўнасці. Трэба проста заклікаць вайскоўцаў, трэба заклікаць праваахоўнікаў, не чыніць гэта тое, што адбываецца, не чыніць гвалт супраць беларусаў, бо мы адзін народ. І тое, што вы можаце цяпер зрабіць, заўтра мы можам ужо не вярнуць назад. Пагэтаму, калі ласка, задумайцеся над тым, што адбываецца цяпер. І вось тыя кадры, якія мы абяцалі вам паказаць, пад стэлай у Менску стаіць сцяна дыму вышынёй пад 30 метраў. Невядома вынік чаго гэта, ці штосьці палілася, таму што светла-шумавыя гранаты не пакідаюць з такога слупа дыму. У Маладзечні на 7-м выбарчым участку выйграла таксама Святлана Ціханоўская. Такая інфармацыя даходзіць да нас. Горад Бяроза, Берасцейшчына. У цэнтры таксама чуваць сігналы аўтаў і скандаванні лозунгаў. Спадарства нагадваю, што гэты нумар тэлефона толькі для СМС-сувязі, пагэтаму, калі ласка, дасылайце СМС-паведамленні, не спрабуйце звязвацца з намі па гукавай сувязі. І вось таксама ёсць відэакадры карэспандэнтаў нашай Нівы у цэнтры Менску. Не магу зразумець, дзе апісання няма, але выглядае як нейкія проста шматпавярховікі, стаіць вельмі шмат людзей з ліхтарыкамі запаленымі. Хуткія дапамогі пад'язджаюць, адначасова на вялікай адлегласці стаяць аўтазакі. Таксама Камароўка, вуліца Беламорская, 15, участак 40. У школе нумар 76 30-40 чалавек чакалі пратаколу ля ўчастка. На 23-ю гадзіну камісія не выйшла, пад'ехаў аўтазак. З яго выбеглі людзі ў чорнай форме і пачалі хапаць людзей, якія чакалі. Усе пачалі разбягацца ў розныя бакі. Ёсць інфармацыя з Гомля. Жорсткае затрыманне ў Гомле, піша Нехта Лайф. Каля стэлы людзі грукаюць па сметніцах, як у барабаны. Амап 6-10 байцоў пайшлі наперад, пачалі страляць з ружжаў светашумавымі гранатамі. Людзі ў адказ кідалі бутэлькі. Амап зараз адышоў, людзі не адыходзяць. Крыніца журналісты Белсату. Пры гэтым наш глядач, амапу на стэле вельмі мала. Адзін ланцуг, чалавек на 70. Іх, здаецца, нават не хапае, каб перакрыць цалкам праспект, і яны запаркавалі аўтазак. У Менску адбываецца абсалютная дэцэнтралізацыя пратэсту. Нават невядома, што адбываецца, таму што абсалютна ў розных кропках мы бачым відэа. Людзі ідуць па вуліцах, людзі збіраюцца на праспектах. Бачна, што нейкія двары таксама. Ужо проста згубіў лік нават кропкам, дзе адбываецца пэўны пратэст. І ў Менску, і па ўсёй Беларусі адбываюцца стыхійныя пратэсты абсалютна. З намі на сувязі наша карэспандэнтка Кацярына Андрэева. Ізноў, Каця, што адбываецца ў гэтыя хвіліны і дзе ты знаходзішся? Вітаю, калегі, я знаходжуся на вуліцы Кальварыйскай. Тут увесь час едуць машыны хуткай дапамогі. Як вы можете пачуць, увесь час сігналяць просто звычайныя машыны. Людзі працягваюць рухацца у нейкім абсалютна хаатычным парадку. То бок цяжка зразумець, куды яны ідуць. Хтосьці ідзе наадварот у бок стэлы. Людзі кажуць нам, што збіраюцца туды, нягледзячы на інфармацыю, якая паступае пра брутальныя дзеянні сілавікоў там. Іншая частка наадварот ідзе ад кардону амапу, які, вось як нам паведамляюць,
знаходзіцца цяпер на праспекце Пераможцаў, то бок людзі рухаюцца ў бок Кальварыйскай. Важна адзначыць, што рух у бок цэнтру па Кальварыйскай перакрыты, і машыны могуць ехаць толькі ў адваротным кірунку. Пакуль што тут не бачна прысутнасці міліцыі, але нам казалі не спускацца ўніз па Кальварыйскай, бо там наперадзе стаіць АМОН стаіць АМАП са шчытамі. І вось толькі што, пакуль я гаварыла з вамі, я бачу, што зноў вялікая група людзей з некалькіх дзясяткаў ідзе якраз у той бок, дзе цяпер АМАП. Вельмі важна, што важны момант сённяшняга працэсу стыхійнага насамрэч, як вы слушна заўважылі, дэцэнтралізаванага, гэта тое, што людзям бракуе інфармацыі, бо заблакаваныя ўсе магчымыя сродкі сувязі, нават мабільная сувязь часам перарываецца, таму у адсутнасці гэтых соцсетак і гэтай інфармацыі людзі абменьваюцца проста навінамі паміж сабою на вуліцы. У нас пытаюцца, а што адбываецца наперадзе, а што адбываецца цяпер ля стэлы. І вось такім чынам і адбываецца камунікацыя паміж людзьмі сёння на вуліцы. І вельмі шмат, дарэчы, чырвона-белых сцягоў мы тут назіраем, асабліва ў моладзі. Моладзь ідзе з такім пазітыўным настроем, нельга сказаць, што нейкі страх у людзей адчуваецца, але таксама ідуць людзі рашуча настроеныя. Мы маглі пачуць тут і такія, скажем, меркаванні, што варта даваць адпор і не паддавацца дзеянням, брутальным дзеянням сілавікоў. Мы пабачым абавязкова, як будзе развівацца сітуацыя далей. Пакуль зразумела, што гэта не канец, а магчыма толькі пачатак, хаця на гадзінніку ўжо полова на 12-ю ночи. Коллеги. Дякуем. Катя Катерина Андреева со столицы. Менск, Уручча, школа 203. Сотні людей. Дякую комиссии. Скандують. Дякую. Тихановская 61%. Черговая перемога и информация со столицы. Протестовцы тягнуть на проспект Сметницы. Так, і була інформація, що яны як у барабаны грукаюць. Дарэчы, на ваших экранах зараз відэа, якое засталося незразумелым, нейкага мужчыну, хіба што без прытомнасці. Паглядзіце, яго цягнуць за рукі. Бачна, што ён непрытомны, таму што ён не супраціўляецца ці нават не варушыцца. Нічога не адбываецца. Это страшныя кадры. Кажуць, што яго пазней ўсё ж таки паклалі ў хуткую дапамогу, але не можам пацвердзіць, гэта так ці не так. З Барановича інфармацыя. У Барановичах запусцілі дроны, потому что чуваць характэрны гук вінтоў. Верагодна, што шукаюць тых, хто сабраўся пратэставаць. Дарэчы, толькі што вы бачылі кадры вось з гэтым дымам каля стэлы, і там знаходзіцца наш карэспандэнт Алесь Папко. Магчыма, ён нам пралее святло на крыніцу гэтага дыму. Алесь, вітаю цябе. Добрый вечер усім. Так, мы знаходзімся адносна недалёка ад стэлы. У некалькіх сотнях метраў паміж стэлай, адносна са стэлай і гасцініцы «Беларусь». На працягу апошняй гадзіны тут адбываліся пэўныя манёвры АМАПу, які закідваў натоўп, кідаў наперад сябе светашумавыя гранаты, затым прасоўваўся наперад. Спачатку яны закідвалі светашумавыя гранаты на праспекце Машэрава. Затым яны пачалі атакаваць стэлу светашумовымі гранатамі, прасоўваюцца крымскія легіёны вось такімі коробкамі наверх. Праз некаторы час стэла была занята, яны сагналі адтуль людзей, і на дадзены момант яны перакрылі праспект Машэрава і стаяць, чакаюць, магчыма, наступнага штурму. Людзей даволі многа. Не сказаць, што людзі вельмі моцна напалоханыя, хутчэй адбываецца такая жорсткая гульня паміж АМАПам і пратэстоўцамі, але я б сказаў, што сілы АМАПу нашмат большыя, чым сілы ў пратэстоўцаў. Людзі падыходзяць, крычаць «Сыходзь», крычаць «Жыве Беларусь» і чакаюць наступнага штурму АМАПу. І вось такім чынам такая вось пазіцыйная гульня адбываецца тут на працягу гадзіны. І вось гэты дым, пра які вы казалі, гэта дым ад светла-шумавых гранат. Таксама цікава, уначы пратэстоўцы запалілі
ліхтарыкі на сваіх мабільных тэлефонах, і гэта было вельмі прыгожае відовішча. Шыхты амапу, грузавікі з міліцыянтамі, іхныя машыны і навокал мора агнёў. Але, як я ўжо казаў, светла-шумавыя гранаты, шчыты і дубінкі ўсё ж такі мацнейшая і больш страшная зброя супраць ліхтарыкаў. Дзякуй, Алесь. Алесь Папко з Менску, з цэнтру сталіцы. Участак 12 партызанскага раёну горада Менска. Інфармацыя. Участковая камісія збегла праз чорны ход. Пратакола галасавання няма. Выбаршчыкі прыйшлі, каб даведацца вынікі. Напісалі калектыўны зварот у следчы камітэт. Вось так будуць збягаць фальсіфікатары праз чорныя хады. З Віцебску інфармацыя. Вялікі натоўп людзей на праспекце Чэрняхоўскага збіраецца, а па вуліцы Машэрава вялікае мноства людзей у бок праспекта Незалежнасці. Гэта Менск ужо. Інфармацыя ад маіх сяброў, якія знаходзяцца ў цэнтры падзеяў, пішыце вы. Александру Лукашенку не ўдавалася зрабіць элегантнымі перамогі ў 2006 і 2010 годзе. У 2015 гэта ўдалося. Я думаю, што гэты год беспрэцэдэнтна будзе не элегантны, таму што, прынамсі, такія разыходжанні ў лічбах, калі на адных участках у Александра Лукашэнкі 70-80%, а на іншых 80% у Святланы Ціхановскай, а участкі знаходзяцца побач, літаральна ў 100 метраў адзін да другога, гэта не зможа патлумачыць ніводная прапаганда, ніводзін, я не ведаю, журналіст, афіцыйны, дзяржаўны не зможа па БТ патлумачыць, чаму праз 100 метраў дыаметральна супрацьлеглы вынік. Прычым афіцыйны вынік, які падпісаны сябрамі выбарчых камісіяў. Таксама вы пытаецеся, спадарства, ці ёсць у нас якая-кольвічая інфармацыя з розных гарадоў, з Віцебску, Горадні, Бабруйску, Гомля. Калі вы валодаеце такой інфармацыяй, то, калі ласка, дасылайце ваши смс-паведамленні, мы гэта будзем агучваць у нашым эфіры, бо вельмі часта ўжо вядома, нашы журналісты затрыманыя, знаходзяцца за кратамі, і пагэтаму не заўсёды гэтую інфармацыю мы можам падаваць тут і цяпер. З Барысава. У Барысаве на участке 30 при подсчете бюллетеней в основной день голосования Тихановская набрала около 75%, паведамляеце вы. Вось яшчэ одно пацверджанне, што больш і больш участкаў, дзе перамагла Святлана Ціхановская. Я не ведаю, як гэта нават патлумачыць. Ўсё ж такі сістэма думала, што гэтыя людзі адданыя абсалютна гэтай сістэме і ніколі не адбудзецца ніякіх зрухаў ці, з пункту гледжання гэтай вертыкалі дыверсіяў. Але ўсё ж такі усе людзі, і можна часамі прамаўляць і да сумлення людзей. Таксама вядома, што ў Лідзі Жодзіне, напрыклад, міліцыянты апусцілі шчыты. Прынамсі, пакуль што такая інфармацыя была. Вось сімвалічная інфармацыя ад гледачоў замежжа. Афіцыяльныя даныя ЦИК в Гааге. Лукашенко 18 галасоў, Ціхановская 385. Гаага гэта сапраўды вельмі сімвалічнае месца. Так, і тое ж самае адбывалася і ў Варшаве па экзіт-полах, і ў Мюнхене. Мы бачылі, што перавага Святланы Ціхановскай просто шакуючая. У Варшаве на 3400 чалавек, якія былі на экзіт-поле, 3 галасы толькі за Александра Лукашенку. У Беластоку на большым 1000 галасоў таксама 3 за Александра Лукашенко. Таксама са Смаргоні, лічбы з гімназіі ў Смаргоні, вы нас вітаеце і пішаце, што у асноўны дзень Ціхановская мела 395 галасоў, Лукашенко 245. І вось Марыя Калеснікава паведамляе, што Цэнтр выбаркам не справіўся са сваёй працай. Падчас прэсавай канферэнцыі аб'яднанага штабу Марыя Калеснікава заявіла, што камісія не спраўлялася з абавязкамі. Мы сталі сведкамі таго, што вельмі шмат людзей не здолелі трапіць на участкі і прагаласаваць. У іх скончылася ўсё. Інтэрнэт, скрыні, бо бюлетэні ў іх не ўлазілі. Ім не хапала і самых бюлетэняў. Мы цяпер з'яўляемся сведкамі беспрэцэдэнтнай з'явы, што ўлада не мае электаральнай большасці, яны не ў стане кіраваць краінай, бо нават не здольныя арганізаваць працу камісіяў. Наш глядач Михайло з Киева піша пра тое, каб не ісці на ніякія кампрамісы з Лукашэнкам, бо ён зноў падманіць. Вось такая інфармацыя. На жаль, зноў маем перапынак з крыніцамі інфармацыі і відэа з Беларусі. Магчыма,
з інтэрнэтам праблемы. Я бачу, што не адчыняюцца большасць інфармацыйных парталаў беларускіх вялікіх. Тутбай таксама не адкрываўся і, як паведамляюць мне з рэжысёркі, немагчыма датэлефанавацца да нашых карэспандэнтаў у Беларусі. Магчыма, заблакавалі ўсе ўваходныя нумары, такое здаралася. Усе ўваходныя нумары, якія сыходзяць з-за межа, могуць блакаваць. Сапраўды гэта здараецца, і па гэтаму такая сітуацыя таксама магчымая. Піша наш глядач з Расіі: еду по России на фуре и смотрю ваш репортаж онлайн. Я у шоку, што адбываецца з АМАПам у той час, як іх лідар уцёк. Бо сапраўды, спадарства, адкуль гэта інфармацыя, што лідар, маецца на ўвазе Александр Лукашенко, уцёк, бо адзін з урадавых самалётаў, як было бачна на флай-радары, вылецеў з Менску і прызямліўся ў Турцыі. Ёсць таксама інфармацыя пра мужчыну, які быў збіты аўтазакам. Мы ўжо паведамлялі, што аўтазак уехаў натоўп. Журналісты нашы казалі, што хіба што, прабачце, не наша Еўрарадыё, што хіба што кіроўца хацеў напужаць натоўп, але не справіўся. Адзін з мужчынаў скочыў на бампер, яго спрабавалі стрыхнуць з гэтага аўтамабіля, хістаўся гэты аўтазак улева-ўправа, мужчына ўпаў, яго ледзь не пераехаў гэты аўтазак. І вось ёсць дадатковая інфармацыя, паводле відавочцаў, гэта была будаўнічая ўсё ж такі машына. Паранены мужчына 40 ці 50 гадоў, у яго пашкоджаная нага. Да месца здарэння прыехалі некалькі машынаў хуткай дапамогі. І вось яшчэ ёсць новае відэа ад карэспандэнта Тутбай, знятае з боку кардона. Давайце на секундачку паглядзім яго. Як бы машины амапаўцы, падобныя на роботаў, выстройваецца ланцуг з аўтазакаў, бусаў і БТРаў у пратэстоўцаў. Вялікія сметніцы з двароў, як шчыты, паставілі пратэстоўцы. Ну, ось бачым, што не паўсюдна ўсё ж такі пратэстоўцы, не паўсюдна АМАП опускае шыты. Ёсць там, дзе змагаецца Івацевічы, Брэскай обласці. Таксама паведамленне СМС ад нашага гледача: каля 200 асобаў у цэнтры. У асноўным моладзь, некалькі затрыманых, пакуль без сутычак з міліцыяй. Дзякуй, што пішаце нам паведамленне. Дзякуючы гэтаму мы ведаем, што адбываецца ў Беларусі, можам перадаваць, таму што калі заблакаваны інтэрнэт ва ўсёй краіне, Белсат застаўся адзінай крыніцай. Нас немагчыма заглушыць. Мы надаем праз спадарожнік. Нават калі адключыць электрычнасць і у вас ёсць генератор, вы можете ўключыць тэлевізор і глядзець нас далей. У Пружанах няма людзей, пішаце вы, але на плошчы і так стаіць аўтазак і 50 міліцыянтаў. Горадня, участак 70, Ціхановская перамагае, 1034 галасы, Александр Лукашенко 884. Дзякуем таксама нашаму гледачу з Ізраілю. Спадар Барыс Суходраў. Вынікі экзітполаў: Святлана Ціхановская 97,3. Разгромная перамога побач з Александром Лукашенком, які нават не набірае 1% у Ізраілі. Вось таксама з'явілася відэа, як шмат аўтамабіляў зараз рухаюцца
у накірунку праспекта Пераможцаў. І гэта вось гэтыя аўтамабілі, якія мы бачылі ў дзень, такія джипы з нейкімі рамамі наверсе. Гэта перадвижныя сцены, так пішуць у тэлеграм-каналах. Івацевічы, Берасцейшчына, каля 200 чалавек у цэнтры, у асноўным моладзь. Некалькі затрыманых, пакуль без сутычак з міліцыі, вашае СМС-паведамленне. Вось таксама ёсць Берасці, людзі не разыходзяцца. У Берасці бачна, што натоўп далей крочыць па вуліцах, ніхто не перашкаджае ім у гэтым. Абсалютна не бачна ніякай міліцыі, нікога. А ў Менску вось таксама людзей вельмі шмат. Незразумела перамяшалася ўсё, дзе АМАП, дзе людзі. Бачна хуткія дапамогі, шмат галоваў у людзей, якія стаяць і чакаюць. Міліцыі проста нават не бачна на гэтым відэа. У Маладзечна разагналі на плошчы людзей міліцэйскія уазікі, яны проста таранілі людзей, пішыце вы у СМС-паведамленні. З'явіліся лепшыя фотаздымкі, лепшай якасці, і дакладна бачна, што той мужчына, якога выносілі з плошчы, выцягвалі з дарогі, ён хутчэй за ўсё быў непрытомны, таму што вочы ў яго заплюшчаныя, яго трымаюць за рукі і проста цягнуць па асфальце. У горадзе Кобрыне людзі ходзяць натоўпамі і крычаць больш за 2000 чалавек, па інфармацыі ад нашага гледача. А цяпер з намі на сувязі наш калега Андрэй Шобін з Бабруйска. Вітаем, Андрэй. Як выглядае сітуацыя ў Бабруйску і якія апошнія падрабязнасці? Андрэй, ці нас чуваць? Мяне чутна? Так. Чутна. Мы чуем, калі ласка. У Бабруйску ўжо у цэнтры на плошчы Леніна ўжо ціха апошнія паўгадзіны. Я жыву тут наўпрост у цэнтры на плошчы, і таму вярнуліся мы недзе каля 25-30 хвілін таму ўжо стала ціха. А падзеі асноўныя пачалі разгортвацца пасля 21 гадзіны. Спачатку пасля 19 гадзіны сцягнулі даволі шмат АМАПу на плошчу і цэнтральную плошчу горада і заблакавалі яе з усіх бакоў. Гэта так званыя касманаўты, яны стаялі паставымі і не пушчалі проста людзей на плошчу. Але ўсё ж не ведаю, чым яны, на што не звярталі ўвагу. Напрыклад, нас не пусцілі таму, што белыя стужкі былі на руцэ. Сапраўды, гэта было адметна, і з белымі стужкамі былі праблемы нават на выбарчых участках. Вось ёсць інфармацыя з Менску, цяпер разганяюць натоўп светашумавымі выбухамі і вадою. У Дзяржынску каля 200 чалавек у парку быў разгон, невялікія сутычкі, частка моладзі сабралася каля райвыканкаму і не разыходзіцца. Верым, можам, пераможам, пішыце вы. З намі на сувязі з Менску Люба Лунёва. Люба, ты, як заўсёды, у цэнтры падзеяў, што цяпер адбываецца, што бачыш? Я могу сказаць, што вось на рагу менавіта вуліцы Заслаўскай асноўны натоўп знаходзіцца. Шмат параненых, шмат пацярпелых людзей. Дашло до таго, што сюды ўжо могуць праехаць хуткія. Прабачце, што я кашляю, бо тут усе кашляюць, бо пусцілі нейкі газ. Мала таго, што дым ад гэтых шумавых гранат, так яшчэ гэты газ людзі трымаюць нейкія насавыя салфеткі. І я могу сказаць, вот вы чуеце гэты звук? Шумавыя гранаты не перастаюць кідаць у натоўп у людзей. Але вот такія брутальныя дзеянні АМАПу, сілавых структураў выклікалі такую рэакцыю народа, што людзі, калі ўбачылі аўтазак, які выехаў у трэцюю паласу, накінуліся на яго і пачалі яго проста штурхаць нагамі, рукамі. Нават журналісты прасілі ўжо спыніцца, бо могуць жа распачаць крымінальную справу. Чуеце, гэта ўсё шумавыя гранаты, і гэта ўсё ляціць у людзей.
Так бахае, што тут усё ў дыму, нават 9-го паверха дамоў не бачна. Усё ў дыму. Пачынаюць, выскокваюць, страляюць, кажуць, што резиновымі кулямі. Страляюць у людзей, вось зараз новая хваля, людзі ляцяць на мяне, трэба адысці крыху ў двор, потым людзі вяртаюцца. Просто калі б у 8:15 не пачаў менскі АМАП брутальна хапаць людзей, які толькі яшчэ спрабавалі сабрацца, і людзі, калі пабачылі вось гэтую бойку, як брутальна збіваюць людзей, наадварот толькі разлаваліся. Ніхто не пачаў збегаць. Канешне, калі ў цябе кідаюць гэтыя шумовыя гранаты, так асабліва не пастаіш, але вось гэта рэакцыя, што не прапусцілі в машыну даі, даішнікі вымушаны былі ледзь развярнуцца, і яны ўцяклі ў бок вуліцы Грыбаедова. Але напад на аўтазака, хутчэй за ўсё, гэта была такая правакацыя, таму што вось раптам усе машыны з'ехалі, і тут з'яўляецца адзін такі маленькі аўтазак. Ну, натуральна, толпа на яго накінулася. І вось такія абсалютна брутальныя дзеянні сілавых структур выклікалі адваротную рэакцыю людзей. Людзі абураюцца тым, што з імі не лічацца, натуральна абражаюць гэтых амапаўцаў, абураюцца людзі увогуле вельмі моцна. Люба... Самае цікавае, што ніхто не збегае, адыходзяць і зноў стаяць. Люба, ці гэта той момант, калі сімвалічна можна параўноўваць беларусаў да зуброў, якія ціхія, але да пары? Ну, я не ведаю, я б не стала параўноўваць з жывёламі, бо беларусы гэта такія таямнічыя натуры, як мне сказаў адзін польскі журналіст, калі ў 2006 годзе палохалі людзей і казалі, што там і гэтымі, што калі вы выйдзеце, будуць тэракты, будуць ледзь не вышэйшая мера пакарання можа быць ужытая. Усе думалі, што выйдуць толькі журналісты, камітэтчыкі і міліцыянты. І калі журналісты ўбачылі, як людзі о 8 вечара ішлі нават са сцягамі на гэтую плошчу, то мне гэты журналіст сказаў: вы нейкія дзіўныя людзі. Калі у вас дазволены мітынг, вы на яго не ідзеце. Калі вам кажуць, што вас заб'юць, вы развітваецеся са сваёй сям'ёй, ледзь не запавет пішаце і ідзеце на плошчу. Вось я цяпер згадываю ягоныя гэтыя словы і кажу, што так, сапраўды. Мы, беларусы, такія дзіўныя, відаць, для іншых людзей людзі. Вот, чуеце, вот я стою на адлегласці, магчыма, 50 метраў от того месца, где бахают вось гэтыя шумовыя гранаты. Людзі не разыходзяцца, крыху адыходзяць у бок, але стаяць. Так што я не ведаю, чым это скончыцца. Кажуць, што ўжо частка, мне тут сказалі хлопцы, што частка людзей нават прорвалася на праспект. На праспекце таксама людзі скандуюць. І з боку вуліцы Грыбаедова таксама вельмі вялікі натоўп, яго проста адрэзалі ад гэтага натоўпу, і там таксама людзі. Ішла новая атака, зноў высадзіліся касманаўты са шчытамі. Вось яны пашлі зараз у атаку, вот менавіта на тое месца, где я стаю зараз. Людзі адыходзяць, бягуць, нават на машыны кідаюцца. Я таксама крыху адыду з усімі. Гэтыя спецназаўцы са шчытамі, они абсалютна, відаць, самі напалоханы, таму яны так агрэсіўна нападаюць на людзей. На ленце РУ з'явілася інфармацыя пра тое, што верхоўны галоўнакамандуючы уцёк у Турцыю. Борт ЭВ-301П Йод. Вось такая інфармацыя. Так, гэта та інфармацыя пра той же самолет, пра які мы ўжо паведамлялі, гэта той же самы бартавы нумар. Эта інфармацыя была не пацверджаная, мы не ведаем, хто паляцеў гэтым бортам, дакладна невядома. Хтосьці казаў, што гэта, магчыма, сям'ю Александр Лукашенко вывез, але нічога не ведаем. Дарэчы, на вашых
наших экранах зараз живая трансляцыя з Менску. Дзякуй вялікім нашим калегам з Радыё Свабода, якія дазваляюць нам паказваць гэту карцінку. Мы бачым, што тут ужо сабраліся і аўтазакі, нейкія аўтобусы, хуткая дапамога пад'язджае. Зусім не зразумела, што, дарэчы, адбываецца, таму што пратэст абсалютна для Беларусі нетыповы. Звычайна людзі збіраліся на адной цэнтральнай нейкай плошчы, іх можна было акружыць, нейкім чынам падзяліць ці разагнаць. Цяпер пратэст немагчыма нават апісаць, у якім месцы большы пратэст адбываецца, але хіба што вось тут на стэле і на праспекце. Ці з намі Люба надалей на сувязі? Калі так, то Люба, што цяпер бачыш і што адбываецца? Цяпер усе падзеі адбываюцца тут, на рагу Заслаўскай. Гэта крыху, літаральна метраў, можа, 50 ад стэлы. Вось пабудавалі некалькі ланцугоў, гэтыя так званыя, якіх называюць у народзе касманаўты. Яны экіпіраваныя у бронекамізэльках, у адмысловых шлемах. Яны сталі такім ланцугом, яны перакрылі праезжую частку, перакрыта яна аўтазакамі, прычым аўтазакаў тут вельмі шмат. І я бы сказала так, што вось гэтых сілавікоў, якія стаяць з гэтымі шчытамі, я бы сказала так, на вока я бы сказала, што іх там каля чалавек 400. Люба, ёсць інфармацыя нашай Нівы пра вас, што перарву цябе на Кальварыйскай у Менску. Паведамляюць карэспандэнты нашай Нівы, у раёне Каскадаў людзей стралялі гумовымі кулямі. 3 чалавек паранілі. Іх забрала хуткая дапамога. Многія людзі дэманструюць ярасць, паведамляе карэспандэнт нашай Нівы. Светашумавая граната трапіла ў грудзі дэманстранту Раману Зайцеву на праспекце Машэрава ў Менску, перадае карэспандэнт нашай Нівы. Яго забрала хуткая дапамога. Люба, таксама вось гэтая інфармацыя, якая з'явілася раней, некалькі гадзінаў таму, але цяпер увесь час гэтая інфармацыя фігураваць пачынае ў медыях, і пра гэта пішуць гледачы. Паведамце, пішуць гледачы вашым карэспандэнтам, што Лукашенко уцёк. Хай распавядаюць людзям і амапу. Ці на месцы гэтую інфармацыю хтосьці ведае, ці сапраўды людзі валодаюць такой інфармацыяй? Справа ў тым, што людзі тут абсалютна атрываны ад інтэрнэта. Вось зараз пашла атака. Яны, дарэчы, ў гэты момант пачалася атака. Некая дзіўная тэхніка, абсалютна дзіўная, некія дзіўныя машыны, якіх я раней ніколі не бачыла, акрамя аўтазакаў. Такое ўражанне, што тут баявыя дзеянні. Ідзе аўтазак, у яго наперадзе такая штука, як вот калі прыбіраюць снег. І за ім хаваюцца амапаўцы. Яны яго абкружылі, стреляют, пулями стреляют. Это пули. Стреляют. Я зараз зашла... Выбух. Это был выбух. Зашла вот зашла тут в одно место. Чуете, что отбывается? Стреляют нават по окнах домов. Стреляют по балконах, где стоят люди. Яны стреляют. Люди зараз почали отступать. Шмат тэхнікі, нейкай, якой я раней ніколі не бачыла. Пайшлі ў ход кулі, пайшлі ў ход шумавыя гранаты, і вось гэтая тэхніка, я не ведаю, як яна будзе зараз дзейнічаць. Наверсе, як на танкі ў кабінах стаяць гэтыя амапаўцы, ідзе каманда, нейкі чалавек у светлым, можа гэта міністр внутренних справ, адсюль не бачна. І все, пошла команда ФАС. Причем как вперед на врага было сказано. Кто тут ворог? Вот яны поехали. Некие дивные машины. На жаль, просто зараз говорю, не ведаю, может, нехто гэта снимае. Люди крыху отступили, пошли по всех накірунках. Одна частка с этой техникой пошла у бок улицы Заславской, а другая частка пошла... Осторожно, они еще у нас целятся. Мы сидим, я стала за лифтовую шахту, тут просто некие боевые дзеянні. Вот за все, что я бачила у своем житті, а я была и на проспекте Дзяржынскага, такого не было, такого сапраўды не было. Такое адчуванне, что тут нема толькі самолетов.
все, яны пайшлі вот нібыта просто як вот в атаку, нібыта гэта вайна, нібыта гэта кадры з хронікі вайсковай. Такая ситуация. Люба, перарву таксама на секундачку. Ёсць інфармацыя, уезд у Берасце поўнасцю перакрыты, ніводная машына не можа пад'ехаць у цэнтр горада, ўсё заблакавана. Таксама Менск, ёсць відэа у тэлеграм-канале, нехта дасылаюць яму гледачы. Гэта не феерверкі, гэта стабільнасць па версіі 3%. І ў Менск просто блішчыць выбухамі. Бачна, як быццам бы феерверкі падчас дня перамогі. Цяпер таксама перанясемся ў горадню, бо нашы гледачы цікавіліся, што ж адбываецца ў гэтым заходнім абласным цэнтры. З намі на сувязі зноў Павел Мажэйка. Павел, якія апошнія падрабязнасці? Далёка ад цэнтра перакрыты ўезд у гэту частку горада, прыблізна па кіламетру-паўтара ўжо стаяць машыны даішнікаў, просто ані людзі, ані аўтамабілі даехаць не могуць. Тое, што нам паведамляюць людзі, якія знаходзяцца зараз у цэнтры горада, па-ранейшаму ездзяць аўтазакі, машыны з мігалкамі, кагосьці там выцягваюць з двароў. Ведаем, што ўжо в аддзел кастрычніцкі, аддзел міліцыі, куды раней звозілі людзей, ён ужо перапоўнены і ўжо туды не звозяць, звозяць недзе ў іншыя аддзелы. Людзі паціху, бацькі тых людзей, які былі затрыманыя, збіраюцца пад гэтымі райаддзеламі, но міліцыя кажа, што раней раніцы нікога выпускаць не будуць. Так, ёсць таксама інфармацыя пра гэта, пішуць, што ў горадні АМА патрабаваў адкрыць дзверы турмы, але не адкрывалі, просто няма куды завозіць людзей. Вось пацвярджаюць гэта і тэлеграм-каналы. Дарэчы, яшчэ прыбыла порцыя пратаколаў выніковых з розных куткоў Беларусі. Вось аграгарадок Азярцо, Менскі раён, Менскай вобласці. Калі ласка, Александр Рыгорович 583 галасы, Святлана Ціхановская 881. І гэта не адзіны пратакол, тут цэлая порцыя. То бок сапраўды вельмі шмат, ужо лік ідзе на дзясяткі участкаў, дзе афіцыйна перамагла Святлана Ціхановская. Ну, можа, не дзясяткі, але каля 2 дзясяткаў гэта гэта ўжо дзясяткі. Можа быць. Я тут стараюся ўсё ж такі быць рэалістам, а вось гэтая карцінка, якую мы таксама спадарства бачылі яшчэ некалькі секундаў таму, можна было таксама, гэта Радыё Свабода была, можна было там пабачыць на той карцінцы хуткія, якія ехалі, хіба што забіраць параненых, таму што паведамляецца пра шмат параненых, і наша Ніва казала, паўтаруся, што у Менску на Кальварыйскім, у раёне Каскадаў людзей стралялі гумовымі кулямі. Мы чулі гэта ў прамым наўпроставым эфіры, як нашу карэспандэнтку Любоў Лунёву былі гукі вось гэтых стрэлаў. Яна мусіла схавацца, таму што стралялі па балконах, дзе стаялі людзі, а таксама светла-шумавая граната трапіла ў грудзі дэманстранту Раману Зайцеву на праспекце Машэрава. У Менску, перадае карэспандэнт нашай Нівы, хлопца забрала хуткая дапамога. Таксама смс-паведамленне ад нашых гледачоў. Вы заклікаеце міліцыю не паўтараць лёс кіеўскага Беркута. Спыніцеся. Такі гучыць заклік ад вас, і таксама заклікі з розных куткоў, дзе ёсць беларусы. Сапраўды смс-паведамленні даходзяць да нас з самых розных краінаў. Гэта і Злучаныя Штаты, і Канада, і Катар, і еўрапейскія краіны. Вельмі шмат. Я тут нават кодаў гэтых не ведаю, таму што тут прыходзіць проста ад усюль. Дарэчы, вось таксама відэа бачу Тутбай з Берасця. Натоўп абсалютна бесперашкодна ідзе па цэнтры горада, па цэнтральнай вуліцы, скандуючы перамога, бел-чырвона-белыя сцягі, у асноўным моладзь, але бачу тут і розных людзей сталага ўзросту таксама, хтосьці з роварамі. Ну вось у Берасці, як бачым, спакойна праходзіць пратэст, а ў Менску, на жаль, усё вельмі дрэнна. Але ёсць сувязь з Машай Арцыбашавай, якая ўжо цяпер у нашым эфіры. Маша, што цяпер адбываецца і дзе ты знаходзішся? Добрый вечер еще раз.
Толькі што вось літаральна 3 хвіліны таму была каля стэлы. Каля стэлы ўсё вельмі сумна, там шумавыя гранаты. Там уже пачалі страляць па людзях гумавымі кулямі. Спрабуюць нейкім чынам натоўп гэты ў розныя бакі раскідаць, затрымліваць людзей, б'юць людзей. Вельмі шмат моладзі, якія быццам бы адбягаюць, проста спрабуюць вярнуцца назад, знаходзяць самі сабе нейкія кропкі, дзе яны збіраюцца і працягваюць свой пратэст. Але так, вельмі шмат хуткі не падпускаюцца да стэлы. Адчуванне, што ў горадзе вайна. З усіх бакоў страляюць, бачыла ні аднаго чалавека параненых гэтымі узрывамі ці кулямі. Ніхто не разумее, чым іх параніла. Стрэляць з ног, з рук. Людзі ў шоку, людзі не ведаюць, што рабіць. Онлайнер паведамляе, што ў Менску як мінімум ёсць 3 пацярпелых на Машэрава. Вось інфармацыя літаральна з апошняй хвіліны. Гэта ўжо поўнач. То бок мы ўжо па сутнасці сёння панядзелак пачаўся і інфармацыя ўжо з панядзелка. Мы не спыняем сваю працу. Відавочна, што наш эфір будзе працягвацца і будзем сачыць за апошняй інфармацыяй. Толькі што стала вядома, што прэзідэнты Польшчы і Літвы выступілі з супольнай заявай, якія заклікаюць спыніць гвалт улады ў Беларусі. Таксама так як мы паведамлялі раней з розных абсалютна куткоў Менску, фотаздымкі, невядома наколькі гэты пратэст цэнтралізаваны. Давайте вось паслухаем, паглядзіце гэтыя кадры, чуць выбухі. Дарэчы, гэтыя кадры, што вы бачыце, гэта зусім не Менск, гэта Баранавічы, найбуйнейшы, другі па велічыні горад Брэскай вобласці. І таксама Менскі раён, гарадок Атоліна, 530 Лукашенка, 691 Ціханаўская. Ціханаўская перамагае. А з намі на сувязі са сталіцы Зміцер Міцкевіч, які ўвесь дзень у штабе Святланы Ціханаўскай. Зміцер, ці ёсць нейкая чарговая заява кандыдаткі? Магчыма, штосьці змянілася? Зміцер, ці нас чуваць? Нема хіба што сігналу, але зноў будзем спрабаваць звязацца са штабам. Я так разумею, калі Зміцер знаходзіцца надалей у штабе, то штаб працуе. Хіба што ён раней паведамляў, што застануцца яны на ўсю ноч там. Наступнае відэа з Берасця неверагодна. Проста 1000 чалавек ідзе па цэнтральнай вуліцы. Ніякай міліцыі, абсалютна ніякіх стрэлаў, людзі просто як быццам святкуюць перамогу. Таксама вы дзякуеце за эфір, бо сапраўды гэта смс-паведамленні самых розных краінаў і інфармацыя досыць абмежаваная, бо парталы, якія працуюць у дамене BY, яны заблакаваныя па сутнасці, бо не могуць працаваць з Беларусі ў сувязі з абмежаваннямі інтэрнэту. Тыя, хто працуюць за мяжой, таксама маюць праблемы да доступу да інфармацыі. Мы ж працягваем працаваць праз спадарожнік і для тых, хто нас глядзіць за мяжой праз інтэрнэт. Спадарства, нагадваем, што ваши смс-паведамленні гэта цяпер для нас вельмі важная крыніца інфармацыі, пагэтаму пішыце, калі ласка, нам гэтыя смс-паведамленні з розных куткоў Беларусі, якая крышачку адарваная ад свету. Гэта ўсё будзе, безумоўна, вельмі важна для нас, каб гэтую інфармацыю перадаваць у нашым эфіры. Стварайма эфір разам, няма іншага выйсця цяпер. Дарэчы, бачу, што ў Менску запалілі фаеры ў натоўпе, людзі паляць вось гэтыя, так як падчас нейкіх матчаў, напрыклад, адбываюцца падпальванні такіх чырвоных агнёў, а таксама бачым, як бягуць людзі са шчытамі, проста вялікая колькасць амапаўцаў кудысьці бяжыць. Гэта кадры нашых калегаў Белсата, якія мы неўзабаве будзем вам паказваць.
Таксама жыве Беларусь Клайпеды, Литва, Беларусь Полацк, трымайцеся, мы з вами. Зварот до бацькоў з Нямецчыны. Уважаемые родители, почему вы отсиживаетесь в своих квартирах? Ваших детей бьет ОМОН за то, что они за честные выборы. Разве не вы должны защищать своих детей? У Новополацку здымкі стаіць проста сцяна амапаўцаў са шчытамі, ці не амапаўцаў. Ну, мы іх так называем, але насамрэч на ўсю Беларусь амапаўцаў не хопіць. Вось, але не атакуюць людзей, бар'еркі паставілі на вуліцы, але людзі ўсё роўна не разыходзяцца, застаюцца на месцы. А ўжо цяпер Галіна Абакунчык, наша карэспандэнтка, якая працуе ў цэнтры сталіцы. Галя, табе слова. Якая апошняя інфармацыя? Дякую. Зараз ми стоїмо уже далеко від стели, йдемо у бок проспекта Незалежності. Як це відбулося? Було шерах вибухів, гэтых шумових гранат, вельмі шмат, вельмі гучно, і за ими пішли водомети. Водомети і знову щити. І люди таким чином були вимушені просто відходити від стели і йти у бок проспекта Незалежності. Але десь на півдорозі пішли машини, і автобус рейсовий перегородив дорогу. Він просто став, от просто під огульні такі аплодисменти і воплески, став посеред дороги, не даючи йти далі щитам і цим водометам. За гэты час, пакуль такая была заминка, до нас подходили молодые люди, які показывали забинтованные руки и ноги. Они поднимали свои кашули, и на спинах у них были следы от гэтых выбуховых гранат пораненные. И они показывали дротики в руках, які разлетались из этих гранат, и які ранили людей. Несколько человек с пораненными руками и ногами. Після далей почався наступ, і ми вже далей рушили праз мост, і зараз знов спинилися. Спинилися тому, що вся дорога заполнена машинами. Машини стоять і сигналять, і люди вигукують «Живе Беларусь», і в цей такт сигналять усі машини. Просто встала эта дорога. Там і не можуть пройти ні щити, не можуть пройти ні водометы, тому що насупроть стоять поток машин, який спинився. І тут же всі стали люди. Но людей, несколько тысяч человек, они просто не расходятся. И мне уражение, что людей вот не то, что не меньше, але больше у вещах. Причем это только частка, потому что там, каля стелы, люди были рассечены на 4 кавалки. И у кожный бок вот отбывается вот такой натиск вытискания с того места. Вот такая ситуация на эту хвилину. Мы стоим тут зараз близу проспекта Незалежности, и яким чином далее буде розвиватися ситуація, не зрозуміло. Червоно-білої стяги, люди вздимаються на машини, виходять кіровці з своїх автомобілів, так само сигналять, вітають. І вельми шмат машин хуткої допомоги. І вони просто проходять по узбочинах, по траві, минаючи новообходники, тому що вони не можуть пройти по дорозі. Где они кого забирают? Что здесь здарилося? Мы не можем бачить. Вероятно за все, что есть пораненные. Есть пораненные, и зараз они вот выезжают оттуда сбоку милиции, где щиты стоят, где кордоны, выезжают этой машины хуткої допомоги. Вот зараз я их бачу 3. Не ведаю, что там здарилось, мы просто всего не можем бачить. Вот такая ситуация. Магчыма, вы нават чуеце гэтыя сигналы. Так, безумоўна, ўсё чуваць. Галя, дзякуем. У Гомлі ёсць інфармацыя. Людзі збіраюцца на плошчы Перамогі. Гэта каля танку. Гомель таксама не адстае, а ёсць інфармацыя афіцыйная. Пратакол ужо вывешаны. Нам дасылаюць нават фотаздымак гэтага пратаколу. Нашыя гледачы у Вене перамагае афіцыйна Святлана Ціхановская. Дарэчы, крыху афіцыйных лічбаў яшчэ. Дадзеныя цэнтры выбаркаму. Яўка выбарнікаў на 20-ю гадзіну сёння склала 84% і 0,05. Вось гэта, можна сказаць, выніковая ўжо лічба. У Берасцейскай вобласці, дарэчы, рэкардсмен амаль 92% прагаласавала. У Магілёўскай 90%, а ў Менску толькі 66% выбарнікаў прыйшлі да урнаў. І іншая афіцыйная інфармацыя. Міністэрства ўнутраных справаў
паведамляе, што арганізоўвае працу аператыўных штабоў як у міністэрстве, так і ва ўсіх тэрытарыяльных органах унутраных справаў. У Белазёрску і Івацевічах міліцыя стаіць разгубленая, бо вельмі шмат людзей, пішаце вы ў сваіх смс-паведамленнях. Вільня з беларусамі. На віленскім участку перамагла Ціхановская. Александр Лукашенко 157 галасоў, Святлана Ціхановская 318. Ну вось, яшчэ таксама паведамляецца пра тое, што людзі сцякаюцца ўсё яшчэ ў цэнтр, нягледзячы на гэтую познюю гадзіну, на кадры, якія можна бачыць, але я так разумею, большасць з людзей у Менску проста не маюць магчымасці пабачыць нічога, таму што ўсё заблакавана, інтэрнэта няма, застаецца толькі тэлефонная сувязь. Дарэчы, Зміцер Мінскевіч, наш карэспандэнт, калега, ўжо не ў штабе Святланы Ціхановскай, ён знаходзіцца зараз на месцы падзеяў. Зміцер, ці чуеш нас? Да, я вас чую. Я вам скажу то, что несколько хвилинов тому почуть вас не мог, потому что так нормально приглушило. Светло-шумовые гранаты, ведаете, рэч такая. Коли прилетая вельми близко, то, ну, крыху оголомшивая. Вот. Что могу сказать? Покуль что нават уже были спробы усталёваць такие импровизованные баррикады, часом в бок гэтак званых праваахоўнікаў летят камені. Ну, насамрэч, пакуль больш за ўсё актыўнейшая і движуе моладзь, але я скажу то, што на вуліцах шмат абсалютна розных людзей, і я б сказаў, што шмат настроеных выключна рашуча. Вось зараз мы назіраем, вот я прям стаю літаральна в 3 метрах, і мы, напэўна, убачым, як зараз перавернуць табакерку прям на асфальт. Вось такая вот падзея. Ну, дарэчы, табакерка таксама адзін з сімвалаў, хіба што гэта рэжыму. Заключаюцца в чым? Яны перакрываюць просто цэлыя квадраты для руху і хочуць, напэўна, сціснуць всіх в адзін нейкі квадрат для того, каб пасля яго зачысціць, то бок перакрываюцца цэлыя кварталы. Зразумела то, што не хочуць дапусціць руху людзей на галоўныя артэрыі горада, на галоўныя вуліцы, праспекты, але пакуль, скажем так, людзі рухаюцца вельмі хутка, то бок, ну, вельмі мабільна, і прытым іх пастаянна колькасць павялічваецца. Таму не скажу за тое, ці атрымаецца у міліцыі, скажем так, выканаць сваю задумку. Але мы бачым, што вуліцы і праспекты і так ужо блакуюцца тэхнікай. Вось праспект Пераможцаў можна пабачыць, што заблакаваны, абсалютна стаяць аўтазакі. Зміцер, ці ты бачыў параненых, таму што надыходзіць трывожная інфармацыя пра тое, што ёсць параненыя і моцна, што быў разліў крыві, ці ты штосьці бачыў? Так, бачылі параненых, бачылі, ну, не шмат, бачылі пару чалавек. Скажем, не скажу, что серьезно пораненых, але зауважили. Так, то бок, ну, покуль что, в принципе, агулом я не скажу, что одно моцно серьезная такая, ну, вот серьезный тиск зараз ідзе, але покуль, ну, покуль так званые правоохоўнікі просто наступают, просто стискают пола. А людей... Ну, вот, да, до моцнага супрацьстаяння, до моцнага рубілава, пакуль на моих вачах не доходзіла. А людзей пры гэтым становіцца ўсё больш. Таксама мы атрымліваем гэтыя кадры. Жыве Беларусь, пішаце вы з Мюнхена. Афіцыйныя вынікі галасавання ў консульстве ў Мюнхене за Ціхановскую 786, за Лукашенку 45 галасоў. У Мюнхене афіцыйна перамагае Ціхановская. Зараз на кадрах мы бачым Кобрын, дарэчы, дзе таксама без ніякай перашкоды міліцыі людзі выйшлі на вуліцы, а перад гэтым мы бачылі Берасце, гэта была вуліца Леніна, таксама абсалютна не было ніякіх перашкодаў. Дарэчы, у Берасці ёсць і іншае відэа, маю надзею, што яго пакажуць неўзабаве, дзе бачна, што людзі, ну, проста па сутнасці захапілі цэнтр горада, ніхто ім не перашкаджае, яны святкуюць. А мы далей бачылі Кобрын. Яшчэ інфармацыя цікавая, апошняя інфармацыя, якая была ў тэлеграм-канале афіцыйным Александра Лукашэнкі. Яна прыйшла о 18:33. Это была заява Александра Лукашэнкі аб тым, што падставаў для супрацьстаянняў пасля выбараў няма і што ён абяцае і гарантуе, Александр Лукашенко гарантуе беларусам, што ніякага супрацьстаяння ці хаоса не будзе.
І вось памыліўся. На тэлеграме нашай Нівы можна знайсці інфармацыю. У Менску па вуліцы Кальварыйскай каля каскада стралялі гумавымі кулямі. 3 чалавекі атрымалі раненні і былі забраныя хуткай дапамогай. Многія людзі вельмі раззлаваныя. Вы заклікаеце ў смс-паведамленнях людзі Менску: выходзьце, можа гэта апошні шанец на свабоду. Далучаюцца да нас таксама гледачы са Злучаных Штатаў, з Дэтройту, выказваюць сваю салідарнасць. Таксама гледачы з Расіі, з Польшчы, самыя розныя краіны. І вось таксама інфармацыя з тэлеграм-каналу «Моя краіна Беларусь». АМАП здымае шлемы ў Бабруйску і не рэагуе на людзей. А з Менску паведамляецца, што ад метро Каменная горка ідзе агромісты натоўп. Людзі крычаць: выходзь. Людзі крычаць, і таксама смс-паведамленне: приехал отдать свой гол к посольству в Стокгольме за 3 часа до закрытия. Безуспешно. Таких, как я, было много. Кто не смог, посольские даже не вышли извиниться. Живе Беларусь. Таксама такія паведамленні мы маем з іншых краінаў. Гэта Прага, Варшава і шэраг іншых. Вось яшчэ падкажу маім калегам, з'явілася відэо ў тэлеграм-канале «Моя Беларусь». Мы можам яго зрабіць, каб пабачылі і нашы гледачы праз спадарожнік. Я думаю, што гэта першае відэо, якое я бачу. Сапраўды ружжамі бегаюць людзі ў форме, у іх у руках зброя, і яны яе ўжываюць, але пратэстоўцы кідаюць камянямі у гэтых амапаўцаў са зброяй. Але таксама з'яўляецца інфармацыя ад гледача з Менску. 8 аўтазакаў імкліва едзе ў кірунку Берасця, бо Берасце не спраўляецца з тым, што там адбываецца. Адкуль, прабач, калі ласка, з Менску? З Менску ў То Берасць. праз 4,5 гадзіны пабачым іх там, таму што ехаць роўна 4 гадзіны да Берасця. Аўтазак, я думаю, хутка не даедзе. Да гэтага часу людзі ўжо будуць усе па дамах. Хельсінкі таксама прагаласавалі за Ціханаўскую 89%, Лукашенка 4%. Ёсць інфармацыя ад чытачоў. Нехты, блогера Нехты разгартаюць сцены у вось гэтыя перасоўвальныя сцены, такія гэтыя джипы чорныя у Менску, блакуюць некаторыя вуліцы, ёсць фотаздымак. І яшчэ інфармацыя, што адбываецца жорсткі разгон людзей. У Белай Падляшцы ў Польшчы камісія не абвесціла вынікаў, закрылася ў будынку консульства і нібыта займаецца падлікам, але па падліках людзей, якія там сабраліся, перамагае Ціханаўская. З намі на сувязі Кацярына Андрэева з Менску, якая знаходзіцца таксама, я так разумею, у гушчы падзеяў. Кацярына, табе слова. Добрый вечер, коллеги. Мы находимся только что наприканцы вулицы Кальварыйскай і картон АМАПу імкліва рухаўся ў наш бок, таму людзі былі вымушаныя адысці. Да нас падышоў чалавек, які патрапіў пад гумовую пулю. Яго моцна параненая нага, параненая рука, і ён папрасіў нас дапамагчы апрацаваць рану, таму што кроў ідзе у яго даволі моцна. Пагаварыць з намі ён адмовіўся, бо апасаецца пераследу пасля сённяшніх падзеяў. Насамрэч, выбухі тут і рэха ад гэтых куляў гумовых і ад гэтых светашумавых гранатаў вельмі моцная. І проста калі людзі пачулі, то пачалі разбегацца ў розныя бакі. Мы таксама збеглі у такі нібыта аўрах, і вось там мы здолелі неяк перачакаць самую такую гучную фазу. Дзякуй Богу, з намі ўсё добра, таму всім нашым гледачам мы хочам проста параіць берагчы сябе ў гэты вечар. Працягваецца рух па вуліцах абсалютна ў розных кірунках, працягваюць ехаць хуткія дапамогі. Мы не бачым аўтазакаў тут, на Кальварыйскай, але мы бачым вельмі шмат хуткіх дапамог, і нам паабяцалі неўзабаве перадаць эксклюзіўную інфармацыю. Калі гэта атрымаецца, то спадзяемся, што зможаце пабачыць. Гэта датычыць раненняў, якія
атрымалі людзі сёння, людзі, якія знаходзіліся ў першых шэрагах пратэстоўцаў. На гэты момант пакуль усё, што я магу сказаць. Кацярына, апошняе, што хацеў бы запытацца, ці можаш пацвердзіць, што ў цэнтры Менску надалей няма інтэрнэту, мабільная сувязь, ці ёсць, ці няма? Надалей мабільнай сувязі ёсць мабільная сувязь толькі GSM, телефон, так? Так, толькі GSM, інтэрнэту, канешне, няма. Просто цяпер мы з вами гаварым, і неба азараецца такім белым святлом. Чаму? Што адбываецца? Белае святло, якое асвятляе частку неба. Імаверна, гэта і ёсць светашумавая граната. Мы пачулі вельмі шмат гукаў самага рознага кшталту, і вызначыць, якая менавіта гэта зброя, якія спецсродкі, складана. Кожны раз, калі літаральна ў 100-200 метрах ад нас з'яўляўся гэты кардон, мы проста рухаліся з людзьмі наперад і спрабавалі неяк пазбегнуць сутыкнення. Дзякуем, Катя. Будзем чакаць на дадатковую і тую эксклюзіўную абяцаную інфармацыю. Безумоўна, смс-паведамленне са Смаргоні, 13-й участак, гімназія ў Смаргоні, Лукашенка 525, Ціхановская 454, гэта перамога. У Талліне пратакол вывешаны ў амбасадзе, 345 Ціхановская, 271 Лукашенка, таксама Ціхановская перамагае. Ёсць Вільня, таксама з Вільні вынікі, не ведаю, ці паведамлялі ці не, Лукашенка 157, Ціхановская 318, таксама перамагае. Штаб Ціхановскай ўжо падсумаваў пэўныя рэчы, то бок мы пакуль не бачым карцінку ў цэлым, але толькі ў Менску і Менскім раёне. Менскім раёне, прынамсі на 20 участках ёсць афіцыйнае пацверджанне перамогі Святланы Ціхановскай. Так што мовы пра нейкія 80% Александра Лукашэнкі і быць не можа ў такой сітуацыі. Не можа быць такой размовы ўвогуле, бо сапраўды вось яшчэ адна інфармацыя з Белаазёрска, гэта Берасцейшчына. Там привезли усиление ОМОНа, теперь их человек 50, наверное, со щитами и в полной экипировке. Народ заводится, результата официального нет, но говорят, что 52% Тихановская. А вот еще одно поведомление позднейшее. На 13-м участке ДК города Белоозерска 865 за Тихановскую, 594 за Лукашенко. Это, безумовно, перемога. Еще раз на телеграм-канале «Беларусь головного мозгу» гэта от Нехта Лайф відэа з'явілася дакладна бачныя кадры, як страляюць з ружжаў у людзей міліцыянты ў форме. Гэта першы раз, калі можна пабачыць гэта на відэа. Дарэчы, ужыванне тэхнікі вось гэтых палівачных машынаў, тое што вадамёты, я не магу прыгадаць, каб у гісторыі Беларусі натоўп разганялі вадамётамі. Такіх, безумоўна, рэчаў мы яшчэ не бачылі у гісторыі незалежнай Беларусі. А вось таксама наш глядач пытаецца: сообщите, пожалуйста, где максимальное количество людей в Минске? Безумоўна, гэта Стэла, Менск, горад-герой. Вось гэта раён Нямігі, праспект Незалежнасці. Так, гэта тыя месцы, дзе адбываюцца тыя падзеі, тыя кадры, якія мы ўвесь час транслюем і паказваем. Удакладняем яшчэ адзін момант з Хельсінак. Гэта вынік экзит-пола, тое, што вы пыталіся, бо афіцыйна 132 Тихановская, 47 Лукашенко. Наколькі нам вядома, гэта быў пратакол, які даслалі нам гледачы. Ёсць і не самая прыемная таксама інфармацыя. У Берасці ўсё ж такі была бойка, бачым за мапам, але людзі сапраўды адбівалі пратэстоўцаў. То бок не было так, што яны хапалі абсалютна бездапаможных людзей. Была бойка, спробы адбіцця людзей. З натоўпа таксама вядома, што ў Лідзе, дзе АМАП апусціў шчыты, туды едзе падмога з іншых бліжэйшых гарадоў, накіраваліся аўтазакі. Наколькі гэта інфармацыя адпавядае рэчаіснасці, не можам сказаць. І АМАП у Наваполацку адцясняе людзей, хоць бачна, што яны самыя разгубленыя і ім самым страшна.
Таксама пишите смс-поведомление, скажите, чтобы кто может приносили протестующим продукты, воду и медычныя сродкі. Вось сапраўды медычныя сродкі, як казала наша корэспандэнтка Кацярына Андрэева, могуць быць вельмі і вельмі патрэбныя, бо сапраўды людзі, которые былі, чалавек, які быў паранены, папрасіў такой дапамогі. На жаль, немагчыма ніякім чынам перадаць зараз людзям, якія знаходзяцца ў цэнтры Менску, інфармацыю. Відавочна, стрыма нашага яны бачыць не могуць. Это можете бачыць толькі вы, наши гледачы, альбо па-за межамі Беларусі, альбо унутры Беларусі праз спадарожнік. Але была інфармацыя ў інтэрнэце, што бліжэйшых дамах да стэлы былі медычныя брыгады, то бок медыкі, якія жывуць у дамах, яны падрыхтаваліся, у іх былі медыкаменты, яны гатовыя былі дапамагчы, а таксама у тэлеграм-каналах прыходзілі адрасы спісу ўсіх бліжэйшых да месцаў пратэстаў аптэкаў, дзе можна закупіцца ўначы. Такой салідарнасці беларускай мы не бачылі ніколі і перад гэтымі выбарамі і таксама ў часе, бо ўсё ж такі беларусы гатовыя быць побач, і ўсе аб'ядналіся супраць у агульнай справе. Так, дарэчы, ёсць інфармацыя яшчэ, што ў раёне Белай вежы ў сталіцы людзі разбіраюць брукоўку. Іншыя людзі пытаюцца, што вы робіце. Магчыма, правакацыі, таму што, канешне, калі разбіраюць людзі брукоўку, то яна пойдзе ў ход. Безумоўна, трэба памятаць, спадарства, гэта вельмі важна, што ў такіх сітуацыях могуць дзейнічаць правакатары, і тут трэба быць вельмі асцярожнымі, бо эмоцыі эмоцыямі, але жыццё адно, і трэба таксама пра гэта думаць. Наступствы могуць быць такімі, якія не вернеш назад. Это сапраўды так. Почему вы, правозащитники, пишете нам, так поступаете? Неужели вы не понимаете? Вы марионетки в руках Лукашенко. Когда уже вам это станет понятно, посмотрите на честные избирательные участки. Как ими гордятся люди. Неужели вам не хочется, чтобы вами также гордились? Белсат, вы лучшие. Дякую за такие добрые слова. Дякуем. Вельмі заўсёды прыемна і чуць падзякі, але перш за ўсё хочацца іх усё ж такі скіраваць нашым калегам, якія працуюць зараз у Менску і рызыкуюць для таго, каб вы атрымоўвалі інфармацыю. Дарэчы, зноў маем праблемы з тэлефоннай сувяззю. Немагчыма дазваніцца ні да кога з нашых калегаў. А гэта значыць, што ў чарговы раз, магчыма, ў Менску нават адключылі GSM-сувязь. Толькі што мы размаўлялі з нашай корэспандэнткай Кацярынай Андрэевай. Сувязь была, яна пацвярджала, што GSM працуе, сувязь, толькі няма мабільнага інтэрнэту. І вось, калі ласка, літаральна праз 5 хвілінаў ужо няма і сувязі. У Кобрыне АМАП сложил щиты в оцеплении на площади. Народ кричит: «Мужики!» Ну вось, падтрымліваюць, але, як бачым, гэта ненадоўга ўсё адбываецца, да іх адразу выязджае падмога, як гэта адбылося ў Лідзе, і хіба што ў Жодзіна, так? Кобрын, Ліда і Жодзіна. Гэта тыя месцы, дзе АМАП апусціў шчыты, бо ўсё ж такі мы ўсе беларусы, і ўсе мы павінны быць разам. Ну вось, ЦВК афіцыйна паведамляе, зноў порцыя афіцыйнай інфармацыі, Лукашенко перамагае ва ўсіх раёнах Беларусі, якія ўжо выслалі справаздачы аб падліку галасоў. І моя краіна Беларусь, гэта тэлеграм-канал, адразу пытаецца, ці вы ў гэта верыце. Сергей, ты верыш у гэта? Цяжка паверыць у любыя нейкія афіцыйныя рэчы. Наш глядач з Сан-Францыска піша, што гляджу вашу трансляцыю і плачу ў прамым сэнсе. Перад вачыма разгон 2010, але ж гэта значна брутальней тое, што цяпер адбываецца. Тое, што адбываецца зараз, сапраўды брутальна. На маёй памяці толькі адзін выпадак быў, калі ўжываліся вось такія спецсродкі, калі ў людзей стралялі гумовымі кулямі. Гэта быў 2006 год, калі Александр Казулін пайшоў з часткай пратэстоўцаў вызваляць людзей, затрыманых на плошчы на Акрэсціна ў дзень волі 25 сакавіка. Нібыта ёсць такая інфармацыя непацверджаная, падкрэсліваем, непацверджаная ад гледача, што пачалі захоп Белтэлекому. Безумоўна, гэту інфармацыю трэба спраўдзіць. Я думаю, што зарана такое даваць, таму што няма больш нідзе такой інфармацыі, і мне здаецца, не было нават побач ніякіх
ніякіх пратэстаў не было побач з гэтымі будынкамі, мы не маем ніякай ні здымкаў, ні відэа таго, што адбывалася. Салідарнасць даходзіць з Мюнхена і ўсёй Баварыі, таксама з Кракава. Ох, наш з табой знаёмы чалавек, які ў нас быў неаднаразова ў эфірах, мастак Алексей Кузьміш, які робіць перформансы, сёння правёў адзін з такіх перформансаў на выбарчым участку, а цяпер стаў перад амапам. І вось ёсць здымак у канале «Чай з малінавым варэннем». Берасць, 15-й выбарчы участак, Лукашенка 646, Ціханаўская 1113. Тут безумоўная перамога. Маша Арцыбашева з Менску з намі на сувязі. Маша, табе слова адразу, што цяпер адбываецца? Так, я зараз знаходжуся на перакрыжаванні Старажоўская, якая пераходзіць у Шрывякова. Людзі скандуюць фашысты, амапу, які тут пабудаваўся ў шэрагі, перакрыў вуліцу. Людзі дасталі ліхтарыкі, тэлефоны, свяцяць ліхтарыкамі, паказваюць, колькі іх тут многа. Нейкая частка таксама народу пайшла ў бок плошчы Перамогі. Прычым, як паведамляюць знаёмыя, што таксама вельмі шмат людзей туды рушыла. Тут жа покуль амап стаіць, людзі не баяцца, кіроўцы не баяцца, спыняюцца машыны. Адзін з кіроўцаў нават учыніў дрыфт перад самім амапам. Таксама людзі спрабавалі згуртавацца супраць амапу, але па выніку амап пачаў страляць па іх гранатамі і гумавымі кулямі. Таму адагналі людзей, але людзі не сыходзяць. Людзі да гэтай пары стаяць, чакаюць і трываюць. Ось, Марыя, на секундачку перарву цябе на кадрах. Зараз бачым Берасце да таго, як там пачаліся нейкія сутычкі за мапам. Паглядзіце, калі ласка, абсалютна мірны пратэст. Людзі проста скандуюць «зыходзь» і пляскаюць у далоні. Але мы бачым, што натоўп уражвае. Тут можа быць і 1000 чалавек. Я дакладна ведаю гэтае месца. І тут сапраўды, каб перакрыць гэты праспект, патрэбна не проста некалькі сотняў асобаў. Таксама вы пішаце, што цудам у Менску працуе інтэрнэт. Гляджу Белсат, Радыё Свабода і Тутбай. Абтэлефановую сяброў і распавядаю, што адбываецца. Ёсць інфармацыя, што ў Добрушы, нібыта у аператара А1 з'явіўся таксама інтэрнэт. Калі ласка, пацвярджайце. Пытаецесь пра інфармацыю у Воршы, чаму мы нічога не кажам. Будзем удзячныя таксама, калі мы маем гледачоў цяпер у Воршы, паведаміць, што адбываецца ў гэтым горадзе. Абавязкова скажам цяпер у эфіры. З Гдыні даходзіць салідарнасць да нас. Тэатр музычны ў Гдыні трымае кулакі за Беларусь. Віншуем. І Саша Рэзнікаў з камандай хоча, каб усё скончылася добра. Ведаю Сашу Рэзнікава. Гэта чалавек з першай праграмы Каліноўска, зараз даволі папулярны актор у Польшы, які грае ў тэатрах, у серыялах. Бачылі відэа, але, на жаль, не паспелі яго вам паказаць, таму што пачаліся ўсе пратэсты. Можа, пакажам вам іншым разам. Дарэчы, у Наваполацку гуляюць у футбол за амапам на плошчы. Ёсць кадры на канале «Беларусь галаўнога мозга». Пратэстоўцы проста перакідваюцца мячыкам, а амапаўцы адбіваюць. Канешне, ўсё гэта выглядае даволі мірна, і вельмі б хацелася, каб так пратэсты выглядалі па ўсёй Беларусі. Навошта біць адзін аднаго? Можна ўзяць мячыкі, перабівацца і, в прынцыпе, мірна вырашыць гэтую справу у Беларусі. Мірную справу, за якой мы ўсе сочым і вось з Францыі, з Амерыкі, цяпер са Швейцарыі, з Лугана, там таксама глядзяць Белсат цяпер. Вельмі шмат паведамленняў з Польшы, з Украіны. Не паспяваю ўсё агучваць, спадарства, пагэтаму выбачаюся, але ўсё гэта мы бачым, ўсё гэта мы чытаем, і гэта неверагодна нас усіх, безумоўна, падтрымлівае і падтрымлівае усіх тых гледачоў, якія глядзяць нас у Беларусі. Дарэчы, цікавы маленечкі рэкорд і, можа, перамога беларускага тэлеграм-супольнасці. Нехта Лайф канал паведамляе, што цягам апошніх 6 гадзінаў на гэты канал падпісалася 100 000 чалавек, і цяпер агульная аўдыторыя сягнула 453 000 карыстальнікаў. Увесь свет сочыць за Беларусю. Проста уявіць немагчыма, што такая колькасць лічбаў адначасова подписывается на
телеграм-канал, каб проста ведаць, так, глядач што з Масквы даслаў смс-паведамленне, што ён глядзіць эфір «Масква з намі», мітынг каля беларускай амбасады, людзі крычаць «Сыходзь». Што цікава, Тутбай апублікаваў відэа, на якім у канале «Беларусь галаўнога мозга», можа, калегі вам пазней яго пакажуць, і мы зможам уключыць гэтае відэа з гукам. Людзі на немізе скандуюць «Апускай шчыты». Вось змяніўся гэты падыход, не міліцыя з народам, а канкрэтны заклік да супрацоўнікаў формы «Апускайце шчыты». Было вядома, што апускаліся шчыты. Бачылі толькі што кадры параненых асобаў, можа, яшчэ будуць паказаныя. Паглядзіце, якая колькасць людзей у Менску на вуліцы. Інфармацыя са сталіцы ад гледача. Уся серабранка ідзе ў цэнтр. Крычаць вельмі гучна у громкаговоритель «Выходите из дома. Все, кто на протесте, вы лучшие». Вось так шмат інфармацыі, але, дарэчы, вось гэты заклік «Апускайце шчыты» — гэта пералом, я думаю, у вось гэтай свядомасці, так, пратэстоўцаў, таму што... Але таксама пералом і у праваахоўнікаў, бо ўсё ж такі шчыты апускаліся сёння ў Кобрыне, Лідзе, Жодзіне. Ну, это прытамсі тое, пра што мы ведаем, тое, што пра што паведамлялі людзі, улічваючы, што ў Беларусі не працуе інтэрнэт, я ўвогуле здзіўлены, што такая колькасць відэа, фота, здымкаў ўсё ж такі трапляе. У Смалявічах запрацаваў інтэрнэт. Гэта 35 кіламетраў ад Менска. Інтэрнэт пачаў працаваць. Вось кропкава з'яўляцца пачынае інтэрнэт. Гэта цікава таксама. Магчыма, штосьці адбываецца на лакальным узроўні ў цэнтры Менску. Надалей няма ніякай сувязі, не маем ніякага кантакту з нашымі журналістамі, не можам вам. Але ёсць затое Магілёў, падказваюць мне калегі, Аліна Скрабунова. Аліна, ці чуеш нас? Так, чую, все добра. Аліна, цудоўна, што цябе чуем. Як выглядаюць падзеі ў тваім абласным цэнтры? Што цяпер маем, якія падрабязнасці? Шчыра кажучы, я сама пра тое, што здарылася, даведалася вось зусім нядаўна, так, то, што нас сёння заблакавалі супрацоўнікі міліцыі і яшчэ нейкія супрацоўнікі ў цывільным дома, і не маглі мы выйсці і патрапіць на гэту акцыю, але мы змаглі падключыцца да VPN і паглядзець проста на камерах відэаназірання ў горадзе, як людзі сабраліся на галоўнай плошчы ля гандлёвага цэнтру «Атрыум». Якраз в той самый момент, як мы яе подключили, там АМАП выйшаў з аўтазака, сапіўся ў такую сцэпку і пачаў разганяць людзей. І пабеглі. Вось гэта быў такі першы разгон, які адбыўся ў 9 гадзін. Можа быць, трошкі раней. І да 23 до 24 гадзін ночы яны вось хадзілі па гораду, людзі не разыходзіліся. Ну, іх становілася менш, таму што АМАП іх проста забіраў, спакаваў сабе у аўтазакі і завозіў у раусы. У нас у горадзе толькі 2 раусы. Як мне паведамілі праваабаронцы, яны ўжо проста усе перапоўненыя і яны не ведаюць, куды далей адвозіць людзей. Але людзі, яны не сыходзілі з вуліц, яны працягвалі скандзіраваць «Жыве Беларусь». Ну, нам тут было вельмі цяжка пачуць, што, ў прынцыпе, яны скандзіруюць там у цэнтры, але калі яны падышлі да нашай лакацыі, мы маглі і пачуць гэта, і проста пабачыць на ўласныя вочы і зрабіць фотаздымкі таго, як людзі не сыходзяць, а АМАП іх пытаецца неяк адціснуць па пешаходнай вуліцы Ленінскай. Вось, ну, все закончылось тым, што, конечно, асноўную частку выступоўцаў, мітингоўцаў, да, іх разабралі па розных аўтазаках. І зараз ось апошняе, што мы бачылі на нашых вачах, некалькі дзесяткаў амапаўцаў, яны зрабілі так званую зачыстку двароў у цэнтры гораду. Ну, гэта з іх слоў, таму што мы проста чулі, што яны сказалі, што зараз будзе зачыстка двароў. Па Ленінскай ездзіў аўтазак, ездзіла хуткая дапамога, іншыя машыны, ось гэта, якія суправаджалі АМАП. Ну і, напэўна, зараз ужо больш-менш все
супакоілася, хаця бачна, што людзі працягваюць хадзіць па цэнтры. Куды яны ідуць, мне цяжка адзначыць. Магчыма, лічаць, што яшчэ не скончылася акцыя, хаця відавочна, што весь гэты наплыў атрымалася збіць прыкладна за 2 гадзіны, за 3 гадзіны. Уже дакладна збілі ўвесь гэты наплыў пратэстоўцаў. Аліна, вельмі мала відэа, дарэчы, даходзіць да нас з Магілёва, таму мы па сутнасці не ведалі, што там адбывалася. Дзякуй вялікі, што распавядаеш. Толькі яшчэ нам скажы, ці нейкія спецсродкі ўжываліся ў Магілёве, таму што па сутнасці па ўсёй Беларусі прымяняюцца светлашумавыя гранаты, таксама дзейнічае МАП, ці ў Магілёве тое ж самае было. Ці ты чула нейкія выбухі? Я дакладна не чула ніякіх выбухаў. Я бачила, што МАП быў толькі са шчытамі і з дубінкамі. Выбухі мы ніякія не чулі. Адзінае, што мы чулі, гэта то, што скандзіраваў натоўп. Гэта было вельмі гучна, да? Калі б у адказ ім МАП нешта ўжываў такое, то дакладна б да нас дайшло, але такога не было. І пакуль што ў тэлеграм-каналах таксама не перадаюць пра гэта, што яны яшчэ ўжывалі. Мне здаецца, што ў Магілёве яны не вельмі жорстка абыходзіліся з людзьмі, якія выйшлі на пратэст. Наадварот, все выглядала даволі лагодна, яны ім шмат часу далі пахадзіць па вуліцы і папратэставаць. Дзякуем, Аліна, за гэтыя падрабязнасці. Таксама вядома, што на 14-м участку партызанскага раёну сталіцы перамагае Святлана Ціхановская. Афіцыйныя дадзеныя. Участак 35, маладзечна. Святлана Ціхановская таксама. Інфармацыя, которая ўжо з'яўлялася з Мюнхена, Нямецчына, перамагае таксама Святлана Ціхановская. Дарэчы, бачыў толькі што відэа з Гомля, таксама доўга не было нічога з Гомля, пад'язджаюць аўтазакі, хапалі людзей на роварах. Але што цікава, пад'ехаў аўтазак і з яго мы прызвычаліся, высыпаюцца проста. А мапаўцы нічога падобнага ў Гомлі хіба не засталося ніводнага, таму што адтуль высыпаліся ў белых кашулях проста хіба нейкія даішнікі нават. Я не ведаю, хто гэта. Двое толькі высыпалася ў чорнай форме, прычым адзін спатыкнуўся, ляснуўся носам аб зямлю. У белых кашулях міліцыянты з гальштучкамі і проста пачалі затрымліваць раварыстаў. Ёсць інфармацыя ад гледача з Бабруйску. Там нібыта ОМОН снимает шлемы и не реагирует на протестующих. Такая информация таксама поведомлена нам. У Барановичах ОМОН бежал под нажимом 8000-ной толпы. Але гэта раней мы ўжо абвергли, наш корреспондент эта информация не была подтверждена. Так, будьте, господарство, уважливые с такими информациями, бо яны могуць быць небяспечныя надзвычай таксама цяпер. Вось цяпер у гэтыя хвіліны Дзяніс Дзюба, наш калега на сувязі. Дзяніс, вітаем, што бачна і што цяпер адбываецца вакол цябе, дзе ты знаходзішся? Я ўжо ў эфіры, так? Так, Дзяніс, калі ласка. Прывітанне, я знаходжуся каля Менскай оперы. Тут сабралася некалькі тысячаў чалавек, якія перакрылі вуліцу Богдановича. Цяпер вось толькі што прыехалі 2 карэты хуткай дапамогі, якія не могуць знайсці тых, хто іх выклікаў. І лекары праз дынамікі звяртаюцца да натоўпу, але пакуль ніхто да іх не выходзіць. Не ведаеце, гэта фальшывы званок, ці проста пацярпелыя не могуць дайсці недома, бо ўсё выглядае вельмі хаатычна. Пратэстоўцы абралі такую тактыку, яны адбягаюць, калі АМАП або ўнутраныя войскі ідуць у наступ і пачынаюць стаяць у іншым месцы. ОМОН зноўку робіць некалькі крокаў наперад, пратэстоўцы зноў адыходзяць. Такім чынам ніхто не сыходзіць, і гэта такі рухомы мітынг. Ўсё адбываецца ў верхнім горадзе. Цяпер ўсё адбываецца каля Брэсцкага прадмесця. Цікава, што ў гэтым пратэсце бяруць удзел шмат аўтамабілістаў. Цяпер машын крыху з'ехала, але на пачатку ўся вуліца Богдановича вось на гэтым кавалку ад моста Прасвіслач, ад Нямігі да оперы была заблакаваная папросту аўтамі.
Дзяніс, даходзіла інфармацыя пра параненых. Гэтую інфармацыю таксама пацвярджалі нашыя калегі, ці табе штосьці вядома пра гэта? Я бачыў двух мужчынаў, якіх пабілі моцна. У іх былі разбітыя галовы, яны былі ў крыві. Іх пабілі дручкамі, амонаўцы. Больш пацярпелых я не бачыў, але чуў ад людзей у натоўпе, што моцна білі каля стэлы. Там пастаянна гучалі шумовыя гранаты. Чуюцца выбухі, і цяпер нават на мосце прафесарша, які заняты цяпер жаўнерамі, таксама гучалі вось яшчэ хвілін 15 таму шумовыя гранаты, працавалі вадамёты, і такім чынам вось людзей аціскалі, але людзі не разыходзяць. То бок нехта ідзе дадому, бо ўжо позна, заўтра некаторым на працу, або проста дзейнічае стома, бо сёння, вядома, людзі стаялі некалькі гадзінаў у чэргах на выбарчыя участкі, вядома, што некаторыя сталі па 5, па 6 гадзінаў, і бачна, што людзі стаміліся. Канечне, да раніцы ніхто тут стаяць не будзе, але настрой натоўпу агульны стаяць. Стаяць, невядома чаго людзі чакаюць. Калі я запытаўся, што тут адбываецца, мне адказваюць рэвалюцыя. Дарэчы, гэта былі сведчанні Дзяніса Дзюбы, нашага карэспандэнта, які зараз знаходзіцца ў Менску. А вось яшчэ адна інфармацыя ад журналістаў нашай Нівы. Міліцыя страляе далей у дэманстрантаў гумовымі кулямі і светла-шумовымі гранатамі на рагу праспекта Машэрава і Даўмана. Гумовая куля трапіла ў дзяўчыну побач з карэспандэнтамі, паведамляюць супрацоўнікі нашай Нівы. І ў стэлы таксама знак.ком паведамляе, пацярпела яшчэ адна група пратэстоўцаў. АМОН кінуў некалькі светла-шумовых гранатаў у людзей, якія дапамагалі параненай асобе. Пацярпелі практычна ўсе, хто быў вакол асобы, якой дапамагалі. То бок вось нават такое, у людзей, якія дапамагаюць іншым людзям, кідаюць светла-шумовыя гранаты. Таксама спадарства інфармацыя ад аднаго з мясцовых жыхароў. Гадзіну таму з надмар'інай горкі праляцеў самалёт з 2 знішчальнікамі ў паўночна-заходнім кірунку. Вось такая таксама інфармацыя з'явілася. Пры гэтым з Масквы смс-паведамлення, 1000 беларусаў не змаглі сёння прагаласаваць. Ну, ўсё ж такі не толькі ў Маскве. Я думаю, што не самае страшнае, што ў Маскве не змаглі прагаласаваць. Самае страшнае, што не змаглі прагаласаваць у Беларусі 1000 беларусаў, магчыма, дзясяткі і сотні тысячаў. Ланцугі гэтыя чэргаў мы пабачылі, яны засталіся перад участкамі. Па сутнасці не было выкананае права людзей на тое, каб аддаць голас. І сапраўды маюць рацыя тыя, хто кажуць, што цэнтр выбаркам, гэта сказалі ў штабе, аб'яднаным штабе Святланы Ціхановскай, Марыя Калеснікава заявіла, ЦВК не справіўся са сваёй працай. Яны былі абавязаны стварыць умовы, пры якіх кожны беларус мог выявіць сваю волю. Вось у Польшчы, калі адбываліся прэзідэнцкія выбары і яўка была вельмі вялікай, то калі участак закрываўся, вось як у Беларусі о 20-й гадзіне, то тады напрыканцы чаргі станавіўся хтосьці з камісіі, і такім чынам чарга магла далей галасаваць. Кожны мог аддаць свой голас. З Баранович информация. До сих пор милиция на площади, светошумовые гранаты, центр сигналит, в центре сотни людей против милиции. Милиция и держит периметр у исполкома. Так само... У мяне таксама інфармацыя. Менск, у раёне метро Фрунзенская, вялікая колькасць людзей, калонна проста ідзе. Бачу гэтыя кадры, пазней будзем вам іх паказваць. Нешта неверагоднае, таму што гэта, ўсё ж такі тое, пра што мы казалі, дэцэнтралізацыя, абсалютная пратэсту. Людзі становяцца як вада, ты па ёй б'ёш, яна расцякаецца і пазней зноў сцякаецца ў тое ж самае месца. Гэта тыя кадры, якія сцякаюцца да нас, і, безумоўна, мы будзем сачыць. Мы з Ігарам пакуль што паставім ад нас кропку, Ігар Кулей. І Сергей Пацасоны, але гэта не кропка ў нашай трансляцыі. Заставайцеся, не пераключайцеся, нас проста зменяць нашыя калегі. Зменяць нашыя калегі, мы застаемся ўжо 3 гадзіны ў жывым эфіры. Цяпер час на наступную пару вядоўцаў, бо гэта хіба якая гадзіна эфіру? Уже 17-я? Гэта ўжо 17-я гадзіна эфіру, а для нас з табой 4-3-7. 7-я гадзіна. 7-я гадзіна. Спадарства,
Крышачку адпачнем, але гэта не азначае, што адпачнем ад інфармацыі. Увесь час, калі ласка, карцінка з цэнтру падзеяў.
Дружище, как тебя зовут? Тебя ОМОН так? Да. Ты что-то провоцировал? Не, они сами... Они же сами... Спадарства, мы працягваем сваю жывую трансляцыю студыі Белсат. Самыя гарачыя падзеі з Менску і іншых гарадоў Беларусі. Для вас працуюць Усеволод Шлыкаў і Віталь Бабін. Мы мусілі замяніць нашых калегаў, которые 3 гадзіны без перапынку паведамлялі самыя апошнія падзеі, незважаючы на ўсе праблемы з сувяззю і інтэрнэтам. Яны власна казалі, між іншага, пра тое, што аўтазак у Менску падчас пратэсту збіў чалавека. Гэтае паведамленне пацвердзілася. У сеціве з'явілася відэа гэтага здарэння і вашай увазе без каментара. Ты прорвался на автозак. Да, бутылки в него. А что, он сбил кого-то или что? Они кидаются в него. Это они кидают из автозака. Тысячы пратэстоўцаў па ўсёй краіне, брутальныя бойкі за мапам, светашумовыя гранаты, аўтазак, які ўехаў на топ дэманстрантаў. Это тое відэа, якое вы зараз бачылі на сваіх экранах маніторах, а таксама барыкады на праспекце Пераможцаў, збіццё людзей, масавыя затрыманні. Беларусы выйшлі пратэставаць супраць афіцыйных папярэдніх вынікаў прэзідэнцкіх выбараў, згодна з якімі Александр Лукашенко набірае каля 80% галасоў. Что ж, спадарства, з намі на сувязі наш карэспандэнт Александр Папко. Алесь, ці чуеш нас і калі чуеш, дзе знаходзішся, што адбываецца? Цэлы шэраг нашых калегаў адважна працуе ў гэтыя хвіліны. Светлана Тихановская звярнулася з дапамогай нашых іншых калегаў з тэлеканалу «Настоящее время» да сілавікоў. Гэты зварот мы таксама будзем у стане нам все распавесці або і паказаць яго ў бліжэйшы час. Па ўсёй краіне, спадарства, не толькі ў Менску выходзяць людзі супраць гэтых нібыта 82% галасоў, якія атрымаў Александр Лукашенко на гэтых выбарах. Разам з тым, Светлана Тихановская перамагае на асобных участках у Менску. Прынамсі, ейны штаб паведаміў, што ведае прынамсі 6 такіх участкаў у сталіцы Беларусі, дзе яна упэўнена перамагае свайго галоўнага суперніка. Таксама варта адзначыць, што паводле дадзеных экзит-полаў, а таксама у некаторых выпадках паводле афіцыйных дадзеных Светлана Тихановская перамагае на шматлікіх замежных участках, у тым ліку у Варшаве, адкуль мы сёння вялі сваю трансляцыю. І прычым перамагае даволі упэўнена, а тым часам у Віцебску затрыманыя нашыя калегі Дмітрий Казакевич ды Вячеслав Лазар. Цэлы шэраг нашых калегаў не толькі з тэлеканалу Белсат, але і іншых незалежных беларускіх СМІ былі сёння затрыманыя. Большасць з іх былі адпушчаны, але лёс таксама даволі вялікай колькасці пакуль невядомы. Апроч звыклых актывістаў, тых, хто сёння выйшаў на гэты пратэст, затрымалі вялікую колькасць журналістаў. Прынамсі, паведамлялася пра затрыманне нашых калегаў з парталу Тутбай. Таксама былі затрыманыя ў Менску журналіст Белсату Станіслав Івашкевич. У горадні быў затрыманы наш карэспандэнт Алексей Кайрыс разам з Александром Саенкам. Таксама былі затрыманы афіцыйны прадстаўнік Белсата у Беларусі Ірына Слаўнікава. Але яе на шчасце вызвалілі. Тым часам, спадарства, мы атрымліваем паведамленне, што з Каменнай горкі ў цэнтр Менска ідзе каля некалькі соцень людзей. Тым часам праваахоўнікі выкарыстоўваюць зноў жа па непацверджаных паведамленнях ужо вадамёты, а мы, так разумею, ўжо маем на сувязі нашага калегу Александра Папко з Менску. Саша, ці ты нас чуеш? Прывітанне, я вельмі добра вас чую. Дзе ты знаходзішся, распавядзі нам, што адбываецца вакол цябе? На дадзены момант я еду на Каменную горку. Літаральна некалькі хвілінаў таму я быў на плошчы перад Камароўскім рынкам, а да гэтага мы з гадзіну ішлі разам з рэшткамі пратэстоўцаў ад раёну гасцініцы Беларусь, ад вуліцы Машэрава
дзе светла-шумовымі гранатамі і пры дапамозе ўласна водамёта разагнаў людзей. Як я магу апісаць атмасферу ў горадзе? Едуць кіроўцы, як толькі яны бачаць міліцэйскія машыны, яны пачынаюць сігналіць. Увесь горад гудзе, ідуць пратэстоўцы са сцягамі, людзям са сцягамі таксама кіроўцы сігналяць. Горад гудзе. Але, Алесь, ты кажаш пра рэшткі пратэстоўцаў. Ты кажаш пра рэшткі пратэстоўцаў. Што гэта азначае? Ці праваахоўнікі нейкім чынам рассяклі, расцярушылі пратэст? Я кажу пра пратэст, які адбываўся менавіта каля стэлы на скрыжаванні праспекту Пераможцаў і вуліцы Машэрава. Вось гэтых людзей расцярушылі і выштурхнулі з гэтага скрыжавання крышку больш за гадзіну таму, і ў фінальным этапе зачысткі сапраўды быў задзейнічаны вадамёт. Якія яшчэ спецсродкі? Гэта быў адзін вадамёт? Што ты яшчэ бачыў? Гэта быў адзіны вадамёт, яго выкарысталі дзеля таго, каб людзей выштурхнуць па вуліцы Машэрава. Таксама ішоў шэраг амапу, які выштурхоўваў людзей, але асноўным спецсродкам, які быў тады выкарыстаны, гэта былі светла-шумовыя гранаты, пры дапамозе іх выштурхоўвалі людзей і з праспекту Пераможцаў, і выштурхоўвалі людзей са стэлы, і на стэле можна было бачыць такую эпічную карціну, калі шэраг вось гэтых амапаўцаў, як чорны рымскі легіён, ідзе наверх на гару і захоплівае яе, і вось там апошні сцяг пратэстоўцаў з сардэчкам, са знакам аб'яднанага штаба Святланы Ціхановскай, вось гэты сцяг знікае. Як рэагавалі, распавядзі, калі ласка, як рэагавалі людзі на агрэсію, на дзеянні праваахоўнікаў? Яны крычалі ганьба, уроды, але па вялікім рахунку вялікай агрэсіі не адчувалась. Людзі крычалі «запальваем ліхтары», альбо быў нейкі такі азарт. А вось яны кінулі шумовыя гранаты, а давайте мы збярэмся і пакрычым. Я б не сказаў, што быў нейкі вялікі страх. А з боку амапу праваахоўнікаў, ці гэта было такое шэраговае, на твоё ўражанне, ўжыванне спецсродку, тое, што яны паказвалі, як на трэніроўках Александру Рыгоровичу пару дзён таму, ці адчувалася агрэсія таксама з іхнага боку? Як адбываліся затрыманні? Насамрэч, уласна, у мяне было адчуванне, што вялікіх цяжкасцяў, каб разагнаць пратэстоўцаў, амап не. Натоўп пратэстоўцаў былі маладыя людзі, не згуртаваныя, не зарганізаваныя, і гэта ўсё выглядала як такая трэніроўка. Усё было вельмі злажана, і яны як па гадзінніку, як па інструкцыі ўсё рабілі. Таму я б не сказаў, што яны паводзілі сябе занадта агрэсіўна, хаця эмоцыі амапа з адлегласці ў пару соцень метраў ўсё ж такі адчытаць вельмі цяжка. Але нейкай цяжкасці, страху ў іх дзеяннях я не бачу. Пратэст яшчэ працягваецца, ты застаешся яшчэ таксама на месцы. Саша, будзь асцярожны. Мы хвалюемся за ўсіх нашых калегаў, которые ў гэтыя хвіліны працуюць, рызыкуючы сваім здароўем, як бы не было, у Менску ды ў іншых гарадах Беларусі. Дзякуй табе вялікі. Дзякуй вялікі, Алесь, будзем яшчэ, канешне, звязвацца сёння цягам сённяшняй ночы ўжо. А мне таксама падказваюць, што з намі на сувязі з Салігорску Павел Батуев, грамадскі актывіст, які стаў сведкам таго, як людзі там выйшлі. Ці чуеце нас? Добрый вечар. Добрый дзень. Скажыце, калі ласка, Павел, як выглядала ўвогуле пратэст у Салігорску? Ці быў ён і як сябе паводзілі праваахоўнікі? Ну, значыць, у Салігорску была плошча агароджана металічнымі этымі нейкімі заборамі. Ад самай раніцы, фактычна, як бы а 8:00 увечары людзі пачалі паціху падыходзіць у раён плошчы. Фактычна ўсе подступы да плошчы, на кожным перакрыжаванні стаяла ДАІ.
паўсюль яны былі, значыць, пачалі затрымліваць людзей. 8 адразу я чуў, што таксама затрымлівалі каля 3-й школы. Павел, ці чуеце нас? Ці чуеш нас, Павел? Чую. Тым часам, спадарства, нам прыходзіць паведамленне пра меншыя гарады. Перанесемся на секунду ў Жлобіна. Калі нашы гледачы паведамляюць, што у Жлобін сцягнулі міліцыю з меншых суседніх гарадоў, дзе сітуацыя цішэйшая. Міліцыя намагаецца адціснуць людзей ад плошчы. Паведамляецца пра сутычкі з праваахоўнікамі. Паведамляецца таксама пра затрыманых. Людзі не разыходзяцца. Чалавек, што дасылае да нас гэтае паведамленне, ацэньвае лічбу пратэстоўцаў на некалькі тысяч чалавек. А ў самім Жлобіне, спадарства, на пачатак пратэсту было каля 40 міліцыянтаў. Гэта вось уласна той пратэст дэцэнтралізаваны. В Менску асноўная у маса Жлобіне так выйшлі людзі акурат у цэнтры горада каля цэнтральнай плошчы, і першапачаткова ніхто не чапаў гэтых людзей, не было нават міліцыі. У тэлеграм-каналах увесь час паведамлялася, што напэўна усіх пагналі ў Менск разганяць гэтыя пратэсты, а ў Жлобіне ніхто не застаўся. Дык вось аказваецца, што дапамога з суседніх гарадоў падышла. Мы маем на сувязі нашу калегу Галіна Абакунша, которая таксама цяпер, як і Александр, у віры падзеяў у Менску. Галя, ці ты нас чуеш? Да, я чую вас вельмі добра, так. Галіна, распавядзі, калі ласка, дзе ты знаходзішся, што адбываецца побач з табой? Тут пересечение вулицы Даумана и проспекта Пераможцев. И тут мы стоим уже не который час. С одного боку стоят щиты, водометы и автозаки, с другого боку стоят люди. Это все те люди, которые отпускали с проспекту, з іншого краю проспекту Пераможцев. Что отбывается? Значит, люди скандуют, 5 городов склали щиты, мы один народ. И кажут, что частка ОМОНовцев опустили эти щиты. Частка опустила эти щиты. Але тут же до их подбегли их керівники и, видать, дали им команду, и хутенько подняли эти свои щиты. И тут же с іншого боку уже ущалася бойка с людьми. Вот литерально только что после меня пришел человек, вельми разбитый твар, просто разбитый у кров твар, как сказали, что дубинкой. І ще ті хуткі допомоги, про які я казала ще минулий раз, вони протягували ходити довгий час. І выстрелили резиновой пулей вот этому мужику. Тут ко мне подходят люди и кажут, что это не дубинкой, а выстрелили у твар гумовой пулей. Его вельми моцно разбитый твар. Зразумела, Галіна, ти мушу себе просто удакладніць дадаць на секунду. У Кобрыні паведамляюць з тэлеграм-каналу «Беларусь галаўнога мозгу». У Кобрыні АМАП не той, што апусціў, а склаў шчыты, і пратэстоўцы скандуюць «Міліцыя з народам». Працягвай, калі ласка, што ты бачыш каля сябе? Што адбываецца? Працягваю, що скажу тое, што тыя хуткі, якія хадзілі, і яны працягвалі ще довгий час ходить, зараз трошки сутішилися, то к нам весь час подходят люди. Мы тут 3 журналистов, так склалося, что с разных медиа собрались разом на нас, есть камизельки, пресса, к нам весь час подходят люди, весь час нечто поведомляют. Так вот они поведомляли, что нібито тут недалеко, зовсім на вулиці Комсомольській, є загинули на вас люди. Іменно тому тут ходили хуткі допомоги. Тут прямо на вулицях зараз стоять спинені маршрутні автобуси і спинені трамваї, вони просто стоять на вулиці. Я вже не кажу про те, що цілком стоять машини, звучали перемен, і знову пішли хуткі, і знову з боку тих щитів, які тут вистроювалися, і знову наступ, і знову люди утекають у бок проспекту Незалежності, далі у бок проспекту Незалежності. І ось ця страшна травма, під'їжджає хутка до цього чоловіка, виглядає, що його вельми моцна травма, черепна травма, тому що просто нельзя глядеть на твар. І ось так розказали, що ось такі стріляні гумові кулі. Зразумела. Не расходятся, все стоят на месте, таким вот напруженным. Уласна, я хотел, Галя, я хотел уласна запытаться про настрой.
Я хотел власне запытаться про настрой людей. Ці іх спужали дзеянні менскіх праваахоўнікаў. Гэта гумовыя пулі. Что люди с открытых машин гучаць перамен Виктора Цоя. Машины стоять у поперек дороги. Это те, якія шли приватные автомобили. Люди не то, что не отходят не то, что утекают от этих щитов, где вот кордон милицейский со щитами, а наоборот подходят ближе и скандуют: мы один народ, 5 городов сложили щиты и так далее. Як на гэта рэагуюць праваахоўнікі? Свободы. Як на гэта рэагуюць праваахоўнікі, Галя? Пакуль што ніяк. З таго, што я рассказывала, вот, наколькі нам вядома, што частка спрабавалі эти шчыты сапраўды скласці, а з іншага боку у чалавека, у людзей стреляюць гумавымі кулямі. І кажуць, што ёсць загінулыя. Таму сітуацыя незразумела, як она будзе развівацца далей. Адзінае, што я кажу, што акрамя этих людзей тут таксама стаяць просто маршрутны гарадскі транспорт. Стоят трамваи, стоят автобусы, все посеред дороги, не рухается, люди вышли, кировцы вышли, все стоят вот таким напруженным чеканием. Люди аплодируют, скандируют, и никто не собирается зарушаться с места. Галіна, будь вельмі асцярожна. Мы маем паведамленне, што нашага калегу Віталя Скрыля затрымалі літаральна хвіліну таму. Ён знаходзіўся на стэле у цэнтры Менску. Будь осторожна еще раз, трымайся, и хай трымаются коллеги, которые побач с тобой, бережи себе. Еще, думаю, мы с тобой злучимся. У дополнение до этой информации хотел бы так само сказать, что, например, выдание «Наша Ніва сапраўды» подтверждает слово нашей корреспондентки. Милиция стреляет у демонстрантов гумовыми кулями и светошумовыми гранатами на рагу проспекта Машерова и Даумана. Гумовая куля трапила у дзяўчыну побач з ім, и у Стеллы пострадала еще одна группа протестующих, сообщает знаком. ОМОН кинул несколько светошумовых гранат в людей, помогающих раненому человеку. Пострадали практически все, кто был вокруг него. Так вот подтвердилась информация, которую сказали наши коллеги до нас, Виталь. Не раз мы уже чули поведомление про смерть, ни одно из них не подтвержденное, подкресливаем. И с подарством можем злучиться с нашей Любовью Лунёвой, которая так само працуе у центры этого протесту. Люба, ты нас чуешь? Чую. Вот, а вы чуете зараз, як люди, кіроўцы машин сигналят по всем городе? Люба, мы гэта бачым и показываем. Это есть так само на кадрах, которые мы показываем просто теперь. Скажи, Карелска, что отбывается каля тебе? Какие дзеянні праваахоўнікаў? Я только что здолела покинуть тое место. Скажу вам, что это просто некие развалины. Вулица Заславская, в перакуленых баках от смецця. Туды таксама накіравалася колонна, яны выціскалі людзей. Некалькі машинаў адмысловай тэхнікі, ну, прынамсі 5 я налічыла. Гэта калі не лічыць нават пажарных машин, а толькі такія, якія, ну, для нас яны раней мы ніколі такія не бачылі. Калі на высокім такім шчыце вісяць гэтыя мапаўцы, облепленные, як вот в зоне боевых конфликтов на неким там бронетранспортере. И вот яны такие, так вот яны вытискали людей. Увесь час шумовые гранаты, увесь час вот такая вот ситуация. Не пускали, никого не пускают ни выйти на проспект, ни яшчэ куды. Я выехала на вулицу Орловскую, вот чуете, зараз я трапила на Бангалор. Кіроўцы усе, весь город, никто не спит, усе едут и сигналят, едут по Орловке сигналят. Вот зараз я уже на Сурганова, люди вельми обураны, усе абмяркоўваюць, люди робят, ну, нехта рабіў відэа. Нават у гэты момент яшчэ на вулицу Заславскую и там далей нават кажуць, што вялікі натоўп людзей каля станцыі метро Пушкінская, дык там таксама туды загналі людзей, і зараз яны іх пакуюць у аўтазакі. Аўтазакі, дарэчы, едуць адзін за адным у Жодзіна. Так, там мы так само казали про то, что там нібыта канцэнтруюцца, так сказать, праваахоўнікі. Скажи, як рэагуюць пратэстоўцы на гэтыя новыя спецсродкі, на гэтыя новыя машыны і на дзеянні праваахоўнікаў? Ці удаецца міліцыі, АМАПу, унутраным войскам, ці удаецца ім суцішыць пратэст?
Люди, конечно, разбегліся ад гэтых газаў, ад гэтых шумовых гранат, ад гэтай тэхнікі, калі на цябе ідзе, такая армада на беззброеных людей. Але я вам скажу, что люди перемещаются ближе до центру, на проспект. Вот чуете, что зараз я знаходжусь каля універсама Рыга на Сурганова. Чуете, яка реакція кіроўцаў? А, до речі, в гэты момент тут, калі-небудь там одна-две машины проедут. То есть люди не идут по домах, яны едут, шмат хто поехал там забрать своих, едут и таким чином выказывают свое обурение гэтай уладзе дзеянням силовиков. Бо такие брутальные разгоны, я, ведаете, бачила усе, якія былі тут разгоны у гэтай краіне. Абсолютно Але с тобой згодны, гэта не было. беспрэцэдэнтна. Слухай, Галіна літаральна 3 хвіліны таму распавядала, што бачыла пацярпелых, у сэнсе людзей был твар у крыві, яны атрымалі гумовай кулі, ці ты таксама бачыла штосьці падобнае? Я бачила, як дзяўчына збіла вось гэтым напором в этой водометной машины. Яна пролетела некалькі метров. И вельмі там таксама моцна паранілася об бордюр. Люди сами оказывают допомогу. Люди, якія живут у домах, вздолж проспекта Машерова, просто выбегали сами с некими аптечками, допомагали. Такое уражение, что идут некие боевые действия, там напали на город. И люди выскокивают, допомагают, несут там подручные сродки, бинты. Бо хуткі не могли проехать, хуткіх вельмі шмат у городе. Хуткі едуць і вязуть, і бачна, што ад святло гарыць. Нават бачна, як яны робяць нейкія рэанімацыйныя дзеянні. Шмат людзей параненых, шмат хто ў крыві. Хтосьці мог паваліцца, параніцца. Дякую вялікі, Люба. Я толькі спадзяюся, што все гэтыя паведамленні пра смерць, дай Божа, яны апынуцца непраўдзівымі. Беражы сябе, будь асцярожная гэтай ноччу. До речі, що тычыцца такого автозака, то при мне, принамсі, там ніхто не потерпел. Так, сапраўды, яго кулялі, там абражалі гэтых, хто там сядзіць. Але насамрэч я не ведаю. Я думаю, што можа мы завтра нешта даведаемся. Але принамсі я не бачила, каб там, было такое, што пару чалавекаў там поваліліся, калі ён там здаваў. Дякую, Люба. Афіцыйна кажуць, што нібыта пацярпела адзін жаўнер унутраных войскаў. Дзякуй вялікі і беражы сябе. Спадарства, я хацеў бы таксама звярнуць увагу на тое, што, напрыклад, Радыё Свабода сапраўды дакументальна пацверджаныя вось гэтыя выпадкі пацярпелых людзей публікуе на сваёй старонцы. Ёсць фотаздымкі, я папрашу рэалізатараў паказаць па магчымасці гэтыя здымкі, якія мы бачым на старонцы Радыё Свабода на скрыжаванні праспекту Машэравай вуліцы Ціміразева пацярпеў чалавек, ёсць іншыя параненыя. Вось гэтыя жахлівыя здымкі, дзе маладыя людзі ў крыві, якім аказваюць дапамогу, выцягваюць іх у крываўленых, абсалютна акрываўленых адзеннях, разбітай галавой. Спадарства, мы, тым не менш, працягваем жывыя свае уключэнні. Зараз маем на сувязі з Дмітра Міцкевіча. Зміцер, калі ласка, табе слова, дзе знаходзішся, што адбываецца? Слухай, я зараз знаходжуся ўвогуле у вельмі дзіўным месцам, напэўна, упершыню. Для мяне в практычна зачышчаным квадраце, які ачэплены з усіх бакоў. Таму зараз у мяне вось такі вельмі цікавы квест, як бы тут знайсці увогуле хоць куды-небудзь выйсце. Удакладні, калі ласка, сваё месцазнаходжання. Дзе там? Гэта каля кінотэатр «Беларусь». Вось, там, в прынцыпе, з усіх бакоў заціснута, і вось зараз мы назіраем такую вельмі цікавую абстаноўку. Скажу вам так, што зараз людзі сюды сцікаюцца з розных частак, таму што паколькі калі разбівалі натоўп, то людзі таксама уцікалі па розных закутах, вось яны сюды сцягваюцца. Што я магу сказаць? Што ўжо з таго, што мне давялося пачуць, што 2 чалавек пераехала автозакамі, з таго, што мне пацвердзілі некалькі чалавек, якія гэта бачылі.
Не самая, напэўна, прыемная карціна, здымак у нас гэтага няма, але вось гэта тое, што мы чулі ад некалькіх Мы чалавек. показывали, Зміцер, мы показывали уже видео. Так, у нас уже есть видео этого. И так само еще я бы хотел отзначить, что спецсродки так зваными правоохранниками применяются, скажем так, не по технологии, применяются вельми близко, в небеспечной дистанции до людей, те же самые светлогуковые гранаты, и они кидаются фактично людям в ноги, и фактично кидались людям навіть под автомобили, то что, ну, реально вельми небезпечны, и они мусят применяться на іншій дистанції. У той же момент, ну, бачимо, що, скажімо так, підтягнуті люди стягуються абсолютно різні. Я б сказав, що зараз ось в цьому районі все відносно тихо. Мені було приємно почути, що ніякий протест назирається ще в інших частках Мінська, в інших кропках. Однак, покуль ось в цій частці ми бачимо, що, в принципі, все зачищено, але покуль по опошній інформації люди знову рухаються в бок стели. Тобто я не ведаю, як це зараз технологічно, тобто як це можна зробити з пункту гледження логістики, але покуль ось туди будуть стягуватися, напевно, так само ніякі протестуючі. Так, Зміцер, протест абсолютно децентралізований. Слухай, ти амаль увесь день працював у об'єднаному штабі. Коли ти сиходив оттуль на вулицю, що апошні ти чув, які що планував, ти планував щось робити об'єднаний штаб? Та нічого не планував. Тобто, ну, в дочиненні до протесту не було ніякого плану. Світлана Тихановська сама сказала, що нікуди вона виходити не буде для того, щоб позбігнути провокацій. Тобто, від їх ми ніяких повідомлень в цьому плані не почуємо. Звісно, вони виступають супроти тої брутальності, яка відбувається. Звісно, їм всі ці історії вельми не подобаються, однак вони протягують настоюватися на тим, що всі мусять діяти мирно і спокійно і в рамках закону. Ну, але поки що, мені здається, тільки один бок прислуховується до того, що каже штаб Світлани Тихановської. Пытаюсь у всех наших коллег, которые працуюць на месцы, Дзеянні праваахоўнікаў мы бачым, мы паказваем іх, яны даволі жорсткія, як рэагуе на гэта народ. Ці удаецца праваахоўнікам у Менску адціснуць людзей, суцішыць пратэст, не ведаю, нейкіх раскідаць. Адціснуць людей удаецца, аднак люди вельмі хутка перагруповваюцца. То бок мы бачым, што люди змяняюць дыслакацыю, яны перамяшчаюцца. Гэта, канешне, адбываецца хаатычна ў сувязі з адсутнасцю сувязі, пардон за каламбур, і таму все гэтыя рухі яны вельмі складаныя. Аднак, хоць інтэрнэту няма, то мабільныя сувязі ўсё ж такі ёсць, і таму каардынацыя адбываецца на такім даволі прымітыўным узроўні. Зноў жа зараз мы паспрабуем паглядзець і ўбачыць, што, ну, куды менавіта ў гэтым раёне заведуць гэтыя ўсе рухі, але пакуль што я скажу так, што мы бачым вось толькі такія адзінкавыя групы людзей, якія перамяшчаюцца і сцягваюцца ў бок, зноў жа ў бок стэлы, у бок таго месца, адкуль разгон ужо адбыўся, таму што тэхніка міліцыі, яна там стаіць, яна перакрывала асноўныя галоўныя артэрыі, аднак далей што яны будуць рабіць, мы пакуль не ведаем. Дякую вялікі, Зміцер, мы дакладна з табой яшчэ звяжемся, беражы сябе, будь асцярожны. Разам з тым паведамляюць, дзякуй вялікі Зміцер, Зміцер Міцкевіч, наш корэспандэнт з гушчы, так сказаць, падзеяў у беларускай сталіцы, быў з намі на сувязі. Таксама падпісчыкі тэлеграм-каналу «Беларусь галоўнога мозгу» паведамляюць, што на вуліцы Скрыганава страляюць цэлымі чэргамі рэзінавых гэтых гумовых куляў і спадарства. Разам з тым хочу нагадаць, што Святлана Тихановская, пра якую вось вялася гаворка крышачку вышэй з Зміцерам Міцкевічам, хоць і не прыйшла на гэтыя пратэсты, але заклікала сілавікоў спыніць гэты жорсткі разгон мірных дэманстрантаў. Мы толькі можам спадзявацца, што праваахоўнікі да яе прыслухаюцца. Тым часам гаспадарства пішаце ўвесь час. Не паспяваем, натуральна, ўсяго цытаваць, што мы тут атрымліваем. Нам пішуць з Нью-Йорку, дзе на Таймс-сквер пішуць нам нашы гледачы, пачаўся мітынг у падтрыманне беларусаў. Пішуць таксама ўсё яшчэ з США, з Дэтройту. Верым, можам, пераможам.
Австрия, Германия, Швеция и Грузия поведомляются про официальные перемоги Святланы Тихановской у амбасадах у гэтых краінах. До речі, што датычыць гэтых пацярпелых спадарства, гэта інфармацыя, як уже мы сказалі, пацвердзілася, а разам з тым Радыё Свабода паведамляе, што Менск замаўляе дадатковыя машыны хуткай на бліжэйшыя 4 дні. Супрацоўніца адной з падстанцыяў хуткай дапамогі ў сталіцы паведаміла Радыё Свабода на умовах ананімнасці, што іх падстанцыя зарэзервавала 4 дадатковыя машыны хуткай дапамогі. Паводле яе інфармацыі, такую ж колькасць машын атрымалі і астатнія падстанцыі, а іх усяго ў Менску 11. Такім чынам, каля 40 дадатковых машын хуткай дапамогі зарэгістраваныя, зарэзерваныя ў Менску на бліжэйшыя 4 дні. У шпіталі хуткай дапамогі адмовіліся пракаментаваць звесткі пра параненых. Вось такая інфармацыя. Гэта ўсё Менск, але людзі выходзяць па ўсёй Беларусі. У Пінску нават кіраўнік гарвыканкаму выходзіў паразмаўляць з пратэстоўцамі. Чагосьці такога я не прыгадаю у гісторыі беларускіх пратэстаў. Да рэчы, разам з тым, от я хочу дадаць, Сева, што у Пінску кажуць, што пратэстоўцы разбіраюць вось гэтую брукавінку і што сітуацыя цалкам можа выйсці з-пад кантролю. Вось ёсць у тым ліку такая інфармацыя. Спадзяемся, што ўсё ж такі ўдасца дамовіцца. Ну, натуральна, абсалютная большасць праваахоўнікаў унутраных войскаў АМАПа яны ў Менску, а такія гарады, як Жлобін, Карэліш, у якіх таксама выйшлі людзі, яны там, натуральна, міліцыі вельмі мала, калі выходзяць сотні тысячы людзей, і разганяць, не можа весціся ніякай гаворкі пра тое, каб разганяць пратэст. Такое штосьці адбываецца толькі ў буйнейшых гарадах, ну і, натуральна, спадарства, як вы бачыце, у Менску. Тым часам з намі на тэлефоннай сувязі наша калега Ірына Слаўнікава. Добрый вечар, Ірына, ці чуеш нас? Вітаю, Віталь, чую выдатна. Распавядзіце, калі ласка, як вас затрымлівалі, што адбылося і як вам удалося выйсці з Раусу? Прыкладна 19:30 у раёне парка Горкава я ішла шукаць, як бы мне выйсці ў інтэрнэт. У пошуках інтэрнэта была. Размаўляла ў той час з калегам, ну і да мяне падбеглі 2 супрацоўніка ў цывільным і казалі: «Ірына Александровна, пройдемте». Я спрабавала запытацца, на якой падставе. Он говорит: «Да, высветление обставинаў». Ну, як бы я не хотела оказывать супротив милициянтам, каб мне не прописали артикул. Проследовала з імі ў машину, поспела коллегу поведомить, куды меня везут. Вось. Ну, меня туды привезли у РУС Ленинского района города Менску. Водили по кабинетах, и у выніку я атрымалася ў кабінеце по справах непаўнагадовых. Якія абставіны высвятлялі? Я спрабавала высветліць, у якім я статусе, па якіх прычынах яны мяне затрымалі. Яны мне гэта не паведамілі, яны просто казалі: «Мы хочам удакладніць вашу журналістскую дзейнасць, дзе вы працуеце, чым вы займаетесь». Я у іх сказала, які мой статус, па якой справе я там затрымана, ці вы хочаце пачуць ад мяне паведамленне. Яны мне гэтага не казалі. Они говорят: «Давайте просто по-доброму поразмаўляем». І тады я наўпрост сказала: «Ну, тады я замаўкаю на 3 гадзіны». Я 3 гадзіны адсядзела ў кабінеце па справах непаўнагадовых. Праз 3 гадзіны я устала і сказала: «Покажите мне, дзе выхад». Яны раілись весь час со сваім кіраўніцтвам, калі я сказала, што я сыходжу. Але я іх папярэдзіла: калі яны хоць пальцам мяне крануць, я буду падаваць скаргу на то, што яны мяне утрымлівалі незаконна сілаю ў памяшканні РУС. Просто гэта ўзор таго, як трэба себе паводзіць з праваахоўнікамі. І раскажы, каляска, дзе ты знаходзішся цяпер? Бо ты выйшла пэўны час таму ўжо ад іх. Толькі літаральна, Всеволод, я 5 хвілінаў таму, 10, можа быць, вярнулася. Я была ў Менску ў раёне Белай вежы, вітала удзельнікаў, не ведаю, як гэтага сказаць, свята, не свята, машыны гудзяць, людзі паказваюць адзін аднаму Вікторыю, усміхаюцца. Ну, як бы так.
То бок то бишь атмасфера адразу- святочная, хутчэй, чымся, такая баявая. Ну, ведаеце, як бы я не была ў тым эпіцэнтры, бо на машыне я не змагла пад'ехаць туды. Ну, як бы, вось там такі паўцэнтр, это Богдановича, Белая вежа, там людзі адзін аднаго вітаюць, машыны сігналяць, і атмасфера сапраўды такая святочная. Дзякуй вялікая, Іра. Цешымся, што цябе выпусцілі, доўга не пратрымалі. Зноў гаспадарства Каліва забірае для высвятлення абставінаў. Гэта была інструкцыя, як сябе трэба паводзіць ад нашай Ірыны Слаўнікавай. Будзь асцярожна і беражы сябе. Дзякуй вялікі за гэтае ўключэнне. Ірына Слаўнікава, афіцыйны прадстаўнік Белсату Беларусі, была з намі на сувязі. Мы, гаспадарства, маем таксама кадры з Менска. Хуткая забірае пацярпелага. Давайте паглядзім ужо зараз. Сыходзь, кажуць пратэстоўцы, скіроўваючы гэтыя словы кіраўніку Беларусі, які абвяшчае сябе пераможцам ужо ў 6-й раз на прэзідэнцкіх выбарах з элегантнымі лічбамі ў 80%. Болей табе скажу, нават не 80, бо сам Александр Лукашенко, як вы ведаеце, гаспадарства нічога не абвяшчае. У гэтыя пару хвілінаў таму спадарня Лідія Ярмошына, старшыня ЦВК, пачала зачытваць канчатковыя вынікі па шэрагу беларускіх рэгіёнаў. Найболей пакуль што вынікаў яны атрымалі з Гарадзеншчыны, з 8 раёнаў, і там Александру Лукашенко даюць амаль 93% галасоў. Хочу нагадаць, што тым часам, пакуль кажуць пра гэта 93% галасоў у горадні, АМАП патрабаваў ад аховы турмы на Кірава адкрыць дзверы, бо іх няма месца на тое, каб размяшчаць затрыманых у апорных пунктах. Разам з тым пратэстоўцы і тэлеграм-каналы паведамляюць, што на праспекце Незалежнасці сілавікі прыгатавалі такі капкан для пратэстоўцаў каля будынку Камітэту дзяржаўнай бяспекі, там гаспадарства папярэджваюць, што туды лепш не кіравацца, бо менавіта там такая ёсць пастка для тых, хто прыйдзе, і верагодна гэтыя людзі будуць затрыманыя. Застаючыся ў Менску, нашы калегі паведамляюць, што ў раёне Немігі пусцілі газ, так разумею, гаворка пра слізацечную, натуральна, газ, каб разагнаць пратэстоўцаў. Мы атрымліваем паведамленні зноў жа ад нашых гледачоў, тым разам з Познані. Мне жаль, што я нахожусь в Познані і не магу быць рядом са сваім народам. Я гаржусь вамі, я верю. І глядач дасылае сімвалы аб'яднаных штабоў. Разам з тым, Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі паведамляе, што кантралюе цалкам сітуацыю, нягледзячы на тое, што ў абласных цэнтрах і ў горадзе Менску праходзяць несанкцыянаваныя масавыя мерапрыемствы, міліцыя кантралюе сітуацыю, заявіла прэс-сакратар МУС Вольга Чамаданова. Зараз на несанкцыянаваных мерапрыемствах праходзяць затрыманні, аднак аб агульнай інфармацыі пакуль яшчэ няма, паведамляе прэс-служба міністэрства. Гаспадарства, тое, што вы бачыце на сваіх экранах, і тое, пра што кажуць нашыя калегі, зусім не выглядае на кантроль сітуацыі, не кажучы ўжо пра тое, якія паведамленні даходзяць з меншых гарадоў, так, дзе АМАП унутраных войскаў проста няма. Напрыклад, у Івацевічах, зачытаю з тэлеграм-каналу «Беларусь галоўнага мозга». Ивацевичи дали отпор милиции, не дали задержать 2 парней, отбили. Милиции очень мало, человек 30. Никого не трогают, стоят в оцеплении площади у райисполкома.
Причем по силовикам видно, что они подавлены. За вечер ни одного задержания, видно нежелание кого-либо задерживать. Вот так спочатку господарства это было у Жодина, потом это было у Лиди, коли амапаўцы просто опускали шчытки и отказывались разгонять протестовцев. Ну, слухай, это не толькі нежаданне, але, магчыма, і нездольнасць. Традыцыйна ўсе пратэсты пасля выбарчыя адбываліся ў Менску, а тут выйшла, практычна вся краіна, нават зноў жа Карелішча, дзе жыве трохі болей за 6 000 чалавек, таксама выйшлі на пратэст. А удакладненне ад нашых калегаў пра газ слезацечны хутчэй за ўсё на немізе да таго, як выкарыстаць спецсродкі газу, абстралялі пратэстоўцаў гумовымі кулямі. И разом тым поступают поведомления, что у Менску люди выходят абсолютно во всех районах. Мы уже казали про Романовскую Слободу. Александр Папко, який был с нами на сувязі, он аккурат ехал у бок Каменной Горки. Там так само, господарство, люди выходят массово и рухаются у центра города. Кобрин подтверждаются поведомления все з новых телеграм-каналов. Правоохотники Кобрина склали шчыты, докладнее на их так поставили перед собой, яны стаяць вакол адміністрацыйных будынкаў і ні ў якім выпадку не збіраецца, выглядае на тое, прямо з гэтых здымкаў, ісці на канфронтацыю. Тым часам мы все яшчэ бачым Менск, і там, натуральна, сітуацыя зусім іншая. Яшчэ крышачку господарства пасля выбарчай інфармацыі сярод зарэгістраваных на платформе «Голас» за Тихановскую, за Святлану Тихановскую проголосовала 80%. Прадстаўнік кампаніі «Сумленныя людзі» Уладзь Сташкевич паведаміў, што гэтая лічба абсалютна рэальная, і вынікі тым часам, я нагадаю, господарство дзяржаўных экзит-полаў у Лукашенко набирае 79,7%, Святлана Тихановская 6,8%. Па удакладненых дадзеных Александр Лукашенко набирае амаль 82%. Ажно, але, як мы толькі што казалі, Лідія Михайловна Ярмошна працягвае атрымліваць дадзеныя з канчатковыя дадзеныя з раёнаў нашай краіны. І вось у горадні пішуць ёй, а яна кажа, што ажно, маўляў, 93%. Тым часам пакуль наш калега вырушыў на вуліцы, Зміцер Міцкевіч, который працаваў у аб'яднаным штабе, каб распавесці пра самыя гарачыя падзеі. Просто я хочу зацытаваць зварот Святланы Тихановскай да праваахоўнікаў. Я хочу попросить милицию и войска помнить о том, что они часть народа, и попросить своих избирателей предотвращать провокации. Не нужно давать повод к применению к вам насилия. Я знаю, что белорусы проснутся завтра уже в новой стране. Я надеюсь на то, что завтра будут только хорошие новости. Пожалуйста, остановите насилие. Прежде всего, офицеры. Я знаю, что вы можете это сделать. Як бачым у Кобрыне, ці у Пінску да гвалту выглядае то, што спадзяемся на агул не дойдзе. Ну что ж, господарство, и бачым таксама прыклады, калі АМАП альбо міліцыя не паводзіць себе агрэсіўна, як это ўжо мы казалі у Івацевічах. Это нейкая такая простая камунікацыя, магчыма, не дойдзе нават да супрацьстаяння. Ольга Чемоданова, прэс-сакратарка МУЗ Беларусі, кажа, што процитую яе, кажа, што шмат з таго, што пішацца ў інтэрнэце, который в нашай краіне практычна заблакаваны, не адпавядае рэчаіснасці і не пацвярджае таго, што менская міліцыя выкарыстоўвае вадамёты і светлашумовыя гранаты. А таксама праваахоўнікі кажуць, што, маўляў, не маюць на дадзены момант, гэта было штосьці каля паўгадзіны таму, на той момант не мелі інфармацыі аб пацярпелых нават. І, дарэчы, вось разам са зваротам Святланы Тихановскай дазволю сабе зачытаць таксама зварот грамадскасці, якая грунтуецца ў тэлеграм-каналах, паведамляе аператыўную інфармацыю, якую пры такіх умовах і пры такім інтэрнэце магчыма. Тым часам наши журналисты поведомляют, что зачистка працягваецца, люди разбегаются. А дозволю зачитать. Каждый ваш выстрел сейчас, каждый приказ – это действие против своего народа. Посмотрите вперед, перед вами не абстрактная цель, тем более не враг. Это ваши люди, ваши соседи, товарищи. Каждый следующий пострадавший на вашей совести, опустив щиты сейчас, вы не нарушите приказ, а откажетесь выполнять преступные приказы и примете волю народа, защищать который вы присягали. Стоит начать кому-то из вас, и все подхватит, и прекратится кровь. Неужели среди вас нет
реально сильных и смелых ребят не верим. Просто начните, и все закончится. Вот такие словы, адресованные у першую чаргу вышэйшаму кіраўніцтву ў сілавых структурах. Акрамя наших калегаў ды калегаў з беларускіх СМІ працуюць таксама расійскія журналісты у Менску. Паводле корэспандэнта МБХ Медіа, бойцы АМАПу в адной з раёнаў Менску, на жаль, як гаспадарства вы ведаеце, пратэст настолькі расцярушыўся, што цяжка сказаць, дзе што адбываецца. Нашы корэспандэнты цяпер просто уцякаюць ад АМАПа ў гэтыя хвіліны. Як толькі мы зможам, мы удакладнім. Дык вось, вяртаючыся да корэспандэнта МБХ Медіа, ён распавядае, што ў ягоным раёне, дзе все это адбываецца, бойцы АМАПа ідуць ланцужком, за імі едзе некалькі аўтазакаў, чуваць гукі электрашокераў і стрэлаў. Спадзяюся, гаворка ідзе пра гумовыя кулі. Гаспадарства, і зараз я хацеў бы прапанаваць звязацца з Марыяй Арцыбашавай, нашай журналісткай, якая знаходзіцца у Менску. Марыя, добры вечар, ці, калі можна так сказаць, добрай ночы. Дзе ты знаходзішся, што зараз адбываецца? Так, зараз іду разам з натоўпам па Машэрава. Адбываецца зачыстка з боку стэлы. АМАП гоніць людзей кудысьці ў напрамку Козлова, плошчы Перамогі. Народу досыць шмат, народ не хоча разыходзіцца, народ дае адпор, народ адказвае. Некаторыя уступаюць у бойку з АМАПам. Тут уже з хлопцам толькі што размаўлялі, які распавёў, што была бойка з адным з АМАПаўцаў, якога нават да слёз давялі з ягоных словаў, і забралі ў яго шлем. Таму народ не гатовы, карацей, да. Разыходзіцца ніхто не гатовы, і ўсё ходзіць па вуліцах. Ці шмат на тваіх вачах адбылося вось такіх прэвентыўных затрыманняў тыя, хто уступаў у гэты канфлікт з АМАПам? Вельмі шмат. Адзінае, што людзі спрабуюць даваць адпор міліцыянтам, АМАПу, будуюцца ў шэрагі, але ў гэты момант АМАП пачынае страляць па іх гумавымі кулямі ды шпуляцца гэтымі гранатамі. Светлашумовымі гранатамі. Марыя, як адказвае народ? Ты кажаш пра бойкі, што яны ўступаюць у бойкі з амапаўцамі. Наколькі гэта масава? Ці пратэст все яшчэ можна назваць мірным? Ой, не чую, можна яшчэ раз. Наколькі масава людзі ўступаюць у супрацьстаянне з праваахоўнікамі? Ці пратэст усё яшчэ можна назваць мірным? Мірным яшчэ можна, бо большасць яшчэ назірае. Большасць проста скандуюць з просьбамі скінуць щиты, скласці так. Плюс міліцыя з народам таксама скандуюць, і все ж спадзяюцца, што можа быць, як і ў рэгіёнах, будзе разворот падзеяў, але, як мы бачым, наш АМАП Менскі не збіраецца ісці насустрач свайму народу, і тых, хто больш актыўны, хто будуецца ў шэрагі супраць іх, яны проста часткамі па 10-20 чалавек выбягаюць і затрымліваюць гэтых людзей. Зразумела, Марыя. Збіваюць хуткі таксама тут не прапускаюцца, але аўтамабілісты блакуюць дарогу, людзі таксама перакрылі трамвайныя рэйкі, выклаўшы на іх клумбы з кветкамі. То бок змагаюцца як могуць, больш-менш мірнымі шляхамі. Што ж, будзем таксама сачыць далей за сітуацыяй. Дзякуй вялікі, Марыя, за гэтае ўключэнне. Марыя Арцыбашава, корэспандэнтка, была з намі на тэлефоннай сувязі. Тым часам нашы аператары ля стэлу ў Менску знялі відэа, дзе бачна, як аўтазак пераехаў мужчыну. Таксама ёсць іншыя кадры, дзе вы пабачыце чалавека, які ляжыць на траве і выглядае на загінулага. Што праўда, медыкі пазней паведамілі, што чалавек выжыў, хоць пасля прагляду гэтага відэа у гэта цяжка поверить. Ну как вы будете смотреть в глаза своим детям, своим внукам? Вам не стыдно, люди? Вам не стыдно? Как вы будете им смотреть в глаза? Объясните. Лучше, чем вы. Что вы говорите? У вас у самих дети-то есть, скажите. Что вы придете, скажете им домой, когда придете? Позор. Просто позор.
Спадарства, гэта відэа было іншага характару, гэта чальцы выбарчай камісіі. Тое відэа, пра якое я казаў, мы абавязкова вам яшчэ пакажам. Зараз з намі на сувязі знаходзіцца наш журналіст Дзеніс Дзюба. Дзеніс, вітаю. Дзе ты знаходзішся зараз? Што адбываецца навокал? Ці чуеш нас? На жаль, мне подказывают, что сувязь оборвалася. Мы будем спрабаваць далей звязаться с нашими журналистами, якія зараз працуюць у Менску, і у тым ліку з Марыяй Арцыбашавай, з Александром Папко і з Денисом Дзюба. Нам зноў пишут з Кобрина, подтверждается информация про то, что АМАП опустил шчыты, люди скандуют «молодцы», ды обдымаются за силовиками. Пишет нам наш глядач. Господарство, закликаем вас дослать нам такую информацию, любую информацию, вышедшее блокование интернету. Так само поведомление, правда, с польского номера про танки, которые едут по М1. Сподеюсь, это все-таки далеко от правды. Господарство, мне подсказывают, что Денис Дзюба уже на сувязі. Денис, вітаю, як чутно нас? Прывітанне, я вас чую добрый вечер, дакладней добрай ночы. Дзе знаходзішся, што зараз адбываецца вакол цябе? На жаль, не магу распавесці, дзе знаходжуся, таму што прыйшлося схавацца ад ОМОНу, які распачаў паляванне каля мінскай оперы. Прыехала некалькі десяткаў аўтобусаў і грузавікоў сілаў МУС, гэта быў ОМОН, гэта былі ўнутраныя войскі, якія распачалі, мне падаецца, ўжо фінальны акорд гэтых пратэстаў начных, якія цягнуліся ад 8 вечара. Быў вялікі пратэст каля стэлы, да якога я проста не дайшоў, таму што АМАП перагарадзіў проста ўвесь праспект пераможцаў, і я стаў сведкам пратэстаў на мосце праз Свіслач каля Траецкага прадмесця. Там люди захапілі так, вось цяпер нас просяць выйсці з гэтага будынку. Хто вас просіць выйсці? Дзень, што адбываецца? Пратэст каля мінскай оперы быў загнаны з дапамогай ваданётаў і шумавых гранатаў. Я бачыў асабіста 2 параненых людзей, якіх забраў лекар у шпіталь. Цяпер невядома, што адбываецца, таму што распачалося такое паляванне проста. З вакна я бачу, як людзі збегаюцца да ОМОНу па парку, які каля мінскай оперы, і цяпер не бачу нават і гэтага. Зразумела. Скажи, Я пашу студыю ператэлефанаваць мне, таму што Добра, Денис, дзякуй, беражы сябе, мы табе абавязкова ператэлефануем. Спадарства, і нашы гледачы і шэраг тэлеграм-каналаў паведамляе пра тое, што ў цэнтр Менску накіроўваюцца верталёты. Спадзяюся, мы зможам это хутка паказаць, калі это пацвердзіцца. Разам з тым, спадарства, хочу нагадаць, што падзеі у беларускай сталіцы і ў іншых гарадах не застаюцца без увагі. У замежжы зараз вочы ўсяго свету прыкаваныя да Беларусі, да гэтых паслявыбарчых падзеяў, да гэтых пратэстаў. У тым ліку міністр замежных спраў Швецыі Ан Ліндзе асудзіла прымяненне гвалту дачыненні да пратэстоўцаў у Беларусі. Спадарства, дазволю вам зачытаць гэтыя словы. Выклікаюць трывогу паведамленні аб недапушчэнні гвалта у дачыненні да пратэстуючых у Беларусі. Правы чалавека павінны быць абаронены. Сёння вечарам я размаўляла з прадстаўнікамі беларускай апозіцыі і грамадскай супольнасці. Яшчэ раз пацвердзіла нязменную падтрымку Швецыі народа Беларусі. Швецыя працягне сачыць за сітуацыяй з партнёрамі з Еўразвязу, напісала дыпламат у сябе ў Твітары. Зноў пишуть нам гледачы про тое, што везуць танкі ў Менск. Это абсолютно не пацверджаная інфармацыя. Я папрасіў гледача падзяліцца, бо тут паведамляе, што яго ёсць фота. Калі мы гэта атрымаем, то тут жа вам, спадарства, пакажам. Але спадзяюся, гэта інфармацыя гэтак і застанецца непацверджанай.
Таксама онлайнер, напрыклад, паведамляе, што паступаюць усё больш паведамленняў о прымяненні гумовых куляў у Менску. У цэнтры гораду ёсць пацярпелая. Гэта ўжо то, што мы спадарства з вами бачылі на кадрах, якія прадставіла радыё «Свабода», а таксама тыя кадры, якія вы бачылі падчас відэашэрагу на вашых экранах і маніторах. Зноў жа Менск паведамляюць, што ад выбуху гэтай светлашумовай, дзіўнай светлашумовай гранаты, калі гэта праўда, што ад выбуху гэтай гранаты чалавеку разарвала ступню, паведамляе тэлеграм-канал «Нехта». Пацвярджаецца таксама інфармацыя пра слезацечны газ у раёне Нямігі, а тым часам Міністэрства ўнутраных справаў рапартуе, цытата, «Міліцыя ў Менску сітуацыю взяла пад кантроль». Цитую далей спадарню Вольгу Чемаданаў, прэс-сакратарку МУС. Нягледзячы на тое, што ў абласных цэнтрах і горадзе Менску праходзяць несанкцыянаваныя масавыя мерапрыемствы, міліцыя кантралюе сітуацыю. Аб агульненай інфармацыі зараз пакуль яшчэ няма, паведаміла прадстаўніца МУС. Яшчэ раз хацеў бы нагадаць спадарства, што Святлана Ціхановская звярнулася да сілавых ведомстваў, каб спыніць гэты гвалт. Пакуль што мы бачым адваротную сітуацыю з боку сілавікоў. АМАП адчапляе людзей, зачышчае галоўныя кропкі збору пратэстоўцаў у сталіцы. Тым часам прыходзяць паведамленні таксама з іншых гарадоў, да прыкладу з Ліды, дзе мы казалі пра тое, што падчас пратэсту амапаўцы апусцілі свае шчыткі. Дык вось, зачитаю. Изначально в Лиде ОМОН опустил щиты, но потом верхушка подогнала еще пожарные машины, почему-то из Ивья, и несколько автобусов с ОМОНовцами. Эти уже щиты не опускали. Рандомных людей из начала толпы просто брали и заносили в исполком. Но и задаются пытания, магчыма, лічыць голосы. Несколько часов стояли, толпа против толпы, но потом из толпы вырвалось «встретимся завтра». И все мирно начали расходиться. Вось такая апошняя информация. Тым часам у Менску на перакрыжаванні вуліц Чарвякова і Машэрава АМАП бросаў у людзей светашумовыя гранаты. Аднаму з пратэстоўцаў разорвала грудную клетку, паведамляе тэлеграм-канал «Нехта». Людзей увозіць на хутках. Пакуль, канешне, гэта інфармацыя не пацверджаная. Зараз мы паспрабуем высветліць некаторыя падрабязнасці. Маем на сувязі нашу журналістку Любоў Лунёву. Любоў, добрый вечар, ці чуеш нас? Добра чую вас. Традыцыйна, Люба, скажы, калі ласка, дзе ты адбываешся і што дзе ты знаходзішся і што адбываецца каля цябе? Ну вот я зараз знаходжуся ўжо на вуліцы Куйбышева, бачу вялікі натоўп, людзі, там, ну, якія там рэшткі людзей, якія ўдзельнічалі на гэтай акцыі на праспекце Машэрава, чуеце, вось яны ідуць, тут размаўляюць іх натоўп. Яны вяртаюцца, хто як можа. Метро зачынена абсалютна ўсе станцыі. Ніхто не можа нікуды патрапіць, людзі галасуюць, ловяць таксі. Могу сказать, что столица сегодня не спит. Это абсолютно. Люба, просто ты кажешь, что люди вертаются, и они просто перемешаются с места на место, ці ты маешь на увазе, что яны вертаются додому. Люди вертаются додому, ты якія там, ну, здолели там сховаться у дворах, там, неких подъездах. Яны там збираються знову там такие невеличкие компании и идут по домах, идут пешу. Ведаеце, столица уже стала дастаткова вялікая, тут трэба ісці не 1 километр. Ну, нехта ловіць таксі, нехта так люди идут просто натоўпам, по 30 человек, по 40 человек. Вот зараз на Куйбышева, вот я шла, так вот только что прошли. Ну, человек, может, 120. Это такие довольно такие серьезный такой отряд. И вот яны так идут. Нешта там люди погублялись, калі яны отступали, то потом уже ходили, шукали там кто-то свою девчину, кто-то там в маці згубил, кто-то яшчэ кагосьці. Вот так вот находятся. Все машины сигналят, усе машины сигналят. Ты працавала практычна ўвесь вечар. Ці вось гэтае павольнае такое разыходжанне, так, людзей, пра якое ты кажаш, ці гэта можна назваць перамогай сілавікоў у гэтым сённяшнім супрацьстаянні?
Гэта не перамога. Калі б гэта была гэта не перамога сілавікоў, адназначна. Чаму? Таму што машыны бы не падавалі сігналы. А міліцыянты абсалютна на сабе ўжо цяпер спазналі такую просто некую ненависть з боку грамадзянскага насельніцтва. Чуеце, што тут адбываецца? І матацыклы, і машыны. А гэта вуліца Куйбышева. Праспект перакрылі. Праспект весь гудзеў, праспект перакрылі. Ужо ад вуліцы Сурганова да вуліцы Козлова праезду по праспекту няма абсалютна. Ці ти розмовляла, Люба, скажи, Карялска, ці ти розмовляла з людьми наконт завтрашнього в такому випадку дня? Ці не збираються виходити надалей тих, хто ось, власне, вертається по кресі додому? Ну, люди кажуть, што пакуль нічога не ведаюць. Ніхто не ведае, што будзе завтра. Па-першае, няма інтэрнета. І нават сувязь проста тэлефонная прападае. То ў адным месцы, вот, дарэчы, калі пачаўся гэты такі разгон брутальны, то і вырубілі святло, і таксама вот, у МТС так увогуле не працаваў, а адзін працавала, і то, дзе лавіла, дзе не лавіла. І таму людзі как бы яшчэ не ведаюць, не могуць спісацца, тут такія элементарныя рэчы. Але я пытаюся про настрой людей, так, которые, вот ты кажешь, что по кресе, так, группами вертаются. Абсолютно не подавленные, абсолютно такие идут, показывают Виктория, люди показывают вот эту литеру В, и кіроўцы ім сігналіць, і таксама амаль з кожнай машыны, хто сігналіць, показывае Викторию, один одному. Ведаеце, такая абсолютная некая такая солидарность у грамадстве, кіроўцы людям, які ідуць в походниках, один одному, як толькі пачынаюць сігналы, шмат хто пачынае там скандаваць «Жыве Беларусь». Люба, то бок можна сказаць, што гэтыя людзі ідуць, нягледзячы на такое супрацьстаянне з сілавікамі, для іх это ўжо перамога. Сённяшні дзень для іх это перамога. Сапраўды, гэта перамога. Гледзячы на іх настрой, гэта, канешне, адназначна перамога. Гэта перамога грамадства над вот тым пануючым страхам. Няма страху. Вот я просто здзівілася, калі вось пашла гэтая каманда ФАС, калі гэтыя амапаўцы кінуліся на людзей, і нават эта тэхніка пайшла, і нават гэтыя вадамёты, людзі адступалі, а потым зноў вярталіся на гэтыя пятачкі. Людзі займалі нейкую такую вышыню, станавілись там на ўзгорак, бо уже гэта просто гэта вот сённяшняя гэтая падзея вечаровая, гэта просто некие ну вот вядзенне боя ў гарадскіх умовах. Дякую, вялікі, Люба. Будь яшчэ асцярожна, хоць нібыта пратэст па крысе завяршаецца, але калі ласка, паспрабуй зрабіць так, каб цябе і нашу здымачную групу не затрымалі. Все яшчэ можа здарыцца, будьце асцярожны. Это была наша калега Любоў Лунёва. То бок, сапраўды, як кажа спадарня Чемаданова, сітуацыя пад кантролем, але толькі таму, што людзі так вырашылі, а не праваахоўнікі. Разам з тым я хацеў бы спадарства заклікаць, звярнуць яшчэ ўвагу на нашу старонку belsat.eu. Праўда, нейкі час цягам дня яна была недасяжная па гэтым адрасе, і таму beltv.info, гэта наш люстэркавы сайт. Там, калі у вас не працуе зараз belsat.eu, там можна паглядзець падрабязны рэпартаж пра тое, што зараз адбываецца. Напрыклад, нашы карэспандэнты паведамлялі, што ў раёне Немігі пусцілі газ. Перад тым, як пусціць газ, на Немігі стралялі гумовымі кулямі. Тое, што мы вам ужо паведамлялі, перад амапаўцамі стаіць на каленях дзяўчына. Яе завуць Марыя, яна кажа: я не веру, што можна перамагчы злом і гвалтам. Я таксама не веру, што мяне зразумеюць сілавікі, але я заклікаю міліцыянтаў абараніць мяне. Паведамляюць, што фотографу сайту вот так.тв, расійскамоўны сайт проект расійскамоўнага сайту Белсата, у нагу трапіў аскепак ад светла-шумовой гранаты. Ён працаваў на вуліцах Менску. Таксама наша калега, которая працуе для сайту belsat.eu, которую вы таксама можете чытаць, глядзець і па гэтым люстэрку, пра который казаў Віталь, заблакаваны ў адной са сталічных кавярняў. Зато хто не заблакаваны, гэта Зміцер Міцкевіч. Які распавядзе зараз нам усе падрабязнасці таго, што ён бачыць. Зміцер, яшчэ раз вітаю. Ці чуеш нас?
Добрый вечер, еще раз чую. Ну да, вечер добрый, тут, конечно, так себе добрый. Что могу сказать нового? Походу уже зачистили квадрат для станции метро Фрунзенская или кинотеатра «Беларусь», притым зачистили цалком. Космонавты зашли з двух боков, то боки, ну так само там вычистили всю Романовскую слободу. То бок, ну, папярэдняя Мельнікайта была зачышчана яшчэ раней, то бок там пад'ехалі аўтазакі і спачатку пасля пайшлі менавіта цяжка ўзброеныя касманавты. Вось, ну, удалося, карацей, не без Божай дапамогі выбрацца за гэты перыметр, так што пакуль з намі все нормально, і я спадзяюся, што хутка мы, может быть, вам яшчэ штосьці паведамім. Вельмі на гэта спадзяюся. Галоўнае, што все з вами добра. Слухай, мы пару хвілін таму размаўлялі з нашай Любоўю Лунёвай. Яна распавядала, што там, дзе яна знаходзіцца, так, бо сам разумееш, сам ведаеш, пратэст расцярушыўся па ўсім Менску, а там людзі пакрысе ўжо спакойна вяртаюцца дадому. І зусім не з-за таго, што дзеяння мапы іх да гэтага прымусілі. Як гэта адбываецца ў тваім раёне? Я скажу так, зараз весь гэты свой район я здолеў глядзець, аб'ехаць, і я могу сказаць, што там, в прынцыпе, абсалютна ціха. То бок адзіная, напэўна, кропка супраціву, про якую мне вядома, яна засталася на Скрыганова, адтуль даносіліся стрэлы, адтуль даносіліся нават чэргі стрэлаў гумовымі кулямі. То бок вось гэта адзінае, што могу сказаць, то бок там было чуваць, што адбываецца нейкі рух, аднак з-за таго, што гэты квадрат быў, скажем так, звонку, мы знаходзіліся в цэнтры, мы да яго падабрацца ніякім чынам не маглі. Так што пакуль гісторыя вось такая, в гэтым раёне все ціха. Напэўна, яшчэ штось адбываецца в Уруччы, з таго, што мне вядома, можа быць, у вас ёсць больш інфармацыі на гэты конт. Я на конт, мне паведамляюць, што там самы галоўны рух там. На конт вось інфармацыя, которая ёсць у нас, не ведаеце ты шоу, слова спадарні Ольгі Чамадановай, прэс-сакратаркі МУС, яна кажа, што сітуацыя ў Менску абсалютна пад кантролем, міліцыя не мае ніякіх праблемаў з акцыямі пратэсту. Ці гэта сапраўды так? Ну, скажем так, конечно, ты не будешь мець праблемаў, калі ты жасціш так, як не жасцілі яшчэ ніколі. Я не ведаю на самой справе, я ўжо гэта паўтараў не аднойчы, але тут просто немагчыма гэта яшчэ раз не згадаць, што нават ніхто не намагаецца стварыць нейкую карцінку мірнасці і спакою. То бок гэта самы натуральны жасткасць, і влада абсалютна канкрэтна дае зразумець, што мы вам страну не аддадзім і будзе трымацца за яе пасіневшымі зубамі, пальцамі і чым толькі заўгодна. І вось гэтыя пасіневшыя людзі в сваім цяжкім узбраенні, яны пакуль робяць сваю чорную справу, так бы мовіць. Ну, вось гэта пакуль такое ўражанне. Можа быць, ну, канешне, крыху эмацыйнае, але насамрэч, ну, я шчыра скажу, такога яшчэ не бачу. Абсолютно з тобой згодны. Дзеянні такія. Абсолютно з тобой згодны, што такога в гісторыі пратэстаў у Беларусі не было. У Берасці, дарэчы, застаюся яшчэ з тобой на сувязі, але ў Берасці таксама паведамляе Еўрарадыё, фактычна разагнаная акцыя пратэсту з прыкладна 5000, піша Еўрарадыё, засталіся 200-300 чалавек. Магчыма, і там сітуацыя пад кантролем. А я таксама хацеў бы дадаць, што паступае інфармацыя з Пінску, дзе ўжо горад, пра які мы ўжо згадывалі, спадарства. Там пратэстоўцы ідуць уздоўж вуліцы Першамайскай. У пратэстоўцаў у руках адбітыя ў АМАПа шчыты. Поддержка, все сигналят. Не ведаю, спадарства, не можем пакуль не пацвердзіць, не зняпраўдзіць гэту інфармацыю. Сапраўды, вельмі доўгі час адсутнічаў інтэрнэт па ўсёй Беларусі. Зміцер, ты яшчэ з намі? Слухай, якія ўражанні ў людзей, з которымі ты побач, так? Што яны кажуць пра заўтрашні дзень? Ці гэта ўзяццё сітуацыі пад кантроль таксама як бы напужала іх, знеахвоціла да працягу пратэстаў? Я думаю, што сітуацыя ні разу не пад кантролем, як кажа спадарня, як там яе, Чамаданова, Сумкіна, не памятаю. Карацей, вось сітуацыя ні разу не пад кантролем, в першую чаргу з-за таго, што настрой людей ни разу не, скажем так, пессимистичны. Тому что, конечно, бачно, мне довелось побачить
на свае вочы, вот мне некалькі показалі відэо з Михаловым, між іншым, там, дзе так званыя праваахоўнікі адкрылі стральбу гумовымі кулямі па людзях. Вось, я скажу так, што, канешне, сітуацыя выглядае вельмі жорстка, некаторыя людзі расчараваныя, але вось гэтай, скажем так, незадаволенасці вельмі і вельмі шмат. І я думаю, што яна нікуды не дзенецца. Асабліва на фоне таго, што, в прынцыпе, колькі людзей ўжо не казала, і зноў жа гэта абмяркоўвалася таксама сёння неаднойчы, што, в прынцыпе, апроч гэтага бізуна ніякага перніка ўлада для людзей прапанаваць не можа. І таму вось гэты самы бізун застаецца адзіным сродкам. Ну, месца, напэўна, вырашыў пагуляць тут в самым цэнтры Европы, в Венесуэлу. І зноў жа людзі кажуць, што не атрымаецца такога. І вот асабліва моладзь вельмі пазітыўна настроеная, таму што бачна, моладзі вельмі хочацца ўбачыць штосьці новае на палітычнай арэне Беларусі, ну і ў грамадскім развіцці краіны. Зміцер, давай пра гэта нешта новае. Ці людзі чакалі, хацелі пабачыць кагосьці з аб'яднанага штабу вось на гэтым пратэсце? Што яны казалі пра галоўную, як бы не было, суперніцу кандыдата Александра Лукашэнкі ў гэтых прэзідэнцкіх выбарах? Што цікава, яна не ўзгадвалася ўвогуле ні разу. То бок ніхто ні разу не ўзгадаў ні пра аб'яднаны штаб, ні пра саму Светлану Ціхановскую. Выключна, ну, вось узгадвалі в кантэксце набора працэнтаў, да, што яна перамагла, аднак пра яе цяперашнія дзеянні ніхто нічога не казаў. Мне здаецца, што гэта таксама ёсць пэўнае такое паразуменне, што Светлана Ціхановская гэта не той лідар, які будзе весці кагось на барыкады, а гэта хутчэй штандар, які аб'ядноўвае людзей в іх імкненні да пераменаў. Як сама Светлана Ціхановская і казала, яна не збіраецца кіраваць краіною, а збіраецца толькі давесці да вольных выбараў. Яна інструмент, а не лідар. Там, дзе ты знаходзішся... І гэта проста бачна, таму нават бачна па яе заявах. І я вам шчыра скажу, проста па ёй нават сёння было відаць, што чалавек стаміўся. І гэта, в прынцыпе, вельмі лёгка зразумець, калі на чалавека, які ніколі не быў уцягнуты ў палітыку, фактычна за 2 месяцы абрынулася столькі і адказнасці, і ўвагі, і інфармацыі, і абавязкаў. У яе было 2,5-3 месяцы. У яе было 2,5-3 месяцы, каб супрацьстаяць таму, што Александр Лукашенко выбудоўваў на працягу 26 гадоў гаспадарства. Зміцер Шакалёўска, пабудзь з намі, вы бачыце на нашых экранах зноў жа гэтыя выбухі светла-шумовых гранатаў. Гэтак ужывалі спецсродкі. Слухай, пра светла-шумовыя гранаты такое пытанне, ці ты бачыў нейкія сляды ад іх, бо цэлы шэраг маем паведамленняў, нібыта людзі атрымалі раненні. Пабачце, зараз вось акурат кадры, мы бачым, што аўтамабіль міліцэйскі пераехаў. Зміцер, паўтары калялска, пачні калялска. Зміцер, пачні калялска сказ ад пачатку. Мне давялося пабачыць сліды ад гэтых гранат у людзей, то бок калі яны трапляюць вельмі блізка ад чалавека, то, в прынцыпе, ім разрывае вопратку, то бок і раніць скуру. Вось мы бачылі людзей з параненымі нагамі, таму што сапраўды, вось як я ўжо казаў, у пярэднім включэнні так званыя праваахоўнікі кідалі гэтыя светла-шумовыя гранаты у бок людзей, в прынцыпе, вельмі блізка, і асабліва не клапаціліся, ці прынесуць яны каму-небудзь нейкую шкоду ці не. І насамрэч яшчэ некалькі чалавек паведамлялі аб тым, што нехта панёс сур'ёзныя траўмы ад выкарыстання гэтых гранат, калі яны траплялі непасрэдна ў чалавека. Так, маем шэраг такіх паведамленняў. Твае ўражанні вельмі адрозніваюцца ад таго, што нам распавядала Любоў Лунёва. Дзякуй, вялікі Зміцер. Беражы сябе, ноч яшчэ не скончылася. Я таксама наконт вось шумовых гранатаў хочу паведаміць, што ёсць такая інфармацыя, што ў адзін з дамоў у Менску на 7-м паверха акурат на гаўбец заляцела такая граната. МНС паднялі лесвіцу ў кватэру, кажуць, там нікога не было, усюды газ, слязацца вочы і пяршыць у горле. Некаторых людзей з кватэр па лесвіцы выцягвалі
у процівагазах, паведамляе партал Тутбай. А разам з тым, напрыклад, у Берасці затрыманых людзей завозяць усіх у гаражы, калі адпусцяць, не гавораць. Мабыць, месцаў, куды сажаць людзей, зусім не засталося. Пра гэта паведамляе тэлеграм-канал «Нехта». Вельмі падобная ситуация на горадню. Тое ж самае пра гаражы пісалі нам, хацеў зачытаць, уласна, наши гледачы ў горадню. Нагадаю, гаспадарства затрыманых няма месцаў у апорных пунктах. Іх звозяць у цэнтр горада, на вуліцы Кірова, каля цудоўнага фарнага касцёлу ў карэльскім горадзе Гродна. Горадня знаходзіцца турма, і там часова, спадзяюся, размяшчаюць затрыманых. Разам тым, вось спадарства, яшчэ хацеў бы сказаць, што той же ж Валер Цапкала, который не так даўно быў у гэтай студыі, ужо паспеў таксама паразмаўляць з Радыё Свабода, і вось у інтэрв'ю Радыё Свабода ён заявіў, што ў краіне зараз адбываецца дзяржаўны ваенны пераварот, а ўсе злачынствы, якія ладзяць улады, цалкам лежыць на сумленне аднаго чалавека. Спадарства, мы размаўлялі ўжо з цэлым шэрагам нашых калегаў. Яшчэ раз зараз вернемся да нашай Марыі Арцыбашавай, которая застаецца ў віры падзеяў у сталіцы. Марыя, ці чуеш нас? Чую, прывітанне яшчэ раз. Прывітанне. Распавядзі, калі ласка, што ў цябе адбываецца, што адбывалася апошнімі хвілінамі і дзе ты знаходзішся? Я знаходжуся па дарозе ў бок плошчы Якуба Коласа. Натоўп працягваюць дзяліць на больш дробныя часткі. Для таго, каб гэта зрабіць, яны палохаюць людзей, яны працягваюць дакідваць іх светашумавымі гранатамі. Тут ужо шмат інфармацыі пра вялізную колькасць параненых. Невядома, што як з імі зараз, які ў іх лёс. Але шмат хуткіх прыязджала, вывозіла гэтых людзей з рознага кшталту траўмамі. Марыя, параненых ад чаго? Ты ведаеш, у выніку чаго пацярпелі гэтыя людзі? Справа ў тым, што было не зусім зразумела, таму што гэта адначасова закідваліся людзі гранатамі і плюс яшчэ дадавалі гумавыя кулі. Таму ніхто не можа дакладна сказаць, што гэта было. Але людзі параненыя і досыць некаторыя ў досыць цяжкім стане, як кажуць. Пра якую колькасць? Я разумею, што ты не можаш ведаць, колькі там па Менску, але колькі ты бачыла такіх выпадкаў? Выпадкаў, якія найбольш сур'ёзныя, дзе людзі беглі самі да хуткіх і прасілі гэтыя хуткія праехаць адразу за імі. Яны проста там вельмі выпрошвалі гэта ўсё, бо ўсе дарогі былі заблакаваныя. Таких выпадкаў я бачыла хіба, можа быць, 5 дакладна. Калі праўда, там і 2 хуткія ехала, і 3 хуткія, вось на адзін выпадак. Да ўсяго нейкі больш дробныя я бачыла таксама на свае ўласныя вочы. Я бачыла і параненых, і дзяўчат з параненымі нагамі, з прабітымі, у шоку знаходзячыся, таму што яны нават не ведалі, не разумелі, што з імі адбылося. Яны адмаўляліся нават ад першай дапамогі, таму што у людзей быў шок. Спадарня Чемаданова, прэс-секретарь МУС, кажа, што сітуацыя ў Менску пад кантролем, усё спакойна, нягледзячы на акцыі пратэсту. Ці ты можаш пацвердзіць ейныя словы? Ці цяпер сітуацыя выглядае на спакойную? Не, конечно, ни разу ситуация не подобная да спокойная. Людей поделили уже, ось та частка натовпу, з якої йшла я, їх поділили вже на 2 частки. Нехто пішов на площу Якуба Коласа, хтось рушив у бок площі Перемоги. І за ними, за гэтымі уже 2 частками людей рушили автозаки. Автозаками гнали гэтых людей, так само АМАП со щитами. Когосьці таксама з канца спрабавалі схапіць, затрымаць, сцягнуць аўтазакі. Таксама збіццё працягваецца гэтых людзей. Кажу, гранаты да гэтай пары мы чуем выбухі ў розных частках цэнтру, недзе побач. Марія, слухай, мы размаўляем... Спакойную сітуацыю не назваць ні разу. Мы ўсіх нашых калегаў, бо яны знаходзяцца ў розных частках Менску, і там розныя падзеі разгортваюцца, ўсіх пытаемся пра тое, ці
пра меркаванне людзей, так, ці цяпер нават калі яны сыдуць, ці вернуцца яны на вуліцы заўтра, ці можна сказаць, што праваахоўнікі перамаглі ў гэтым супрацьстаянні начнаму, прынамсі ў сталіцы? Тое, што я чула, тое, што я бачу нават і на цяперашні момант, так, шмат людзей разышліся ўжо на дадзены момант, але таксама шмат людзей працягваюць і сёння стаяць і кажуць пра тое, што яны не разыдуцца. І кожны першы, з кім я размаўляла, кажа пра тое, што абавязкова трэба выходзіць і заўтра, і паслязаўтра, і кожны дзень паказваць, што мы не згодныя і што перамога на нашым баку. Ці людзі чакаюць чагосьці ад Святланы Ціхановскай аб'яднанага штабу? Ці яна, як вось распавядаў Зміцер, проста сімвал і галоўнае не за каго, а супраць каго? Што кажуць? Ці кажуць штосьці пра іншых кандыдатаў, акрамя Александра Егоровича? Ніхто не ўзгадвае іншых кандыдатаў, у прынцыпе. Усе адзінае, што скандуюць, гэта «Уходи». Усе распавядаюць, як адзін, што надакушала, што мы больш не можам цярпець. Ніводны чалавек не сказаў пра тое, што я там галасаваў на ўчастку за Ціхановскую, але там я лічу, што мой голас не быў лішаны. Толькі выключна пра тое, што ўжо надакушала маўчаць, выключна кажуць пра тое, што трэба выходзіць і трэба перамагаць. Дзякуй, Марыя. Ноч яшчэ не скончылася. Будьце асцярожныя, калі ласка. Дякую. Будь, калі ласка, асцярожны. Дзякуй. Добрага табе вечара. Ну, а я хочу таксама, гаспадарства, яшчэ зачытаць інфармацыю. Сотні людзей застаюцца на менскіх вуліцах са сцягамі. Пра гэта, уласна, і казала наша карэспандэнтка Марыя Арцыбашева. У розных частках сталіцы сотні людзей па-ранейшаму ходзяць, ім сігналяць аўтамабілісты. Адміністрацыя Фрунзенскага раёну ачэпленая амапам і міліцыяй. Працягваюць ездзіць аўтазакі, адбываюцца затрыманні, у прыватнасці ў раёне Кальварыйскай вуліцы. Трошкі пройдземся па гарадах, акрамя Менску, гаспадарства ў горадні. Каля 32-й школы, дзе адразу некалькі участкаў знаходзіцца, міліцыя затрымала 10 асобаў, прыкладна 10 асобаў, перадусім назіральнікаў. Прычым там не разбіраліся, ці гэта незалежныя назіральнікі, ці нейкія іншыя, проста кажуць, што бралі ўсіх. На Савецкай плошчы ў горадні сабраліся некалькі чалавек, і ў суме паведамляецца пра прынамсі 40 затрыманых у горадні, з таго 5 журналістаў, у тым ліку супрацоўнікі дзяржаўнай газеты «Гродненская правда». Затрыманні адбываюцца не толькі ў Менску, а ў іншых гарадах Беларусі таксама. Да прыкладу, каля 20 чалавек затрымалі ў Віцебску, двары школы нумар 45. Затрыманыя дастаўленыя ў ізалятар часовага ўтрымання. Цэнтральная вуліца Віцебская, якія вядуць да плошчы Перамогі, заблакаваныя, працуе толькі гарадскі транспарт і таксі. У Магілёве, да прыкладу, людзі збіраліся перад гандлёвым цэнтрам «Атрыум» у цэнтры, і гэта па розных падліках некалькі соцень чалавек. Плошча, дзе падчас выбараў збіралі подпісы прэтэндэнты ў кандыдаты. Гаспадарства, напэўна, шмат хто з вас памятае гэтыя чэргі на гэтай плошчы Магілёва перад штабамі, перад разгорнутымі ініцыятыўнымі групамі, которые збіралі подпісы за Валерыя Цапкала, за Віктара Бабарыкі, за Святлану Ціхановскую, за іншых альтэрнатыўных кандыдатаў. Так вось, акурат гэтая плошча зараз аточаная міліцэйскімі машынамі і аўтазакамі, а рух па цэнтральнай вуліцы Першамайскай абмежаваны, стаянка ў гэтым раёне забароненая. АМАП пачаў выцесняць людзей з плошчы, больш за 20 чалавек на дадзены момант затрымалі, гэта паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Затрымлівалі... Маланка, просто вельмі важная інфармацыя. Беларускі МУС пацвердзіў, гаспадарства, выкарыстанне адмысловай тэхнікі і шумовых гранат супраць мітынгуючых у нашай сталіцы. Таксама спадарства у горадні сёння затрымлівалі каля 32-й школы, там знаходзілася пару участкаў. Літаральна стомленасць, літаральна это распавядаў хвіліну таму, а тым часам давай лепш злучымся з нашай Діанай Радкевіч, которая хоць не ў самым цэнтры падзеяў знаходзіцца, але мае што нам распавесці. Діана, ці ты нас чуеш? Так, вітаю студыю, вітаю гледачы. Дзе, Діана, знаходзішся, што зараз адбываецца?
Мы акурат знаходзімся каля стэлы, але тут ужо ўсё спакойна. Ну вось каля стэлы менавіта. І ўжо мы будзем асабіста, мы, наша група, накіроўвацца дадому. Пакуль што шпацыруючы па вуліцах, заўсёды да нас падыходзілі як вось да прэсы людзі, пыталіся, што адбываецца, адкуль ідуць супрацоўнікі АМАПу, вось такія пытанні задавалі, бо зачышчаўся рэальна квадратавы Менск. Мы нават вось пакуль акуратненька сыходзілі з месца падзеяў вулачкамі, мы бачылі кропкавыя такія зачышчэнні ўжо па Менску, калі вось, напрыклад, такое адбылося хутчэй нават не зачыстка, а проста такі разгон маленькай групы каля Макдональдсу на Нямізе. І вось нас запытваліся, што адбываецца, а справа ў тым, што вось без інтэрнэту вельмі было цяжка зразумець, што рэальна адбываецца ў горадзе. Вось журналісты нават не маглі адказаць людзям, адкуль што ідзе, толькі вось самі ведаючы, што вось ад справа, напрыклад, чуліся выбухі, значыць, ну, вядома, там ёсць супрацоўнікі АМАПу. Спадзяемся зараз даехаць спакойна таксама дадому. Таксама вельмі спадзяюся, што спакойна даедзеш дадому, у цябе літаральна зоем пару хвілін. Скажы, калі ласка, вось вы вяртаецеся, так, ці людзі таксама масе сваю сыходзяць з пратэсту? Так, хутчэй ўжо, ну, мы былі зараз на Нямізе, на станцыі метро Фрунзенская, хутчэй ўжо ўсе так сланяюцца па горадзе, шукаюць... Зразумела, на твоё ўражанне, Діана, скажы, калі ласка, на твоё ўражанне, ці людзі сыходзяць таму, што праваахоўнікі, як яны самыя кажуць, взялі сітуацыю пад кантроль? Ці як людзі кажуць, яны яшчэ вернуцца на тыя ж сталічныя вуліцы? Заўтра, напрыклад. Цяжка сказаць, але гэта цалкам магчыма, але пакуль што вось тых размоваў, што я чула ад людзей, яны хутчэй проста абмяркоўваюць сённяшнія падзеі, пакуль што не думаючы, шчыра кажучы, ну вось пакуль што не думаючы пра заўтра, але вось таксама было чуваць, што знікае сотовая мабільная сувязь, але вось, здаецца, мы размаўляем з вамі ўсё нармальна. Таксама вось паведамляюць пра тое, што адбіваюць людзей каля Камароўскага рынку. Ці, Діана, штосьці пра гэта чуваць, пра тое, што там таксама былі нейкія супрацьстаянні з амапаўцамі, што туды сагналі спецтэхніку? Не, шчыра кажучы, пра гэта не чула, толькі вось мы, таму што мы больш бліжэй да Нямігі, то ў нас проста вось такое сарафаннае радыё атрымлівалася ўсё па людзях. Калі ты, Діана, бліжэй да Нямігі, то, калі ласка, ці можаш пацвердзіць тое, што там масава ўжываўся слезацечны газ і стралялі па людзям з гумовымі кулямі? Чула, зноў жа, я не бачыла, так, зноў жа, я не хачу абапірацца на тое, што я чула, але мы самі прайшлі праз ужо такое воблачка слезатачывага газу, не каля Нямігі, але вось каля станцыі метро Фрунзенская такое было, гэта праўда. Мы гэта чулі на сабе. Зразумела, ну так, ён даволі моцна можа распыліцца. Слухай, пытанне, которое задаю ўсім нашым калегам пад канец гэтага пратэсту, бо выглядае на тое, што прямо ўсё ў Менску людзі сапраўды разыходзяцца. Што казалі самыя пратэстоўцы, гэтыя тысячы людзей, которые выходзілі на вуліцы? Ці яны чакаюць чагосьці ад Святланы Ціханаўскай? Ці ім патрэбны лідар? Сёння было заўважна шмат анархістаў як лідараў, так? Хутчэй, пра Святлану Ціханаўскую нават і не ўзгадвалі, я бы сказала, хутчэй гэта ўсё ідзе менавіта супраць дзеючага кіраўніка краіны Александра Лукашэнкі, усе вось
і канешне, вельмі людзі заклікалі да таго, каб далучыліся да іх супрацоўнікі АМАПу. Такія лозунгі былі, як «Складзіце шчыты», «Ліза Жодзіна склала шчыты», «Вы з намі». Ну, вось такія вось... Як рэагавалі праваахоўнікі на такія заклікі? Іх проста станавілася больш. І яны, я бачила вось таксама, пакуль што у офлайн-стрыме таксама пра гэта казала, можа яшчэ дойдуць гэтыя матэрыялы, але бачыла, як паціскаў адзін з амапаўцаў руку чалавеку, які вось пратэставаў. Яны нават перагаварыліся, але пабачыўшы нашу камеру, амапавец адразу так стаўся такім сціплым, больш сур'ёзным. Вось. Баяцца журналістаў, усё ж такі баяцца нашу карэспандэнтку Діану Радкевічу, здымачную групу. І слушна робіць, ведалі б вы Діану. Дзякуй вялікі, Діана, будь асцярожна. Вечар ноч яшчэ не скончылася, спакойна табе вярнуцца і нашым калегам дадому. Ну і заўтра вяртаемся да працы. А мы спадарства з вами, конечно ж, ніякім выпадку не развітваемся, мы яшчэ застаемся і працуем надалей, прынамсі. У Менску, як падае онлайнер, яшчэ застаюцца такія вогневы, так, супраціву. Аўтазакі все яшчэ ездзяць па цэнтру гораду і разганяюць тых пратэстоўцаў, которые все яшчэ засталіся. Я так разумею, яны традыцыйна могуць асабліва не разбірацца, ці там і пратэстуючыя, ці хтосьці проста ходзіць яшчэ па горадзе. Хапаюць усіх без разбору, як это мы ўжо назіралі падчас пратэсту раварыстаў, падчас вела гэтых прабегаў. Плом людзей, которых адціснулі з вуліцы з Машэрава, знаходзіцца цяпер на пятачку такім каля Камароўскага рынку, і людзі літаральна пачалі разбегацца пры набліжэнні адмысловай тэхнікі. Гэта кажуць спадарства журналісты парталу онлайнер. Разам з тым, да прыкладу, ёсць сведчанні, што АМАП не аказвае такога ціску на пратэстоўцаў, як это мы назіраем спадарства на гэтых кадрах у сталіцы. Жлобин, милиция беспомощна, они ничего не могут сделать. Гоняются и орут матом на мирных людей. Клоунада, поведомляет телеграм-канал «Беларусь галаўнога мозгу». Спадарства, у нас на сувязі і наша карэспандэнтка Галіна Бакунчык. Галіна, вітаю яшчэ раз. І, калі ласка, табе слова. Дзякуй вялікі. Я таксама далучуся да таго, што казалі мае калегі, што супрацьстаянне з АМАПам яно было як бы рознае. Прынамсі там, дзе я знаходзілася, это перасячэнне вуліцы Даўмана і Машэрава. Доўгі час стаяла такое скандаванне з боку удзельнікаў, якія казалі, што апусціце шчыты, што ў розных гарадах складзена зброя, складзены шчыты, што мы адзін народ. І рэакцыя была розная. Калі в адным месцы спрабавалі апусціць шчыты сапраўды, то у другім месцы, наадварот, стралялі гумавымі кулямі і забралі людзей, параненыя з разбітымі тварамі. Моладзь не адступалася. Людзі, дарэчы, не толькі моладзь, вельмі шмат людзей былі такого сярэдняга ўзросту за 40 гадоў. Мужчыны такія моцныя, якія проста разам з моладзі падымалі рукі ўверх, бралі, шчапляліся рукамі ўверсе і наступалі на гэтыя кардоны са шчытамі, з машынамі з вадамётамі, якія стаялі за кардонамі шчытоў, і казалі, скандавалі скласці зброю. У адказ на гэта ізноў жа гучалі проста магутнейшыя выбухі і наступ, і проста быў моцны наступ, і проста людзі разбегаліся, людзі беглі у розныя двары, дзе толькі было магчыма схавацца, таму што рэальна было небяспечна, такі вельмі моцны наступ быў. Галіна, ты кажаш пра, прабачце, цябе пераб'ю, ты кажаш пра пацярпелых. На тое, што ты бачыла, колькі бы ты сказала, што назвала, какую лічбу людзей пацярпелых ты бы магла назваць? На свае вочы я бачыла некалькі чалавек, але тыя людзі, якія падходзілі да нас і нам казалі, то яны казалі пра дзесяткі людзей. Гэтых дзесяткаў мы на свае уласныя вочы бачыць не маглі, бо колькасць людзей вельмі вялікая. І хочу сказаць, што тыя хуткія дапамогі, машыны хуткіх дапамогі, якія проста віравалі ўвесь час,
то яно як бы таму пацверджанне, таму што яны не прыязджалі проста так, яны выязджалі з людзьмі. То бок людзі былі параненыя. У якой ступені, як шмат будзем, відаць, даведвацца гэтымі бліжэйшымі днямі. Але тое, што мы бачылі, будем сачыць за сітуацыяй. Скажы, калі ласка, вось мы, калі размаўлялі з Любай Лунёвай нашай, толькі яна пачала распавядаць пра тое, што там, дзе яна знаходзіцца, ў ейным раёне сталіцы, людзі пакрысе разыходзяцца, так тут жа спадарня Чемаданова, прэс-сакратарка МУЗ, заявіла, што сітуацыя пад кантролем, все спакойна. Ці на твою думку, гэта павольны такі сыход людзей, так, суцішэнне гэтага пратэсту, гэта заслуга праваахоўнікаў? Ці гэта сілавікі сагналі людзей, зганяюць людзей дадому, ці можна так сказаць? Конечно, это однозначный разгон, однозначное подавление. Ніякага добровольного разыходжання і гаворкі пра гэта не вядзецца. Таму што на ўласных, на маіх вачах, я, дарэчы, мы схаваліся проста ў бліжэйшай кватэры, нас запрасілі людзі, бо мы беглі разам з людзьмі, уцякалі, бо было небяспечна рэальна быць на вуліцы. І людзі ні за што бы не разыходзіліся, калі бы іх проста не пагражала іхнімі траўмамі і наступамі, напэўна, затрыманнямі. Таму прагаварыць пра тое, што людзі самі разышліся, больш за тое. На той момант, як мы расходзіліся, нам казалі, што шумавыя шашкі і дымавыя выбухалі і таксама ў раёне Акадэміі навук. То бок мы так падазраем, што былі вот такія агменныя супраціву ў розных месцах горада. Так, Галіна, так все і адбывалася, пра гэта казалі все нашы калегі, так, і іншыя СМІ. Калі можна, я дадам літаральна пару слоў адносна таго, наколькі людзі добраахвотна расходзіліся. Калі мы збегалі з гэтага месца, то я ўжо казала, мы былі ў камізэльках, і людзі усяляк спрыялі нам, давалі нам розную інфармацыю, запрашалі нас к сабе домой, хто тут бліжэй жыве, каб мы проста фізічна ацалелі. І калі мы развітваліся, яны казалі: дзякуй вам за працу і да пабачэння, да заўтра. То бок людзі настроены на супраціў, настроены на змаганне не толькі сённяшнім днём і сённяшняй ноччу, якая, напэўна, яшчэ не скончылася. Я хочу дадаць яшчэ, што тут на вуліцы стало ціха, нема гулу машин, які суправаджаў усю эту момант супраціву. Стало ціха, але асобныя выгукі, асобныя галасы людзей, асобныя скандаванні, яны ўсё роўна чутныя, яны ўсё роўна ёсць. То есть людзі яшчэ, хто ацалеў, яны яшчэ застаюцца на вуліцах, яны яшчэ не склалі, як говорится, руки, не склалі крылы. Галіна, скажи, калі ласка, ты кажаш, што размаўляла з шмат такімі людзьмі, што яны казалі пра заўтрашні дзень, так, збольшу, акрамя натуральна тых, которые табе дапамаглі, і нашым іншым калегам. Ці заўтра нам варта чакаць працягу выступлення ў Менску? Я моцна падазраю, што так, што варта чакаць, таму што у людзей вельмі моцны настрой гэтыя свае правы, права выбору адстойваць. Так, як людзі адважна супрацьстаялі гэтым узброеным сілавікам, то так не часта можна бачыць. Людзі проста адкрытыя, яны беззбройныя, яны не абароненыя, так як абароненыя этой спецслужбы щитамі, каскамі і іншымі сродкамі. І яны ішлі насупраць ім, яны ішлі ім насустрач і казалі скласці шчыты. То есть гэта адвага, яна не можа сысці ў одну хвіліну. Яна гэта адвага незадаволеная. Людзі яны не атрымалі таго, за што яны змагаюцца. Ці гэтыя людзі, Галіна, прашу, можете перавіць, ці гэтыя людзі, яны патрабуюць лідара? Мы ведаем, што пратэст сам не цэнтралізаваны, але ці адчуваўся такі настрой на вуліцах, што ім патрэбны лідар? Ці ўсё ж такі сама арганізацыя панавала на вуліцах Менску? Ведаеце, маё было ўражанне, што гэта такі механізм, які ўжо самаарганізоўваўся. Не было пэўнага лідара, але у кожным моманце з'яўляўся чалавек, які казаў нейкія каманды. Ён казаў: не будзем ісці натоўпам, мы мусім разайсціся, мы мусім ісці шырэй, мы мусім пераходзіць на той бок дарогі. Это былі абсалютна розныя людзі.
сённяшнія дні, вот гэтыя дні, чым яны адрозніваюцца, скажем, можа, ад минулых гадоў, ад минулых выбараў, бо мне даводзілася это бачыць, што сапраўды адзінага лідара няма. І гэта нашмат больш моцная фактор такі, чым бы той лідар быў. Звычайна лідараў прыбіралі, і увесь пратэст як бы газ. А тут няма такога лідара. Гэта пратэст агульны, неарганізаваны і адначасна арганізаваны. Ён адначасна самаарганізоўваецца. Людзі бяруць на сябе ініцыятыву. Ты, якія выйшлі, яны самі бяруць на сябе ініцыятыву. І вельмі многія дасведчаныя мужчыны, напэўна, яны прайшлі войска, напэўна, яны ведаюць эту всю тактыку, але давалі вельмі прафесійныя, вельмі дакладныя, якасныя каманды, вот просто на маіх вачах. Таму в гэтым плане, мне падаецца, гэтым разам пратэст тым больш мацнейшы. Вот менавіта мацнейшы именно ініцыятывай і арганізацыю саміх людзей. Дзякуй вялікі, Галіна. Беражы сябе, яшчэ все ж таки ты не дома, спадзяюся, спакойна дабярэшся дадому. Выглядае на тое, што нас з табой, Галіну, всех наших калегаў чакае яшчэ не адзін дзень вельмі цяжкой працы. А што чакае нашу краіну? Гаспадарства, я яшчэ хацеў бы зачытаць сведчанне таго, як сёння АМАП дзеяў у дачыненні мірных дэманстрантаў. Менск цяпер. Хлопец з дзяўчынай сядзелі на лавачцы, на іх набег натоўп фашыстаў у чорным і пачаў збіваць, крычучы: «Дома сядзець трэба, вось вам і перамены». Далей нецэнзурныя словы. Потым раварыста збіваюць з ног, ламаюць ровар яго самога, збіваюць і пакідаюць на асфальце. Гэта станцыя метро «Маладзёжная» насупраць кароны ў дварах, паведамляе тэлеграм-канал «Нехта». А на вуліцы Чырвонай за плошчай Кубаколаса аўтазакі спыніліся пасярод дарогі, з іх выскачылі амапаўцы, затрымалі да 10 чалавек на ходніках. Сведкам затрымання стаў корэспандэнт радыё «Свабода». Таксама, гаспадарства, вось пра тое, што мы казалі падчас нашага эфіру, пра гэтую пастку, пра якую папярэджвалі карыстальнікі тэлеграм-каналу на праспекце Незалежнасці. Дык вось натоўп, які адцяснілі з праспекту Незалежнасці недалёк ад будынку КДБ. Потым разагналі светашумавымі гранатамі і гумовымі кулямі каля Макдональдсу на Нямізе. На зямле ляжаў чалавек без прытомнасці, ягоны стан невядомы. І вось гэтыя парэшткі гэтага натоўпу разышліся ў розныя бакі. Зверху каля буцік гатэлю крычалі людзі, каб не шлі ў бок тэатру Горкага. Ну и все наши коллеги, с которыми мы размаўлялі, дзеліліся ўражаннямі ад размоваў з іншымі людзьмі, з удзельнікамі пратэсту, і все яны казалі, што на гэтым, прынамсі ў Менску, все не скончыцца, і што для працягу пратэста не патрэбны нават і лідар. Што ж да гэта магчымага лідара, мы не маем, натуральна, ніякіх незалежных экзіт-полаў па нашай краіне, але затое мы маем экзіт-полы ад незалежных назіральнікаў у замежжы. Так вось, калі ўжо падлічаныя дадзеныя па 25 сталіцах гаспадарства замежжа, дзе галасавалі беларусы, паўсюль гаспадарства перамагае Святлана Ціхановская з агульным вынікам амаль у 86% галасоў. Ну, гэта пацвярджаюць не толькі экзіт-полы, якія былі праведзеныя на гэтых замежных выбарчых участках, але і таксама афіцыйна, напрыклад, у Варшаве было падлічана, і там гаспадарства афіцыйна перамог кандыдат Святлана Ціхановская. Нам пишут глядачи з расійскага Санкт-Петербургу, кажуць, што Александр Лукашенко, кажуць пра чуткі, што нібыта Александр Лукашенко вылецеў у Турцыю. Мы пра гэта натуральна не ведаем. Так, самалёт вылецеў, але хто там на борце, ніхто сказаць, канечне ж, не можа. І глядач з Петербурга задаецца пытаннем, чаму ж не ў Расію, дзе яго гэтак чакае Владзімір Пуцін. Ну, некаторыя нашыя калегі папярэднія, якія сядзелі за гэтым сталом, яны выказалі здагадку, што, магчыма, Александр Лукашенко, можа быць, вывез сваю сям'ю, што таксама
ніякім чынам спадарства пакуль не пацверджваецца, не маем пацверджання гэтай інфармацыі, таму не будзем са 100% гарантыяй сцвярджаць, што ўвогуле гэты самалёт вылецеў у Турцыю, у Стамбул. Я, спадарства, у якасці рэакцыі хацеў бы вам зачытаць зварот Святланы Ціхановскай да беларускіх грамадзян і сілавікоў у ноч на 10 жніўня. Гэта, як я разумею, крышачку іншы ўжо пашыраны зварот. Марыя Калеснікава, паплечніца кандыдаткі у прэзідэнты Святланы Ціхановскай, у жывым эфіры тэлеканалу «Настоящее время» зачытала зварот Святланы Ціхановскай да беларусаў. Я Святлана Ціхановская. У нас няма інтэрнэту. Усю інфармацыю мы атрымліваем з паступаючых смс-паведамленняў. Гэта вельмі трывожная і урыўкавая інфармацыя. Я прашу ўсіх, хто цяпер прымае рашэнні, перш за ўсё камандзіраў спецпадраздзяленняў, не трэба ўжываць сілу супраць мірных грамадзянаў. У выпадку правакацыі, калі ласка, ўжывайце толькі сувымерныя і самыя неабходныя захады. Зараз любое сілавое супрацьстаянне гэта бессэнсоўна. Краіна змянілася. Мы не павінны адказваць гвалтам на мірны пратэст, мы павінны берагчы сябе, берагчы ўсіх беларусаў. Заўсёды падкрэслівала, што мы дзейнічаем толькі ў рамках закону і выключна мірна. Яшчэ раз прашу міліцыю, войскі памятаць пра тое, што яны частка народу. Яшчэ раз прашу выбарнікаў, ніякіх правакацыяў не трэба даваць падставу да ўжывання да вас гвалту. Я ведаю, што сёння раніцай беларусы прачнуцца ў новай краіне і спадзяюся на тое, што заўтра будуць толькі добрыя навіны. Калі ласка, спыніце гвалт, перш за ўсё афіцэры, я ведаю, што вы можаце гэта зрабіць. Кадры, которые мы показывали падчас твоего цытавання звароту Святланы Ціхановскай, даволі іранічна ілюстравалі тое, што словы кандыдаткі ў прэзідэнты, на жаль, ейныя словы пра спакойныя дзеянні праваахоўнікаў адносна пратэстоўцаў, у Менску, прынамсі, так не падзейнічалі. І мы прачнемся, спадарства, выглядаем тое, што ўсё той жа нашай каханай Беларусі, але шмат у ёй змянілася, але далёка не ўсё тое, што хацела бы Святлана Ціхановская. Зато, напэўна, хацелі б сказаць іншыя, да прыкладу, словы актуальныя ў сцяжы цяпер. Маль 10 гадоў таму паэт Уладзімір Някляеў, калі выйшаў з турмы пасля плошчы 2010, напісаў верш «Вам». Аднак тэкст апублікаваў толькі ў ліпені сёлета. Публікацыя твору стала адказам на словы Лукашэнкі, калі той нагадаў, спадарства, як памятаеце, як ва Узбекістане расстрэльвалі дэманстрантаў. А беларускія музыкі ўзялі і напісалі на гэты верш песню. Відэакліп на музычны твор зняў і змантаваў пры садзеянні кампаніі «Годна» рэжысёр Александр Духан. Апрача гурта «Нака» ў кліпе выступілі лідары гуртоў «Дзецюкі», гэта Александр Дзянісаў, «Петля прыстрасця» Ілля Чарапко, «Разбітае сэрца пацана» Дзяніс Тарасенка і «Ростана» Віктора Руденка. Глядзім і слухаем ужо зараз. Помню себя в подростковом пальто. Мы шалопутными были мальцами, но подлецами не был никто. Где вы учились быть подлецами? Мы не на то направляли умы, были наивны не мы, разгильдяями, но негодяями не были мы. Где вы учились быть негодяями? Шабализами не были мы. Как удалось вам стать шабализами? Да чтоб не сдохнуть в грязи и пыли, мы продавали поэмы, повести, только мы совесть продать не могли. Вам не понять это людям без совести.
пылесос. В царских дворцах ли, в палатах ли князях стать человеками не удалось, но удалось человеческой мразью. Сева, хотел бы у тебя запытацца, які ўражанні ад сённяшняга дня, бо ты таксама, напэўна, назіраў і за выбарамі, якія былі ў 2010 у 2006 годзе. Што можна сказаць? Слухай, выборы 2006 года я яшчэ быў у школе. Але, напэўна ж памятаеш... Што ж до 10 году, то я тады, гэта былі, ведаеш, мои першыя дні на стажы ў Белсаце, яшчэ толькі я быў студэнтам. Мне падавалася, да, літаральна некалькі гадзінаў яшчэ таму, што все скончыцца як у 2010 годзе. Што выйдзе пэўная колькасць людзей, што праваахоўнікі зноў жа заўсёды ўзорна спрацуюць, і далей нас будзе чакаць чарговыя некалькі гадоў, як было пасля 2010 года, некалькі гадоў рэпрэсіі, дэпрэсіі, эканамічнай стагнацыі, так... Хотя правоохранники теперь поведомляют про то, что им удалось взять ситуацию под свой контроль, выглядая на то, что в улице Менску супокоились только тому, что люди захотели пойти до дому. Что будет отбываться завтра, не да никто. А мы маем тут информацию от шэрагу телеграм-канала, але першай краіцы быў вядомы беларускі телеграм-канал «Нехта» аб смерці маладого чалавека. Яна абсолютно не пацверджаная. Господарства здаюць толькі фотаздымкі, калі яна пацвердзіцца або найлепей не, мы натуральна адразу ж пра гэта скажам. Таксама той жа Нехта паведамляе украінскія напрыклад медыі 4 асобаў у рэанімацыі. Украінскія медыі таксама паведамляюць пра тое, што па папярэдняй інфармацыі першая ахвяра загінуў. Хлопец гэтую інфармацыю удакладняе спадарства. Мы таксама будзем удакладняць гэтую ды іншую інфармацыю па пацярпелых, па арыштаваных і аператыўна вам паведамляць пра ўсё, што адбылося і адбываецца зараз у сталіцы і ў іншых гарадах Беларусі. Мы атрымліваем чарговыя падзякі за нашу працу. Спадарства перадусім гэтыя падзякі мусяць кіравацца да нашых калегаў, которые працавалі ў самым віры падзеяў, которых затрымлівалі, которые бегалі пад светлашумовымі гранатамі, але мы сваю чаргу, напэўна, хочам падзякаваць тым, которые дапамаглі ім, як распавядала Галіна Бакунчык. Менчукі дапамаглі ім схавацца ад праваахоўнікаў, паведамлялі нейкую інфармацыю, все, хто удзельнікі пратэсту. Вялікі дзякуй вам, гледачы, за давер, за дапамогу нашым журналістам. Таксама спадарства ёсць інфармацыя пра тое, што ў адной са шпіталяў у Менску чалавеку ад светашумавой гранаты адарвало палец на наге. Нават публікуецца фотаздымак. Не ведаю, ці гэта сапраўдны здымак. Пакуль што таксама гэтая інфармацыя будзе пацверджвацца. Спадарства ва ўмовах татальнага проста адключэння інтэрнэту, мабільнага інтэрнэту і у тым ліку Wi-Fi, нават Wi-Fi спадарства. Не можам вам дакладна аператыўна спраўджваць інфармацыю у жывым эфіры, аднак мы працуем над гэтым, працуюць над гэтым нашыя калегі з іншых медыяў, а таксама нашыя журналісты на месцах. Все гэтыя сведчанні, якія вы сёння чулі, все, што вы чулі, гэта ўсё спадарства інфармацыя з апошніх вуснаў ад нашых калегаў. Ну і калі мы ўжо згадалі нашых калегаў, наш дарагі Зміцер Міцкевіч, который цэлы дзень практычна сёння працаваў у аб'яднаным штабе, а ўвечары выйшаў назіраць за сітуацыяй на вуліцах сталіцы. З намі на сувязі. Зміцер, ці ты з намі, ці ты чуеш нас, што з табой адбываецца? Так, все чую, со мной адбываецца, напэўна, дзікае абурэнне і погляд за пошукам лепшага ў заўтрашні дзень. Ось, слухай, Віталь пытаўся мяне пра ўражанні з 10-го года, 15-го, прасіў параўнаць з тым, што адбывалася сёння. А я да цябе таксама перанакірую гэтае пытанне, а я тоже адказаў. Наколькі падобнае ўражанне ад 10-го года? Ведаеш, пра 15-й можаш не казаць, это не так важно. Ну да,
З 15-м все зразумела. Наконт 10-го я бы сказал наступную рэч, што шчыра кажучы, я вот 10-й год таксама, дарэчы, я быў в штабе аднаго з кандыдатаў, все гэта назіраў, і насамрэч падабенства некаторыя ёсць, аднак калі в 10-м годзе тыя людзі, якія выйшлі на плошчу, яны хутчэй не сустракалі ніякай такой падтрымкі ад звычайнага насельніцтва, то бок гэта хутчэй было вось нейкае такое неразуменне, таму што я проста нават узгадваю шмат гісторый з того часу, як зараблялі в той час мае сябры, то бок я сам памятаю цудоўна гэтыя часы, калі таксісты зараблялі па 3000 баксаў у месяц, і вось некаторыя мае знаёмыя тады проста не разумелі, на што ўвогуле выхадзіць на нейкія плошчы, ну, што гэтым людзям трэба. Іншая була ситуація, Зміцер, правда, іншая була ситуація, бо і іншыя былі эканамічныя становішча ў людзей у першую чаргу. Так, менавіта. Вось пра гэта і гаворка, што тады не было вось гэтай салідарнасці, то тады пратэст не меў такую, скажем так, шырыню і такі маштаб. І таму, канешне, дзеянні ўладаў могуць быць падобныя. Да? Ну, тады, канешне, улады не сутыкаліся з, скажем так, з такім супрацівам в інтэрнэце. То бок тады камунікацыі не былі іх галоўным ворагам. Не былі настолькі развітыя, не было тэлеграму. Так, менавіта. І цяпер яны проста гэта бачаць, і, адпаведна, яны імкнуцца перасекаць любыя камунікацыі. А таксама збег падзеяў, напэўна, таксама, таму што перад гэтым папярэднічалі дармаедскія пратэсты, так званыя дармаедскія пратэсты ў 2017 годзе. У 2016 годзе мы назіралі пратэсты прадпрымальнікаў, аднак і гэта не прывяло да такой пратэснай хвалі, як у 2020 годзе. Так, але ведаеце што? То бок гэта проста тое, што адбываецца, яно, в прынцыпе, сведчыць пра адну вельмі пазітыўную рэч, якая грае на карысць зменаў у Беларусі. То, што краіна змянілася, але ўлады не змяніліся. Яны дзейнічаюць все-таки між дубаломнымі метадамі. Яны яшчэ больш дзейнічаюць з яшчэ большай агрэсіяй, і яны, в прынцыпе, зараз увогуле кінулі гуляць в нейкія гульні і просто паказваюць свой сапраўдны твар. Зміцер, як думаеш, власне, пра рэакцыю ўлады? Як думаеш, навошта гэтыя лічбы пра 82%, которые, ну, скажем так, вельмі цяжка ў іх паверыць, і которая дыаметральна адрозніваецца. Нават цяжка уявіць проста, вось, улічваючы тое, нават калі адкінуць той электарат, які не мае, напрыклад, інтэрнэту, так, і вось гэтыя галасаванні, якія адбываліся напярэдадні гэтых выбараў, дзе пратэсны электарат галасаваў супраць Александра Лукашэнкі, і той набіраў 3%, з чаго і з'явілася, власна, гэтая мянушка. Так, просто я до таго, што Александр Григорьевич сказаў, што это адна з самых складаных кампаній, бачную напружанасць у грамадстве. На твою думку, навошта было маляваць сабе вось гэтыя 82%? Ну, а гэта ягонае асабістае жаданне. Тут нават два фактары. Першы фактар – гэта ягонае асабістае жаданне. І з пункту гледжання логікі разглядаць яго немагчыма. Тому што ніякай логіцы гэта не паддаецца. Ну, калі прымяняць логіку в дачыненні да гэтага рэжыма, то, в прынцыпе, шмат якія рэчы зразумець нельга. Тут і гэта тлумачыцца проста абсалютна канкрэтным жаданнем гэтага чалавека бачыць сябе нібыта такім народна прызнаным лідарам. І, што самае галоўнае, гэта імкненне, так бы мовіць, макнуць всіх астатніх. Яму вельмі падабаецца вось такое зневажлівае стаўленне да апанентаў, і ніякіх апанентаў, ніякай канкурэнцыі ён не церпіць. Таму гэта своеасаблівага кшталту таксама прыніжэння. Ну так, асабліва праграць жанчыне, так? Як пасля столькіх абразаў. Да, тут просто яшчэ такая штука, што гэтая сістэма, яна ж таксама сама сябе ўзнаўляе. І просто цяпер, мне здаецца, што вось гэтыя все ранейшыя указівкі па тым, колькі там мусіць быць адсоткаў на датэрміновым галасаванні, колькі мусіць набраць дзеючы кіраўнік краіны, яно цяпер ператварылася ў такое сацыяльнае спаборніцтва.
І у мяне такое адчуванне просто складваецца, што яны просто робяць так, то бок реально вот ствараюць карцінку, в якой вобласці больш датэрмінова прагаласуюць, а дзе больш за яго прагаласуюць і гэтак далей. Просто гэта такая своеасаблівая форма выслужвання перад вышэйстаячымі органамі. Сацыялістычнае спаборніцтва, сапраўды, у котором перамагла абсалютна, калі верыць афіцыйным лічбам, Гомельская вобласць, дзе пастане на учора 55% грамадзянаў прагаласавалі датэрмінова, з чаго, калі мы размаўлялі мы часто робім апытанні людзей, нашы журналісты працуюць, людзі проста смяяліся з такіх лічбаў. Як думаеш, ці прынамсі сённяшняга вечара ўлады, магчыма, кіраўніцтва праваахоўнікаў сталічных выцягнуць нейкія высновы? Я, шчыра кажучы, не думаю, што будуць нейкія высновы в сталіцы, таму што, зноў жа, тут такая рэч. Яны дзейнічаюць так, як яны дзейнічалі заўжды. Нічога новага мы не пабачылі. Мы проста пабачылі чарговую эскалацыю і нежаданне ісці на які-небудзь дыялог. Але праблема ў тым, што яны не змяніліся, але грамадства змянілася. Змянілася яго структура, змяніўся ўзровень яго арганізацыі, змянілася яго дасведчанасць, урэшце рэшт змяніўся ягоны ўзрост. І таму мне здаецца, што проста вось гэтую брутальнасць, якую мы бачым, гэта проста спроба вярнуць тое, што ўжо знікла, тое, чаго ўжо няма. І яны проста дзейнічаюць, калі мы кажам, што чаму яны не робяць неяк па-іншаму, праблема ў тым, што яны проста не ўмеюць. Яны дзейнічаюць так, як яны ўмеюць. Праблема ў тым, што яны не разумеюць адной простай рэчы, што гэта нікуды не вядзе. То бок ні да якога канструктыўнага вырашэння пытання, в тым ліку для іх, гэта і не вядзе. Яны, мы бачым то, што гэта дзеянні спантанныя, яны выключна накіраваныя на тактычнае рашэнне праблемы. То бок ніхто не думае пра тое, што наступіць заўтра пасля вось гэтых разгонаў і гэтак далей. Такое адчуванне, то, што яны проста не задумваюцца. А вось на твою думку, Зміцер, ты ўвесь час працаваў у віры падзеяў. На твою думку, што наступіць заўтра? Мы ўжо размаўлялі пра тое, што людзі гатовыя выходзіць. Але ты правёў цэлы дзень у аб'яднаным штабе. Што заўтра будзе рабіць, на твою думку, Святлана Ціхановская, Марыя Калеснікова? Мы там чулі, што Вераніка Цапкала вяртаецца ў Беларусь, то бок Троіца будзе зноў у зборы. Дарэчы, ці не мог бы ты, Зміцер, таксама нагадаць, ці плануецца заўтра нейкія заявы аб'яднанага штабу? Таксама праходзіла гэтая інфармацыя, удакладняецца час, ці ўжо вызначаны нейкія? Пакуль што час яшчэ удакладняецца, мне здаецца, іх, скажем так, асноўная заява будзе рэакцыяй на агучаныя дадзеныя цэнтр выбаркамам. То бок яны самі сказалі, што яны будуць чакаць афіцыйнай інфармацыі, пасля гэтага яны аб'явяць свой план дзеянняў. Мне здаецца, што вось якраз сённяшняя ноч яна пройдзе в абмеркаванні гэтага плана і в яго высвятленні. Зноў жа, мне здаецца, што не варта, канешне, так рабіць, што такія рэчы можна прадумваць і заранёў, неяк высвятляць нейкую стратэгію, але зноў жа зразумела, што сама Святлана Ціхановская гэтым займацца не будзе. То бок, а вось каманда адмыслоўцаў гэта тая рэч, якой, мне здаецца, якраз такі і бракуе ў некаторых рэчах. А ведаеш, тут я з табой не пагажуся. Столькі фактычна смяяліся іншыя адмыслоўцы, которые не першы год каментуюць сітуацыю ў Беларусі, смяяліся і з Віктара Бабарыкі, і са Святланы Ціхановскай, маўляў, у іх няма плану. Мы дагэтуль не ведаем, ці ёсць у іх нейкі план на заўтра, але пакуль што ім удалося сабраць ім удалося наймацней мабілізаваць людзей на абарону іхнага голасу, як гэта было ў гісторыі Беларусі. Так, напэўна, з першых выбараў, калі, напрыклад, Зенон Пазняк збіраў там дзесяткі, часамі, напэўна, і сотню тысяч людзей, вось, гэта фактычна, можна сказаць, было адкрыццём для ўсіх. І самае галоўнае, Зміцер, это, напэўна, вось аб'яднанне гэтых трох штабоў. І гэтыя тры жанчыны, яны ўжо сталі сімвалам пераменаў. Мы з такім захапленнем глядзелі на ўсе гэтыя мітынгі і на пылаючыя вочы беларусаў, якія прыходзілі на гэтыя сустрэчы. Так вось я ж кажу пра што сімвалы гэта цудоўна, гэта все круто. Але тут мы размаўляем канкрэтна пра план. І вось в гэтым якраз такі і з аднаго боку існуе пэўная праблема, то што яго няма, а з другога боку гэта пэўны плюс, таму што, скажем так, уладам таксама няма на што рэагаваць.
То бок і таму гэта все адбываецца так бы спонтанна. Тое, што Светлана Ціхановская, то што у іх каманды атрымалася так мабілізаваць насельніцтва, гэта, канешне, гэта іх агромная заслуга, але таксама не варта забываць, што гэта і збег фактараў. І гэта шэраг памылак улады, якія яна дапусціла. Ну так, это докладна великая заслуга так само и Александра Лукашенко, передусім ягонай реакції, ну запошнього, ягонай реакції на пандемію COVID-19, гэта мы увесь час чуем ад людзей, наколькі яны гэтым абураныя. Так, тут яшчэ вельмі цікавая рэч, што насамрэч, калі мы кажам пра нейкі далейшы план, зноў жа, мне здаецца, штаб Светланы Ціхановскай якраз-такі тут гуляе в вельмі грамотную гульню, калі зноў жа, вот тут штосьці у меня з'явілася такая аналогія з футболом, да? Гэта можна параўнаць з такімі камандамі, я не ведаю, з камандамі Жозе Мауріньо, да, якія як бы гуляюць в такі контратакуючы футбол. То бок, якія не імкнуцца валодаць мячом, а рэагаваць на памылкі праціўніка. І гэта, в прынцыпе, в Беларусі можа быць якраз-такі абсалютна лагічнай тактыкай. Шукаць памылак свайго праціўніка, чакаць, пакуль ён адкрые нейкія дзіркі в сваёй абароне і пасля праз гэтыя дзіркі яго караць, так бы мовіць. І мне здаецца, гэта якраз-такі тое, што, в прынцыпе, в беларускай сітуацыі выглядае вельмі лагічным, паколькі ўлада сама імкнецца валодаць мячом большасць часу гульні, калі мы ўжо цалкам перайдзем на футбольныя аналогіі. Але в той же самы момант, калі вось праводзіць такія ж аналогіі, да, гэта класічная футбольная гісторыя, што чым больш часу ты валодаеш мячом, тым больш памылак ты здзейсняеш. І гэта якраз-такі вот тое самае пра беларускія ўлады, што чым больш рыторыкі, чым больш адказнасці, тым больш памылак. Асабліва улічваючы тую якасць кадраў, з якой яны сутыкаюцца. Я, напэўна, вось сёння ж вы паглядзелі, ну, нашы гледачы бачылі сёння інтэрв'ю са спадаром Гушчам, вот мне там давялося з ім паразмаўляць, і мы з ім згадвалі пра якасць кадраў нашых праваахоўнікаў. І там гэтае пытанне якраз-такі таксама всплывала, што якасць кадраў пагаршаецца, а выклікі з'яўляюцца новыя, і таму абсалютна невядома, як яны на гэта будуць рэагаваць. Так, самы яскравы прыклад таго, што мы бачылі, гэта сутыкненне ў рэгіёнах, так, маладзечна, дзе пасля лёгкай штурханіны міліцыянт выхапіў табельную зброю. Слухай, я тебе перарву на хвілінку. Тут калегі пішуць, што працягваецца яшчэ в некаторых раёнах, на жаль, не ўдакладняе наша Наста Каханович, дзе гэта яна бачыла, але на ейных вачах з буса выбеглі мапаўцы, адно з іх была зброя. Наста спадзяецца, што гэта все-таки гумовая, так, гумовыя былі кулі, і ён стрэліў аднаго з пратэстоўцаў, который быў просто на пустой вуліцы. Гэта на праспекце Пераможцаў, дакладняе ў гэтай хвіліны Настя, і там дагэтуль ужываюць шумавыя ды газавыя гранаты, прынамсі гэта па стане на хвіліну так 10 таму. Ну, а у нас спадарства... Гэта той самы квадрат. Гэта вот той самы квадрат, з якога у мяне атрымалася не без Божай дапамогі выехаць. Таму што вось то, што я якраз-такі і казаў, яны падсекалі праз вялікія вуліцы, яны адсекалі кварталамі, ну, адсекалі цэлыя кварталы, пакідалі адзін квадрат і пачыналі яго зачышчаць. То бок гэта вот якраз праспект Пераможцаў, там на праспекце Пераможцаў ачэплена, в прынцыпе, ўсё, і там все павароты налево заблакаваныя. То бок немагчыма ад праспекта Пераможцаў налево павернуць на ўвогуле нікуды. То бок таму вось там сітуацыя выглядае такім чынам. Дзміцер, дзякуй вялікі за твою працу, за гэтую размову. У нас тут добрая навіна. Наш калега Віталь Скрэль вызвалены, которого затрымалі раней, і мы зараз на яго пераключымся. Віталій, добрый вечар. Віншуем з вызваленнем. Якія падрабязнасці твайго затрымання, што адбывалася? Распавядзі, калі ласка, нам і гледачам. Мы, Віталій, разам з калегам-аператарам Владимиром Лунёвым здымалі каля стэлы. Мы літаральна за хвіліну паспелі надзець манічкі, што мы прэса. Прыйшоў АМАП, пачаў грузіць людзей білі, это ёсць на відэа, грузілі ў аўтобусы, і ў нейкі момант пачалі мяне браць, мяне ўзялі, паклалі тварам да зямлі, і ўжо збіраліся весці ў аўтазак, і апошні момант сказалі, што прэсу не браць, адпусцілі, пасля гэтага я згубіў калегу, мы пахадзілі ў розныя бакі, то бок там быў
просто людзі была каля палацу спорту, потым быў нейкі штурм Немігі, калі людзі абаранялі мост праз Немігу. І фінальна каля опернага тэатру людзей просто прыехалі внутренныя войскі, это камуфляж і бронежилеты. І людзі просто грузілі людзей аўтобусы. То бок судом выбраліся, нас подвезли нейкія, прабачце, левыя людзі з Менску, просто был сад, мы вас везем, давезли дадому, дапамаглі дабрацца. А як вас выпустили, при якіх умовах? То бок вас просто отпустили, як разумею, з калегам? Сказали прессу не брать. Отпустили нас першы раз яшчэ о 7:00, не 7:00, затрымали о 7:00, отпустили ближе до 8:00, потому что сказали, что вы тут не мясцовые, давайте больше терпляйтеся, ласка, идите далей отсюда. Тому тады яшчэ не было такого трэшу ў горадзе, и просто никто на нас велиться не думал. Там стояли автобусы, назвали автобус, размовляли, думали, что номер робить, отпустили. И вот самое страшное началось, напевно, после 9 годины в районе Стелы. Віталій, Там стали просто брать усіх. Віталій, ввогуле, якія ў цябе ўражанні ад гэтага вечару, ад гэтых падзеяў? Ці ёсць чым гэта параўнаць? Ну, як сказать, мне першыню меня облили з машины водой, спробовали отрутить газом и глушили шумовыми гранатами. То бок, это новые эмоции, такого ранее не было. Но я скажу, что белорусы бойцы. Это просто выходят звычайно люди, когда некие там не боевики, ничего такого, это просто белорусы там от 20 до 30 год основанными. Они вот просто старались размовлять с милицией, стоять с ними мирно, там домовляться, их все разгоняли, они все не выходили. То бок, ну, я никогда не шакал такого от белорусов. Думал, что мы такая довольно пассивная нация в плане борьбы, но белорусы меня максимально здивили. Віталій, а як правоохоўнікі рэагавалі на спробы? Віталій, як правоохоўнікі рэагавалі на спробы дамовіцца з імі? Яны чакалі каманды. Яны просто ў канцы на Немізе яны опустили свои щиты и просто стояли, чакалі каманды. Яны не ведали, что рабіць. И просто потом приехали внутренние войски, якіх стали усіх брать. То бок милиция уже была готова, напевно, и спыниться. Тады, слухай, мы тебе будем просить такі склад уражання, у котором мы пыталіся ўсіх наших калегаў, з которыми до гэтага размаўлялі. Якія настроі у людзей пасля вось гэтага разгону, пасля вось гэтай доўгай, вельмі цяжкой ночы? Ці яны гатовыя? Што казалі табе людзі? Ці яны гатовыя, ці яны збіраюцца на агул выходзіць заўтра? Ці пратэст будзе працягвацца, ці ўжо на гэтым разгоне все скончыцца? Ну, як я зразумел, что больше люди и лічаць на завтра, потому что казали, что мы сегодня вышли, а больше сидит дома и шакае. То бок сегодня не была разминка. Не ведаю, як там стасуюць улады и змогуць гэта спыніць, але сегодня были в основном такие больше активные люди. А большасць натоўпу нават плацяць дома. То бок люди там сярэдняга ўзросту, там такие больше нейтральные. Сегодня были активные люди, самые-самые активные. То бок завтра, ну, пакуль што прогнозов, можно чакаць большага. Лишь то, что з'явится, может быть, интернет, и люди убачат реальную картину того, что отбывалось у центра Менску, а не только в Менску, и в іншых городах Беларуси. Ну, мы можем спадзявацца, что люди выйдут. Так, сапраўды, выступленні былі в цэлым шэрагу гарадоў Беларусі. Гэта ўсе раённыя гарады, абласныя, нават у Карэлішах. Я сейчас згадую Карэліч, тому што часцяком праз іх ездзіў у Наваградах да бабулі. Віталь, слухай, яшчэ такое пытанне. Ці людзі, з которымі ты размаўляў, яны чакалі прыходу Святланы Ціхановскай, ці яны казалі штосьці пра іншых кандыдатаў, так? Ці яны... Ці ўвогуле падымаўся пытанне лідараў альбо прысутнасці лідара на гэтых пратэстах? Увогуле скажу, что не узгадывали никого. Один сказали, что Лукашенко уже съехал, сховался, вы тут, милиция, стоите и неведомо, кого обороняете. То бок люди вышли просто оборонять свою свободу. Это доказано милиции, что мы такие же белорусы, мы также ходим на работу, также живем, у нас есть семьи, как у вас. То бок там не згадывали ни Тихановскую, ни інших кандидатов. Лукашенко просто згадывали на фоне того, что он вас кинул. Вы милиция, вы тут отдуваетесь за его, неведомо за что. Люди просто вышли стихийно показать свою, напомню, недовольность выниками попереднего, выниками выборов.
Віталій, таксама хацеў Тут не запытацца, было. вось калі ты размаўляў з гэтымі людзьмі, ці было адчуванне, што гэта ўжо перамога адбылася, ці, магчыма, барацьба працягваецца і людзі проста хочуць давершыць гэтыя пратэсты до конца, каб улады ўсё ж таки іх пачулі? Я вот пакуль не ведаю, наколькі была правдивая информация, но пакуль мы были на площади, люди звонили там своим своякам, як могли, и казали, что нібыта Лида, Бересте, Барановичи, Жодина, Пинск, Всё так. АМАП склал там щиты зброю. склал щиты, и люди пробач, казали что- это милиции, что ваши коллеги уже спали зброю, давайте вы супокойтесь. Ну, люди так само не ведали, что відбувається, на них справали неяк донести свою думку милиции, как она перестала выступать супроть народу. Ну, тут треба почати з того, що не була зауважена зброя, в сенсі летальна зброя ні у кого за мапусу. Так, є шераг городов, де... Но она не летальная зброя, так, я скажу, что якраз самым агрессивным был якраз АМАП. Тобто люди з щитами, які там були, ведуть, внутрішні війська, ті, хто, вони були максимально культурними. Я коли здимав Ось і яны Віталю Кобрыне, да прыкладу, склалі гэтыя свае шчыты. Так, былі такія выпадкі, але все ж таки пералік гарадоў трохі меншы, чымся ты назваў. Ну вот такая проблема, что людей нема сувязі, просто люди выходят у надеи на нечто. Телефоны недосяжные, интернету нема, люди просто переговариваются, некие свояки из России им звонят, рассказывают про ситуацию в Беларуси. Это абсурд. То бок улады зрабілі максімальна, каб просто абясточыць людзей ад сувязі, ад інтэрнэту, ад перадачы любой інфармацыі. Але дзякуючы тваёй працы ў тым ліку мы маем пра што казаць і маем пра што разважаць і паказваць людзям. Так. Дзякуй вялікі, Віталь, за гэту размову, дзякуй вялікі за твою працу. Я думаю, перад намі яшчэ шмат цяжкіх, але плённых працоўных дзён. Беражы сябе і спакойна табе дабрацца дадому. Дзякуй вялікі табе за гэтую размову. Віталь Скрыль быў з намі на сувязі з Менску гаспадарства. Таксама паведамляецца, што затрыманне людзей працягваецца. Прынамсі, на вуліцы Ленінградскай былі затрыманыя людзі, а гаспадарства таксама паводле інфармацыі праваабарончага цэнтру «Вясна» на гадзіну начы у Менску і рэгіёнах затрымалі больш за 102 чалавек. Напэўна, гэтая лічба будзе, канешне ж, расці, яна будзе дапаўняцца нейкімі новымі падрабязнасцямі. Мы ўжо бачым фотаздымкі параненых людзей. Гэта вельмі насамрэч уражвае, гэта вельмі уражвае і вельмі непакоіць нас, у тым ліку і тых, хто працуе на месцы падзеяў. Мяне асабіста это ўражвае тым, якой рэакцыі спадзяваліся дарагія праваахоўнікі вось гэтым всім наездам, который мы неаднойчы паказвалі, наездам аўтазака на мірных пратэстоўцаў. Калі яны дамагаюцца таго, каб пратэстоўцы перасталі быць мірнымі, ну то мушу сказаць, што ўсё, напэўна, ідзе ў гэты бок. Бо калі мы прыгадаем іншыя пратэсты, так, былі жорсткія разгоны, былі збіцці, але, прабачце, машинамі в тлум ніхто не в'язджаў. Так, і тым больш не былі задзейнічаныя верталёты па розным дадзеным, акурат такі яны з'явіліся, і гаспадарства чытачы паведамляюць, што верталёты з Менску прыбылі ў Пінск, імаверна, на Палесе перакінутае падмацаванне сілавікоў, бо менавіта ў Пінску, Кобрыні і Барановічах сёння ўспыхнулі самыя гарачыя пратэсты па-за Менскам і абласнымі цэнтрамі, пра што мы гаспадарствам аператыўна паведамлялі на жывую, падчас жывой нашай трансляцыі. Віталь, ты вот пытаўся мяне пра папярэднія выбарчыя кампаніі, а я тебе трохі менш адлеглую мінуўшчыну папрошу зазірнуць. Красавік гэтага года. Ці чакаў ты? Якія былі твае думкі пра гэтую выбарчую кампанію? Я просто згадваю, якія былі тады кандыдаты, і тое, што Гэта было вельмі сумна. І тое, што адбываецца цяпер, я просто не магу паверыць, што за некалькі месяцаў краіна настолькі змянілася. Краіна змянілася літаральна за некалькі месяцаў, і гаспадарства шмат хто з маіх знаёмых, якія раней, так ці інакш, нейтральна ставіліся да ўлады,
уладаў, яны не лезлі ў палітыку, яны не лічылі сябе нейкімі актывістамі альбо палітыкамі, і у размове з імі я, спадарства, даведаўся, што апошняй кроплі альбо, можна сказаць, кропкай невазврату, як кажуць, да, гэта стала паводзіны уладаў падчас каронавірусу. Акурат такі стаўленне Александра Лукашэнкі да сітуацыі з карантинам, гэта пастаяннае хамства, гэта недакладныя лічбы, ці можна сказаць часамі лічбы, якія вызываюць шмат сумнеў ад Міністэрства аховы здароўя. Белсат тады працаваў з розных рэгіёнаў, паведамляў аператыўную інфармацыю, якая ніяк не ўкладалася ў афіцыйную статыстыку і афіцыйнае бачанне гэтай сітуацыі. Я так нагадаю, што мы паведамілі пра другую смерць у той же час, калі Міністэрства аховы здароўя распавядала пра першую у той жа дзень. І праблема не в тым, што расце колькасць захворванняў, яна расце ў большасці краінаў свету. Праблема ў даверы да гэтай інфармацыі, праблема ў тым, што кіраўнік краіны раіць там лікавацца трактарам, гарэлкай, ці там дыхаць свежым паветрам, лазні, дыхаць свежым паветрам, а пасля раіць сядзець дома. Тым часам зноў жа да навінаў мушу хутка адскачыць да навінаў дня сённяшняга. Прадстаўнікі платформы «Голас» паведамляюць, што больш за 80% яе карыстальнікаў, а гэта спадарства больш за 1 мільён зарэгістраваных паводле аўтараў гэтай платформы, больш за 80% тых, хто там зарэгістраваўся, прагаласавалі за Святлану Ціхановскую. Дарэчы, гэтую інфармацыю мы ўжо паведамлялі, напэўна, сказваецца ўсё ж такі наша стомленасць спадарства, таму будзем пакрысе развітвацца з вами. Дзякуй вялікі за тое, што былі з намі цягам гэтых 18 фактычна з паловай гадзінаў. Наша каманда працавала ў складзе 3 груп вядоўцаў. Это былі Вітаўт Сіўчык, Валерый Руселік, Сергей Падсасонны, Ігар Кулей, таксама Всеволод Шлыкаў і Віталь Бабін, але сапраўдныя героі гэта нашы калегі на месцы, тых, хто працавалі ў веры падзеяў, тых, хто бегалі пад светлашумовымі гранатамі, тыя, каго затрымлівалі, которые, не зважаючы ні на што, працягвалі даставляць інфармацыю вам, спадарства, не зважаючы зноў жа на все перашкоды, на все праблемы з сецівам. Спадарства і далей будзем паведамляць. Заўтра спадарства, можна сказаць, сёння, так, а 9 раніцы мы вяртаемся у жывы эфір. Спадарства, заставайцеся з намі, уключайце Белсат і даведвайцеся самыя апошнія падзеі. Вся апошняя інфармацыя будзе збірацца. На гэтым зычым вам, спадарства, спакойнай ночы, дабранач і да сустрэчы ў наступных эфірах. Да заўтра і беражыце сябе. Почему все молчат? Я работаю для чего? Для чего я работаю? Чтобы я вот это вот наблюдала? Гляньте, что творится. Он что, убил кого-то? Он ударил кого-то. Ну что это такое? Ну, вы что, с ума посходили? Отпусти его! Я его не держу! Отпусти! Пускай, пусть идет, уходи! Уходи, пусть идет! Отпусти его! Да он лежит, скорую вызывает, тихо. Он же вам сказал. Позови скорую! Почему людей завели? Если ему плохо, молодой парень. Переверните. Переверните на спину. Братья! Скорую! Братья!
Отойдите! Врача! Из вас окажем, врача, врача, пожалуйста! Убийцы без номера ездят! Фашисты! 41-й год! Врач... Снимаем. Ого. Они случайно тут походу. Да. Нечаянно мимо проезжал. Вот сейчас. Не думал, что доживут. А хер его знает, блин, он уж там лежит и лежит. Снимай! Конечно, камера бы сейчас была не лишняя. Бля, еще что, грузить его будут, блядь, в эту хуйню? Сейчас разберемся.
Боже мой. Треба Максу сказати. Что с телефоном? Ты знаешь? Нет? Да, Света, стекло гранат. Вот, это уже пошел экшон. Ёлки зеленые. Корочи. Обратите внимание, там еще дофига народа. Вот там вот. Большой скоростью ехать в толпу. Реально практически он убил человека. Он убил человека.
Я закричала, что ли? Я закричала, что ли? Они сейчас
Это они кидают. Автозака. Кузьмич! Молодец! Кузьмич, молодец! Ну как вы будете смотреть в глаза своим детям, своим внукам? Вам не стыдно, люди? Вам не стыдно? Как вы будете им смотреть в глаза? Объясните. Лучше, чем вы. Что вы говорите? У вас у самих дети-то есть, скажите. Что вы придете, скажете им домой, когда придете? Позор. Просто позор. Прорвался автозак. Да, бутылки в него. А что, он сбил кого-то или что? Они кидаются в него. Это они кидают с автозака.
Видишь? журбаці, як у болоті, де безконці, а солодді ми, як звери ўжо без веры.